Кнігі без літар. Беларускія аўдыёкнігі ад інтэрнэт-бібліятэкі «Камунікат». Паэт кахання і смерці. Усё далей ад нас адыходзіць эпоха рамантычнага беларускага адраджэння пачатку 20-го стагоддзя. Колькі было запалу, колькі жадання дапамагчы свайму народу людзьмі звацца, колькі гераічнай самаахвярнасці. І там, сярод беларускіх адраджэнцаў, пачэснае месца займае Максім Богданович. Нарадзіўся Максім Богданович 9 снежня 1891 года ў Менску. Бацька Максіма, Адам Адольф Богданович, паходзіў з сям'і прыгоннай дворні мястэчка Халопенічы. Але дзякуючы фенаменальным здольнасцям, цудоўнай памяці, матэматычнаму, літаратурнаму, аратарскаму таленту і вялікай жыццёвай энергіі сам здолеў пракласці сабе дарогу ў жыцці. Пасля заканчэння нясвіжскай настаўніцкай семінарыі і працы ў каляменскіх вёсках, у час, калі нарадзіўся Максім, ён працаваў загадчыкам першай менскай прыходскай вучэльні. Ён захапіўся збіраннем і вывучэннем беларускага фальклору, этнаграфіі і зрабіў немалы ўнёсак у нашу навуку, адначасова займаўся асветніцкай і падпольнай рэвалюцыйнай працай. У будынку вучэльні на другім паверсе, дзе была кватэра Богдановичаў, і нарадзіўся Максім. Маці Максіма, Марыя з дому Мякотаў, таксама была адукаваная, высокай культуры жанчына. Яна паходзіла з дарэшты збяднелай сям'і, якая мела святарскія па бацьку і шляхецкія па яе маці карані. Бацька яе, дробны чыноўнік у ігумене, памёр вельмі рана, і яе здалі ў менскі дзіцячы прытулак. Там яна была заўважаная і ўзятая на выхаванне менскай губернатаршай. У гэтай сям'і яна атрымала выхаванне і здолела развіць свае творчыя задаткі. Марыя вучылася ў настаўніцкай школе ў Петербурзе, але не скончыла яе, а ў 1888 годзе выйшла замуж за маладога, прыгожага і аўтарытэтнага Адама Богдановича. Гэта была надзіва шчаслівая сям'я, адпаведнае выхаванне Марыі і неўспрымальнасць Адама да жыццёвага бруду, які яму давялося пабачыць, уздымаючыся з ніжэйшых слаёў грамадства, і ягоны невычэрпны аптымізм заклалі моцны падмурак для шчырай любові і несупыннага захаплення адно другім. Максім быў другім дзіцём у сям'і. Адам Богданович так апісвае яго нараджэнне. Няшмат ён прынёс пакутаў сваёй маці, не тое, што старэйшы брат. Усё адбылося вечарам, я даваў урокі ў яўрэйскай рамесніцкай вучэльні, куды і прыехалі па мяне. Тады я прыехаў за кушэркаю, захапіўшы яе па дарозе. Не мінула і паўгадзіны, як незадаволены крык новаз'яўленага чалавечка радасна адбіўся ў маім сэрцы, і спакутаванае аблічча маці стала звычайным і асвяцілася шчасліваю усмешкаю. Але ў Менску сям'я Богдановичаў надоўга не затрымалася. Улетку 92-го года у Адама горлам пайшла кроў, і ён быў вымушаны кінуць настаўніцкую працу і пераехаць у гародню, дзе знайшоў службу ў сялянскім банку. Туды ж у хуткім часе пераязджае і ўся сям'я Богдановичаў. Марыя Богданович выхоўвала дзяцей па навамоднай тады фрэйбелеўскай сістэме. Простыя гульні заўсёды мелі пэўны падтэкст. Яна сама часта шчыра захаплялася імі. Часта, калі Адам Богданович вяртаўся з працы дадому, дык ён з цяжкасцю мог зразумець, дзе бегалі і весяліліся дзеці, а дзе маці. Незвычайная жывасць успрымання, пачуцця і рухаў была асноўнай, выключнай рысай яе натуры. Так ён апісвае сваю жонку.
У гэты час па-за асноўнай працай Адам Богданович з захапленнем вывучае беларускі фальклор, актыўна друкуецца ў гарадзенскай газеце на тэмы педагогікі, фальклору, краязнаўства. У 1895 годзе ён выдае кнігу «Перажыткі старажытнага светасузіранняў беларусаў», якая стала значнай з'явою ў даследаванні беларускага фальклору, звычаяў і традыцыяў беларускага народа. Такія рысы характару Адама Богдановича, як незвычайная працавітасць, жыццёвы рамантызм, літаратурны талент, праявяцца пазней у Максіма Богдановича. Такім чынам ён пацвердзіў тэорыю спадчыннасці, прыхільнікам якой быў ягоны бацька. Максім узяў усё самае лепшае ў сваіх бацькоў. З падзей маленства вельмі важнай і запамінальнай была для Максіма паездка ў 1895 годзе з маткай у вёску Вязе пад Асіповічай да яе сястры Стэфы. Там на некалькі месяцаў дзеці апынуліся ў жывой беларускамоўнай стыхіі, і ці не вязеўскія ўражанні, хай сабе і на ўзроўні падсвядомасці, дапамаглі пазней Максіму вярнуцца да беларускай мовы як да сваёй, роднай. Засталася кранальная перапіска Марыі і Адама Богдановичаў гэтага перыяду. У 1896 годзе сям'ю Богдановичаў напаткала вялікае гора. Пасля нараджэння 4-го дзіцяці Марыя Богданович захварэла на сухоты і неўзабаве памерла. Адам Ягорович цяжка пераносіў смерць любімай жонкі. Калі толькі надарылася магчымасць, ён у канцы 96-го года, баронячыся ад пакутлівых успамінаў і ратуючы дзяцей ад неспрыяльнага, залішне вільготнага клімату, пераязджае ў Ніжні Новгарад. Тут, у глыбіні Расеі, пачынаецца новая старонка ў жыцці сям'і Богдановичаў. Адам Ягорович хутка стаў сваім сярод інтэлектуальнай прагрэсіўнай эліты горада. Ягоныя сябры, лепшы адвакат горада Ланін, дырэктар гімназіі навуковец Шчарбакоў, доктар Залатніцкі. Добрым сябрам Адама Богдановича быў Максім Горкі, чыя зорка толькі ўзыходзіла на літаратурным небасхіле рускай літаратуры. Адпаведна, і Максім Богданович з маленства жыў у атмасферы лепшых традыцыяў прагрэсіўнай інтэлігенцыі, якая бачыла сваё пакліканне ў служэнні народу. Мы можам сабе ўявіць, што ціхія давяральныя гаворкі дарослых пра лёс народа, грамадскія дабрачынныя акцыі, бясконцыя арышты неўгамоннага Горкага выклікалі спачуванне і адчуванне агульнай несправядлівасці ў Максіма. Блізкія стасункі сям'і Богдановичаў з сям'ёй Горкага рабілі больш зразумелым і даступным для Максіма і пісьменніцкае рамяство. У 1899 годзе Адам Ягорович ажаніўся з маладзенькай Аляксандрай Волжанай, роднай сястрой жонкі Максіма Горкага. Такім чынам іхнія сем'і парадніліся. У гэты ж час Адам Богданович вельмі уважліва і рупна займаецца выхаваннем сваіх сыноў, кожны з якіх меў вялікія здольнасці, але любы каштоўны камень патрабуе апрацоўкі, так і дзіцячая душа. Увесь свой немалы педагагічны талент ён аддаваў дзецям, сам вучыў іх пісаць і чытаць, а затым паступова прыадчыняў перад імі чароўны свет казак і эпасаў розных народаў, такім чынам закладаючы падмурак для развіцця мастацкага густу, фантазіі і інтэлекту. Як гэта потым прыдасца Максіму? Літаратурныя падарожжы часта замяняліся рэальнымі выправамі. Часта бацька выводзіў дзяцей на ўзбярэжжы Волгі і Акі, якія зліваліся тут у Ніжнім, браў з сабою падчас сваіх камандзіровак у расейскую глыбінку, вучыў любіць прыроду, назіраць за ёй. Але няшчасце ішло следам за сям'ёй Богдановичаў. Пры родах у гэтым жа 1899 годзе памірае другая жонка Адама Ягоровича. Сына, якога ў памяць пра маці назвалі Аляксандрам, бярэ на выхаванне жонка Максіма Горкага Кацярына. У дзіцячай памяці паэта назаўсёды застанецца маладая цяжарная жанчына з яе трагічным лёсам. Пра гэта ён пазней напіша ў вершы:
Белы крыж, плита, под ёй магіла, мілым кветам рожа зацвіла. Тут калісьці ты, мой друг, спачыла, спарадзіла ў муках і лягла. Максім Богданович будзе яшчэ і яшчэ раз вяртацца ў вершах да таямнічай дзеі прыроды, якая вельмі тонкай мяжою аддзяляе жыццё ад смерці. На ягоных вачах з'явяцца на свет наступныя 4 ягоныя браты ад 3-й бацькавай жонкі Аляксандры Мякоты, роднай сястры яго маці. Вучоба ў гімназіі, калі меркаваць па адзнаках, ішла ў Максіма пасрэдна. Бацька адчыніў перад ім сапраўдны свет па-за сценамі гімназіі, і кола зацікаўлення ў Максіма ляжала там. З аднаго боку гэта было натуральным і заканамерным. Бацька быў даследчыкам беларускага фальклору, меў уласную кніжку, надрукаваў не 1 дзясятак артыкулаў. У ягоным архіве ляжала не 100 старонак запісаў нашых цудоўных песень, казак, абрадаў. Ён чытаў дзецям беларускія казкі, у ягонай бібліятэцы было ці не ўсё, што выйшла на той час па-беларуску і на беларускую тэматыку. Урэшце ён усведамляў сябе беларусам і не саромеўся гэтага. Мы ведаем, што беларуская атмасфера панавала і ў сем'ях сясцёр Адама Богдановича, якія таксама жылі ў Ніжнім Новгарадзе. З другога боку, такое ранняе рамантычнае захапленне беларушчынай, беларускім народам, які на той час уяўляў несвядомы этнаграфічны масіў з туманнымі перспектывамі ў галіне нацыянальнага развіцця, было выклікана ў Максіма і ягонай уласнай акрэсленай пазіцыяй. Думаецца, свет беларускіх уяўленняў яго быў значна шырэйшы, чым лічыцца. Адам Богданович у сваіх успамінах прызнаецца, што ясна памятае сябе з 2-гадовага ўзросту. Натуральна меркаваць, што спадчыная памяць у Максіма была не горшая, а тое далёкае беларускае жыццё было звязана ў яго яшчэ і з балюча прыцягальнай памяццю пра маці. Як адзначае Адам Богданович, свае першыя літаратурныя практыкаванні па-беларуску Максім зрабіў у 10-гадовым узросце. Набыццё ведаў ішло ў Максіма часам разам, а часам паралельна з гімназічным навучаннем, але нягледзячы на сціплыя адзнакі ў гімназіі, ён даволі добра ведаў замежныя мовы, што дазволіла яму пазней стаць адным з самых універсальных перакладчыкаў на беларускую мову. У 4-м класе Максіма нават пакідаюць на 2-гі год. Ішоў 1906 год. Максім захапляецца гімназічнымі сходамі, чытае выданні рэвалюцыянераў-анархістаў, удзельнічае ў гімназічным анархісцкім гуртку і нават бярэ ўдзел у тэрарыстычным акце. Разам з аднакласнікамі пад лесвіцай у гімназіі ўзрывае бомбу, бляшанку з порахам. Да служэння роднаму беларускаму народу канчаткова схілілі юнага Максіма Богдановича першыя беларускія газеты «Наша доля» і «Наша ніва», якія пачалі выходзіць у далёкай Вільні і якія выпісала яму, верагодна па яго просьбе, хросная маці Максіма Вольга Сёмова, што жыла тады ў Пінску. «Наша доля», а затым «Наша ніва», арганізатары і штабы беларускага нацыянальнага руху, светлыя ластаўкі надзеі, утварылі прадушыну для беларускага прыгожага пісьменства, якое шпарка пайшло ў рост. Можна ўявіць, як натхняла беларуская перыёдыка Максіма Богдановича да пісання. Ёсць газета, значыць, будзе магчымасць друкавацца, значыць, творы не зжаўцеюць у стале, а дойдуць да беларусаў і дапамогуць народу ў ягоным нацыянальным і культурным росквіце. Першым творам Максіма Богдановича, надрукаваным у нашай ніве, ліпень 1907 года, было невялікае памерам апавяданне «Музыка». У ім адразу выявілася манера аўтара прыхоўваць пад мастацкай абалонкай твора, выкарыстоўваючы, здавалася, просты сюжэт, пэўны філасофскі падтэкст. Такім чынам, твор рабіўся як бы шматгранным, кожная грань якога была адшліфаваная паэтам і блішчэла непадобна, па-новаму. У далейшым Максім Богданович па-майстэрску адточыць гэтае сваё ўменне.
Немудрагелісты сюжэт музыкі, музыка меў уплыў на людзей, ён ведаў, як трэба граць, каб быць пачутым і зразумелым людзям, але ён памёр, і ў народзе засталася толькі памяць пра яго, але яшчэ прыйдзе час для новых музыкаў, сцвярджае аўтар. Здавалася б, гэта ўсяго толькі апрацоўка народнага падання пра вечнае жаданне шчасця, пра спадзяванне на лепшую долю. Разам з аўтарам мы бачым таксама ў музыку тыя ранейшыя таленты, інтэлектуальныя і палітычныя дзейсныя сілы, якія ў старадаўнія часы мудра парадкавалі жыццё народа, але былі знішчаныя ці перарадзіліся. У тых, хто падмяніў музыку, іхняе гранне нічога людзям не сказала, бо музыка ў свой час усю душу ўклаў у ігру. Адразу ж прыгадаем дудку беларускую Францішка Багушевіча, які пісаў у прадмове да зборніка, што язык і ёсць адзежа душы. Роля палітычных і духоўных лідараў надзвычай важная ў жыцці народа, прыводзіць нас да такой думкі аўтар. Максім Богданович спадзяецца, што з'явяцца дзясяткі новых музыкаў у беларускім народзе, якія дапамогуць яму выйсці з доўгага летаргічнага сну, як выкажацца ён пазней. У 1908 годзе сям'я Богдановичаў пераязджае ў Яраслаўль. Туды па службе перавялі Адама Богдановича, які не даваў ніжагародскаму дваранству і зямельным спекулянтам нажывацца на продажы зямлі. З Яраслаўлем у Максіма Богдановича звязаны асноўны перыяд жыцця і літаратурнай творчасці. Тут распусціцца і заквітнее ягоная дзівосная, нетутэйшая кветка таленту. Тут ён будзе кахаць і пакутаваць, тут ён стане беларускім паэтам. З'яўленне новага беларускага паэта на берагах далёкае Волгі, паводле ўспамінаў тагачаснага сакратара нашай Нівы Вацлава Ластоўскага, была неадназначна ўспрынята нашаніўскімі культурніцкімі дзеячамі. Той-сёй палічыў яго дэкадэнтам, а матывы ягоных твораў неактуальнымі для дэмакратычнага беларускага руху. Частка з першых дасланых паэтам вершаў пайшла ў архіў, ды заступіліся Янка Купала і Сергей Палуян. І своеасаблівасць таленту паэта, ягоную непадобнасць да іншых хутка зразумелі і ацанілі. З 1909 года Максім Богданович рэгулярна пачынае друкавацца на старонках нашай Нівы. Побач з добра адшліфаванымі, але традыцыйнымі для тагачаснай беларускай паэзіі грамадзянскімі матывамі: «Браття, ці зможам грамадскае гора, браття, ці хваце нам сілы». У вершах Максіма Богдановича ажылі чароўныя вобразы беларускай міфалогіі. Усё дзіка, пустынна імшыцца, агністая спёка стаіць, на моху між спелай брусніцы лясун адзінокі ляжыць. У радках паэта закугукалі пугачы, папаўзлі змяіныя цары, заплёскалі русалкі. Усе гэтыя вобразы перасяліліся ў вершы Максіма Богдановича з бацькавай кніжкі «Перажыткі старажытнага светасузірання ў беларусаў», куды яны, у сваю чаргу, трапілі з вуснаў Максімавай прабабкі Рузалі. Так старажытная сямейная традыцыя пераказу паданняў стала агульнанацыянальнай. Але такі, мабыць, чалавечы лёс, што ён патрабуе вялікую плату за ўсё, што даецца звыш. Сцюдзёны подых року сям'і Богдановичаў сухоты патыхнуў і на Максіма. Праявы гэтай хваробы з'явіліся ў яго неўзабаве пасля смерці ў 1908 годзе ад сухотаў старэйшага брата Вадзіма. Дактары прапісалі лячэнне ў Крыме. Лячыўся паэт у пансіёне «Шалаш» недалёка ад Ялты. У вершах Максіма Богдановича з'явіўся тужлівы матыў недалёкай смерці. «Я, больны бескрыдлаты паэт, мо жыцця майго верш ужо спет». Дзе выйсце, хіба ж справядліва паміраць маладым? Максім пачынае шукаць апору, але не знаходзіць яе. Не глядзіць на мяне ясны вобраз Хрыста, над зямлёю імгла, у душы пустата. Урэшце верх бярэ маладосць, прага да жыцця, спадзяванні на лепшае. Увесь 1910 год прайшоў у руплівай працы.
Словарь беларускага наречия Івана Насовіча, яго настольная кніга. Максім шліфуе сваю беларускую мову, упарта працуючы над вершамі, бясконца перапісвае радкі, адточвае думку, вобраз і дасягае праўдзівых вяршыняў. Словы беларускай мовы для яго каштоўныя камяні. Ён малюе словамі, ствараючы яркія і запамінальныя карціны. Вечар на захадзе ў попеле тушыць кучу чырвоных кавалкаў вугля. Ягоныя эксперыменты ў сферы спалучэння гукавых, вобразных і рытмічных радкоў даюць бліскучыя вынікі. Вершы Максіма літаральна напаўняюцца энергіяй жыцця. Панад белым пухам вішняў, быццам сіні аганёк, б'ецца, уецца, шпаркі, лёгкі, сінякрылы матылёк. Дзе там хвароба, дзе там думкі пра смерць, юнацкі задор ды імпэт перапаўняюць бы золата літыя радкі. Здароў марозны звонкі вечар, здароў скрыпучы мяккі снег. Паэт авалодаў майстэрствам стварэння настрою ў вершах. Здаецца, няма такіх пачуццёвых эмацыйных адценняў, якія б ён не мог перадаць у сваіх творах. Зімовы малюнак у іншым вершы, да прыкладу, набывае зусім іншы каларыт. Шпарка коні імчацца ў полі, сумна бомы гудзяць пад дугой. Захапленне Максіма Богдановича класічнымі формамі паэзіі знаходзіць увасабленне ў трыялетах і пентаметрах. У гэты час ён актыўна выкарыстоўвае антычныя вобразы са старажытнай грэчаскай міфалогіі. Калі зваліў дужы Геракл у пыл Антея, апелюе да знакамітых старажытных папярэднікаў, бледны, хілы, ўсё ж люблюе твой і мудры і кіпучы верш Анакрэон. І зноў гучаць у некаторых вершах матывы смерці, але ў іх ужо адчуваецца спакой і як бы прымірэнне з наканаваным лёсам. Здаецца, што паэт звыкся з думкаю пра смерць, і асэнсаванне яе пераходзіць з рэчышча пачуццёвага ў рэчышча філасофскае і сузіральнае. Паэт не бунтуе супраць смерці і не лякаецца яе. Ён паказвае і перадае настрой суму і велічы, які заўсёды крочыць побач са смерцю. Скрылась кветкамі ў полі магіла, зарасла бур'яном і травой, і ўжо памяць людская забыла, хто пахованы тут пад зямлёй. Назіранні за жаночай цяжарнасцю можна меркаваць сваёй мачахі і цёткі Аляксандры, загадкавасць нараджэння і таямнічага выспявання жыцця, жаданне зразумець гэта і суперажыванне падштурхоўвае Максіма Богдановича да стварэння вершаў ад імя цяжарнай кабеты ці пра яе, што ўвайшлі ў цыкл кахання і смерць. Ціха ідзеш ты, у нетрах дзіцёнка хадою калышаш, цёмнай і цёплай яму служыш калыскай цяпер. Здаецца, што пад пяром паэта зніклі ўсе перашкоды. Менавіта так развіццё таленту Максіма Богдановича ўспрымаецца як няўхільнае пераадоленне перашкодаў. І вось ужо няма такога малюнка, сюжэта, пачуцця, лёгкай змены настрою, стану душы, што ён не здолеў бы пераўвасобіць у верш. Максім Богданович, сам не ведаючы таго, стаў вялікім паэтам, ды і ці здагадваўся пра гэта ўвогуле хто-небудзь у той час. Шмат папрокаў атрымаў ад біёграфаў Максіма Богдановича бацька паэта. Маўляў, не праяўляў належнай цікавасці да творчасці сына, не падтрымаў ягоны талент, а пасля сканчэння гімназіі не дазволіў Максіму паехаць вучыцца на філолага ў Пецярбург, каб там вывучаць беларусіку прафесійна. Гэтыя папрокі засноўваюцца на успамінах самога Адама Богдановича. Роля бацькі Максіма бачыцца мне зусім іншай. Ён зрабіў усё, каб сын атрымаў самыя шырокія веды і займеў магутную гуманітарную базу, на якой далей развіваўся талент Максіма. Ягоныя грамадскія погляды і жыццёвая пазіцыя, кола знаёмых і надзвычайная працавітасць дадатна паўплывалі на фармаванне Максіма. Адам Богданович даў магчымасць сыну спакойна вучыцца, жыць, не думаць пра кавалак хлеба і займацца сваёй улюбёнай справай.
Што ж да Петербурга, то бацька не пусціў туды сына, найперш беручы ў разлік неспрыяльны для яго здароўя клімат. Гэтым самым Адам Ягорович фактычна працягнуў жыццё Максіму. Нягледзячы на ўсю сваю стрыманасць і замкнутасць, якраз да бацькі хадзіў Максім дзяліцца сваімі ўражаннямі аб развіцці беларускай літаратуры, а тое, што бацька не лічыў літаратурныя заняткі сына паважнай справай, дык жа ведаў, што гэта не дасць Максіму хлеба. А перспектывы беларушчыны былі тады значна больш цьмянымі, чым цяпер, але ў іх безаглядна верыла беларуская моладзь у Вільні і Менску, і, што важна для нас, непахісна верыў Максім Богданович. У чэрвені 1911 года Максім заканчвае гімназію і па настойлівых просьбах бацькі паступае ў Яраслаўскі юрыдычны ліцэй. А на лета едзе ў Беларусь, куды яго запрасіла рэдакцыя нашай Нівы. Ён спыняецца на некалькі дзён у Вільні, дзе адбыліся надзвычай важныя для Максіма гутаркі аб перспектывах беларускага адраджэння з Вацлавам Ластоўскім, Іванам ды Антонам Луцкевічамі. Максім Богданович напоўніцу дыхае рамантызмам беларускага рэнесансу. Максім жыве ў рэдакцыі нашай Нівы, захапляецца калекцыяй старажытнасцяў, сабраных Іванам Луцкевічам. Яго ўражвае старая Вільня. Ён гуляе па старажытных вулках Вільні, любуецца вострай брамай, прыслухоўваецца да вечных гукаў і шорахаў у старым горадзе, чуйна ўпітвае атмасферу, запамінае бытавыя сцэнкі і зноў шукае і знаходзіць праявы жыцця і смерці ў старой беларускай сталіцы. Затым паэт едзе адпачываць да дзядзькі Луцкевіча ў Вацлава Лычкоўскага, які меў маёнтак побач з вёскай Ракуцёўшчына на Маладзечаншчыне. На цягніку ён дабіраецца да станцыі Вуша, а затым на брыдцы паўз Красненскі касцёл, які яшчэ стаяў у рыштаваннях, праз Пакроўскую царкву яго вязуць у маёнтак. Маляўнічыя мясціны Ракуцёўшчыны, ляскі і лагчыны, крынічка, якая бруіла непадалёк, вясёлая дзявоцкая кампанія. Там у гэты час таксама адпачывалі маладыя сваячкі гаспадара Ядвіга Русецкая і Эмілія Шабуня, беларускія песні, якія спявалі сялянкі, ідучы паўз маёнтак па дарозе ў Ракуцёўшчыну, народны побыт далі Максіму магутны штуршок для творчасці. Яны надалі яму аптымізму і энергіі на доўгія гады. Упершыню, будучы ўжо дарослым, не па кніжках і пераказах бацькі і цётак, ён спаткаўся з Беларуссю, дзеля якой ён жыў і пісаў, якой ён так палка жадаў дабра, і гэта была тая Беларусь, як ён сабе яе ўяўляў. Усё лета пражыў Максім Богданович у асобнай невялічкай хатцы, якая стаяла непадалёк ад галоўнага будынка і якую яму выдзеліў гаспадар, зважаючы на ягонае здароўе. Там цудоўна пісалася, у вокны шаргацела голле сліваў, пасярэдзіне двара раскашаваў вялізны цёмна-зялёны куст бэзу. Адбыўся своеасаблівы паэтычны выбух. Віленскія і ракуцёўскія ўражанні вершамі выліваліся на паперу. Ён стварае гарадскі цыкл вершаў «Места», хіба што самы паэтычны цыкл вершаў пра горад у беларускай літаратуры, прысвечаны вялікай Вільні, духоўнай метцы беларусаў. Вулкі Вільні зіяюць і гулка грымяць, вір людскі скрозь заліў паясы тратуараў. Вільня літаральна зачаравала Максіма, ягоная беларушчына паўставала тут на магутным гістарычным падмурку, дзе кожны камень быў знітаваны з нашай гісторыяй. А завернеш у завулак, ён цесны, крывы, цёмны шыбы глухіх старасвецкіх будынкаў. Вельмі ўразіў Максіма касцёл святой Ганны. Паэт-штукар захапіўся архітэктурным штукарствам сваіх продкаў і не мог не выказаць сваё захапленне. Каб залячыць у сэрцы раны, забыць пра долі цяжкі глум, прыйдзіце да касцёла Анны, там знікнуць з цені цяжкіх дум.
Не маглі забыцца ў Ракуцёўшчыне і тыя памяткі беларускай старажытнасці, якія паэт убачыў у Вільні ў зборы Івана Луцкевіча, а таксама мройныя на ўсю ноч размовы з сакратаром нашай Нівы Вацлавам Ластоўскім пра славутую мінуўшчыну Беларусі. Хіба можна было паверыць, што краіна, якая мела такую гісторыю, не ўзнімецца з заняпаду? Максім думае пра ўсё гэтае ў Ракуцёўшчыне і стварае яшчэ адзін з лепшых сваіх цыклаў вершаў «Старая Беларусь». І загучаць размераныя радкі: «Вось псальма слічная, як той алень шукае, крыніцы чыстай, так шукаю Бога я». У гэты цыкл уключаны і слуцкія ткачыхі, ці не адзін з самых дасканалых твораў Максіма Богдановича. Верш захапляе не толькі адточанасцю думкі і вобразаў, сапраўды беларускай інтанацыяй і гэткім жа спакойным, светлым, журботным настроем. Ён адначасна і гістарычны, і патрыятычны, і вельмі душэўны, асабісты. Паэт бачыць вытокі красы, мастацтва ў непазбежнай ахвярнасці. Дзяўчаты ткаллі, узятыя ў няволю дзеля красы, яе служкі, іхнія пакуты, плата за стварэнне красы. Шчаслівы і задаволены чалавек, няздольны да вышэйшага духоўнага ўзлёту. Максім Богданович, творачы красу, на сабе адчуваў цяжкую працу перапісчыка і ткача. У Ракуцёўшчыне паэт напісаў таксама дзве невялікія паэмы. У вёсцы абразок з убачанага вясковага жыцця з апісаннем самой Ракуцёўшчыны. З абох бакоў крывой і вузкай вулкі хаты стаялі, шэрыя, струхлеўшыя, як латы, віднеліся ў сценах сляпыя вокны іх, і аж чарнелася салома стрэх гнілых. І Вераніку. Падставай для яе з'яўлення было каханне Максіма да Ганны Какуевай, сястры ягонага аднакласніка па Яраслаўскай гімназіі Рафаіла Какуева. Частка Максімавай душы ўвесь гэты час заставалася ў Яраслаўлі. Паэт аб'яднаў гэтыя паэмы ў цыкл «Мадонны» і прысвяціў яго Ганне. Неспатольнае жаданне паэта ва ўсялякіх праявах жыцця знайсці прыгажосць і адбіць яе ў сваіх творах, і ў васьмігадовай дзяўчынцы, і ў абліччы каханай ён бачыць рысы рафаэлеўскай Мадонны, ён бачыць несмяротную прыгажосць, краса захапляе яго больш за ўсё, краса падаецца паэту самаіснаю і самадастатковаю. Каханне да Ганны, з думкаю, пра якую ён зноў прыехаў у Яраслаўль, засталося безадказным. Супраць цётка Ганны, якая яе выхоўвала, бо маці Ганны памерла ад сухотаў. Гэтую ж няўлоўную пячатку смерці цётка бачыць на чале Максіма. Максім спрабуе супраціўляцца і пратэставаць, натуральна, у вершах. Вашай цётцы, здаецца, вельмі прыемна рабіць обыск у маім сэрцы. Ганна, старэйшая на год за Максіма, з'язджае на вучобу ў Петербург. Ён застаецца ў Яраслаўлі і падчас расстання, сумуючы па ёй, напіша поўны пяшчоты раманс «Зорка Венера». Тая зорка, якая ў ягонай палкай фантазіі і магла б аб'яднаць яго і такую цяпер нерэальную, амаль што ўяўную каханую. Увесь 1912 год праходзіць у паэта ў рупнай працы, яшчэ свежыя ўспаміны пасля наведвання Беларусі, і душа ягоная канчаткова перасяляецца туды. Даўно ўжо целам я хварэю і хвор душой, і толькі на цябе надзея, край родны мой. Хвароба не адыходзіць, і паэт шукае трагічныя праявы смерці ў прыродзе. Ён спрабуе знайсці красу і ў смерці. Падаюць вішня ў цвяты, і разносіць іх ветер халодны, снегам у чорную гразь падаюць вішня ў цвяты. У гэты ж час ён стварае цыкл вершаў «Каханне і смерць». Ідзе падрыхтоўка да першага зборніка вершаў, які па замыслу паэта павінен быў пашырыць далягляды адроджанай беларускай паэзіі ў некалькіх напрамках. Адзін са шляхоў пераклады, якія мусілі паказаць, што беларуская мова здатная на перадачу самых разнастайных і далікатных пачуццяў.
Таму для перакладу Максімам былі абраныя вершы аднаго з самых тонкіх лірыкаў сусветнай паэзіі і ягоных любімых паэтаў, французскі паэт Поль Верлен. Ягоныя вершы натуральна загучалі ў перакладзе на беларускую мову. Узровень таленту Максіма Богдановича узняў пераклады на вышыні высокамастацкіх арыгінальных твораў. Раяль цалуе тонкая рука у час вячэрні шэра-ружаваты, і на крылах цішэй ад ветерка у паветры мяккім пекным паплыла ты, пужліва песня, і срэдь комнат хаты шчэ доўга веяў пах, як ад цвятка. Найбольш выразна ягоныя магчымасці ў гэтым накірунку праявіліся ў вершах, напісаных адметнымі паэтычнымі формамі. Сам паэт пісаў, што працуючы над даўнейшымі формамі верша, ён мае на ўвазе не толькі іх красу, але і жаданне прышчапіць да беларускай пісьменнасці здабыткі чужаземнага паэтычнага труда, памагчы атрымаць ёй больш еўрапейскі выгляд. Пераважна сялянская беларуская мова, адлітая ім у класічных формах, заіскрылася прыгажосцю і выкшталцонасцю і ў такім выглядзе выходзіла на еўрапейскі абсяг, што і ставіў сабе за мэту паэт. Хацеў я давесці здатнасць нашай мовы да самых строгіх вымог вершаванай формы. У наборы апрабаваных ім паэтычных формаў ёсць трыялеты, санеты, пентаметры, рандо і тэрцыны. У 1913 годзе паэт напісаў, па яго словах, шмат вытанчаных вершаў. Ён зноў вяртаецца да сваёй улюбёнай тэмы смерці і кахання. Год пачынаецца няўдала, ён хварэе на запаленне лёгкіх, ляжыць у ложку з тэмператураю і піша: Амур і сумны і прыгожы стаіць з павязкай на вачах ля склепу, часам лёгкі пах сюды даносіцца ад рожы. Паўсюль крыжы, вянкі, чаго жа тут, дзе магілы, сцені, прах, амур і сумны і прыгожы стаіць з павязкай на вачах. Максім шукае тую сілу, якая магла б перамагчы смерць. Можа, гэта каханне? Можа быць, можа. Думкі пра Ганну Какуеву не пакідаюць яго. Яна ў далёкім Пецярбургу, а ён стварае кранальны эпілог да паэмы «Вераніка», напоўнены невымоўным смуткам і адначасна светлай і ціхай радасцю. Чым болей сходзіць дзён, начэй, тым імя мілае вышэй. Аддаленасць Максіма Богдановича ад штодзённых клопатаў беларускага нацыянальнага жыцця дапамагала яму засяродзіцца на грунтоўнейшых і адвечных пытаннях, адно з якіх выклікала вялікую дыскусію ў нашай ніве. Што важней у творы форма ці змест? На гэтае пытанне чарговы для сябе раз паэт спрабуе адказаць у апавяданні «Апокрыф». Нашто каласы, калі няма васількоў, пытаецца ён вуснамі Хрыста. Краса, сцвярджае паэт, не патрабуе апраўдання і мэтазгоднасці, бо сама краса і ёсць той спажытак для душы. Яшчэ больш выразна на гэты конт выказаўся Максім у апавяданні аб іконніку і залатару. Не тое, што майстар малюе, а толькі тое, як ён гэта робіць, толькі здольнасці, улежнасць яго могуць малюнку хвалу і каштоўнасць надаваць. Пазіцыя Максіма Богдановича была надзвычай важная для вызначэння шляхоў, па якіх развівалася тагачасная беларуская літаратура. Па вялікім рахунку, кожная літаратура ў свеце цікавая сваім агульнакаштоўным элементам, красой, прыбранай у нацыянальную вопратку, прасякнутай нацыянальным духам. Гэта і спрабаваў давесці Максім Богданович, але рэаліі драматычнага жыцця беларускага народа тым не менш не абміналі і яго. Развагі пра красу натуральна мяжуюцца ў паэта з разуменнем, для каго і на якой мове ён піша. Ён не баіцца ў сваіх творах сурова і з горыччу кінуць: «Народ, беларускі народ,
Ты цёмны, сляпы, быццам крот, табою ўсягды пагарджалі, цябе не пушчалі з ярма і душу тваю абакралі, у ёй нават мовы няма. У гэтым жа 1913 годзе выйшаў крытычны артыкул Максіма Богдановича «За 3 гады», у якім ён спрабуе вызначыць узрост вартасці твораў нашых пісьменнікаў. Ягоныя крытычныя заўвагі і аналіз становяцца больш дакладнымі, ён даволі аб'ектыўна ацэньвае тагачасны стан беларускай літаратуры. Бясспрэчна, што крытычныя ацэнкі даваў чалавек, шчыра зацікаўлены ў развіцці беларускага прыгожага пісьменства. У кастрычніку 13-го года ён хварэе зноў, але паэт спакойны, ён ужо вызначыў сваё месца ў гэтым свеце. Няяркая маленькая вясёлка, праз гэта ты і даспадобы мне, бо я адну з табою долю маю, зіяць ледзь бачна ў сіняй вышыне. Прыкладна ў гэты час у Яраслаўль з Ніжняга Новгарада ў госці прыязджае стрыечная сястра Максіма Ганна Гапанович, ці як яе звалі сваякі, Нюта. З ёй у Максіма Богдановича былі цёплыя сяброўскія адносіны, якія, можна лічыць, знаходзіліся на мяжы захаплення. Нюце Максім прысвеціць некалькі вершаў. А на пачатку 1914 года да Максіма прыходзіць вялікая радасць. У Вільні выйшла кніжка ягоных вершаў «Вянок», складзеная пры ўдзеле Вацлава Ластоўскага. Кніга атрымалася адной з самых удалых за ўсю гісторыю беларускіх вершаваных зборнікаў. Свежасцю зместу, дасканаласцю формы здзіўлялі чытача змешчаныя ў ёй вершаваныя цыклы. Цыкл у зачараваным царстве утрымліваў вершы, у якіх былі перапрацаваныя фальклорныя вобразы беларускай міфалогіі і вершы, прысвечаныя прыгажосці беларускай прыроды. Гэта была Максімава Беларусь змяінага цара, вадзянікоў і лесуноў, пастаральных летніх краявідаў і сумных восеньскіх пейзажаў, зімовых туманоў і вясновага трымцення матылька. Гэта была прывідная і прынадная Беларусь, якая зачаравала ягонае сэрца сваёй вонкавай і глыбіннай прыгажосцю. Нізка вершаў з гукі бацькаўшчыны была ягонай першай спробай апрацаваць фальклорныя песенныя матывы, часам наследуючы фальклорныя сюжэты, часам укладаючы свой, важны для паэта змест у фальклорную форму верша, адвечным беларускім сумам павявае ад згукаў бацькаўшчыны. У цыкле «Старая Беларусь» сабраныя вершы, прысвечаныя славутай беларускай мінуўшчыне, а ў цыкле «Места» сучаснаму для паэта каменнаму гораду. У думах і вольных думах аб'яднаныя разнастайныя па стылі і тэмах вершы, якія сапраўды падобныя на разнастайныя думкі простага, слабога, а часам і вельмі моцнага чалавека, які жыве ў гэтым свеце. А цыкл «Старая спадчына» аб'яднаў вершы, напісаныя разнастайнымі формамі вершаскладання і 5 перакладаў. Заканчваюць зборнік 2 паэмы «У вёсцы» і «Вераніка», аб'яднаныя ў адзін цыкл «Мадонны». І хаця сам аўтар бачыць «Вянок» не зусім такім, як ён жадаў бы, у прыватнасці ў зборнік не ўвайшоў у цыкл вершаў «Каханне і смерць», але няма межаў дасканаласці. Антон Луцкевіч у першай рэцэнзіі на «Вянок» дае вельмі высокую ацэнку зборніку, даводзячы, што гэта праўдзівая перла ў беларускай паэзіі. Ён ці не першы з сучаснікаў не шкадуе смелых эпітэтаў і параўнанняў. І як у летні гарачы дзень у крыстальна чыстай крынічнай вадзе асвяжаецца нашае цела, так асвяжае душу паэзія Максіма Богдановича. У жніўні 1914 года пачалася Першая сусветная вайна. У велізарную крывавую бойню былі ўцягнутыя і славянскія народы. Яны ваявалі па розныя бакі фронту. Канчаткова была пахавана ідэя славянскага адзінства і без таго падарваная папярэднімі войнамі на Балканах паміж паўднёвымі славянамі. Сучаснікі гэтых падзеяў адчувалі, што вайна магла прывесці да змены еўрапейскіх межаў і ўтварэння самастойных славянскіх дзяржаў.
Максім Богданович здаўна цікавіўся жыццём славянскіх народаў. Ён на прыкладзе гісторыі роднасных беларусам народаў шукаў шляхі і паралелі нацыянальнага развіцця. Ён быў добра абазнаны ў іхняй культурнай і палітычнай сітуацыі. Ён хутка стварае публіцыстычныя нарысы, якія былі выдадзеныя асобнымі брашурамі: «Чырвоная Русь», «Угорская Русь», «Браты Чэхі», прысвечаныя заходняй Украіне і Чэхіі, якія знаходзіліся ў складзе Аўстра-Венгерскай імперіі. У «Братах Чэхах» паэт адзначае, што ўтварэнне славянскіх дзяржаў вымагае пачуццё звычайнай справядлівасці і што незалежнасць – запаветная мэта цэлага шэрагу славянскіх народаў. Выдатна ведаючы, што і беларусы як народ ідуць па агульным для паняволеных славянскіх народаў шляху, Максім Богданович разумеў, што наступны крок у развіцці беларусаў – гэта незалежнасць. У сваіх артыкулах таго часу ён спрабуе абгрунтаваць, закласці ідэалагічную базу пад гэтую ідэю. У нарысе «Беларускае возрождение» Максім Богданович дае кароткае апісанне тысячагадовай гісторыі Беларусі. Ён адразу размяжоўвае беларускую і расейскую культуру, кажучы, што ў іх абліччы беларускай і рускай культураў перад намі знаходзяцца два самастойных культурных комплексы, якія з самага пачатку раслі і развіваліся незалежна адзін ад аднаго. Максім Богданович лічыць Вялікае княства Літоўскае па сваёй сутнасці беларускаю дзяржаваю, у якой дзяржаўнае жыццё Вялікага княства Літоўскага павінна было праяўляцца ў беларускіх нацыянальных формах. Ён справядліва называе гэты час залатым векам у гісторыі беларускай культуры, адзначаючы, што ўсё гэтае, узятае разам, вылучала Беларусь на адно з першых месцаў паміж культурнага славянства, ставячы яе далёка наперадзе маскоўшчыны, тагачаснае славянскае глухмені, якая жывілася як чужаедная расліна духоўнымі сокамі Белай Русі. Максім Богданович бачыць гісторыю Беларусі ў еўрапейскім кантэксце, называючы яе перадавым фарпостам заходняй Еўропы на ўсходзе. Цікавым падаецца вызначэнне Максімам Богдановичам уніі, якая, на яго думку, з'яўлялася як бы нацыянальнай беларускай рэлігіяй. Падрабязны аналіз развіцця новай беларускай літаратуры з канца 18 стагоддзя і да пачатку 20-га паказвае шырыню ведаў Максіма Богдановича. Ніводнае больш-менш вядомае імя ў беларускай літаратуры не прайшло па-за ягонай увагай. У 1915 годзе Максім Богданович асцярожна гаворыць, што беларускі рух дабіваецца толькі выдзялення Беларусі і Літвы, спаяных эканамічна, геаграфічна ды гістарычна, у абласную самакіравальную адзінку. Ягоныя погляды на дзяржаўнае ўладкаванне беларускіх земляў адпавядаюць поглядам лідараў беларускага нацыянальнага руху ў самой Беларусі. Гэта гаворыць пра ягоную абазнанасць у бягучых справах беларускага адраджэння, у шчыльных сувязях паэта з беларускімі адраджэнцамі і хуткім перайманні ім павеваў новага, хвалюючага для Беларусі часу. Не за гарамі будзе той час, калі беларускія адраджэнцы ў развіццё ідэі аўтанамізму паспрабуюць абвясціць поўную дзяржаўную незалежнасць Беларусі. Ведаючы недахоп ведаў саміх беларусаў пра сябе як пра адзіную супольнасць, народ, у гэты ж час Максім Богданович стварае патрыятычны ліст да простых людзей. У ім аўтар вызначае асноўныя адрозненні беларусаў ад сваіх суседзяў. Жывём мы паміж палякаў і вялікарусаў, народаў моцных, і маем шмат крыўды ад іх. Паэт палымяна заклікае беларусаў захаваць сваю адметнасць. Агляніцеся, усё нашае роднае, беларускае, марнуецца, нішчыцца, знікае, бо яго забіваюць, яго прыглушаюць, ім пагарджаюць, а чужое пануе, пышаецца, мае сабе пашану і павагу. Грамадскія, нацыянальныя праблемы, якімі быў захоплены Максім Богданович у гэты час, не выцясняюць у ягонай душы тонкага лірыка, які спрабуе адбіць у сваіх вершах чалавечыя пачуцці.
Прынадна вочы ззяюць да мяне, чароўна усміхаючыся губы, адкрылі буйныя бялеючыя зубы, ласкавы шэпт гарачай хвалі імкне, кроў к сэрцу маяму. Паэт ужо ведае сваё месца ў беларускай літаратуры. Недарэмна ў вышэйзгаданым нарысе «Беларускае адраджэнне» ён сціпла, але з пачуццём годнасці напіша пра сябе: «У аглядах беларускай літаратуры да імёнаў гэтых двух паэтаў, Купалы і Коласа, прынята далучаць і маё». Ды гэта там, у літаратуры, а ў жыцці ён бачыць сябе іншым. Я непрыкметны шэры чалавек. Свае пачуцці вершы ён параўноўвае з чыстым сокам шэрага клёна, і яны працягвалі ліцца з паэтычнае крыніцы паэта, увасабляючы ягоныя думкі, пачуцці ды памкненні. У 1914 годзе Максім Богданович творча эксперыментуе па стварэнні вершаў беларускага складу. Ён працягнуў свае спробы паэтычнага пераўвасаблення фальклорных матываў, якія адзначаліся ў некаторых вершах вянка, на літаратурным узроўні. Ён піша вершы «Ой, лясы бары ды лугі разлогі», «Цёмнай ноччу лучына дагарала» ды іншыя. Тэарэтычнае абгрунтаванне пераходу ад еўрапейскіх класічных формаў вершаскладання да народных формаў ён выклаў у артыкуле «Забыты шлях», напісаны ім у 1915 годзе. Дасягнуўшы на той час вялікіх вяршыняў у традыцыйным па еўрапейскіх канонах вершаскладанні, Максім Богданович спрабуе абгрунтаваць свае пошукі і скіраваць увагу беларускіх паэтаў на свой родны беларускі шлях, праложаны праз соткі год народнай песеннай працы. Ён разумее складанасць пастаўленай задачы. Распачаць гэтую справу ў паэзіі будзе нялёгка, лягчэй ісці па прабойным дарогам, куды лягчэй пісаць, маючы перад вачыма добрыя прыклады. Паэт выразна падкрэслівае і мэту гэтай працы. Каб улажыць што-небудзь сваё ў скарбніцу сусветнай культуры, каб уліць у нашу паэзію свежыя сокі, каб стаць бліжэй да душы роднага народа. Максім Богданович бачыць два ўзроўні гэтай працы. Першы — прыпадабненне да лепшых узораў беларускага фальклору, другі — вышэйшы, каб зрабіць нашу паэзію не толькі мовай, але і духам і складам твораў чыста беларускай. Ён разумее шкоду празмернага ізаляцыянізму і перасцерагае: мы зрабілі б цяжкую памылку, калі б кінулі тую вывучку, што нам давала светавая, найчасцей еўрапейская паэзія. Але ён бароніць тыя самабытныя і каштоўныя рысы, якія ёсць у беларускай народнай творчасці, і заклікае абапірацца на іх ды ісці далей. Але заносіць толькі чужое, не развіваючы свайго, гэта яшчэ горш, гэта значыць глуміць народную душу. Паслядоўна на працягу наступных гадоў ён здзяйсняе сваю задуму. Вершы беларускага складу, напісаныя ў гэты час, моцна адрозніваюцца ад іншых паэтычных твораў Максіма Богдановича. Яны нагадваюць рупна адшліфаваныя народныя песні, але яны больш індывідуальныя і персаніфікаваныя. Па сваёй арыгінальнасці яны хіба што саступаюць еўрапейскім вершам паэта. Паэт сам адчувае гэта. У вышэйзгаданым артыкуле ён адзначае, што прыпадабненне да фальклору, фальклорная паэтычная стылізацыя — гэта не шлях да шырокага развіцця паэзіі. З гэтай пазіцыі вершы беларускага складу можна ўспрымаць як паэтычныя практыкаванні, падрыхтоўку да нечага большага, да шляху апанавання беларускага духу, які яскрава выразіўся ўжо ў паэме Максіма Богдановича «Максім і Магдалена» і неўзабаве ў 1916 годзе у паэме «Страцім лебедь». На пачатку 1915 года у Максіма Богдановича выспявае жаданне пакінуць бацькоўскі дом і вярнуцца на радзіму. Складанне праектаў пачалося вось ужо таму 2-3 месяцы, пісаў у лісце, пазначаным траўнем 15 года, стрыечны брат паэта Пётр Гапанович.
Надышоў час, калі Максім хацеў вымкнуць з-пад бацькоўскага крыла і пачаць самастойнае жыццё. Ён нудзіцца, перакладае з рускай мовы верш Пушкіна «Сяджу я ў турме за рашоткай гады», але жыццё ідзе сваёй хадою. Летом 1915 года паэт па настойлівых просьбах бацькі, які хваляваўся за слабое здароўе Максіма, едзе адпачываць у стары Крым у пансіянат, дзе знаёміцца з маладой замужняй жанчынаю Клавай. Успыхвае палкае каханне, якое перарастае ў фізічную блізкасць, водгук ад якога дайшоў да нас у напаўстёртых алоўкавых адбітках ды вершаваных радках, напісаных па-расейску. «Забудется многое, Клава, но буду я помнить всегда, как в сердце шипела отрава любви и тоски и стыда». Між тым ішла вайна, некаторыя дзяржаўныя установы з Беларусі былі эвакуяваныя ў Яраслаўль. У 15-м годзе сюды пераводзіцца Менскі настаўніцкі інстытут, з некаторымі студэнтамі якога пазнаёміўся і Максім Богданович. Гэта былі свае беларусы. Між іншым, у гэты час з 1914 года ў Яраслаўскай жаночай гімназіі вучыцца дачка віленскага чыноўніка, у будучым выдатнейшая беларуская паэтка, паслядоўніца богдановіцкай чыстай красы ў паэзіі Наталля Арсеньева. Мабыць, па адных ходніках па ўзбярэжнай Волгі хадзілі тады малады Максім і юная Наталля, не ведаючы адно аднога і не здагадваючыся, што іх навечна звяжа ў гэтым свеце. Пётр Гапанович адзначае, што ў гэты час гіпертрафаванае захапленне асобнымі бакамі літаратуры і занадта заўзятыя адносіны да самастійнай Беларусі без астатку паглыналі ўсе ягоныя клопаты і ўсю ўвагу. Заўвага непрыхільная да захаплення Максіма, але трапная. Ён засынаў і прачынаўся, думаючы пра Беларусь, хаця ўспрымаў жыццё больш разнабакова. Пра гэта сведчаць і вершы пра каханне, напісаныя ім у гэты час. Маладыя гады, маладыя жадання, ні жуды, ні нуды, толькі шчасце кахання. Пра гэта сведчыць і вострае адчуванне маладосці паэтам, жаданне неяк прыпыніць і захаваць гэты стан у сваіх вершах. Усё прайшло, сплыло вадою, моладасць не знікла, не прайшла. Выбрацца на радзіму Максіму Богдановичу ўдалося толькі восенню 1916 года пасля сканчэння юрыдычнага ліцэя. Бацька Максіма Адам Богданович напіша пазней ва ўспамінах: «З трывожным пачуццём я яго адпускаў, але рабіць не было чаго. Радзіма была цэнтрам яго прыцягнення, туды прыцягвалі яго ўсе жывыя інтарэсы і сімпатыі». Прыехаўшы ў Менск, Максім Богданович уладкоўваецца на працу ў камітэт Менскага аддзела Беларускага таварыства дапамогі пацярпелым ад вайны, старшынёй якога быў вядомы грамадскі дзеяч Раман Скірмунд. Гэтым разам Беларусь непрыветліва сустрэла яго. Непадалёку праходзіў фронт, голад, холад, хваробы, смерць, дзясяткі тысячаў бежанцаў, дзеці-сіроты. Вось што ўбачыў тут паэт. Вакол камітэта ў Менску сабраўся ці не ўвесь беларускі актыў. Беларуская палітычная дзейнасць была пад забаронай, і асноўную задачу менскія нацыянальныя дзеячы бачылі ў гуманітарнай дапамозе свайму народу, які незвычайна цярпеў у гэтыя часы. Пасяліўся Максім Богданович на адной кватэры са зметраком Бядулем і ягонымі сёстрамі, харчаваўся ў сталоўцы пры камітэце. У Менску паэт адразу ўключаецца ў беларускую дзейнасць, выступае на вечарынах, дэкламуе свае вершы. Аркадь Смоліч назаве яго адным з ідэолагаў беларускага адраджэння. На творчую працу для паэта заставаўся толькі позні начны час. Слабае здароўе паэта не магло доўга вытрымаць такіх вялікіх нагрузак. З неспадаючай высокай тэмператураю, каўтаючы па начах лекі, Максім Богданович піша паэму з трагічным сюжэтам «Страцім лебедь». Мабыць, сябе ўяўляў ён такім лебедзем, які ўсклаў на свае крылы занадта вялікі цяжар і зараз не вытрымліваў, хутка слабнуў.
Тут, у холодным заснежаным Менску, ствараецца неўміручая пагоня, велічны гімн беларускаму адраджэнню. Сілы хутка зыходзілі, і ў лютым 1917 года беларускія сябры адпраўляюць Максіма Богдановича лячыцца ў Крым. Ён жыве там непрыветлівай вясною без асаблівага догляду, перыядычна ў яго ідзе горлам кроў. Паэт ведае, што жыць засталося няшмат, але ставіцца да гэтага спакойна. Светлы тужлівы настрой працінае ягоныя апошнія радкі. Пролятайте вы дни золотыми огнями, скончу век молоды, облятайте цвятами. Жыццё так хутка заканчвалася і засталося яго зусім на дне, але ніхто не мог забараніць паэту марыць, а можа ўжо і мроіць. Як забудуся сном у сіняватыя ночы, прылятаеш ты ў дом, пазіраеш у вочы. Смерць не палохае Максіма Богдановича. Ён утойвае свой цяжкі стан ад бацькі, які на той час знаходзіўся ў недалёкім Сімферополі, не жадаючы яго турбаваць. Максім не адчувае сябе самотным, ці прынамсі спрабуе сябе ў гэтым пераканаць. У краіне светлай, дзе я умираю, у белым доме ля сіняй бухты, я не самотны, я кнігу маю з друкарні пана Марціна Кухты. Жыццё заставалася для яго светлым, але яно няўмольна прасочвалася, як вада праз пясок. Пасля чарговага прыступу, знясільваючага адкашлівання крыві, да Максіма прыходзіць медыцынская сястра. Яна чым можа дапамагае яму, наведвае яго і заўтра. Ён піша, спяшаецца, кажа, што часу мала, а многае яшчэ трэба паспець. На наступны дзень Максім Богданович памірае ў адзіноце. Яго пахавалі на трэці дзень пасля скону, адпелі ў царкве, рабілі гэта чужыя людзі удалечыні ад Беларусі, якой ён аддаў усё сваё жыццё. Максім Богданович — непрыкметны геній, які як свяча згарэў на алтары бацькаўшчыны, пакінуў пасля сябе найкаштоўнейшы набытак, нязгасную любоў да Беларусі з выключным майстэрствам адбітую ў ягоных творах. Некаторыя стэрэатыпы ва ўяўленні асобы Максіма Богдановича. Гаворачы пра стэрэатыпы ўспрыняцця асобы Максіма Богдановича, працуючы ў музеі, размаўляючы з аматарамі ягонай паэзіі, а часам нават і з даследчыкамі, увесь час даводзіцца сутыкацца з так званаю праблемаю бацькоў і дзяцей. Я заўсёды расчароўваю суразмоўцаў, адказваючы, што, на маю думку, ніякай такой праблемы не было. Як жа, здзіўляюцца яны, Адам Богданович не разумеў свайго сына, ягоныя зацікаўленні беларушчынай былі чужымі для бацькі. Урэшце аб іх разладзе гаворыць і адзінокая смерць паэта. Вялікім містыфікатарам гэтай прычыны рызыкну назваць Міхася Стральцова, які стварыў эсэ «Загадка Богдановича» і запусціў у свет не адзін мастацкі міф. Бясспрэчна, таленавітае эсэ перавыдаецца, а разам з ім і мастацкія версіі, прафесійна абгрунтаваныя аўтарам. «Не будзем перабольшваць», – пісаў аўтар у сваім эсэ, але ягоная фантазія не раз сягала далей рэальных межаў. Гэта датычыць і адносінаў Максіма з Нютай Гапанович, і міфа аб надзвычайнай цнатлівасці паэта, і ўрэшце аб стасунках Максіма з бацькам. Адгалоскі гэтых уяўных непаразуменняў блукаюць па іншых працах, творах, прысвечаных Максіму Богдановичу. У прыватнасці трэба згадаць успаміны Ганны Кіпрыянаўны Валасовіч, якую ў сваю чаргу цытуе Міхась Стральцоў, якая адкрыта піша: «Адам Ягорович належным чынам не ацаніў таленту і значэння Максіма, інакш, не зважаючы ні на што, ён павінен быў дапамагчы Максіму паехаць вучыцца ў Петербург». Паспрабуем разабрацца, ці так гэта было.
У сваіх успамінах Адам Богданович не раз выказваў прыхільнасць да тэорыі спадчыннасці, мяркуючы, што ўсе асноўныя рысы характару, разумовыя здольнасці, урэшце талент дзеці атрымліваюць у спадчыну ад сваіх бацькоў ці трохі далейшых продкаў. Што датычыць Максіма ў прыватнасці, дык ён называе ягоную маці Марыю Апанасаўну, адметнай рысай натуры, якой, па ягоных словах, была незвычайная жывасць успрыняцця, пачуцця і рухаў, а таксама сваю бабулю, прабабку Максіма Рузалю, цудоўную апавядальніцу народных казак. Адам Богданович сціпла замоўчвае сваё імя і сваю ролю ў станаўленні Максіма як асобы, бліжэй пазнаёміўшыся з ягоным жыццяпісам, а гэта сталася магчымым пасля поўнай публікацыі ягоных успамінаў у часопісе «Нёман» за 94 год, ды супаставіўшы іншыя факты з ягонага жыцця, прыходзіш да высновы, у гэтым выпадку тэорыя спадчыннасці пацвярджаецца жыццём. Калі чытаеш успаміны Адама Богдановича, дык кідаецца ў вочы ягоная фенаменальная памяць на падзеі са свайго дзяцінства, пачынаючы з вельмі ранняга ўзросту. «Я памятаю сябе з 2,5 гадоў, а можа быць і з 2, згадвае ён. Можа, у гэтым і заключаецца адна з крыніцаў, што жывіла феномен Максіма Богдановича, які пакінуў Беларусь у 5гадовым узросце, а ў 4 гады ў вязі, гасцюючы з маці ў сваёй цёткі Стэфы, нахватался беларускіх славечак. Ці не звёз ён з гародні ў Ніжні Новгарад з сабою цэлы свет, чароўны і захапляючы, як заўсёды гэта бывае ў дзяцінстве, які так і не сцёрся з часам і паслужыў менавіта тым магнесам, які прыцягнуў Максіма да Беларусі. Гаворачы пра працэс засваення Максімам беларускай мовы, Адам Богданович пытаецца, які з паэтаў, што ўсмакталі беларускую мову з малаком маці, уздымаў гэтую цяжкую, крапатлівую і марудную працу. Ён зазначае, што ў працы ён, Максім, быў настойлівы і упарты. Калі ён ставіў перад сабой якую-небудзь мэту, ён цвёрда і няўхільна імкнуўся да яе здзяйснення. У поўнай меры гэтую ж рысу характару можна ўбачыць і ў Адама Богдановича, які з дваровага хлопчыка, дзякуючы сваёй упартасці і працы, выбіўся ў кола асветнікаў, інтэлігентнейшых людзей свайго часу у шэрагі інтэлектуальнай эліты. Матэматычныя здольнасці Адама Богдановича, які большую частку свайго жыцця, як мы ведаем, праслужыў у банку, наймацней выявіліся ў Льва Богдановича, але Максім, чалавек бясспрэчна філалагічнага складу, тым не менш паспяхова ўжываў матэматыку ў сваіх даследаваннях вершаскладання. Змітрок Бядуля згадываў пра Максіма, што ён меў спецыяльны тоўсты сшытак, які цалкам быў запоўнены матэматычнымі вылічэннямі і іерогліфамі, узорамі розных размераў вершаў. Больш падрабязна пра гэта піша Вацлаў Ластоўскі. Ён шукаў матэматычна правільнага і вернага спосабу ацэны твораў і прыйшоў да вываду, што такі спосаб можна знайсці, калі разлажыць твор на паасобныя абразы, звароты, словы. Раўняючы творчасць двух аўтараў, трэба падлічыць суму створаных абразоў, зваротаў і думак кожнага ў аддзельнасці, і цыфравая розніца пакажа стасункавую вышшасць або нішчасць аднаго і другога аўтара. Адам Богданович быў надзелены выключнай прыроднай памяццю. Ён успамінае: «Пры маёй здольнасці хутка запамінаць, нават не завучваючы, як звычайна завучваюць на памяць, 2-3-4 прачытанні ў голас і гатова». Да канца 70-х гадоў і пачатку 80-х гадоў адносіцца галоўным чынам той вялізны запас завучаных на памяць вершаў і паэмаў, якія ў бальшыні я памятаю і цяпер. Запас быў такім вялізным, што я з поспехам мог бы вытрымаць спаборніцтва з любым апавядальнікам, а ў інтэлігенцкіх колах я не сустракаў супернікаў. А цяпер прыслухаемся да ўспамінаў сяброў і знаёмых Максіма Богдановича. Аляксей Залатароў згадвае, ён любіў чытаць заўсёды на памяць вершы Блока, Белага, Мураўскай і чытаў заўсёды вельмі добра, усхвалявана і стрымана разам.
Мікалай Агурцоў дапаўняе, здавалася, не было якога-небудзь значнага верша, якога ён не ведаў на памяць. І ўрэшце ў Дыядора Дзябольскага чытаем, памяць яго была рэдкасная, прачытаўшы 2, самае большае 3 разы вялікі верш, ён ужо добра яго запамінаў. Дык ці ж не бацькава памяць была ў Максіма? Можна згадаць і пра больш дробную фамільную рысу, як называе яе Адам Богданович, любоў Максіма да кніг. Абодва Богдановічы імкнуліся да нефармальнага, але сутнаснага авалодвання ведамі. У першы год я так захапіўся бібліятэкай, дапяўшы да самых разнастайных кніг, успамінае Адам Богданович пра сваю вучобу ў настаўніцкай семінарыі, што прапусціў каля 400 урокаў, гэта значыць 120 дзён. А ва ўспамінах пра Максіма ён піша, што той лекцыі слухаў нячаста, больш займаўся ў вялікай ліцэйскай бібліятэцы і ў чытальні. Найбольш сканцэнтравана менавіта пра спадчыннае падабенства Адама ды Максіма Богдановічаў выказаўся стрыечны брат Максіма Пётр Гапанович, які жыў у іхняй сям'і і добра іх ведаў. Сын свайго бацькі, напісаў ён пра Максіма, прычым ён меў на ўвазе не толькі добрыя ці благія рысы іхняга падабенства, а менавіта натуру, сукупнасць рысаў, якія ўтвараюць з чалавека асобу. А зараз звернем увагу на тыя рысы асобы, якія набываюцца падчас яе сталення, агульнакультурны ўзровень і кола зацікаўленняў. Усімі прызнаецца той бясспрэчна вялізны ўплыў на фарміраванне агульнакультурнага ўзроўню Максіма Богдановича, які аказаў на яго Адам Богданович. Першыя 3 дзяцей ад шлюбу Адама Богдановича з Марыляй Мякотай вылучаюцца выключнымі здольнасцямі. Выхаваныя на лепшых узорах сусветнай літаратуры, маючы дома да ўжытку вялікую бібліятэку бацькі, атрымаўшы класічную адукацыю ў гімназіі, дзеці Адама Богдановича здолелі развіць свае прыродныя схільнасці да надзвычай высокага ўзроўню. Вялікая тактоўнасць Адама Богдановича ў адносінах са сваімі дзецьмі, прызнанне іхняга права на самастойныя ўчынкі, на ўласную думку, згадаем, да прыкладу, ягоную падтрымку пазіцыі Максіма падчас канфлікту ў Яраслаўскай гімназіі, мелі вялікі ўплыў на іхняе станаўленне як незалежных і творчых асобаў. Зярняты зацікаўлення Максімам беларусікай па вызначэнні Адама Богдановича у той атмасферы, якая панавала ў сям'і Богдановичаў, упала на дабратворную глебу, зборнікі беларускага фальклору, слоўнікі, першыя беларускія кніжкі Дунін Марцінкевіча, Багушевіча. Всё гэта Максім знайшоў у бібліятэцы свайго бацькі. Прыгадаем, якое значэнне для творчасці Максіма мела кніжка бацькі «Пережитки древнего миросозерцания у беларусаў». Цыкл вершаў сапраўдных перлінаў у беларускай паэзіі ў зачараваным царстве, напісаны па матывах паданняў, запісаных Адамам Богдановичам у гэтай кніжцы. Антон Луцкевіч, адзін з першых даследчыкаў творчасці Максіма Богдановича, сцвярджае, параўноўваючы настроі ў вершы «Краю мой родны» з прадмоваю Адама Богдановича да пережыткаў, што і агульныя ўяўленні пра беларускі народ у Максіма Богдановича склаліся пад уплывам кніжкі бацькі. Словы Адама Богдановича аб тым, што ён не перашкаджаў сваім дзецям быць, кім яны хочуць, пацверджаныя жыццём і шмат у чым трагічным лёсам ягоных дзяцей. У пэўныя моманты здаецца, што ён ім аж занадта папускаў, згадаем напружанае жыццё Вадзіма ў Ніжнім Новгарадзе перад смерцю ад сухотаў ці ад'езд Максіма ў Менск. Але мы памятаем, што упартасць – гэта сямейная рыса Богдановичаў, і Адам Богданович добра гэта разумеў. А цяпер звернем увагу на сямейныя ўзаемаадносіны бацькі і сына. Мы можам спаслацца толькі на асобныя фрагменты ўспамінаў, але яны дастатковыя, каб скласці нейкую агульную карціну. Падчас усё больш глыбокага зацікаўлення беларусікай Максім усё далей адыходзіў ад агульных сямейных інтарэсаў.
Гэта тычылася і агульных з бацькам паездак, як згадвае Адам Богданович, ужо ў яраслаўскі перыяд жыцця на пытанне, ці не жадае ён паехаць са мною, ён звычайна адказваў «не», і стылю жыцця Максіма. Жыццё ён праводзіў сіроцкае, ціхае, успамінае бацька Максіма. Тое ж адзначае Ганна Валасовіч. Максім ніколі не бываў разам з усімі, не палуднаваў, не піў гарбаты, заўсёды праходзіў у свой пакой. Пэўна, што тут была вінаватая ягоная хвароба, прымушала яго трымацца падалей ад сям'і, але і праяўлялася прыроджаная сарамлівасць, сціпласць Максіма. Тым не менш, Адам Богданович заўсёды быў у курсе асноўных інтарэсаў Максіма, хаця ён і піша, што заняткі беларусікай адбываліся зусім непрыкметна для мяне і акаляючых, але ў той жа час ён згадвае: «Ясна памятаю ягоную Максіма радасць у абліччы і бліскучыя ад жывога агеньчыка вочы, калі ён убег у мой пакой і паказаў мне надрукаванымі свае вершы». Менавіта Максім знаёміў Адама Богдановича са станам развіцця беларускай літаратуры і ўсяго беларускага адраджэння. Ён адразу прыносіў кніжку, часопіс ці зборнік да мяне, адзінага чалавека, які мог яго зразумець і ацаніць новы твор, каб падзяліцца сваёй радасцю. Пасля паездкі ў Беларусь у 1911 годзе, як згадвае бацька, вярнуўшыся, ён шмат расказваў пра ахвярнікаў беларускай літаратуры, пра тыя цяжкасці, якія яны перажываюць, пра недахоп сродкаў, пра бескарыснае служэнне роднаму слову многіх працаўнікоў, галоўным чынам засяроддзя настаўнікаў, пра Вільню і яе старажытнасць і пра тое ўражанне, якое яна аказала на яго. Вельмі характэрным для разумення стасункаў бацькі і сына з'яўляецца эпізод з успамінаў Дыядора Дзябольскага. У 1916 годзе Максім быў нездаровы і ляжаў апрануты на ложку. Прыйшоў са свайго пакоя Адам Ягорович і, ласкава пагладзіўшы яго густыя, тады доўгія каштанавыя валасы, зачэсаныя назад, любоўна і жартаўліва сказаў «беларускі Гамер». Ці дзяліўся б Максім самымі дарагімі для яго думкамі з чалавекам, які не разумеў бы яго. Пры гэтым трэба ўлічваць скрайнюю сціпласць Максіма, які вельмі паважаў свайго бацьку і стараўся не торгаць яго, як ён лічыў, па дробязях. Для таго, каб закрануць наступнае пытанне, клопат Адама Богдановича пра здароўе сына, нам трэба больш уважліва ўглядзецца ў характар Максіма. Дыядор Дзябольскі адзначае, ён ніколі не бываў на вечарынах у гімназіі, пайсці туды для яго было проста немагчыма, а на які-небудзь танцавальны вечар і ўявіць нельга было. Пра непрыстасаванасць Максіма да побытавых дробязяў піша ў лісце Пётр Хапанович да сястры. Цітоў зазначае, што на сябе ён мала звяртаў увагі. Ён нават не заўважаў, што ў яго старая кашуля і староннія звярталі на яго ўвагу. Пра тое ж піша Змітрок Бядуля. Трэба адзначыць, што здароўя свайго Максім Богданович не шкадаваў, не звяртаў увагу на яду і вопраткі, заўсёды хадзіў у студэнцкай старой вопратцы. І Леанард Заяц уторыць яму. Ён часта не даядае і не глядзіць за сабой, калі гэта лёгка можна зрабіць. Больш падрабязна пра гэта піша бацька. Ён увогуле ставіўся няўважліва да свайго здароўя, не любіў лячыцца. Я павінен быў назіраць за станам яго здароўя, мераць тэмпературу, прымусіць легчы ў ложак, прымаць лекі, харчавацца. Мне ён падпарадкоўваўся, хоць бы і супраць свайго жадання. Такім чынам перад намі вымалёўваецца вобраз вельмі непатрабавальнага, сціплага юнака, які абыякава ставіцца да свайго знешняга выгляду, да бытавых праблемаў і, ўрэшце, да ўласнага здароўя. Вядома, гэта далёка не вычарпальны ягоны вобраз, які на самай справе быў значна больш шматмерным, але пэўна, што ў ягоным партрэце былі і вышэй пералічаныя рысы.
Вось жа ці можна прадбачыць вынікі паездкі Максіма Богдановича на вучобу ў Петербург? Можна, хуткая смерць ад сухотаў. У той час, як дома Максім Богданович знаходзіўся пад бацькоўскім доглядам, але, зразумелая рэч, ён не жадаў увесь час жыць пад бацькоўскай апекаю. Максім сур'ёзна пачаў думаць пра самастойнае жыццё на пачатку 15-го года ў 23 гады. Ён шмат каму казаў пра гэта, але здолеў выехаць з дома бацькі толькі пасля сканчэння вучобы ў ліцэі восенню 1916 года ў 25 гадоў. Пры ўсёй сваёй непрыстасаванасці да самастойнага жыццёвага побыту, хто ўжо мог яго ўтрымаць? Адам Богданович? Хіба што не. Бацька піша: «З трывожным пачуццём я адпускаў яго, але не было чаго рабіць. Радзіма была цэнтрам яго прыцягнення, туды прыцягвалі яго ўсе жывыя інтарэсы ды сімпатыі. Я разлічваў на іх ажыўляльнае дзеянне, прычым ён упэўніваў мяне, што яго ў Менску уладкуюць у сэнсе задавальнення жыццёвых умоваў як мага лепш». І, на жаль, гэтае трывожнае пачуццё спраўдзілася. Як матылёк на агонь паляцеў Максім Богданович на Беларусь, каб канчаткова і бязрадна захварэць і памерці дзеля гэтай сваёй усё паглынальнай любові да бацькаўшчыны. У апошнія месяцы свайго жыцця ў Ялце Максім Богданович заставаўся сабою, бясконца сціплым і непатрабавальным чалавекам. Пятру Гапановичу ён піша: «Бацьку я пра хваробу пісаў без усялякіх падрабязнасцяў. Лячуся, маўляў, у Ялце і ўсё тут, і ты не распісвай». Адам Богданович згадвае: «Ён хаваў ад мяне сваю хваробу і пісаў зусім заспакаяльныя лісты». Недаацэньваць ролю Адама Богдановича ў выхаванні Максіма, ягоным доглядзе, разуменні сына не варта. Гэтая роля была вялізнай. Мала хто з бацькоў даў столькі сваім дзецям, як Адам Богданович Максіму. Ён быў той сцяною, за якой спакойна развіваўся і квітнеў талент Максіма Богдановича, дык будзем яму ўдзячны за гэта. Купала і рэвалюцыя. На купалаўскіх чытаннях, якія праходзілі ў траўні 88-го года і былі прысвечаныя 106-й гадавіне з дня нараджэння Янкі Купалы і 80-годдзю ягонага першага зборніка «Жалейка», беларускія вучоныя і літаратуразнаўцы Олег Лойка і Вячаслаў Рагойша зноў казалі пра даўно наспелую неабходнасць выдання поўнага збору твораў паэта. Яшчэ ў 81-м годзе Рагойша пісаў: «У апошні збор твораў Купалы не ўвайшлі, апроч п'есы тутэйшыя, 79 вершаў і вершаваных перакладаў, 76 публіцыстычных артыкулаў і выступаў, 4 празаічныя пераклады. Некаторыя творы, якія паэт напісаў да рэвалюцыі, а таксама вершы, якія ўслаўлялі Сталіна, не патрапілі ў найбольш поўны сямітомнік ягоных твораў, можна сказаць, з-за неадпаведнасці рэальнага Купалы ягонаму мемарыяльнаму, прынятаму і зацверджанаму вобразу. Няўключаныя і 1,5 дзясяткі вершаў, напісаных у асноўным у 1918-1920 гадах. Манапольная ўлада чыноўнікаў ад купалазнаўства, іхняе імкненне зрабіць Купалу сваім, уціснуць яго ў схему гатовых адказаў аказаліся мацнейшымі за гістарычную праўду. У выніку з творчасці паэта былі выкрасленыя вершы, якія пралівалі святло на важныя аспекты ягонага светаўспрымання і перш за ўсё на адносіны паэта да кастрычніцкай рэвалюцыі. Але што ўсё ж такі там было ў 1918, 19, 20, што пісаў Купала, пра што ён думаў, што казаў свайму народу ўжо тады прызнаны прарок сумлення нацыі?
Тлумачэнні гэтых пытанняў літаратуразнаўцамі і крытыкамі умоўна зводзяцца да 3 пунктаў погляду. Усе яны цікавыя, і кожны мае пад сабой саліднае абгрунтаванне ідэалагічнага, палітычнага ды іншага характару, але праўдзівы толькі адзін. Найбольш распаўсюджанай з'яўляецца думка пра тое, што Купала не зразумеў кастрычніцкай рэвалюцыі. Вось некалькі найбольш характэрных выказванняў. Крытык Іосіф Плашчынскі, 1930 год, часопіс «Узвышша». Ідэалогія Купалы, якая фармавалася падчас нашаніўства і стала яго выражэннем, не вяла на шлях пралетарскай рэвалюцыі, чаму Купала і не зразумеў самой рэвалюцыі, не вітаў яе адразу ваяўніча-радасным гімнам вызваленага. Другі крытык Алесь Кучар, 1932 год, часопіс «Полымя рэвалюцыі». Пралетарскую сацыялістычную рэвалюцыю, яе прысце, тое, што гэтая рэвалюцыя несла сапраўднае вызваленне ўсім нацыянальна прыгнечаным народам, гэта ўсю веліч прыходу новай эры ў гісторыі чалавецтва Купала яўна не зразумеў. Янка Шарахоўскі, 1940 год, праца «Творчы шлях Янкі Купалы». Пасля нямецкай акупацыі неўзабаве наступіла белапольская, зноў пачаліся здзекі і гвалт над беларускім народам. Усё гэта перашкаджала паэту разабрацца ў падзеях, зразумець, што далейшае развіццё ягонай паэзіі цалкам залежыць ад таго, наколькі ён здолее быць выказнікам не толькі агульнадэмакратычных патрабаванняў народных масаў, але і выразнікам сацыялістычных тэндэнцый барацьбы працоўнага класа, песняром сацыялістычнага пераўтварэння грамадства. Яўген Мазалькоў, 1961 год, кніга «Янка Купала». Аднак у цяжкіх умовах белапольскай акупацыі Купала не заўсёды слушна ўяўляў сабе шлях беларускага народа да волі і незалежнасці. У творчасці гэтага перыяду у Купалы былі сур'ёзныя зрывы і памылкі, якія пакінулі сваю пячатку і на шэрагу ягоных твораў пачатку 20-х гадоў. Гэты пункт погляду распаўсюджаны і ў нашыя дні. Яго паўтараюць і некаторыя сучасныя даследчыкі творчасці Янкі Купалы. Напрыклад, Міхась Яраш у 82 годзе ў кнізе «Пясняр роднай зямлі». Несумненна, што разуменне Купалам карэнных праблемаў жыцця Беларусі ў той час і ў першую чаргу праблемы нацыянальнай было аднабаковым, звужаным, што і адбілася на ідэйнай накіраванасці асобных вершаў. Альфред Майхровіч у энцыклапедычным даведніку «Янка Купала» 86 год адзначае, што ў паэта выразна выявілася немагчымасць пранікнення ў сутнасць складаных з'яваў эпохі пралетарскіх рэвалюцыяў з пазіцыі рэвалюцыйнага дэмакратызму. Па сутнасці паўтараецца версія, выказаная ў больш чым дзіўным, па словах Барыса Сачанкі, пакаянным лісце самога Купалы, надрукаваным 10 снежня 1930 года ў газеце «Звязда». Захапленне дробна-буржуазнымі нацыянал-дэмакратычнымі ідэаламі стала прычынай таго, што я і ў першыя гады кастрычніцкай рэвалюцыі не здолеў ад іх пазбавіцца, зразумець і ўсвядоміць усю веліч і гістарычную непазбежнасць пралетарскай рэвалюцыі. Згодна з канцэпцыяй неразумення Купалам рэвалюцыі, ён трактуецца як прадстаўнік беспартыйнай сялянскай дэмакратыі. Сцвярджаецца, што Купала проста не дарос да разумення сацыялістычнай рэвалюцыі, бо ўзровень ягонага дыялектычнага развіцця быў ніжэйшы, чым у носьбітаў перадавой бальшавіцкай марксісцкай ідэалогіі. Пра гэта ў прыватнасці пісалі і Іван Навуменка ў сваёй кнізе «Янка Купала». Па самой логіцы рэчаў ідэолагі беспартыйнай рэвалюцыйнай дэмакратыі, якімі былі Купалы і Колас, проста не маглі адразу сходу стаць на сацыялістычныя пазіцыі. І Рыгор Бяроскін. Купале, ідэолагу беспартыйнай сялянскай дэмакратыі, не хапала яшчэ ў тыя гады яснага разумення класавых імперыялістычных антыбальшавіцкіх мэтаў інтэрвенцкіх паходаў на Беларусь. Купала яшчэ не дайшоў да разумення таго, што нацыянальная палітыка бальшавіцкай партыі сыходзіла з характару рэвалюцыі сацыялістычнай. Рыгор Бяроскін, выбранае, Менск, 81 год.
Увогуле ж гіпотэза пра неразуменне дазваляла неяк апраўдаць жыццё і творчасць Купалы тых гадоў і надрукаваць большасць твораў, напісаных ім у той час. Але, па-першае, яна прыніжала Купалу як асобу, выстаўляючы яго гэткім прастачком, янкам-недарэкам, які, выбачайце, не зразумеў, не разабраўся, недаацаніў. Якуб Колас, вядома ж, не ад добрага жыцця, а пад прыцэлам вульгарнай крытыкі ў 1934 годзе, выступаючы на першым усесаюзным з'ездзе пісьменнікаў, казаў: у чым быў карэнны недахоп беларускай паэзіі? Перш за ўсё у тым, што самі песняры, сапраўдныя выразнікі народнага гора, не мелі ясна акрэсленых палітычных поглядаў, не валодалі тымі метадамі барацьбы, якая несла і прапаноўвала марксістска-ленінская філасофія. Амаль тое ж самае, але ўжо з іншых прычынаў, паўтарыў Іван Навуменка. Калі б Янка Купала ў тыя гады валодаў марксісцкім светапоглядам, выразней бачыў рухаючыя стваральныя сілы рэвалюцыі, дыяпазон ягоных взаемадносінаў з рэвалюцыйнай рэчаіснасцю быў бы бачна нашмат шырэй, чым толькі роздум пра айчыну, ды і сам роздум меў бы іншыя эмацыйныя колеры. Па-другое, гэтая гіпотэза скажала, спрашчала, а то і адмаўляла Купалу ў палітычных поглядах, якія ў яго былі дастаткова вызначанымі. Сам панятак рэвалюцыйнай дэмакратыі пасля рэвалюцыі 1905-1907 гадоў адышоў на другі план, бо сацыялістычныя ідэі ў Беларусі на пачатку 20-го стагоддзя ўжо мелі безліч прыхільнікаў, не было ніводнага горада, ніводнага мястэчка, дзе б не існавала якая-небудзь рэвалюцыйная група. Самуил Агурский. Очерки по истории революционного движения в Белоруссии. Менск, 1928 год. У гэты час на тэрыторыі Беларусі дзейнічалі ў падполлі РСДРП, сацыял-дэмакратычная партыя каралеўства польскага і Літвы, польская сацыялістычная партыя Бунт, сацыялісты-рэвалюцыянеры ды іншыя. Кожная партыя са сваёй праграмай, задачамі і сферай уплыву. Праходзіла актыўная палітызацыя жыцця, і палітычныя погляды Купалы, вядома ж, адпавядалі гэтаму часу. Купала ў сваіх біяграфічных лістах адзначаў вялізны ўплыў на яго станаўленне як грамадзяніна і патрыёта партыі «Беларуская сацыялістычная грамада». Зміцер Жылуновіч, Цішка Гартны, пацвярджае гэты факт. Агітацыя народнай мове, якую выкарыстоўвала беларуская сацыялістычная грамада, мела вялізнае значэнне для прапаганды сацыялістычных і рэвалюцыйных ідэяў у сялянскіх масах, дазваляла лёгка іх засвойваць нават непісьменнаму селяніну. Полымя, 1925 год, нумар 8. Купала бярэ ўдзел у дзейнасці гэтай партыі, доўгі час шчыльна супрацоўнічаў з лідарамі БСГ, а пасля яе фармальнага роспуску ў 1907 годзе, а па сутнасці пасля пераходу на легальныя формы дзейнасці, быў адным з лідараў тэарэтычнай думкі нацыянальна-вызвольнага руху, прарокам беларускага адраджэння, як назваў яго адзін з заснавальнікаў БСГ Антон Луцкевіч. Такім чынам, тагачасная палітычная думка Купалы, якая знайшла сваё ўвасабленне ў ягонай паэтычнай і публіцыстычнай творчасці, мусіць расцэньвацца не як беспартыйная рэвалюцыйна-дэмакратычная, а як партыйная сацыялістычная, але не ў тым скончаным разуменні сацыялізму, да якога мы прызвычаіліся. Уся паэзія яго палітыка, пісаў пра Купалу крытык Рыгор Семашкевіч. Па-трэцяе, гіпотэза пра неразуменне не дазваляла аб'ектыўна разглядзець некаторыя творы паэта, асабліва вершы і артыкулы часоў грамадзянскай вайны, многія з якіх сведчаць якраз пра добрае разуменне Купалам таго, што адбывалася тады ў Беларусі. Менавіта таму яны на карысць гэтай схеме ўвогуле выключаліся з творчай спадчыны паэта. Не менш памылковая, на мой погляд, і канцэпцыя поўнага прыняцця Купалам кастрычніцкай рэвалюцыі. У гэтым выпадку ўвогуле адсутнічаюць разыходжанні паміж жадаемым і рэальным.
Усё фарбуецца ў адзін колер. Навум Перкін у 71 годзе не двухсэнцоўна адзначаў, у краіне адбылося тое, да чаго так палка імкнуўся, пра што так горача марыў паэт. Ад самага сэрца ідуць у свет радасныя словы вітання кастрычніка. Міхась Яраш, які выказваў і іншыя больш праўдападобныя погляды, пісаў: «Вялікі кастрычнік здзейсніў самыя смелыя жаданні народнага паэта. Беларусь улілася ў брацкую сям'ю савецкіх рэспублік, а беларускі народ разам з іншымі народамі выйшаў на светлыя прасторы жыцця». Звязваючы першы і другі пункт погляду, можна лічыць парадаксальнай думку Міхася Ларчанкі, выказаную ім у 77 годзе. З аднаго боку, Купала і Колас смела становяцца на шлях кастрычніцкай рэвалюцыі, шчыра вітаюць яе як рэвалюцыю, якая здзейсніла іх дэмакратычныя ідэалы, прынесла беларускаму народу нацыянальнае і сацыяльнае разняволенне, аднак з другога боку цалкам не разумеюць яе пралетарскай сутнасці. Сярод гэтых адназначных, кантрасных, прыняў-не прыняў канцэпцыяў сустракаюцца і танальныя з рознымі адценнямі. Напрыклад, цікава трактуе ў 62 годзе гэты перыяд жыцця і творчасці Купалы Міхась Лазарук. У паэта не было прынцыповых разыходжанняў з рэвалюцыяй. Купалу першых паслярэвалюцыйных гадоў у пэўным сэнсе можна зразумець псіхалагічна як чалавека, які на нейкі момант разгубіўся перад веліччу той рэчаіснасці, да якой ён сам імкнуўся і клікаў іншых. Канцэпцыя чыстага Купалы была і застаецца спрошчана сацыялагічнай. Вытокі гэтай канцэпцыі ў 30-х гадах, у эпосе адназначных герояў-стаханаўцаў ва ўсіх сферах жыцця, у тым ліку і ў літаратуры. Дасюль займае яна цэнтральнае месца ў падручніках. У 1928 годзе, сыходзячы з тактычных меркаванняў, Зміцер Жылуновіч пісаў: «Янка Купала урачыста, з адкрытай душою сустрэў гэты вялікі акт у жыцці свайго народа, абвяшчэнне БССР. Мы прытрымліваемся цвёрдага погляду на паэта як на паслядоўнага рэвалюцыянера, які красамоўна самым выразным чынам адбіў дух кастрычніка ў беларускім пераламленні. Пра тое, што гэта было сказана менавіта з тактычных меркаванняў, сведчыць больш ранняе выказванне Змітра Жылуновіча. У 1923 годзе ён з горыччу пісаў: «Першы студзень 1919 года, які прынёс Беларусі гэтае вызваленне, даўшы да гэтага безыменнай, пагарджанай, разбуранай краіне прамяністае імя, Беларуская незалежная Савецкая Рэспубліка, канстытуцыю, сацыялістычную працоўную дзяржаўнасць». Гістарычныя падзеі, якія пісалі залатавогненнымі літарамі вялікі помнік вызвалення мільёнаў беларускіх працоўных, выглядалі ў іхніх вачох пякельнай бурай нашэсцем, якая праз пагоркі кацілася на іхнія ногі. Узятыя ў двукоссе тут з Змітром Жылуновічам словы з верша Янкі Купалы «Буралом». Надыходзячая эпоха суцэльнага тэрору скарэктавала погляды Змітра Жылуновіча, які імкнуўся абараніць Купалу. Сёння нам няма неабходнасці скажаць праўду, які б не быў прыцягальны і зручнай для некаторых чысты Купала. Ці жадаў паэт прыйсця кастрычніцкай рэвалюцыі такой, якой яна была ў рэальнасці? Ці лічыў ён адзіна слушным варыянтам развіцця падзей у нас у Беларусі, дзе беспамылковая для марксістаў формула дыктатуры пралетарыяту на справе вылілася ў адхіленне прадстаўнікоў карэннай нацыі беларусаў ад улады, а значыць не абяцала справядлівага рашэння нацыянальнай праблемы? Па заўвазе гісторыка Міхася Бича, сярод пралетарыяту і паўпралетарыяту Беларусі беларусы складалі на пачатку 20-го стагоддзя ўсяго толькі 17%. Як гэта не парадаксальна, але праўдзівы па сутнасці адказ на гэтае няпростае пытанне давалі не біёграфы паэта, а бязлітасныя барацьбіты за чысціню сацыялістычных пралетарскіх ідэяў у беларускай літаратуры, ягоныя схаваныя і адкрытыя недобразычліўцы.
У барацьбе з усім, што, як яны лічылі, не адпавядала новаму, на іхні погляд, адзіна магчымаму і слушнаму ладу, яны шукалі ў паэта перш за ўсё крамолу і знаходзілі яе. Дзейнічаў фармальны падыход да творчасці без імкнення асэнсаваць унутраны свет паэта, зразумець логіку і заканамернасць развіцця ягоных поглядаў і ягонай творчасці. Нацыянальнае абвяшчалася нацыяналістычным, а натуральнае імкненне пасля шматгадовага прыгнёту убачыць свой народ вольным і незалежным расцэньвалася як адступленне на пазіцыі буржуазнага лагера. Ды і не імкнуліся гэтыя вартавыя рэвалюцыі ў беларускай культуры да якога-небудзь разумення, да пошукаў ісціны. Нам, пісаў Алесь Кучар, ацэньваючы творчасць паэта, няма чаго замазваць ці хаваць сапраўдную сутнасць палітычных пазіцыяў Купалы падчас рэвалюцыі 1917 года. Купала быў пад вельмі і вельмі моцным уплывам буржуазных нацыяналістаў, так што часамі ён станавіўся нават на пазіцыі нацыяналізму, знаходзіўся ў палоне буржуазнага нацыяналізму. Тое ж сцвярджаў Іосіф Плашчынскі. З ідэалізацыяй былога, з патрабаваннем і абаронай незалежнасці Беларусі заспела Купалу рэвалюцыя. Лірычны герой, незадаволены рэчаіснасцю, неспакойны, нацыянальна абмежаваны чалавек, палітычныя патрабаванні якога заключаныя ў жаданні нацыянальна-дэмакратычнай дзяржаўнасці для маці Беларусі. Іосіф Плашчынскі, як мне падаецца, даволі дакладна характарызуе Купалу, кажучы пра тое, што ён і прыняў рэвалюцыю, калі яна перайшла ў далейшыя формы развіцця, больш за ўсё і толькі таму, што яна вырашыла пытанне нацыянальнага вызвалення і вызвалення сілаў ад баршчынных бед. Асабліва развіты класавы нюх прадэманстраваў сумна вядомы беларускі крытык Лука Бэнде. Ён у 32-м годзе пісаў: «Янка Купала сустрэў кастрычнік як ідэолаг буржуазнага нацыянал-адраджанізму. Гэтым у асноўным і тлумачыцца ягоная варожая пазіцыя да пралетарскай рэвалюцыі і дыктатуры пралетарыяту падчас грамадзянскай вайны. Ён не ўспрыняў пралетарскую рэвалюцыю як рэвалюцыю, якая адна можа вызваліць працоўныя масы ад эксплуатацыі капіталістаў, паноў і ад нацыянальнага прыгнёту». Пазней, у 35-м годзе, Бэнде развівае сваю думку пра тое, што пасля рэвалюцыі Купала не пайшоў з працоўнымі масамі, а пайшоў з буржуазіяй. У сваіх песнях ён ужо не варажыў жаданні працоўных масаў і не адлюстроўваў іх барацьбы, а наадварот, ягоныя песні былі накіраваныя не на карысць гэтых мас. Ягоны заклік на сход, на ўсенародны, грозны, бурны сход, ідзі, аграблены, закованы народ, не носіць рэвалюцыйнага характару. Гэта заклік не на аснове пралетарскай дыктатуры заводзіць парадак, а на аснове буржуазнай дэмакратыі, якая зжыла ўжо сябе. Гэта заклік ісці за беларускую буржуазную рэспубліку, радзіму маці Беларусь. Чужынцы-суседзі ўвогуле без дыферэнцыяцыі. Вось хто па ўяўленні паэта вораг беларускага народа. Яны забіраюць мёд з ягоных вуллёў, яны запрэглі яго ў няволю. Ён, як і іншыя беларускія нацыяналісты, у сваіх вершах імкнецца паказаць, што ў Расіі ў выніку сацыялістычнай рэвалюцыі нічога не змянілася, што засталася царская Масква, прыгнятальнік і душитель нацыянальнасцяў. Наіўна веруючы ў ідэю БНРаўскай незалежнасці, паэт усё ж не бачыў яе на справе. Такім чынам, калі мы прыбяром з гэтых цытатаў празмерную экспрэсію, якая скажала рэальныя намеры і пазіцыю паэта, а таксама ярлыкі, такія як, напрыклад, ідэолаг буржуазнага нацыянал-адраджанізму, дык атрымаем дастаткова аб'ектыўную карціну адносінаў паэта да рэчаіснасці. Ідэолаг нацыянальнага адраджэння, так, але не буржуазнага, Купала проста выражаў інтарэсы сваёй сялянскай нацыі. Так, у перыяд 1918-1920 гадоў Купала не прымаў кастрычніцкую рэвалюцыю.
Масавы тэрор, палітыка ваеннага камунізму – усё гэта прывяло да таго, што паэт дастаткова прахалодна ставіўся да дыктатуры партыі бальшавікоў і пралетарыяту, адстойваў ідэю незалежнасці Беларусі, неўмяшальніцтва ў яе ўнутраныя справы. Ён верыў у тое, што толькі сам беларускі народ здолее вырашыць свае эканамічныя, палітычныя і нацыянальныя праблемы. Ён заклікаў народ да здзяйснення гэтай ідэі, у нейкай ступені бачачы яе ўвасабленне ў абвешчанай нацыянальнымі дзеячамі ў Менску 25 сакавіка 18 года Беларускай народнай рэспубліцы. Калі меркаваць па праграме дзеянняў, па палітычных заявах, а таксама па часта змяняемым складзе ўрада ў гэтай няздзейсненай з прычыны гістарычных абставінаў рэспублікі, дык можна казаць якраз пра іх сацыялістычную народную накіраванасць. Пра стан Купалы ў гэты перыяд ягоныя перакананні распавёў у сваёй канцэпцыі ўжо трэцяй, дзве другія разглядаліся намі раней, Міхась Яраш. Нацыяналісты, іхняя дзейнасць асабліва актывізавалася з прыходам белапалякаў, якія настойліва імкнуліся перацягнуць паэта на свой бок, спекулявалі на нацыянальных праблемах, выстаўлялі сябе адзінымі абаронцамі нацыянальнай самабытнасці, культуры, мовы. Яны больш чым старанна спрабавалі арганізаваць беларускія выданні, тэатральныя гурткі, культурныя установы, імкнуліся пераканаць нявопытнага інтэлігента, несвядомага рабочага ці цёмнага селяніна ў сваім высокім патрыятызме. Мабыць, і Купала ў хвіліны асаблівага душэўнага ўзбуджэння, унутранага разладу паддаваўся гэтай двурушніцкай прапагандзе, пра што ў прыватнасці сведчыць верш 25 сакавіка 1918, 25 сакавіка 1920, а паэт жа заўсёды быў бязлітасна шчырым, значыць, ён ніколькі не ўсведамляў, што вельмі і вельмі памыляўся. Паставім пад сумненне тактычную версію Яраша пра ўплыў на Купалу нацыяналістаў. Сапраўды смешна думаць усур'ёз пра нейкі шкодны ўплыў на ўжо ўсенародна вядомага і любімага паэта, які, жыццё і творчасць таму сведчанне, не па чыёйсьці падказцы і ніяк старонні ставіўся да самых наспелых пытанняў нацыянальнага і сацыяльнага вызвалення свайго народа. І ўжо ніяк нельга аднесці Купалу да ліку наіўных інтэлігентаў, у якіх час прыняцця жыццёва важных рашэнняў заўсёды супадае з хвілінамі душэўнага разладу, і як вынік з'яўляюцца фатальныя памылкі. Апроч таго, з версіі Яраша выпадаюць вершы, напісаныя паэтам у 18 годзе ў Смаленску, яшчэ ў далечыні ад нацыяналістаў. Слушна заўважае Олег Лойка, Купала ў абароне інтарэсаў народа і айчыны быў заўсёды і паслядоўны і лагічны. Грамадска-палітычныя погляды Купалы адлюстрованы перш за ўсё ў ягонай паэтычнай творчасці. Многія вершы перыяду грамадзянскай вайны не друкаваліся літаральна да апошняга часу, толькі ў апошнія 2-3 гады з'явіліся публікацыі. У межах гэтага артыкула я не магу разглядзець усе творы таго часу, уключаючы тыя, што друкаваліся, якія патрабуюць таксама аб'ектыўнага невульгарызатарскага падыходу. Яркі прыклад таго, як літаратуразнаўцы свядома скажалі ці зацянялі змест вершаў Купалы, лічачы за сваю асноўную мэту надрукаваць іх, бачыцца ў нядаўняй легалізацыі верша «Пазвалі вас», надрукаванага пасля доўгага забыцця ў зборніку артыкулаў Вячаслава Рагойшы, напісана рукой Купалы, 1981 год, і ў часопісе «Полымя» 1988. У энцыклапедычным даведніку Янка Купала Рагойша такім чынам характарызуе гэты верш. Першы твор беларускай паэтычнай ленініяны, у творы выяўлена разуменне Купалам сутнасці сацыялістычнай рэвалюцыі, нягледзячы на элегічна-рэфлексіўны характар твора, у цэлым верш прасякнуты светлым настроем, аптымізмам. Але пры чым тут ленініяна? Хіба ж гэта твор пра Леніна? А чаму тады ў вершы такое размежаванне на вас і нас? А як патлумачыць радок? О, каб не ўкраты, толькі скрат, слова «рабы-цары».
З верша відаць, што аповед вядзецца збоку, Купала выступае арбітрам-назіральнікам, дастаткова адлучаным і ад пераможцаў, і ад пераможаных. Занадта шмат чаго ў пераможцах не мог успрыняць Купала. Адзінаўладдзе, аднапартыйная сістэма кіравання дзяржаваю, падаўленне ўсялякай апазіцыі, роспуск іншых сацыялістычных партыяў, ці не крок гэта з рабоў у цары. Паэт прадбачыць вынікі такой узурпацыі ўлады. О, каб не ўкраты, толькі скрат. Што значыць адмену дэмакратычных заваёваў, знішчэнне іншадумцаў, вяртанне да дыктату і гвалту. Гэтыя сімптомы татальнага гвалту, які здзяйсняе новая ўлада, Купала, будучы далёка не пацыфістам, заўважае. Тварыць выйшлі, кроў лілі сваю, чужую па зямлі. Два дзеянні, пастаўленыя побач, стварэнне і разбурэнне, да ўсяго разбурэння, якое здзяйсняецца без ваганняў, ствараюць даволі змрочны кантраст. І зноў жа ў гэтай карціне ёсць прадчуванне абясцэненай крыві, за шматкроп'ем схавана тое, пра што Купала не дагаворвае, але ўжо цалкам можам дагаварыць мы. Паэт не робіць канчатковых высноваў, ён толькі ставіць пытанне, ці была апраўданая гэтая бязлітасная вайна, знішчэнне сістэмы гаспадарання, згуба мільёнаў людзей, сапраўды пірава перамога дзеля таго, каб усё ж такі вярнуцца да агульных для ўсялякага цывілізаванага грамадства законаў развіцця. Дзеля чаго былі гэтыя пакуты і гібель дзясяткаў мільёнаў людзей, калі ўсё ўрэшце рэшт скончылася мірнымі перамовамі з буржуазнай Европай? Хто ж перамог і што змянілася? На гэтыя няпростыя пытанні мы шукаем адказу і да гэтага часу. У 1918 годзе Купалам былі напісаныя два забытыя да нядаўняга часу вершы «Наша гаспадарка» і «Крыўда». У свой час, аналізуючы верш «Наша гаспадарка», Рыгор Бярозкін пытаўся: доўгія гады не перадрукоўваўся ў зборах Купалы верш «Наша гаспадарка», а ўласна кажучы, чаму? На гэтае пытанне адказвае Міхась Яраш. У вершы «Наша гаспадарка», датаваным 7 лістапада 18 года, гучаць вельмі выразныя словы і душыць кліч, ці доўга будзе нам заломам Варшава панская і царская Масква. Цікава, што Масква ўжо год як была бальшавіцкай, а пра гэта ні слова, ні ў водным вершы. Яшчэ раней пільнасць праявіў Лука Бэнде. Пралетарскую дыктатуру паэт прадстаўляе і паказвае ў гэтым вершы як спадчыніцу царскай панска-буржуазнай палітыкі прыгняцення нацыянальнасцяў беларусаў у прыватнасці. У вершы «Наша гаспадарка» Янка Купала задае зусім натуральнае пытанне пра нацыянальную незалежнасць беларускага народа. Ні для кога сёння не сакрэт, што мясцовыя бальшавіцкія і савецкія кіраўнікі, якія валодалі фактычнай уладаю, у большасці былі не беларусамі і адмоўна ставіліся да развязання беларускага пытання. Для многіх з іх Беларусія, северо-западны край, была толькі часткай Велікароссіі, і нават пазнейшае абвяшчэнне БССР, якога дабіўся беларускі нацыянальны камітэт у Маскве, было не практычным увасабленнем законнага права народаў на самавызначэнне, а не больш як часовы тактычны манеўр. Пра ўсё гэта, пра перыпетыі ўтварэння БССР, падрабязна напісаў Эрнест Ялугін у аповесці «Пасля небыцця». У 1918 годзе Купала жыў у Смаленску, дзе размяшчалася і кіраўніцтва заходняй вобласці, і не мог не ведаць пра адносіны новай улады да нацыянальнага пытання. У газете «Западная коммуна», органе аблвыкамзаха, 21 снежня 1918 года, менш чым за 2 тыдні да абвяшчэння БССР, у рэдакцыйным артыкуле пісалася: «Задаёмся пытаннем, навошта гэтая гульня ў савецкія рэспублікі? Для нас жа зразумела, што савецкая ўлада ставіць сваёй задачай не стварэнне нацыянальнай адасобленасці ў рамках маленькіх нацыянальных дзяржаў, а знясенне ўсялякіх нацыянальных перашкодаў.
Абвешчанне Савецкай Рэспублікі Беларусі не толькі не служыла б інтарэсам барацьбы з нацыяналістычнымі тэндэнцыямі дробнай буржуазіі, але якраз развівала прастору гэтым тэндэнцыям, а гэта не ў інтарэсе сацыялістычнай рэвалюцыі. З'езд Саветаў Беларусі, якім кіравалі былыя аблвыкамзахаўцы, ужо пасля абвяшчэння БССР, як пісала «Звезда» 5 лютага 19 года, пацвердзіў, што высілкі беларускай нацыяналістычнай інтэлігенцыі да стварэння сваёй беларускай мовы, сваёй нацыянальнай культуры дарэмныя, няхай маюць гэта на ўвазе беларускія пісьменнікі. Купала абсалютна слушна меркаваў, што толькі беларусы ў стане вырашыць свае праблемы і што беларускі народ мае на гэта поўнае права, а ў палітыцы, якую праводзілі акупацыйныя ўлады Польшчы і арганізаваныя аблвыканзахам органы савецкай улады, Купала не бачыў зменаў у адносінах да беларусаў. Менавіта таму ён падкрэслівае ўжо неіснуючыя рэаліі суседніх краінаў Варшава, панская і царская Масква. Да таго ж яшчэ ні для кога не было зразумела, якія сілы пасля рэвалюцыі будуць весці рэю Польшчы і ў старой расійскай імперіі, якая, па перакананні паэта, павінна была абавязкова распасціся. Не супраць савецкай улады быў гэты верш, адзначае Олег Лойка, а за ўвасабленне прынцыпаў рэвалюцыі ў жыццё, за перамогу яе прынцыпаў, яе палітыкі па нацыянальным пытанні. Паўтаруся, зусім несправядліва абвінавачваць Купалу ў абароне буржуазнага ладу. Купала — спявак сялянства, уся ягоная паэзія — кроў ад крыві, цела ад цела беларускага народа. У будучым Беларусь паэт, безумоўна, бачыў сацыялістычнай, але і маючай гарантыі развіцця нацыянальнай культуры, духоўнага росту нацыі ва ўсіх праявах. Падкрэслім гэтае «але», каб яшчэ лепей усвядоміць вытокі сённяшняга бядотнага становішча з беларускай мовай, літаратурай, усім духоўным патэнцыялам народа. Пры, скажам так, купалаўскім кірунку дзяржаўнай палітыкі гэтых праблемаў проста б не існавала. Янка Купала задумваецца над многімі пытаннямі быцця, што ёсць свабода асобы і справядлівасць увогуле, і свабода асобы і справядлівасць вось зараз, у гэтыя рашуча ўсё змяняючыя гады. Пра гэта ягоны верш «Крыўда», якому даў вось такую своеасаблівую трактоўку Лука Бенде. Лютаўская рэвалюцыя і дадзеная ёю свабода, як бачым, успрымаюцца паэтам, як і іншымі пісьменнікамі-нашаніўцамі, як сапраўдная воля з мілай уцехай. Кастрычніцкая рэвалюцыя і дыктатура пралетарыяту уяўляюцца яму як адмена, як знішчэнне волі ўвогуле, як перамога ад вечнай крыўды над праўдай. Іншасказальна, Купала апісвае несправядлівае класавае грамадства, пабудаванае на ўзвелічэнні багатых і прыгняценні бедных. Але вось адбыліся гістарычныя рэвалюцыйныя змены, і свет змяніўся, упалі кароны, а рабы сталі вольнымі. Але, піша Купала, нявольнік не змог скарыстацца сваёй свабоды для ўзвышэння. Ён у сваю чаргу пабратаўся са злом. З вышыні сённяшніх дзён засцярогі Купалы зноў-такі не падаюцца нам неабгрунтаванымі. У студзені 1919 года Купала пераязджае ў вызвалены ад немцаў Менск. Настрой ягоны гэткі ж змрочны, як і раней. Савецкія газеты ў Менску выходзяць на расейскай, польскай, літоўскай, яўрэйскай мовах, але няма ніводнай на беларускай. Тады ж у студзені Цэнтральнае бюро КПББ пастанавіла выданне беларускай газеты прызнаць непажаданым. Нагадаю, паэта не магло не насцярожыць тое, што ў сталіцы Беларускай Савецкай Рэспублікі Менску, куды ён пераехаў, зусім не адчувалася ажыўлення нацыянальнага жыцця. Міхась Яраш. Сам паэт у 22-м годзе, калі, так бы мовіць, ужо ўсё ўтрэслася, пісаў Браніславу Епімах Шыпілу, на пачатку 1919 года пераехаў у Менск, але і тут соладкага мёду не было спачатку, змены ўладца ды іншыя не давалі прасвету.
8 жніўня 19 года Менск захапілі палякі, спраўдзіліся прадказанні Купалы наконт захопніцкіх памкненняў панскай Варшавы. 28 жніўня Купала піша незалежніцкі верш «Паўстань», апублікаваны нядаўна ў нарысе Барыса Сачынкі «Бэнде». Паэт заклікае беларускі народ з дапамогаю міфічных прарока, песняра, ваяка і ўладара, якія ўвасабляюць усё самае лепшае, смелае і думаючае ў нацыі, дапамагчы народу вызваліцца ад чужых бадзяк, аб'яднаць свой край, свае сілы для барацьбы за свабоду, абараніць радзіму, якая стамілася ад бясконцага прыгнёту. Купала заклікаў адбудаваць свой збураны пасад. Цікавы верш «Жыды», напісаны Купалам у гэтым жа годзе, які выпаў са збору твораў Купалы, верагодна з-за неадукаванага пурытанства рускамоўных складальнікаў. Амаль да сярэдзіны 20 стагоддзя слова «жыд» было, ды і зараз застаецца, нейтральным у беларускай мове. Неэкспрэсіўнае яно і ў польскай, літоўскай і многіх іншых мовах. Заўважу, што апусканне гістарычнай назвы іншай нацыі не робіць гонару перш за ўсё нацыі сваёй. Тым не менш, некалькі вершаў Францішка Багушевіча і Янкі Купалы да гэтага часу забытыя менавіта па названай прычыне, нягледзячы на іх не зусім інтэрнацыянальны змест. Жиды, хрыстапрадаўцы і прыблуды, о, слава вам, усе беларускія жиды, я веру вам, хоць чорнай гразю ўсюды, плюе вам цар і раб, стары і малады. Нявольнікі вы сёння з намі разам, на беларускай змучанай зямлі, дзе чорны здзек, пасвенчаны абразам, гняце нас разам, як звяр'ёў крутой пятлі. Вы ускрэсніце, жиды, услед за Беларусяй, сцяг ваш і нашая паходня будуць жыць, хоць наш магільнік кветкай апрануўся, хоць згубны мор над намі гібеляй ляжыць. Калі ў Гішпаніі ўзбунтаваны людзі сваёй краіны выгналі вас на пасмех, на беларускім полі вашы грудзі навек знайшлі днявання, страву і начлег. Шлі дні, і вас у ланцугі скавалі бязбожны каралі і дэспаты цары. Адны вас беларусы шанавалі, як блізкіх родных да святлейшае пары. Москва і Варшава аплюлі вам імя, і ў дзікай чэрні ненавісць збудзілі к вам, а Беларусь пад крыллямі сваімі вас грэла і вашым нянькаю была дзяцям. Пасля жиды вы зрэкліся народу, які вам шчодра даў багацце і прыпын, пайшлі прыдбаць сабе вы чэсць, выгоду да сільных тых, хто даў вам вісельню і чын. Раскіданыя гібнуць па ўсім свеце, вы Месіі чакаеце яшчэ, жиды, tej Месіі ждуць Беларусі дзеці, і з вамі пойдуць, як вы з намі ўсе тады. Ваш ясны светач там, дзе Палестына, наш ясны светач, маці Беларусь адна, спадзе ланцуг ваш у сляпым загіну, спадзе ланцуг наш і заззяе ўсім вясна. Цяпер за вамі слова ў буру гэту, пайсці ці не з народам нашым да святла, пара, жиды, паны ўсёга свету, сплаціце доўг, які вам Беларусь дала. Верш «Жиды» Купалы важны для нас ужо ў тым сэнсе, што ён адхіляе абвінавачванні паэта ў нацыяналізме. Гэты верш – своеасаблівая праграма ўзаемаадносінаў паміж беларускім народам і яўрэйскім народам, які адыграў даволі актыўную ролю ў гістарычным лёсе Беларусі. Як адзначае польскі гісторык Алексій Дзяруга, у гарадах Беларусі працэнт яўрэяў хістаўся ад 40 да 80. Яўрэйскі пралетарыят складаў значную частку, а не аднаразова і большасць на прамысловых прадпрыемствах. Беларускі літаратуразнаўца і крытык Антон Луцкевіч так вызначыў асноўны пафас верша.
Дзеля таго, каб нашыя дарогі не разышліся ў розныя бакі, а хвалёная ідэя сіянізму якраз мяркуе такое разыходжанне, Купала прад'яўляе яўрэям цвёрдае патрабаванне. У гэты гістарычны момант, калі вырашаецца пытанне пра будучыню Беларусі, верагодна, на доўгія часы, яны павінны аддаць беларускаму народу старую пазыку і падтрымаць яго ў барацьбе за свабоду і незалежнасць. Традыцыйны для Купалы па назве і тэматыцы верш «Новы год» 1919 года незвычайны па змесце. Гэта адзін з самых трагічных вершаў паэта. Паэт як бы нерухомее на імгненне, азіраючы тое, што адбываецца на беларускай зямлі, і назіранні ягоныя страшныя і беспрасветныя. Под звоны зброі, путаў звоны, под свіст раз'юшаных прыблудаў, брыдзеш з няведамых старонаў, як здань няведамага цуду. На беларускае ідзеш поле, на акрываўленыя межы, дзе закаванай дрэмле воля, дзе звоне звон хаўтурны з вежы. Ідзеш у край, дзе пажарышча яшчэ дымець не перастала, дзе смерць спраўляе сваё ігрышча ў сполку з чэрняй адзічалай. Ідзеш у край, дзе сотні летаў, хто толькі хоча гаспадарыць, але не сын зямліцы гэтай, які тут косці вечна парыць. Ідзеш у край, які бязбожна, жыўцом парэзаны на часці, а брат проць брата стаў варожна і памагае край раскрасці. На Беларусь ідзеш год новы, на змену ідзеш старому году, ідзеш і звоніш у аковы, як той стары з пачатку роду. У гэтым жа годзе Купала напісаў 4 з 7 вершаў цыкла на вайсковыя матывы, толькі 2 з якіх ёсць у зборы твораў. У такой выбарковай публікацыі адсутнічае хоць якая логіка, таму што ўключаны ў сямітомнік верш «Дзе ты хмелю зімаваў» няма падставаў лічыць менш контррэвалюцыйным за непублікаваныя і наадварот. Рыгор Бярозкін называе гэты верш адным з купалаўскіх шэдэўраў. Але і астатнія не горшыя дадамо мы, маючы на ўвазе мастацкую цэласнасць цыкла, адзіная правіна якога толькі ў тым, што пісаўся ён для беларускіх вайсковых часцей, дэкрэт пра фармаванне якіх быў падпісаны Юзафам Пілсудскім 23 кастрычніка 1919 года. Надалей ідэя паляка ўзброіць беларусаў была адкінута. Вырашылі, што можа так стацца, што беларусы павернуць зброю ў бок дабрадзеяў, і далей невялікага афіцэрскага корпусу справа не пайшла. У гэты корпус, дарэчы, уваходзілі Сымон Рак-Міхайлоўскі, будучы дзеяч кампартыі заходняй Беларусі, і паэт Алесь Гарун, Аляксандр Прушынскі, якому ўдзел у беларускай вайсковай камісіі інкрымінаваўся пазней як варожыя адносіны да савецкай улады, што аўтаматычна выключала ягоную творчасць з гісторыі беларускай літаратуры. Многія з беларускіх паэтаў бачылі ў беларускім войску, якое пачынала фармавацца, сілу, якая магла падстаяць інтарэсы беларускага народа, і лічылі сацыяльным заказам напісанне тэкстаў для вайсковых маршавых песняў, якія адразу ж былі пакладзеныя на музыку Уладзімірам Тэраўскім. То не дудка моя, не жалейка, гэта стрэльба моя трохлінейка, пісаў Алесь Гарун. Мы цяпер зажывём по-другому, не падданы чарту ніякому, будзем мы ваяваць для народу, бараніць яго край і свабоду. Змітрок Бядуля таксама напісаў цыкл вайсковых песняў. Пара, пара, сядлай коня, хутчэй у бой, гарыць мой конь, як той агонь, разлучымся з табой. Вітай, вітай, курганы гай, я, можа, не вярнусь. Мой конь спяшыць, трэба раніць святую Беларусь. Я жаўнер малады, я дзяцюк хоць куды, і без меры я душ, зваць мяне Беларус. Спрабаваў немоцны яшчэ голас вядомы ў будучым заходнебеларускі паэт і палітычны дзеяч Леапольд Родзевіч.
Купалаўскі цыкл на вайсковыя матывы быў апублікаваны ўпершыню ў часопісе «Рунь», які рэдагаваў сам Янка Купала. Часопіс, кажучы словамі Уладзіміра Конана, выступаў за нацыянальную незалежнасць беларускага народа, усебаковае развіццё яго эканомікі і культуры. Цыкл вершаў на вайсковыя матывы мае выразную фальклорную аснову. Недарэмна першы верш цыкла «Ой, вяду, бяду» мае падзагаловак «З народнага». Верш глыбока метафарычны, традыцыйная для беларускай літаратуры, узгадаем таго ж Багушевіча, сустрэча героя з бядой горам у Купалы мае арыгінальную развязку. Герой не апускае рукі, а ўступае з бядою ў бой. Ой, вяду бяду, а бяда мяне водзіць вечным следам. Гэтак ходзім мы за адным адно, як той дзед за дзедам. Гэй, паклічу сход, ды збяру народ, ды збяру жаўнераў. Хай ідуць вайной на маю бяду, на ліхога звера. Знай, жаўнеры мы выйшлі не на жарт біцца ваяваці. Знай, хавалі нас поле, бор і лог Беларусі маці. У традыцыйным жанры народнай балады напісаны верш «Гэй, паехаў сын Даніла» і адзін з дасканалейшых вершаў цыкла «Аўбары бары». Што, як не купалаўскі тэкст, ёсць лепшым доказам абсалютнай абсурднасці замоўчвання забыцця гэтых вершаў. Гэй, паехаў сын Даніла ваяваць на вайну, ад нападу, ад няволі бараніць старану. Ехаў поле і другое, трэцяе поле дасціг, дзе сабраліся жаўнеры з сёл і вёсак усіх. І пайшлі яны паходам, дружна, смела пайшлі, каб вон злы бяду прагнаць з беларускай зямлі. Добра ўсе там ваявалі, уміралі ў баю, а найлепш Даніла біўся за краіну сваю. Як ачысцілі ваякі край ад ворага свой, важна ехалі дадому, як тых пчол буйны рой, а наперадзе ўсіх едзе наш Даніла з вайны. Шабля блізкая пры боку, конь пад ім буланы. Даніла едзе на вайну бараніць родны край, маці на памяць дае яму крыжык, а дзяўчына пярсцёнак. Праз год пасля вызвалення радзімы ад ворага Даніла са славою вяртаецца дадому. Верш «Аўбары бары» таксама з выгляду просты і нескладаны, якой і павінна быць тэкставая аснова маршавай песні. Перад жаўнерам ростані, 3 дарогі. Адна вядзе на ўсход, адкуль не вярнуцца, другая на захад у няволю. Жаўнер выбірае трэцюю, якая ідзе ў родны край. А ў бары бары 3 дарожанькі, гэй, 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 3 дарожанькі. Тудой ішоў жаўнер наш прыгожанькі, гэй, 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 наш прыгожанькі. Стаў глядзіць жаўнер, сумняваецца, гэй, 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 сумняваецца, па якой пайсці надумляецца, гэй, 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 надумляецца. Абодва вершы глыбока патрыятычныя па змесце. Купала аптымістычна глядзіць у будучыню Беларусі, ягоныя героі, беларускія сыны, па-сапраўднаму адданыя свайму краю. Працуючы над вобразам рамантычнага героя, беларускага вайскоўцы, бясстрашнага рыцара ў песенна-народным успрыманні, Купала паказваў шлях маладым беларускім сілам, а не толькі спяваў у адчаі і ў суме пра будучыню сваёй радзімы. Цікава, што 2 гадамі раней гэты самы сюжэт па-свойму, але з гэткім жа пафасам апрацаваў Змітрок Бядуля. За апошнія 70 гадоў ягоны верш «3 сцежкі» таксама нідзе не публікаваўся. Супраць гаспадарання чужакоў у родным краі накіраваны пафас верша Габруся ў жаўнерку ўзялі. Усцерагчыся ад іх можна толькі супольна ўсім разам. Абараніць родную зямлю – гэта абавязак кожнага чалавека. У гэтай справе грамадскія інтарэсы павінныя быць вышэйшыя за асабістыя. Вуснамі галоўнага героя Габруся гаворыць Купала.
Габруся ў жаўнерку ўзялі, ад дамоўства адарвалі. Зажурыўся стары татка, стогне плача цяжка матка. Ой, Габруська, не журбуйце, тата маці, я ўсядзець не мог у хаце, сам пайшоў па добрай волі паспытаць ваеннай долі. Не журбуйце, не журбуйце. Сваякі ўсе і суседзі, ніхто дома з іх не ўседзеў, выйшлі ўсе з адною радай бараніцца ад нападу, бараніцца, бараніцца. Юнацкай гарэзлівасцю напоўнены верш «Будь здаровы, бацька-маці», яшчэ адзін маленькі шэдэўр Купалы, песня стала народнай. Будь здаровы, бацька, маці, мы пайшлі ўжо ваяваці, свішча куля, я-ха-ха, каля вуха дзіцюка. Што за доля, што за воля, жаўняроньку выйсці ў поле, свішча куля, я-ха-ха, каля вуха дзіцюка. Нам няўцям віхры, грымоты, дадае нам гром ахвоты, свішча куля, я-ха-ха, каля вуха дзіцюка. Па рытміцы вершы песні Янкі Купалы Габруся ў жаўнерку ўзялі, будь здаровы, бацька, маці, вельмі падобныя на шырока вядомую песню беларускіх жаўнераў 1794 года, гімн паўстанцаў-касцюшкаўцаў. Помнім добра, што рабілі, як нас цёрлі, як нас збілі, дакуль будзем так маўчаці, годзе нам сядзець у хаце. Безумоўным бачыцца наследаванне Купалам традыцыя ў беларускай гістарычнай вайсковай песні. На пачатку 1920 года Купала цяжка захварэў. Пасля 3 месяцаў лякарні, дзе яго даглядаў беларускі ксёндз, рэктар Менскай духоўнай семінарыі Фабіян Абрантовіч, паэт зноў бярэцца за пяро і 24 сакавіка 20 года піша адметны па трагічным напаўненні верш, які ўжо згадваўся ў гэтым артыкуле. 25 сакавіка 1918, 25 сакавіка 1920, прысвечаны другой гадавіне абвяшчэння Беларускай Народнай Рэспублікі. Гадаўшчына памінкі даў Купала падзагаловак гэтаму рэквіему жаданняў і нязбытных мараў. Мінула 2 гады, але народу даводзіцца адзначаць не свята, а трызну па маці айчыне. Вакол папялішчы, магілы, падняволля. Купала развітваецца з тым, што ў ягоным уяўленні было адной з найбольш істотных задачаў сапраўднай рэвалюцыі з правам народа на самастойнае вызначэнне свайго лёсу. Паэт прадбачыў, як для беларускага народа можа абярнуцца штучнае запавольванне развіцця толькі яшчэ ўзрастаючай нацыянальнай свядомасці, а гэтым рэальна пагражала палітыка палякаў і многіх былых кіраўнікоў аблвыкамзаха, якія пазаймалі камандныя пасты ў БССР. Тым часам савецкая ўлада канчаткова усталявалася на тэрыторыі ўсходняй і цэнтральнай Беларусі. Многія вядомыя беларускія дзеячы актыўна падключыліся да будаўніцтва новага жыцця. Зміцер Жылуновіч, Вацлаў Ігнатоўскі, Сцяпан Булат, Алесь Чарвякоў ды іншыя заклікалі беларускую інтэлігенцыю ўдзельнічаць ва ўмацаванні і будаўніцтве незалежнай савецкай сацыялістычнай рэспублікі. Купала шмат працуе. Ён намеснік загадчыка выдавецка-літаратурнага аддзела наркамасветы БССР, уваходзіць у навуковую камісію па складанні і апрацоўцы беларускай тэрміналогіі, з'яўляецца сябрам навукова-рэдакцыйнай калегіі наркамасветы БССР, рэдагуе часопіс «Вольны сцяг», бярэ ўдзел у арганізацыі «Інбелкульта». Своеасаблівым вынікам мінулага перыяду з'явілася ўжо згаданая п'еса Янкі Купалы «Тутэйшыя», скончаная ім у жніўні 22 года. Дзея п'есы адбываецца з пачатку 18 года да сярэдзіны 20 ў Менску. П'еса была надрукаваная ў полымі толькі ў 1924 годзе, пастаўленая ў 26 годзе купалаўскім тэатрам, яна была хутка выключаная з рэпертуару.
Змяняўся час, і шматлікія думкі і намёкі пачыналі здавацца крамольнымі. У 27-м годзе п'еса была надрукаваная ў зборы твораў Купалы, і пасля гэтага доўгі час пра яе нават не згадвалі. Пры гэтым назва часам фігуравала ў літаратуразнаўчых працах, але заўсёды з негатыўнай ацэнкай. У 1982 годзе Магілёўскі тэатр паставіў тутэйшых, але пасля паказу ў Менску зняў з рэпертуару, а п'еса зноў была надрукаваная толькі ў вераснёўскім нумары «Полымя» за мінулы год і ў перакладзе на рускую мову ў Немане, 1989 год, нумар 7. Трэба думаць, што ў 20-тыя гады паэт часова адклаў пытанне пра сваё прыняцце рэвалюцыі, аддаў перавагу напружанай творчай працы. Іншымі словамі, паэт не спяшаўся з высновамі. Гэта не значыць, канечне, што ён ухіляўся ад асэнсавання рэчаіснасці і зменаў, якія адбываліся ў жыцці. Ён пакутаваў ад невырашальных праблемаў. Напрыклад, тое, што спрадвечныя беларускія землі, большая частка Віцебшчыны, Гомельшчыны, Магілёўшчыны апынуліся ў складзе савецкай Расеі, а заходняя Беларусь пад польскім ярмом. Олег Лойка адзначае, у 1922 годзе пытанне аб расчляненні краю, аб няпэўнасці яго тэрытарыяльных прастораў быў сапраўды адным з першых. У 26-м годзе Купала з горкай крыўдай пісаў радкі, дарэчы, прапушчаныя ў зборы твораў. На памяць мне прыйшла дзяўчына, скажу, тутэйшая яна, і здарылася з ёй прычынай, прычына жуткая адна. Кашулю ёй знялі ў няшчасці суседзі, а не іншы хто, і падзялілі ўсё на часці, як бы дзяліць не мелі што. Яшчэ наперадзе беларусізацыя і карэнізацыя, узбуйненне рэспублік 1924 і 26 гадоў, вяртанне лепшых культурных і палітычных нацыянальных кадраў з эміграцыі, будаваць беларускі дом. А пакуль у 22-м годзе нараджаўся поўны цяжкіх роздумаў і трывогі верш перад будучыняй. Ці ўскрэснем мы, душою упаўшы, звяўшы, каб выйсці ў свет, як нейкі здольны род. На гэтыя пытанні Купалы гісторыі яшчэ трэба было адказаць. Сам паэт адказаць не паспеў. Імклівы прыліў беларусізацыі змяніўся яшчэ больш імклівым адлівам. Пасля 28-го года прыйшоў час, калі духоўны лідар нацыі думаў адно, а рабіць і гаварыць быў вымушаны зусім іншае. Пісаліся пакаянныя лісты, праводзіліся арышты, пачынаўся перыяд страху і грамадзянскага маўчання, узаконенага паклёпу і знішчэння лепшых сыноў і дачок усіх нацый. Да выхаду краіны з гэтага перыяду паэт не дажыў, яго не стала ў 1942 годзе. Сёння, амаль праз паўстагоддзя з таго часу, у друку загаварылі нарэшце пра таямніцу таямніцаў купалазнаўства, пра загадкавую гібель паэта ў пралёце лесвіцы гатэля «Масква». У шэрагу шматлікіх, яшчэ не апублікаваных твораў, схаваных у спецсховы і бясконца перакручаных сведчанняў пра ўчынкі, словы і погляды Купалы, месца гэтага эпізоду асобнае. Яго асабліва трэба праясніць, што гэта было, выпадковасць, забойства, самазабойства. Ці не хаваецца тут канчатковы адказ пра адносіны паэта да новага рэжыму? Ці можна гаварыць пра новую канцэпцыю, пераацэнку састарэлых поглядаў, пра высновы, не маючы асноўных біяграфічных фактаў? Можна, як я і паспрабаваў гэта зрабіць, толькі гіпатэтычна. Можна згадаць пра тое, што яшчэ да вайны была спроба самагубства і было яшчэ доўгае дзесяцігоддзе згасання метадычна трэціруемага чалавека. Была рэальнасць, якая зрабіла смерць усяго і ўся і татальную хлусню будзённай. Нарэшце быў лесвічны пралёт. Гэта з аднаго боку. З другога былі звонкія гімны калгаснаму ладу, оды правадыру. Купала і рэвалюцыя, стыхія, якая нясе крохкі карабель.
Куды? У апошняе імгненне ён бачыў бездань. Яму было 35, калі здзейснілася рэвалюцыя, ёй 25, калі яго не стала. Па шматзначным супадзенні і ўжо цяпер па арыфметычнай заканамернасці ўсе іх юбілеі заўсёды будуць адзначацца разам. Нёман, 1989 год, нумар 11. Летні краявід з заснежанай магілай. Ты хоць фотаздымак яго бачыў? Але? Можа, ты яго са сваяком блытаеш? Не, ён рахманы такі ўраўнаважаны. У сваяка вочы гараць. Хварэў бы ты на сухоты, і ў цябе гарэлі б. З Віцебска я паехаў у Сянно, там пахаваны Андрэй Зязюля, беларускі ксёндз і паэт Астрамовіч. Памёр ён у 1921 годзе, меў веку 42 гады. Я ехаў і думаў, чаго памёр, не стары яшчэ быў і не ад голаду, захварэў, мабыць, і памёр. Пры саветах Зязюлю замоўчвалі доўга, бо ксёндз, і нікога не цікавіла, што ксёндз гэты з сялянаў на простай мове казанні прамаўляў ды вершыкі складаў. А можа і добра, што памёр, хоць гвалту ў старасці не зазнаў ад мясцовых хунвейбінаў. З ксяндзамі па гэты бок мяжы разбіраліся люта. Да 1939 года, здаецца, ніводнага незачэпленага не засталося. Галоўны іх папа ў капіталістычнай краіне, а гэтыя, натуральна, прамыя агенты. Не ратавала і беларуская мова. Ксёндз Сак таксама вершыкі беларускія складаў. Найперш змусілі адмовіцца ад сану, а пасля ўсё адно забілі. Зліквідавалі, вось і сумнявайся, ці варта было чалавеку жыць далей, далей усё ў крыві. А зямля ўсё ўсмоктвае, і нічога, жывём хоць бы што. Але ж нельга ўхваляць смерць бліжняга, нават ад спачування, мо бы выжыў як-небудзь, выкараскаўся. Уцёк, скажам, у Кітай, як ксяндзы Цікота і Германовіч, праўда, і там іх дасталі кітайскія камуністы і вярнулі ў савецкія лагеры. І ўсё адно, кожны павінен прайсці свой шлях, які б ён ні быў, цяжкі ці лёгкі, таму няма чаго шкадаваць, невядома, што з намі будзе праз 3 гады. За акном між тым дзіўныя краявіды, віцебскія пагоркі ды лагчыны, нешта спее жаўцее на невялікіх палях, жыта ўжо, мабыць, пажалі, а як выразна ўсё, як акрэслена, цяпла жоўтыя палі і аксамітныя ласкавыя лясы і сіняе неба з белымі іскрыстымі аблокамі. Прыгожа, як Господі, цывілізацыя, чалавечае пакаранне, сумна прызнаваць, але з-за матэрыяльных дабротаў губіцца душа чалавечая. Душачыся ў гарадах, забываемся на прыгажосць, хараство, ды і сам я такі. Я гляджу, за шыбкаю змяняюцца чароўныя явы, і тут бы застаўся жыць, і тут слухаю адным вухам родную сваю гаворку, і дзівацкая усмешка кладзецца на мае вусны. Добра ж як добра, і які д'ябал наслаў на гэтую зямлю калгасы, адняўшы яе ў людзей, хто змусіў іх дзяцей зачигірікаць. Шчаслівы чалавек не заўважае свайго шчасця, толькі згубіўшы, пачынае разумець, што меў і што страціў. Вялікая, ледзь бачныя краі лагчына хавае ў сваім густым кустоўі цёмную рэчку, і меліярацыя не зачапіла, думаю я, не напаскудзіла, жывуць сабе людзі, як і жылі, хоць і не так, але бегма і не прыкмеціш. Зімою тут усё заносіць снегам, няма гэтых яркіх зіходкіх колераў, ёсць толькі снег, сутонлівае шэрае неба, размытыя абрысы ўсяго і поўная цішыня, можа, толькі ваўкі ледзь чутныя выюць. У такі час у студзені і памёр Андрэй Зязюля.
Мы прыязджаем на пляц. Тут аўтобусная станцыя, крамкі, пыльныя местачковыя ліпы вакол пляца і пасярэдзіне. Бабулькі прадаюць яблыкі, а два дзяды каля штыкетніку канторы з адной пляшкі пацягваюць віно. Горача, думаю я. «Добрый дзень!» адказалі з цікаўнасцю, паглядаючы, маўляў, чаго гэта ён. Я патлумачыў, што шукаю месца, дзе стаяў касцёл, ведаю ўжо, што разбурылі. Мне ахвотна паказваюць, пашкрэбваючы па чырвоных тварах, абцёршы перад тым вільготныя раты, паказалі пустку на пляцы. А дзе хавалі ксяндзоў? У касцёле, у самім касцёле. «І што ж?» – запытаўся я, ужо ведаючы што. Узарвалі, арнаты з мертвякоў парасцягвалі дзеці. А які быў касцёл? Высокі такі, адказаў адзін. Стары, дадаў другі. А могілкі каталіцкія ёсць? Ёсць, паказалі мне на вуліцу ў самым канцы пляца. На месцы касцёла засталіся аднометкі ад былых падмуркаў, зраўняныя з зямлёй рады чырвонае цэглы, і не будуюць тут, мабыць, баяцца чарадзейныя сілы моцных падмуркаў. Рассыпалі твае костачкі, і следу не засталося. Думаў я, ходзячы па цагляных радах і прыгаворваючы «Ойча наш», не ў жыцці, дык пасля смерці усё адно дасталі. Хай хоць цяпер моляць Бога, каб ён дараваў ім іхнія грахі. Побач з касцёлам, якога няма, стаіць абсаджаны з усіх бакоў спарудкамі ды прыбудоўкамі кавалак былога кляштара. «Езус пахвалёны!» – посміхнуўся я другому паверху, беламу і чыстаму наўздзіў з акуратнымі баракальнымі гзымсамі. Першага паверха за рознай драбязой амаль не відаць, бляшаны ў рудых плямах дах, адно другі паверх троху суцяшаў, супакойваў. Напэўна, там хадзіў наш паэт, магчыма, спаў, Богу маліўся перад сном. У думках я прымацаваў паміж вокнамі пасярэдзіне бронзавы барэльеф з зязюлевым профілем і палез у чорную яміну з камунікацыямі, што вялі да кляштара. З тлустай зямлі выкалупнуў кавалак зялёнае кафлі ды глінянае донца чаркі на памяць і пайшоў туды, дзе бліскала сіняя вада. Пакуль ішоў, думаў, што, можа, жывыя яшчэ людзі, якія памятаюць паховіны простага ксяндза. Ішоў па грэблі, празрыстая рэчка, што, відаць, бегла на прасткі да вялікай вады, а я дабіраўся дарогаю. Насустрач крочыла з вязанкай боханаў старая, спытаў у яе пра каталікоў, не ведае, хто застаўся, і зязюлю не памятае, сказала толькі, што касцёл, перарабіўшы на царкву, былі адчынілі ў вайну, а пасля ізноў зачынілі. Куды ж падзеліся каталікі, падумаў я, зварочваючы з грэблі па сцяжынцы налева. Праз колькі метраў рэчка наблізілася да мяне, і мы пайшлі разам у засені вербаў. І шкло тут ніхто не кідае, не смеціць. Глядзеў я на рэчаньку ручаіну, калматую ад водарасцяў. Блікі сонца краналі яе ільсняную паверхню, а прыгробся сюды б які бульдозер, зрабіў меліярацыю, праз пальцы рэчачку можна было б прапусціць, калі б зусім не высохла. Не дабраліся яшчэ палескія мехкалоны да Віцебшчыны. І вось адступілі вербы, скончыліся людскія агароды, а рэчка саскочыла сабе ў сінюю роўняць і згубілася ў ёй. Далёка насупраць ужо другі бераг, паміж невысокімі ўзгоркамі ляжыць ужо колькі тысяч гадоў сіняя лінза вады. Свежасцю і вечнасцю патыхнула на мяне. Вада, як і лес, ды яшчэ неба разам з імі, падказваюць чалавека месца ў гэтым свеце. Мабыць, і ён прыходзіў сюды дзякаваць Богу за зямную прыгажосць, стаяў у захапленні, і якраз дзе стаю я, ад касцёла паўзручай гэтым жа шляхам, калі, вядома, не быў ужо зусім хворы. Я сеў на траву і глядзеў на гусей, што шэра-белымі плямамі рухаліся па берагавым аксаміце, на дзяцей, якія калупаліся ў пяску на беразе каля перавернутага чаўна. Ластаўкі ціўкалі навокал, а над возерам, нібыта нечыя душы, лёталі кірлі.
І чаго я не пайшоў у ксяндзы? Файнае гэта мястэчка, сянно. Я пашыбаваў назад, паўз пляц, разбураны касцёл і кляштар, па вуліцы, якую паказалі мне дзяды. Нейкае спадзяванне кволілася, а раптам гэты просты ксёндз захацеў легчы разам са сваімі парафіянамі. Прайшоў каля ўлады і каля пошты, каля банка і каля крамы. Местачковыя хаты — гэта не вёска, і дзверы не туды, і кветак болей, і на панадворку большы парадак. Я цягнуўся па гарачым асфальце ды згадваў, як там зязюля пісаў пра мястэчка, не ўздумаў ані радка, і толькі цяпер за сталом, выцягнуўшы замацаваныя са шчэпкаю аркушыкі, знайшоў вершык, пра які думаў той парою ў сянне. Цераз шлях пачтовы палыскнула рэчка, відны ўжо будовы роднага мястэчка. Накрыж праляцелі вуліцы ў будынку, і касцёл убелі недалёка рынку. Чутачку ў аддалі царква, сінагога, контуры ўказалі і красы немнога. Там вучэльня школа, почта ліставая, карчма ды стадола, воласць месца мае. Вунь такі прыемны фельчар ды аптэка, магазин, склад скромны усялякіх лекаў. Ля званіцы брамы тут пры агароджы урад пасталі крамы сцерагчы дом Божы. Журавы ля студні высунулі дзюбы, удзень святы ці будні говор тут нялюбы, пояць быдла, коні, абліваюць свінні, скрып асферу тоне ў гомане і гіне, ціўкат верабейкі чуецца ў прасторы, быццам солад нейкі для душы ў горы. Міла пераехаць праз сваё мястэчка, тут саломы вехаць, маніць, вабіць рэчка. У мясцовым стылі хаты збудаваны, іх з сабой злучылі густыя парканы. Меніцца ў воку места дарагое, і тужу здалёку неяк да ягоя. Няспешнасць і раўнавага — вершык псіхалагічна здаровага чалавека, які любіць свой край і свой народ, і жыццё. Я думаю, добра, каб вершы зязюлі вучылі на памяць у школе. Але вось вулка вывела мяне за мястэчка, скінула з сябе гарачы асфальт і пацягнулася руховую стужкаю да нябачных паселішчаў. Злева ад мяне яшчэ адно возера, меншае за першае і не такое прыгожае. Побач нейкія сучасныя жоўтыя кар'еры, заліты асфальтам шлях і яшчэ штосьці, што не кладзецца адразу на вока. А справа ад гасцінца на ўзгорку зарослыя могілкі, сюды я і іду. Могілкі невялікія, а хавалі каталікоў з усіх ваколіц, пра што гавораць польскія надпісы на крыжах. Я хаджу ад адной магілкі да другой, учытваюся, у тутэйшым каталіцтве частка культуры нашага народа. Неўберажоная, аддадзеная хцівым заходнім суседзям. Для братоў і з захаду і з усходу беларускі ксёндз быў страшнейшы за чуму, мо таму па вайне іх амаль не засталося. Скавалі адны і другія, а тых, хто мог абараніць, не было. Мне заўсёды цікава на старых могілках, хоць падсвядомае жаданне цісне душу, хутчэй бы пайсці адсюль, дзе ляжаць мёртвымі столькі людзей. Магчыма, гэта толькі чалавечая ўласцівасць, так хутка ўсё забываць. Прыродная легкадумнасць дазваляе нам вось так хадзіць па могілках. Моя маладая істота больш настроеная на разгляд старых крыжоў, чым на думкі пра тых, хто ляжыць пад зямлёю. Праўда, часам мне становіцца непамысна, калі мушу таптацца па ледзь прыкметных капцах. Крыж за крыжам, камень за каменем перагледзеў старую частку могілак, надпісу «Астрамовіч» не знайшоў. Я прылёг на высокім схіле між кустоўя на дробным чабары. Рукі былі ў чабары, вочы глядзелі ў сіняе неба. І ў галаве круцілася, вось я ляжу тут часова, пакуль побач з маімі землякамі. Якія яны былі людзі, злыя ці добрыя, любілі гэтую зямлю ці не, невядомая справа.
Я задрамаў, на імгненне яднаючыся з імі і з зямлёй, нібыта маё цела распусцілася ў пяску і знікла, толькі ясная, чыстая, незатлумёная мігатлівымі думкамі свядомасць завісла ў цішыні. Загула на дарозе машына і пабудзіла мяне, час вяртацца і з могілак, і з сянна. Калі-небудзь я ўсё ж убачу дошку з барэльефам на сенненскім кляштары. Лім, студзень 1992 года. Адзін з пачынальнікаў. Алесь Ружанцоў – яшчэ адно напаўзабытае імя ў аблозе нашай культуры. Недарма адзін з даследчыкаў беларускай літаратуры, пішучы пра пачатак 20-го стагоддзя, казаў, што жыццяпіс шмат каго з пачынальнікаў беларускага прыгожага пісьменства мог бы стаць асноваю для прыгодніцкага рамана. Вось такім драматычным, багатым на падзеі і змены было жыццё Аляксандра Ружанцова. Адное можна сказаць з пэўнасцю: праз увесь свой жыццёвы шлях пранёс ён замілаванне да бацькаўшчыны. Нарадзіўся Аляксандр Ружанцоў 12 жніўня 1893 года ў Вязьме Смаленскай вобласці на этнаграфічных беларускіх землях у знаным шляхецкім родзе, адкуль выйшаў і вядомы палітычны карыкатурыст Ружанцоў, які ў час першай рэвалюцыі 1905 года вымушаны быў хавацца ад паліцыі за сатырычныя карыкатуры на цара. Алесь атрымаў вышэйшую адукацыю на гісторыка-філалагічным факультэце Маскоўскага універсітэта, удзельнічаў у Першай сусветнай вайне, а ў 1919 годзе служыў у літоўскім войску камандзірам беларускага батальёна. З 1921 года Ружанцоў кіраваў цэнтральнай вайсковай бібліятэкай у Коўне. У гэты час ён піша па-беларуску вершы пад псеўданімам Алесь Смаленец, займаецца вывучэннем гісторыі беларускага войска ў Вялікім княстве літоўскім. Ён шмат друкуе матэрыялаў з гісторыі беларускага войска ў Крывічы, беларускім ковенскім часопісе, рэдактарам якога з'яўляецца Вацлаў Ластоўскі. Акрамя таго, займаецца літоўскай бібліяграфіяй, рыхтуе на літоўскай мове даведнікі, сярод якіх бібліяграфія ўсіх вайсковых беларускіх выданняў у Літве. Максім Гарэцкі ў аглядзе «Беларуская літаратура пасля нашай нівы» адзначае: з іншых ковенскіх беларускіх працаўнікоў трэба згадаць Алеся Смаленца. Яшчэ ў віленскіх газетах у 1921-22 годах было змешчана колькі яго вершаў, моцных думкаю і даволі арыгінальных формаю. Апрача таго, Алесь Смаленец перакладае беларускіх паэтаў на літоўскую мову і літоўскіх на беларускую, а таксама займаецца навуковай дзейнасцю. Алесем Смаленцам быў падрыхтаваны вершаваны зборнік у роднай старонцы, рукапіс якога, на жаль, нам невядомы. Алесь Ружанцоў стала займаецца літоўскай і беларускай бібліяграфіяй, займае пасаду кіраўніка справамі літоўскага бібліяграфічнага інстытута. У 1931 годзе Алесь Смаленец разам з іншымі заснаваў літоўскае таварыства бібліятэкараў. Таксама ён распрацоўвае гісторыю паўстання ў 1831 і 1863 гадоў у Коўне. У 1944 годзе Алесь Смаленец выязджае ў Нямецчыну, а ў 1949 годзе ў ЗША. Але і там, за мяжою, ён памятае пра сваю радзіму. У літоўскай энцыклапедыі, якая выйшла ў Бостане ў 1959 годзе, змешчаны яго артыкулы Янка Купала і Якуб Колас. Памёр Алесь Ружанцоў 23 ліпеня 1966 года ў Данвіле, штат Іллінойс.
Цікавай старонкай у нашай культуры засталіся яго публіцыстычныя навуковыя артыкулы, асабліва вершы, адметныя і мілагучныя, бы невялічкія акварэлі замалёўкі, выкананыя таленавітым майстрам. Вельмі шкада, што талент паэта не быў падтрыманы ў свой час, ды і умовы жыцця, якое ў большасці сваёй прайшло за мяжой, не спрыялі яго развіццю. Алесь Ружанцоў. Расстрэл ахвярую Максіму Гарэцкаму. Мільганула маланка ў мазгу, я памру, і часам думка ў крывавым віру, і ў самлелае цела так смагла ўтыкнулі свае тварыкі гострыя кулі, і упала яно, і пачуліся енкі каля цёмнай цаглянае сценкі. Раптам згаслі ліхтарні, задыміў папіросай, моцна лаяўся хтосьці з матросаў. На снягу чырванела крывавая пляма, зачынілась жыццёвая брама. 5 сакавіка 1922 года. На старой дзялянцы. Куды ни глянь, гарматаў, мінаў шмат, акопы, рэйкі ды пячураў ліс'іх брамы, на батарэі 2 лафеты без гармат, нямыя сведкі незабытнай драмы. Адвіснуў дрот, асыпаўся акоп, у ягоным рве клубком вужакі в'юцца. Няма людзей, у чужыне земляробы, Бог ведае, ці прыйдзецца вярнуцца. 1921 год. Творчая спадчына Алеся Смаленца належыць 2 народам, беларускаму і літоўскаму, і з'яўляецца яшчэ адной ніццю, што звязвае нашыя братнія народы. Трагічны быў лёс беларускай інтэлігенцыі, раскіданай па ўсім свеце, пазбаўленай магчымасці працаваць дзеля свайго народа, і тым больш каштоўным для нас ёсць культурны набытак пачынальнікаў беларускага адраджэння, яго шчырых рыцараў. Божий лернік. Змоўк пясняр, затаіў свае шчырыя песні, ён іх болей ужо не пяе, але рвуцца яны, і калісь на прадвесні лёд халодны ў душе пад напорам іх трэсне, і струёй лынуць вершы з яе. Максім Богданович, Каганцу. Карусь-Каганец Казімер Кастравіцкі, вядомы ў беларускай літаратуры пісьменнік, фалькларыст і педагог, які тварыў на мяжы 19 і 20 стагоддзяў, разам з Янкам Купалам, Якубам Коласам, Максімам Богдановичам, Алесем Гаруном закладаў падваліны сучаснага беларускага прыгожага пісьменства. Карусь-Каганец найбольш вядомы як аўтар удалай п'ескі «Модны шляхцюк», якая не раз ставілася беларускімі тэатрамі, але амаль нічога не вядома пра Каруся-Каганца як пра беларускага каталіцкага паэта, які адзін з першых крыху раней за Янку Купалу, а затым і разам з ім імкнуўся данесці да беларусаў вершаванае слова пра Бога ў роднай мове. Нарадзіўся Казімер 10 лютага 1868 года ў Табольску у каталіцкай сям'і, сасланага за ўдзел у паўстанні 1863 года шляхціца Караля Кастравіцкага. Збяднелы род Кастравіцкіх паходзіў ад мсціслаўскіх князёў. Караль Кастравіцкі валодаў маёнткам Навасёлкі, што пад Койданавам, які пасля паўстання быў сканфіскаваны. У 1872 годзе пасля амністыі ён разам з сям'ёю вяртаецца на Беларусь. Караль Кастравіцкі прыходзіўся сваяком Міхаіла Апалінара Кастравіцкага, дзеда вядомага французскага паэта Гійома Апалінера.
Але неўзабаве ён памірае, і сям'я застаецца без сродкаў для існавання. Маці Казімера ў хуткім часе выходзіць замуж, а ён вымушаны змалку зарабляць хлеб сваімі рукамі. Казімер заканчвае вучэльню ў Менску, а затым навучаецца ў скульптурных майстэрнях Масквы і Петербурга. Усведамленне свае нацыянальнай адметнасці прыйшло да яго ў юнацкім узросце. Зараз цяжка сказаць, якія акалічнасці дапамаглі Казімеру ў гэтым, але першыя беларускія творы Казімера пазначаны 1893 годам. У 1899 годзе ён жэніцца і жыве ва ўрочышчы Лісьі Норы Менскага павета. На пачатку стагоддзя ён прыводзіць да нацыянальнай свядомасці менскіх гімназістаў, братоў Івана ды Антона Луцкевічаў, якія ў хуткім часе сталі правадырамі беларускага адраджэння. Ужо напрыканцы мінулага стагоддзя Казімер Кастравіцкі бярэ ўдзел у фармаванні беларускай нацыянальнай ідэалогіі. У прадмове за 1893 год ён пытаецца: ці справядліва гэта усяго, што сваё, чурацца, і мовы сваёй, і звычаю свайго, і апраткі сваёй? У рэфераце на калядны сход у 1903 годзе ён сцвярджае: гэта, што беларусы названня беларус не знаюць, то праўда, але тое, што яны з народнасці свае ніякай справы не здаюць, то няпраўда. Яно то можа трохі і не так, як бы трэба было, але ўсё ж такі цямяць, што яны не маскалі, не палякі, а калі станеш у каторага дапытвацца, хто ён, то адкажа, што ён тутэйшы. Разумее Казімер Кастравіцкі і гістарычны механізм занядбання беларушчыны сярод шляхты, сярод каталікоў і праваслаўных. Як толькі краем нашым заваладзела Расея, дык паны нашы, каторыя каталіцкае веры, перакінуліся ў ляхі, а каторыя былі праваслаўныя, тыя расейцамі мінаваціся сталі, і хоць косць з косці і кроў з крыві нашы, але пазаракаліся свайго народа. Так што ўсё беларускае пайшло на здзек і на паругу, усё нашае стала называцца хамскім, мужыцкім. За часам першых беларускіх арганізацыяў пачатку 20-го стагоддзя ён, як ніхто лепей, усведамляе ідэю адраджэння беларушчыны і працуе на гэтую ідэю разам з братамі Луцкевічамі ў шыхтох беларускае сацыялістычнае грамады. За прапаганду сярод сялянаў у 1905 годзе Казімер Кастравіцкі быў кінуты ў астрог, а затым у сувязі з гэтымі ж падзеямі ў 1910 годзе даседжваў яшчэ год. Памёр Казімер Кастравіцкі 20 траўня 1918 года і пахаваны ў дзядзіннай вёсцы Новасёлкі. У 1979 годзе выйшла кніжка твораў Казімера Кастравіцкага, які пісаў пад псеўданімам Карусь Каганец. Але ў гэты зборнік праз ідэалагічную бальшавіцкую цэнзуру не трапіў ніводзін рэлігійны верш, ніводзін пераклад малітваў іншых духоўных вершаў паэта, і гэты бок адраджэнскае працы на сёння зусім невядомы шырокаму чытачу. На ім мы спынімся больш падрабязна. У творах Каруся Каганца выдрукаваны верш Жайваронча малы, які істотна адрозніваецца ад рукапіснага арыгінала і быў, верагодна, моцна зменены ўкладальнікам зборніка Сцяпанам Александровічам з мэтаю захаваць гэты верш у творах. Радок Каруся Каганца «Птушачка ты, Божа» ператварыўся ў «Птушачка ты, Гожа». Паэт піша пра жаўрука: «Песняю сваею Богу честь заносишь», а со зместу ў творах атрымліваецца, што селяніну песняю сваею яму честь узносишь. Апошні слупок у вершы зусім прапушчаны. Такім чынам камуністычная цэнзура дабівалася змены сэнсу ў вершах паэта. Адзін з самых ранніх вершаў Каруся Каганца вось па той сцежцы, добры прыклад паэтычнай лірыкі, верш прасякнуты драматызмам і спагадаю да чалавека, да ягоных перажыванняў і пачуццяў, але ён не быў змешчаны ў творах, таму што ў вершы згадваецца Бог.
Асобны цыкл каляндарны, прысвечаны асноўным порам года і сялянскім святам, у каганца складаецца з вершаў каляды, юр'е, купалле і дзяды. Гэта своеасаблівы гімн прыродзе, створанай Богам, апяванне беларускіх традыцыяў, увасобленых у фальклоры, у адвечным ладзе нацыянальнага жыцця, дадзенага нам Богам. Ідэя нацыянальнага адраджэння беларусаў моцна звязана ў каганца з вераю Бога, які, па ягоных перакананнях, не дапусціць несправядлівасці і дапаможа беларусам стаць роўнымі сярод роўных. У вершы «Наша Ніўка», прысвечаным адной з першых беларускіх газетаў «Нашай Ніве», заўважае ён, што пакуль яшчэ чужым зернем пражываем, бо свайго ў нас не мае, але, спадзяецца паэт, а Бог вышні нам паможа і ўзыдзе наша зерне, маючы на ўвазе беларускае адраджэнне. На Бога ўскладае свае спадзяванні паэта ў вырашэнні асабістых сямейных праблемаў. Гэта мы заўважаем у вершы аб долю сям'і, біблейскім матывам прысвечаны Вялікі чэтвер. Адметным раздзелам у творчасці каганца з'яўляюцца ягоныя пераклады каталіцкіх песень малітваў на беларускую мову. Малітва рання і малітва вячэрняя даюць нам усе падставы сцвярджаць, што каганец удзельнічаў у падрыхтоўцы перакладаў для беларускай кантычкі, якая пабачыла свет у 1914 годзе ў Вільні. Параўнаем першыя слупкі гэтых песняў. Паводле рукапісу каганца, ранні свет, як чуць займецца, усё на свеце прачыхнецца, усё на землі і на моры, усё жывушча ў свет прасторы, песні свае васпявае, табе хвалу воздавае. У кантычцы ранні свет, як чуць займецца, і на свеце ўсё прачнецца, усё на зямлі і на моры, усё жывое ў свет прасторы, песні свае заспявае, табе хвалу аддавае. Малітва вячэрняя паводле рукапісу. Усі нашы дняўны справы прым, ласкавы Боже правы, няхай славіць, як хто можа, цябе вышні, пане Боже. У кантычцы уседзенны нашы справы прыймі ласкава Боже правы, няхай славіць, як хто можа, цябе вышні добры Боже. Бачна, што гэтыя тэксты каганца для друку папярэдне рэдагаваліся. Дзякуючы паведамленню Віктара Шутовіча ў беларускай крыніцы, мы ведаем, што гэтую кантычку рэдагаваў Янка Купала. Трэба меркаваць, што частка тэкстаў, адрэдагаваных ім, была перакладзеная каганцом, а частка, мабыць, і самім Купалам. Так не ўвайшоў у кантычку тэкст перакладу каганца песні аб апецы боскай, а быў пададзены іншы, безумоўна, прафесійна больш дасканалы варыянт перакладу, які, пэўне, належыць Янку Купалу. Для прыкладу параўнаем першыя 4 радкоўі. У каруся каганца: «Дайся ў апеку ты Господу свому і шчырым сэрцам даверся ёму. Тады праў скажаш, маю спасам Бога, не прыйдзе на мяне страшная трывога». У кантычцы: «Хто толькі ўдасца пад апеку Божу, а думкі шчыра ў яго рукі зложа, смела той скажа, маю сховы ў Бога, знаці не буду нічога благога». Варыянт перакладу, надрукаваны ў кантычцы, дарэчы, затым перадрукоўваецца і ў голасе душы ксёндза Казімера Стыповіча, Рым, 1949 год. Але ў гэтым жа выданні друкуецца «О Божа, збаўца наш», якога няма ў кантычцы за 1914 год, але ёсць у рукапісах каганца. Варыянты каганца і голасу душы, ў сваю чаргу, вельмі падобныя. Безумоўную цікавасць для гістарычнага параўнаўчага аналізу самых разнастайных перакладаў, малітвы панскай, анельскага прывітання і знака крыжа святога, а таксама малітваў да Пана і Маткі Божай, уяўляюць пераклады каганца, якія зробленыя на грунце каталіцкай традыцыі, але з улікам стараславянскіх адпаведнікаў.
Змешчаныя тут вершаваныя творы і пераклады Карусяка-Ганца кардынальным чынам змяняюць уяўленне пра аднаго з пачынальнікаў сучаснай беларускай літаратуры і дазваляюць гаварыць пра яго найперш як пра беларускага каталіцкага пісьменніка. Хрысціянская думка, 1993 год. Да гісторыі адной палемікі з гісторыі беларусізацыі. Сярэдзіна 20-х гадоў, бурлівы час на Беларусі, НЭП ажывіў эканоміку, у культурным будаўніцтве быў узяты курс на беларусізацыю. Нацыянальнае пытанне вырашаецца на ўзроўні пленумаў ЦК. Вельмі доўга беларускі народ быў у становішчы нацыянальна і класава прыгнечанага. Шмат трэба зрабіць, і кіраўніцтва рэспублікі падыходзіла да праблемы станаўлення нацыі з усёй адказнасцю і рэалізмам. Створаны нацыянальныя камісіі на рэспубліканскім і акруговым узроўнях, якія назіраюць за правядзеннем беларусізацыі, дапамагаюць беларускай мове ўзняцца на дзяржаўны ўзровень. Упершыню праз сотні гадоў урад размаўляў з народам на адной мове. Аляксандр Чарвякоў у брашуры «За савецкую Беларусь», прысвечаную дзесяцігоддзю кастрычніцкай рэвалюцыі, як дасягненне ў нацыянальнай палітыцы адзначаў паступовы перавод войска на беларускую мову. Вялікая работа праводзіцца ў Чырвонай арміі, заснавана аб'яднаная беларуская школа камандзіраў сярэдняга саставу, у задачы якой уваходзіць падрыхтоўка камандзіраў для беларускіх войск. Адна пяхотная дывізія блізка цалкам праводзіць сваю палітычную, а часткай і спецыяльна вайсковую працу на беларускай мове, друкуюцца статуты, падручнікі на беларускай мове. Побач з беларускаю перажывалі час рэнесансу і іншыя нацыянальныя культуры. На 1927 год на Беларусі выкладанне ў школах вялося на 8 нацыянальных мовах. Рэзалюцыя пленума ЦК КПБ аб нацыянальнай палітыцы ад 14 кастрычніка 1925 года абвяшчала: пралетарскае ўладжанне нацыянальнага пытання адрозніваецца ад шурпатага дробна-буржуазнага падыходу да яго першым чынам тым, што замест фармальнага раўнапраўя нацый на пярэдні план высоўваецца рэальная дапамога раней занядбаным нацыянальнасцям у справе ўздыму іхняй культуры. Поруч з першапачатковаю задачаю гаспадарчага адраджэння краю важнейшае значэнне мае праца па пераводу справаводства дзяржаўных, партыйных і прафесіянальных арганізацый на родную мову жыхарства, па заснаванню школы на матчынай мове, па забеспячэнню раўнапраўя моў. Сведамыя беларусы, якія пазаймалі некаторыя ўплывовыя пасады ў савецкай Беларусі, імкнуліся выкарыстаць свае ўладныя магчымасці для правядзення беларусізацыі дзяржаўнага апарату, школьніцтва, войска ды іншых галінаў грамадскага жыцця. Але працэс беларусізацыі праходзіў няпроста. Чынавенства і бюракратыя яшчэ царскай выпраўкі усяляк тармазілі яго. Старшыня СНК Язэп Адамовіч на другой сесіі ЦВК СССР у красавіку 26-го года адзначаў: «Мы бачым, што якраз чыноўніцкі апарат усякімі спробамі выяўляе сваю упартасць, не хоча даваць адказу украінскаму ці беларускаму селяніну на яго роднай і зразумелай яму мове». Фельетонны бюракрат са старонак савецкай Беларусі шчыра рапартаваў: «Беларусізацыя ідзе ў нас шпаркім крокам і не сёння, дык заўтра перашагне 30%. Дасягненні аграмадныя, сялянства на ўсе 100% ужо гаворыць на беларускай мове, яшчэ напор і хто наступны?»
Пазней, на пачатку 30-х гадоў, калі пад выглядам барацьбы з нацыянал-дэмакратызмам ад беларускай культуры былі ізаляваны лепшыя навуковыя і літаратурныя сілы нацыянальнай інтэлігенцыі, супраціў беларусізацыі меў ужо арганізаваны характар. Білі з розных бакоў. Гісторык Уладзімір Міхнюк у монографии «Становление и развитие исторической науки Советской Белоруссии» 1919-1941 года, выдадзенай у 1985 годзе, адзначаў: трацкісты, крытыкуючы беларускіх нацыяналістаў па тых ці іншых пазіцыях, нават не згадвалі пра махровыя бундаўскія фальсіфікацыі гістарычнага мінулага. У выглядзе джентльменскай удзячнасці бундаўскія гісторыкі засяроджвалі агонь крытыкі толькі на беларускім нацыянал-дэмакратызме, пакідаючы за межамі сваёй увагі трацкісцкія скажэнні гісторыі партыі і кастрычніцкай рэвалюцыі. Падобны малюнак быў не толькі ў гістарычнай навуцы. Спрабуючы асэнсаваць працэс беларусізацыі, адзін з сяброў рэдакцыйнай калегіі часопіса «Полымя» Янка Лімановскі адзначаў: характэрна, што пакрыўджанымі насільственнай беларусізацыяй аказваюцца пераважна расейцы, не ўсе. Ім належыць перавага ў скаргах на беларусізацыю. Рэшткі великадзяржаўнага, великарускага шавінізму, працягваў Лімановскі, выяўленага не ў аднолькавай сіле ў розных колах грамадзянства, вельмі занепакоены беларусізацыяй, не могуць з ёй згадзіцца і выяўляюць значную актыўнасць у перашкодах беларусізацыі. Савецкая Беларусь, 1926 год, 21 жніўня. Не меншую актыўнасць у супраціве беларусізацыі праяўлялі і так званыя тоже беларусы, як іх ахарактарызаваў яшчэ да рэвалюцыі Максім Гарэцкі, былое чынавенства, старарэжымная псеўдаінтэлігенцыя, беларусы па паходжанні і вялікадзяржаўнікі па выхаванні. 16 мая 1926 года ў беларускамоўнай тады газеце «Савецкая Беларусь» пад агульным загалоўкам «Ці мае беларускі народ сваю мову і сваю культуру» быў надрукаваны ліст з Полацка «Вражда из-за языка», падпісаны сціплым псеўданімам «Беларус». Аўтар ліста не хаваў сваіх непрыхільных адносінаў да беларусізацыі, апісваючы становішча, якое склалася на яго думку такім чынам: «Язык белорусский стал злобой дня в Белоруссии. Казалось бы, что раз вводится в крае язык белорусский, то населению остается только радоваться, а тут как раз наоборот. Население в 75-80% выражает свой громкий протест против своего языка, чтобы не вводить в жизнь в учреждения, в школы, чтобы изъять его из употребления». Аўтар ліста выказвае наступныя аргументы супраць беларусізацыі. Першае, народ не жадае навязаную яму мову. Другое, насельніцтва страціла сваю адзіную мову і ў розных месцах размаўляе на розных диалектах, причем эти наречия мало отличаются от чисто русского языка. Третье, белорусская литературная мова штучная, в основу этого языка положено минско-полесское наречие, и в него введена масса польских слов. В самом деле, что может дать белорусский язык в школах и учреждениях, ведь язык белорусский не имеющий литературы, ибо нельзя же в самом деле считать большими литераторами таких письменников, как Янка Купала, Якуб Колос, которых местные шовинисты ставят наряду с Пушкиным, Шекспиром. В сущности говоря, служит лишь для того, чтобы портить, извращать фонетику, стиль, грамматику чисто русского языка. Вельмі арыгінальна беларус апісвае беларускую літаратурную мову, пералічваючы яе прыкметы. Первое, одни слова русские как бы нарочито коверкаются в угоду белорусскому, пошта, наука. Второе, вместо «о» почему-то ставится «а», борода, дорогий. Третье, вместо «и» осьмеричного везде пишется «и» десятиричное. Четвертое, вместо твердого произношения «т» «ти», «вядеть», «нясеть».
Пятое, наконец, целый ряд чисто русских слов заменены словами польскими: расчет, рахунок, казна, скарб. Прибавьте к этому изменение чисто русских имен на белорусский манер: Александр Олесь, Михаил Михась, Иосиф Язеп, и вставку новых слов, творение новой терминологии: сябр-товарищ, гвоздь-цвяк, воздух-поветра. И вы будете иметь в миниатюре белорусский словник. В общем, вы можете сказать, что одни слова служат для извращения русского, другие — для его полонизации. Лист полацкага беларуса заканчивался ледь не истеричной нотою. Было бы очень отрадно, если бы высшая власть поскорей бы обратила внимание на это ненормальное явление в жизни истрадавшегося народа белорусского и отменила бы особым декретом насильственное введение белорусского языка в школы и учреждения, так как нет к тому решительно никаких оснований, ни исторических, ни политических, ни экономических, ни научных. З вышыні сённяшніх дзён мы не будем абвяргаць аргументы беларуса, адзначым толькі, што некаторыя з іх, як, напрыклад, наўмыснае спальшчэнне беларускай мовы, заснаванай на гаворках кулацкіх хутароў міншчыны, словаўтварэнне на аснове ўласных моўных рэсурсаў, а не калькаванне з расейскай, у хуткім часе будзе абвешчана шкодніцтвам нацыянал-дэмакратаў на мовазнаўчым фронте. Абвешчанае лагерам абсалютна супрацьлеглым беларусу па ідэалогіі, барацьбітамі з нацыянал-дэмакратызмам злева, устаноўкі якога ў пэўнай ступені захаваліся ў нашым мовазнаўстве аж па сённяшні дзень. Вось так духоўнае убоства, атрафацыя ўласнай нацыянальнай годнасці аб'ядноўвае, здавалася б, несумяшчальнае, і трэба сказаць, што асноўная просьба беларуса, праўда, без асобых дэкрэтаў, паступова, паўзучымі мерамі на вачах у дэзарганізаванага рэпрэсіямі народа і з дапамогаю пасвечаных згоднікаў будзе выканана амаль да канца. Але паглядзім далей, як разгортваліся падзеі вакол надрукаванага ліста. Пакуль што адраджэнне беларускай культуры лічылася пачэснай справай, і за беларускую мову пакуль што не запісвалі ў ворагі народа. Каментары савецкай Беларусі, якую ўзначальваў на той час гадунец Усевалада Ігнатоўскага паэт Міхась Чарот, быў не двухсэнсоўны. Пад загалоўкам «Шавінізм, які расперазаўся» рэдакцыя разважала: чаго тут больш у гэтым малюнку, кашмарнага ці трогательнага? Сутнасць разважання ў нашага аўтара грунтуецца на адкрыта выказаным пераконанні: беларускі мужик тупы, дзе ж яму, тупому і малапісьменнаму, мець сваю мову, сваю літаратуру? Супраць першага і самага сур'ёзнага доваду беларуса рэдакцыя дае пераканальны адказ. Усебеларускі з'езд саветаў, людзі ад верстакоў і сахі ухваляюць дэкрэт аб беларусізацыі. Пытанне аб нацыянальнай палітыцы савецкай улады разглядалася і разглядаецца на многіх тысячах сялянскіх сходаў без усякага пратэсту супраць сутнасці гэтае палітыкі. Дзе ж яно, якое ўціскаецца абуранае насяленне? Пытаецца савецкая Беларусь і адказвае: яно ёсць, аўтар праў, але яно сядзіць у савецкіх канцылярыях як абломак царскага дзяржаўнага апарату. Такім чынам, скажам мы, да пытання беларусізацыі далучаўся і класавы, нацыянальны аспект. Варта тут згадаць вызначэнне, дадзенае беларускім публіцыстам і крытыкам Лявонам Гмыракам перадрэвалюцыйнай інтэлігенцыі краю, якая складалася з памешчыкаў палякаў і апалячыўшых, з чыноўнічыства расейскага і абруселага, ды мяшчанства, часцю абруселага, часцю апалячанага. Праблема існавала і было бачна, адкуль, з якіх слаёў грамадства зыходзіць варожасць да беларусізацыі. Рэдакцыя праўдзіва зазначае, аўтар яго ліста меў брыдкую адвагу сказаць тое, аб чым думаюць шмат іншых. Шмат яшчэ вакол нас гэтых беларусцаў через ять.
З'ява была ацэнена з разуменнем той небяспекі, якую яна ўтойвала для дзяржаўнасці беларускай нацыянальнай культуры. Вялікадзяржаўны шавінізм выпаўзае на паверх праз дзіравыя лахмотці слоўных хітрыкаў. Ліст беларуса выклікаў ланцуговую рэакцыю, некаторыя з водгукаў былі змешчаны ў газеце і працягнулі дыскусію. Цяпер вопыт дзяржаўнага нацыянальнага будаўніцтва ў 20-х гадах асабліва каштоўны для нас і вымагае самага ўважлівага вывучэння. Наступным у дыскусіі выступіў вядомы мовазнаўца прафесар Пётр Бузук, які на пачатку сярдзіта папракнуў аўтара «Вражды з-за языка» у некампетэнтнасці. Вельмі мала людзей цікавяцца вывучэннем мовазнаўства, але гаварыць на мовазнаўчыя тэмы бярэцца кожны. А потым спакойна па пунктах абверг асноўныя довады беларуса. Першае, знікла сацыяльная база магчымага неўспрымання беларускай мовы народам, новае пакаленне інтэлігенцыі размаўляе па-беларуску. Так, шаноўны чытач, беларуская інтэлігенцыя ў 20-х гадах пасля заканчэння беларускіх ВНУ размаўляла па-беларуску. Другое, кантактаванне моваў між сабою – натуральны працэс, дыялекта ўжо хапае і ў любой іншай мове. Вялізнае адрозненне паміж паўночнымі архангельскімі і паўднёвымі астраханскімі рускімі гаворкамі, але іх аб'ядноўвае якраз руская літаратурная мова. Беларуская літаратурная мова, казаў Бузук, павінна звязваць усе дыялекты. Трэцяе, зноў жа, руская літаратурная мова яшчэ больш адрозніваецца ад дыялектаў за беларускую. Такім чынам беларус выказвае непаразуменне адносінаў дыялектнай і літаратурнай мовы. А для авалодвання беларускімі сялянамі літаратурнаю моваю, адзначае аўтар артыкула, выйсце не ў спрашчэнні тэрмінаў, а ў ліквідацыі непісьменнасці. Ад сябе мы можам яшчэ дадаць, што беларуская тэрміналогія, утвораная на аснове ўласных рэсурсаў мовы, экватар, роўнік, фундамент, падмурак, экзамен, іспыт і гэтак далей, замененая пазней на словы, узятыя жыўцом з рускай мовы, а туды з замежных моваў, была больш зразумелай і блізкай народу за такія, напрыклад, перліны сучаснай літаратурнай мовы. Фракцыя інтэрнацыяналістаў канстатавала каласальныя дэфекты эвакуацыі. Ад рускай мовы ў беларускай гэтую фразу адрознівае толькі вымаўленне, як бы хто спецыяльна памкнуўся выправіць памылкі мовазнаўцаў 20-х гадоў, выканаць здзеклівы пастулат беларуса аб извращении рускага языка. Найбольш абсурдным лічыць Бузук погляд беларуса на ўтварэнне беларускай мовы. «Беларус павінен ведаць, – піша прафесар, – што ніхто з гары загадамі не ўтварае мову. Галоўныя рысы беларускай мовы былі ўжо ў 16 стагоддзі, а некаторыя і да пачатку пісьменнасці. Што да запазычаных слоў, то і тут прафесар Бузук патрабуе асцярожнасці ў высновах, бо часта гэта агульная спадчына 2-3 моў, як і фанетычныя і марфалагічныя асаблівасці. На беларускую ж літаратуру і пісьменнікаў, якія, на думку беларуса, не апраўдваюць мэтазгоднасці існавання мовы, Пётр Бузук выказаў вялікія спадзяванні, у чым сёння мы смела гаворым і не памыліўся. 16 чэрвеня 1926 года ў савецкай Беларусі была надрукавана цэнтральная публікацыя дыскусіі «Яе апагей». Падборка водгукаў, у якой быў змешчаны і верш Янкі Купалы, які такім чынам адрэагаваў на палеміку. З-за сарамлівай сціпласці нашых дзялкоў ад кіраўніцтва культурай і, здавалася б, ужо ад вырашанасці праблемы, якая падымалася ў гэтым вершы, а можа, якраз дзеля яе нявырашанасці, а таксама з-за нявыхаванасці Янкі Купалы, якога мы прывыклі са школьнай парты бачыць зусім не такім, верш не быў выдрукаваны ў апошніх зборах твораў і нават не быў згаданы ў купалаўскай энцыклапедыі. 1926 год. Купала яшчэ заставаўся купалам,
Акоў паломаных жандар, сліўнём зарыўшыся ў нару, сядзіць расейскі чынадрал, слуга отечеству цару. Ён сніць былую моц і шыр, цары, царыцы, церквы, трон, пагромы, катаргі, Сібір, о, Русь, прымі раба паклон. Табе такой служыць пагроб не кіну я і расцярзаць, не дам дзяржаўнасці аплот, цябе единую, о мать! Здарма ж двуглавы твой арол праз векі ў кіптюрох трымаў мільёны убогіх хат і сёл, рабоў мільёны, нездарма. У твой ланцуг былі, о Русь, уплецены з усіх бакоў, Украіна, Польшча, Беларусь і сотня іншых языкоў. Цяпер, што бачу я кругом, пасад маўклівы збуран скрозь, рэспублікі, ды з языком з іх лезе кожная ўсур'ёз. А ты, о русский мой язык, мой общарусский, что с тобой? Табе слухмян был мал, вялик, был славен ты своей клятьбой. Тобой сам самодержат цар писал ланцужный свой закон, что мати Русь еси жандар усёй Европы и твой сон. Сніць далей гэты царадвор, калі надыдзе яму дзень, і зноў пад лёзга царскіх шпор свой распрасцерці чорны тень. Ён, гэты скінуты сатрап, не знае, што ў свабодзе жыць. Яму дай вісельню, дай каб на ёй языкі ўсе ўшчаміць. Не по нутру, як смерць яму, што беларускае дзіцё бяжыць у сцюжную зіму у школку пазнаваць жыццё. Спужаўся, што хлапчук у лапцёх напаўадзеты вёскі сын у роднай мове ўчыцца змог, о, стыдна, рускі гражданин. Язык твой царский ён табе не выража, спокойный будь, тебе твоим же у клятьбе ён не забудзе памянуть. Былых не выклічаш вякоў, і ты, Москвы короннай гразь, порваных не скуеш акоў, з якой брахнёю не вылазь. 5 чэрвеня 1926 года «Акопы». Палымяная публіцыстычнасць верша, яго грамадзянскі пафас накіраваны супраць змрочных перажыткаў царскага мінулага, супраць нацыянальнага культурнага прыгнёту беларускага народа. Янка Купала злосна высмеивае расейскага чынадрала, паказвае рабскую сутнасць натуры чыноўніка, гатовага растаптаць культуру, мову свайго народа дзеля інтарэсаў звышдзяржавы, турмы народаў. Янка Купала спецыяльна акцэнтуе ўвагу на ўсім ненавісным, што заключала ў сабе паняцце расейская імперія, з тым, каб сімптомы гэтай узурпацыі ніколі не выявіліся надалей. Да таго, хутчэй за ўсё, паэт адчуваў магчымасць вяртання рэакцыі ў адносінах да беларускай культуры, мовы ў школе. Ён адчуваў безабароннасць маладой беларускай інтэлігенцыі, якая толькі яшчэ станавілася на ногі і ўсёй магутнасцю свайго таленту імкнуўся яе абараніць. Гаворка ішла аб самым святым у яго жыцці, што ён ставіў вышэй над усім, і тут ужо ён не далікатнічаў, а з нянавісцю змагаўся супраць спробаў вярнуць велікадзяржаўную асімілятарскую палітыку ў дачыненні да беларускага народа. Разам з вершам Янкі Купалы рэдакцыя змясціла і агляд пошты. Настаўніца Р пісала: «Варожыя адносіны беларуса да роднай мовы – гэта здабытак нашай непрыкметнай асветніцкай працы. Мы ішлі супраць прыроды, вучылі беларусаў па-расейску, маем такія дасягненні». Вось і яшчэ адзін з адказаў на пытанне, хто вінаваты, не толькі для сярэдзіны 20-х гадоў, але і ў цяперашнія часы. Выключна, што адказнасць за дыскрымінацыю беларускай мовы ў царскай сістэме адукацыі ўзяла на сябе звычайная настаўніца. У гэтым выявілася яе сапраўдная інтэлігентнасць, бо яна адчула сябе саўдзельніцаю ў антымаральнай палітыцы асімілятарства. Настаўнік Цвірка ў допісе «Прыгнечаны роднай моваю» піша:
Дык вось, братка беларус, я, які не нажыў палацаў за гэтую родную мову, а самы звычайны не скітоў навукі вясковец, як нарадзіўся і пад стол пехатою хадзіў, дык і да гэтага часу жыву ў вёсцы, хоць і працую вясковым настаўнікам, а таксама прыгнечаны, як і 75-80% па тваёй, братка, думцы беларускага жыхарства, кажу табе, помні заўсёды беларускую прыказку: не змерыўшы броду, не сунься ў воду. Не беларускі народ прыгнечаны моваю, а беларускі мешчанін, царская салдафоншчына, чыноўніцтва, якіх яшчэ шмат у нашых установах, а ад іх і беларуская мова терпіць. Заканчвае настаўнік Цвірка сваё пісьмо так: такіх жа беларусаў, якія прамянялі беларускую сярмягу з яе моваю і розумам на бліскучыя гузікі, ды яшчэ завуць сябе беларусамі і высоўваюцца на абарону правоў беларускага народу, якога правы самі здраджвалі, трэба гнаць ад сябе ў 3 шыі. Рэзка адмежаваўся ад думкі полацкага беларуса агульны сход настаўнікаў Полацка супольна з загадчыкамі раённых аддзелаў народнай асветы. У наступным нумары савецкай Беларусі за 17 чэрвеня рэдакцыя змясціла ліст старога беларускага адраджэнца Хведара Імшэнніка, які адзначыў, што нападкі на імкненне беларускага народа да самастойнасці, на яго мову, культуру з'ява не новая. Гэтак было і ў часы першай рэвалюцыі 1905 года, ды беларуская рэвалюцыйная моладзь аб'ядналася ў сацыялістычную падпольную партыю «Беларуская сацыялістычная грамада». Гэтая моладзь мела шырокі ўплыў на батрацка-сялянскія масы, павяла іх за сабою і адбівала ўсе атакі ворагаў беларускага адраджэння. Пытанне аб грамадскіх правах беларускай мовы выносілася ў 1909-1910 годах у Дзяржаўную думу. Імкненне ж да нацыянальнага адраджэння выклікала і арганізаваную апазіцыю з манархічна настроеных і ўрадавых асоб. Беларусы праз ять сцвярджалі: яшчэ лепшымі зробяцца беларусы тады, як усе пачнуць гаварыць толькі па-расейску. Развіццё беларускай нацыянальнай душы, спасылаецца на нашу ніву імшэннік, гэта аграмадны дар і скарб для ўсясветнай людскай культуры. Дыскусія паказала, што вытокі ліста беларуса цягнуліся яшчэ ў дарэвалюцыйныя часы. Тэарэтычна гэта адчувалі і пісалі пра гэта ўсе ўдзельнікі дыскусіі, і таму зусім лагічным было яе заканчэнне, калі дзеячы беларускай культуры Антон Адамовіч, Ілары Барашка і Александр Аніхоўскі ў артыкуле «Якая глеба, такое і насенне» за 1 ліпеня 1926 года раскрылі псеўданім беларуса. Аўтары, па-перш, адзначылі, што нумары газеты з артыкулам «Вражда из-за языка» расхоплівалі, бо артыкул «Вражда» адбіваў сапраўдныя настроі беларусаў праз ять, якія яны не адважваліся адкрыта выказваць у друку, але настойліва праводзілі ў жыццё, працуючы на тэрыторыі савецкай Беларусі. Аўтары вызначылі гістарычныя ўмовы задушлівай атмасферы ў Полацку, дзе беларусам быў напісаны артыкул. Перад рэвалюцыяй Полацк быў асяродкам ісцінна рускай грамадскасці, пагромшчыкаў, школай чарнасоценцаў. Падчас Першай сусветнай вайны з эвакуацыяй гарады ўсходняй Беларусі, апрача старых культурных і палітычных сіл, атрымалі значнае папаўненне з верных царскіх слуг, якія раней працавалі ў заходняй Беларусі. Вось тая глеба і тыя ўмовы, адзначаюць аўтары артыкула, на якой расла і развівалася полацкая грамадскасць, якая дае сябе адчуваць і на сённяшні дзень у выглядзе артыкулаў, заяў і той штодзённай кротавай шавіністычнай працы, якая так шкодзіць будаўніцтву савецкай Беларусі.
Праца чарнасоценных зуброў ішла ўвесь час, але найбольш узмацнілася ў 25-м годзе, калі цэлы шэраг адпаведных таварышаў, працаўнікоў Беларусі, пачалі атрымліваць скаргі з Полацка аб тым, што мясцовыя органы з практычным правядзеннем нацыянальнай палітыкі душаць усякія праявы расейскай культуры, робяць немагчымай працу і ствараюць такія ўмовы, калі ўсе культурныя сілы павінны бегчы з Полатчыны ў Расею. І вось працягваюць аўтары ліста адказу 5 снежня 1925 году на кватэры аднаго з настаўнікаў Полацку збіраюцца на чале з грамадзянамі Пігулеўскім і Пшчолка вялізная кампанія чарнасоценцаў, якія пішуць вышэй памянуты артыкул «Вражда», а таксама заяву бадай аналагічнага зместу ў прэзідыум ЦВК СССР, у якой, гаворачы ад 80% насельніцтва савецкай Беларусі, пратэстуюць супраць правадзімай камуністычнай партыяй нацыянальнай палітыкі, адраджэння беларускай культуры, арганізацыі для беларускага насельніцтва школ на роднай беларускай мове і гэтак далей. Усё стало на свае месцы. Грамадзянин Пігулеўскі, былы действительный статский советник, наместник попечителя Виленской вучебной округи, натурально истинно русский чиновник. Ну а грамадзянин Пшчолка, пра яго ў дыскусіі, якая падыходзіла да канца, было змешчана яшчэ 2 артыкулы, якія раскрываюць нам вобраз цікавай асобы, ураджэнца гэтай зямлі. Александр Шлюбскі ў артыкуле «Пшчолка і вражда из-за языка» і Хведр Імшэннік у дадатку «Хто яны» да свайго першага артыкула паведамлялі. Нарадзіўся Пшчолка ў Лепельскім павеце Віцебскай губерні ў сям'і беларускага праваслаўнага дзячка, скончыў духоўную семінарыю, настаўнічаў, вучыўся ва ўніверсітэце. Ён добра ведаў беларускую мову і нават пісаў на ёй апавяданні, часам высмейваючы ў іх беларускага селяніна і яго мову. Потым працаваў экспертам-перакладчыкам з беларускай мовы ў Віленскім судзе і нават перакладаў на працэсах супраць нашай долі і нашай нівы, дзе абвастраў змест, як адзначае Імшэннік, з пазіцый манархіста. Пшчолка, працягвае Імшэннік, у нашаніўскую пару рашуча выступаў супраць нацыянальнага адраджэння беларускага народу і праводзіў погляд на беларускую мову як на такую, на якой можна было казаць толькі пра нешта смешнае. Александр Шлюбскі прыводзіць некалькі цытатаў з артыкулаў Пшчолкі, надрукаваных у рускіх чарнасоценных выданнях. Давайте и мы послухаем шчыры голос истинно русского человека родом з Витебщины. Кто говорит, пишет, ратует за целость русской земли, за крепость и величие русской власти, русского имени, кто открыто высказывает привязанность к родине, к родным полям, лугам, к русской песне, кто не присмыкается перед врагами России, кто не требует для инородцев государства в государстве, того не постесняются назвать черносотенцем. Наоборот, кто ругает в России все русское, кому даже стыдно за свое русское имя, кто готов раздать веками добытые поля, луга чужестранцу задарма безденежно, того называют возродителем, спасителем, освободителем Отечества, передовым человеком. Часопіс «Пахарь», 1906 год, номер 8. А вось як Пшчолка стагнаў у 17-м годзе, калі ў народаў імперыі з'явілася рэальная магчымасць, кажучы словамі Янкі Купалы, порвать оковы. Что же сталося с русским народом? Неужели же он целые века рос, крепился, расширяя без конца свои владения, собирал, устраивал Русь великую, объединял под своей высокой рукой множество инородцев? Неужели этот народ задумал погубить себя, стереть себя с лица земли? Где же ты, наша Русь смиренная, кроткая, долготерпеливая? Пытаўся разгублены беларус.
Пшчолка з'яўляецца правакатарам, які добра ведае беларускую мову, ведае яе распаўсюджанасць, выступае перад вышэйшымі органамі нашага саюзу і перад чарнасоценным грамадзянствам, не спачуваючым беларусізацыі, з запэўненнем таго, што ніякай беларускай мовы няма. Робіць суровы прысуд хведры мшэннік. Давайте задумаемся, ці ёсць логіка ў паводзінах пшчолкі, быць узгадаваным гэтаю зямлёю, выдатна валодаць роднай і для яго ж таксама моваю народа і ўсё рабіць, каб знішчыць яе, знішчыць у сваім народзе любыя праявы нацыянальнай самабытнасці, запабягаючы перад іншым, хай сабе і мацнейшым народам. Але ёсць нейкая заканамернасць у тым, што людзі, якія свядома адышлі ад нацыянальнай культуры, ад свайго народа, здзекуюцца з яго найбольш, хутчэй імкнучыся знішчыць у ім усё самабытнае і адметнае. І няма страшней для народа за такіх вось выплаткаў, якія вядуць барацьбу з ім пры выпадку сцвярджаючы: «Не надо нам этого, не надо, ведь я тоже белорус, и ничего страшного со мной без мовы не происходит». Дискуссия наконт беларускай мовы ў 1926 годзе показала нам глыбокія гістарычныя карані тоже беларусізма. Прадбачваючы з хадою дэмакратызацыі і паступовы працэс беларусізацыі, вяртання беларускай мове правоў рэальнага ўжытку ва ўсіх сферах грамадскага жыцця, мы павінны ведаць, што гэты шлях не будзе лёгкі і просты, і што знойдуцца беларусы праз ять, якія будуць спрабаваць спыніць кола гістарычнага развіцця з мэтаю павярнуць яго хаду ў іншы бок. Часопіс «Маладосць», 1989 год. Знітаванасць, назіранні за паэзіяй чыстай красы ў беларускай літаратуры 20-го стагоддзя. Калі гамоняць гарматы, музы маўчаць, даўно прыкмецілі нашыя суседзі па кантыненту французы. Праўдападобна, што ў паэта ў неспакойныя часы і сапраўды трохі перацінае дых. Але, мабыць, і грамадства не жадае асабліва прыслухоўвацца да паэзіі ў судьбаносны момант свае гісторыі, калі гэтая паэзія не выбівае барабанны пошчак, пад які так ёмка яднаць шыхты. Ідэалагічная вайна на Беларусі палымнее ўжо не першы год, рука, якая чэпка ляжала на глотцы іншадумства, аслабла, і рэдкія раней дыверсійныя акты ў нашай паэзіі, накшталт замаскіраванага Караткевічам бел-чырвона-белага сцяга ў радках «У крыві краіны нашай бель», ці то конніка пагоні, якая ў Алега Мінкіна ляціць па вулках сучаснага Полацка, змяніліся на шырокую, незацугляную і аднак моцна спалітызаваную плынь. Зноўку ўзляцеў у вышкі прыхаваны на паўстагоддзя бел-чырвона-белы сцяг, зноўку загрукатаў пошчак крыўскае пагоні, і зоры на небе над Беларуссю спакваля склаліся ў шасціканцовы ярылаў крыж. І мы пакуль ніяк не можам нацешыцца гэткімі праявамі сапраўднае волі. Знітоўваюцца абарваныя ніці, злятае фальшывая луска, публіцыстычная паэзія набывае адметнае, вольнае і адначасна запраграмаванае ходам развіцця нашай нацыі аблічча. Зусім заканамерна, што ў гэты час непасрэднага ўздзеяння прыгожага пісьменства на грамадскія працэсы праяўляецца цікавасць да мастацка-эстэтычнага пачатку ў беларускай паэзіі, цікавасць да так званай паэзіі чыстае красы. Антон Луцкевіч, прафесійны палітык і крытык у адной асобе, у свой час тлумачыў гэта тым, што пасля бур, пасля вострых перажыванняў душа шукае спакою, адпачынку, думка кіруецца ў тыя сферы, дзе пануе чыстая краса і гармонія. У згаданай намі лімаўскай анкеце гучалі два пытанні. Як вы думаеце, ці ёсць у нас паэзія чыстай красы, ваша стаўленне да яе?
Адказы на гэтыя бяскрыўдныя пытанні дазваляюць вызначыць некаторыя рысы, характэрныя для сягонняшняй беларускай паэзіі як з'явы. Паэтка Ніна Мацяж адказвае даволі песімістычна. Магчыма, я кепска ведаю сучасную беларускую паэзію, але мне здаецца, паэзіі чыстай красы ў нас няма. Святлана Яўсеева, руская паэтка, бачыць у чыстай красе запраграмаванасць і як вынік гатоўнасць да дзеяння, калі не саму барацьбу. Алесь Пісьмянкоў выказаўся супраць схематызацыі творчасці пісьменнікаў, у прыватнасці Максіма Богдановича, і гэтым самым трэба меркаваць, не ўхваліў гэткі вузкі тэрмін, як чыстая краса. Валянцін Тарас, папярэдне даўшы сваё разуменне чыстае красы як багацця мовы, гукапісу, смелай, свежай, нечаканай метафары, вынаходлівай рыфмы, раскаванасці інтанацыі, залічыў да яе блакаду Рыгора Барадуліна, прыстасаванцаў Пімена Панчынкі ды накуццю Янкі Купалы. Нічога новага не даў і працяг анкетавання ў наступным нумары Ліма за 5 жніўня таго ж года. Вось такая разбежка ад непрыняцця самога тэрміна і скептычных адносін да яго рэальнай напоўненасці, да атаясамлівання яго з нечым усё ж такі іншым. Галоўны ідэолаг тэорыі чыстае красы ў беларускім творстве Антон Луцкевіч толькі намеціў яе агульныя рысы, адзначыўшы суб'ектыўнасць, выбарковасць яе ўспрымання. Праўдзівая краса прамаўляе да душы і сэрца кожнага, хто здолен яе адчуваць. А хто не здольны, ды і ці ва ўсіх аднолькавыя ўяўленні пра красу, і тым не менш яна, чыстая краса, існуе, інакш не было б і мастацтва. Разглядаючы генезіс класічнага разумення красы ў артыкуле «Праблемы красы і мастацтва ў творах Максіма Богдановича», Антон Луцкевіч вызначае духоўную сутнасць яе. Краса па-за эстэтычнай эмоцыяй, якая павышае ў нас жыццёвы тонус, не дае ніякае іншае карысці, а таксама яе аўтаномнасць, самадастатковасць. Маючы задачай быць спажыткам дзеля душы, даваць эстэтычную эмоцыю і гэтым выклікаць у нас рост душы, краса не можа служыць іншым багом. Крытык вызначае таксама суадносіны паміж зместам і формаю мастацкай творчасці, заўважаючы, і мастацтва, якое, маючы перад сабою тыя ці іншыя грамадскія мэты, забылася бы хоць на адзін момент аб тым, што істотай яго з'яўляецца буджэнне эстэтычнай эмоцыі, такое мастацтва ўтраціла бы адразу ўвесь свой сэнс і сваю чарадзейную сілу, што прымушае мацней біцца сэрцы людскія, і сваю ўладу над душамі. Згодна з Антонам Луцкевічам, чыстая краса валодае інтэрнацыянальнымі ўласцівасцямі, менавіта на яе аснове складаецца сусветная культура, і таму, дзякуючы паэтам чыстае красы, народы маюць магчымасць паразумецца духоўна, бо расцвітае чыстая краса на выключна нацыянальнай аснове. Акрамя прасторавага ўздзеяння, чыстая краса валодае і часавым уздзеяннем, сцвярджае крытык. Пясняр чыстае красы ніколі не можа быць забыты і будзе таксама прамаўляць да душы і сэрца нашых унукаў, як прамаўляе цяпер да нас. Валянцін Тарас у адказе на лімаўскую анкету слушна пералічыў асноўныя прыкметы паэзіі чыстае красы, не назваўшы хіба толькі таго, што звязвае іх у адно. Асаблівы лад мыслення паэтаў чыстае красы, спецыфіку ўспрымання імі навакольнай рэчаіснасці, уменне ды ўнутраную неабходнасць шукаць і бачыць прыгожае ва ўсіх праявах навакольнага свету. Як мы бачым, паміж сённяшнім ды класічным разуменнем чыстае красы існуюць істотныя разыходжанні. Яны заключаюцца, як мне здаецца, у першую чаргу ў недаацэнцы эстэтызму сучаснымі паэтамі. Ды і наўрад ці пасля столькіх гадоў змагання ўсяе грамады з гнілым эстэцтвам, з ізмамі, пасля магутнай плыні паэзіі сацыялістычнага рэалізму, у якой хочаш не хочаш давялося з галавою намачыцца ўсім, наўрад ці можна чакаць нечага выключна іншага. Усе мы дзеці свае эпохі, але розныя дзеці.
І хто ішоў у нагу з часам, а хто шукаў нечага свайго і ў чыстай красе таксама. Бо былі ўсё ж магутныя традыцыі, была чароўнасць слова, якая бы матылькоў на святло няспынна прыцягвала сваіх абраннікаў. Я не прэтэндую на акадэмічную выверанасць сваіх ацэнак. Вельмі верагодна, што чытачу бачацца іншыя асобы з нашай літаратуры, што складаюць ланцужок паэтаў чыстае красы. Я не збіраюся скрупулёзна пералічваць усіх і ўсё, што магло б, а часам і павінна было б легчы ў зададзеную канву. Мая задача прасачыць за гэтым адвольным ланцужком і давесці яго да нашых дзён. У вышэй цытаванай анкеце Ліма Алесь Пісьмянкоў слушна гаворыць пра, як звычайна, шырокі паэтычны дыяпазон творцы. Але зноў жа звычайна рэдка, калі гэтая паэтычная творчасць захоўвае аднолькавую вышыню, застаецца нейкая тэма, кірунак, а часам нізка вершаў ці адзін верш. Так для сябе зусім нядаўна я адкрыў паэтку Ніну Тарас з яе цудоўным вершам «Сонца за хмаркамі». Максім Богданович пісаў публіцыстычныя і сацыяльныя вершы, сярод якіх такія магутныя, як «Пагоня», што стала сапраўдным гімнам сучаснага нацыянальнага адраджэння, але ён для нас у першую чаргу паэта чыстае красы, бо, як слушна заўважыў Антон Луцкевіч, чыстай красе, нікому і нічому не пакараючайся, з поўнай свядомасцяй служыў Максім Богданович. Апроч усяго і публіцыстычныя вершаваныя практыкаванні паэта ў чыстае красы грунтуюцца на абавязковым эстэтычным падмурку і, можа, таму прыміраюць звычайна і чытачоў прыхільнікаў чыстае красы і прыхільнікаў вершаванай публіцыстыкі. Вяршыняй эстэтызму Максіма Богдановича, сутнасцю яго як творцы, я ўсё ж такі лічу вершы «На могілках», «Непагодай маёвай», «Зімой», і прыгажосць іхнюю і дасканаласць не перадаць ніякімі перакладамі. Мабыць, і гэтыя наднацыянальныя паняцці валодаюць у вялікай ступені нацыянальнымі ўласцівасцямі. У 20-тыя гады пагляд мой спыняецца на некалькіх пазабытых імёнах і найперш праскага песняра Уладзіміра Жылкі ды заходнебеларускай паэткі Наталлі Арсенневай. Яны падхапілі ліру Максіма Богдановича, адкрыта прызнаючыся ў гэтым, ды надалей працягнулі ягоныя традыцыі ў нашай паэзіі, сцвярджаючы ідэю чыстае красы. Уладзімір Жылка актыўна выкарыстоўвае класічныя віды і формы верша, санет, пентаметр, гекзаметр ды іншыя, імкнучыся спалучыць нацыянальныя матывы з філасофскім асэнсаваннем рэчаіснасці, ён ставіць усе гэтыя часткі творчага пошуку на службу галоўнаму свайму богу хараству. Зачараваны паэт спрабуе адкрыць загадку дасканаласці і хараства, захапляе міжволі і нас. Няясны і трывожны сны людства, і блудны цёмныя яго дарогі, але панадбудзённыя трывогі узносіць нас туга да хараства. Так дробная вясковая дзятва з-пад курных стрэх, прытулак іх убогі, да рэчкі бег кіруе на разлогі, дзе яснасць вод і золата жарства. Філасофска-эстэтычны напрамак у паэзіі чыстае красы, закладзены Максімам Богдановичам і бліскуча працягнуты Уладзімірам Жылкам, на жаль, не атрымаў далейшага развіцця ў беларускай паэзіі. Невысокі ўзровень адукацыі, філасофская зашоранасць грамадства адбіваецца міжволі і на паэтах. Выключэнне, бадай што, Алесь Разанаў, ды ў яго, відавочна, рацыя бярэ верх над эмоцыяй. Вялікай стратаю для паэзіі чыстае красы трэба лічыць раннюю смерць ад сухотаў Ігната Канчэўскага, памёр у 1923 годзе. Ягоныя філасофскія доследы, выдаў у 21 годзе кніжку «Адвечным шляхам», спалучаліся з плённымі вершаванымі спробамі. Часам яшчэ недашліфаваныя радкі яго дыхаюць неперадавальным хараством. Так прыгожы старажытны званіцы, блізкі сэрцу крыжы на расстаях, у тыя белыя бяссонейка раніцы, калі ціха дзень засмучаны ўпаўзае.
А ў сэрца радасць плыве нечакана, шыбкі ветер сам адзін цалуе Божы раны. Успыхнуў тады ж і хутка прытух рэалізаваны ў іншай дзейнасці непаўторны талент Алеся Смаленца, гэтага па-высакароднаму стрыманага жаўнера ды адначасна пяўца вайны, які найперш бачыць у ёй гора, але і там шукае праявы чыстае красы. Ужо празвінела трубкі рытурнель, вушмі прануўшы задрыжэлі коні, на штандару чырвоным знак пагоні яскрава свеціць, трэснула шрапнель. Праменні слонца заліваюць блоні, перад вачмі, як быццам акварэль, мацней сціскаеш шаблю ў далоні і чуеш, як ляціць яшчэ шрапнель. Наталля Арсеньева надзвычай тонкая лірычная паэтка, якая свой талент засяродзіла на дасканалай перадачы ледзь улоўных змен у прыродзе, у чалавечым настроі, у іх суадносінах і ўзаемадачыненнях. Лад яе жыцця, а пражыла Арсеньева на Беларусі літаральна некалькі гадоў, аддаленасць доўгі час ад актыўнага нацыянальнага асяроддзя, натуральна скіроўвалі музу яе на асвятленне суб'ектыўнага стану душы, развіцця экзістэнцыяльнага пачатку ў яе паэзіі. Сплёў вечар вянок прамяністы з шыпшыны і макаў чырвоных. У небе завесіў прачыстым на ясных нябёсных загонах, а сонцу вянок спадабаўся, у чырвані сонцу да твару, так захад у хварбы прыбраўся, так вечар заняўся пажарам. Усё, што такім было знаным, адразу зрабілася дзівам, настольнікам з золатам тканым паслаліся жытнія нівы, агнём загарэліся стрэхі, сады і вяршаліны бору, і густа праз хмара ўзрэхі сыпнулі, як зерняты зоры. Бяроза ў зялёныя рукі застыглі бы ў часе малітвы, прачнуліся ночныя гукі, нячутыя ўдзень працавіты, затросся лазняк з пераляку, пачуўшы крок чорнае ночы, і росамі вечар заплакаў, у змроку хаваючы вочы. Разбіць створаны паэткаю свет надзвычайнага хараства здолелі толькі падзеі другой сусветнай вайны. Грамадзянскую паэтычную творчасцю Наталля Арсеньева безумоўна дапоўніла сябе, але наўрад ці пераўзышла. Сорокавыя 50-е гады тут, у савецкай Беларусі, чыстай красе ў паэзіі не далі бадай нічога. Пасля дзвюх жудасных навалаў, што пракаціліся па Беларусі, у тых, каму пашчасціла выжыць, ужо, мабыць, аўтаматычна рыфмавалася што-небудзь накшталт «камуністы» — гэта слова як са сталі, але не нам іх судзіць. Вольнымі ад ідэалагічных абцугоў сталінскага сацыялістычнага рэалізму аказалася ўсяго толькі жменька беларускіх паэтаў-эмігрантаў. Не будзем зараз абмяркоўваць тыя жыццёвыя шляхі, па якіх яны прайшліся перад эміграцыяй, адзначым толькі, што амаль ва ўсіх там значылася Калыма. Нягледзячы на нешматлікасць, беларуская эміграцыя, аднак, запоўніла няўтульную пустку на гэты час у нашай паэзіі чыстае красы. Найперш гэта вышэй успамянёная Наталля Арсеньева, затым маладзейшыя таленавітыя Алесь Салавей, Міхась Кавыль, Янка Юхнавец. Ёсць пэўная заканамернасць у тым, што да паэзіі чыстае красы ў нас звяртаюцца людзі, адарваныя ад радзімы. Найбольш бліскучымі з пункту погляду выкшталцонасці, дасканаласці формы, на маю думку, з'яўляюцца вершы Алеся Салаўя, які пры спрыяльных умовах мог бы зрабіць значна больш, чым паспеў. Малым дзічком ты быў у маладосці і жыў між дрэў, між траў плыла рака. Зіхцела высь, бязмежжа весялосці, гушкала свет на крылах ветрака.
Ці б не хацеў паўтору tej любосці, старчма тырчыць шчацінне ў вепрука, ні сонца яшчэ, ні зоры ізноў ні знічы не вернуць больш нявіннай ранняй дзічы. Сапраўднай падзеяй у нашым летапісе гісторыі чыстае красы трэба лічыць зборнік Олега Мінкіна «Сурма» 1985 год. У рэцэнзіі на зборнік, зыходзячы, мабыць, з навучальных мэт, Анатоль Сідарэвіч добра такі адхвастаў Олега Мінкіна, аднак «Сурма» безумоўна паказала нам аўтара з выразнай яркай эстэтычнай канцэпцыяй, для якога на пачатку было слова. Олег Мінкін праз прызму эстэтызму бачыць такі недасканалы, але такі прываблівы для яго свет і прымушае нас зірнуць на прывідную красу праз чароўнае шкельца свайго таленту. Дык пойдзем, сябра мой маўклівы, у княства фарбы і журбы, дзе ў спрэцы з гронкамі каліны палаюць гронкі арабін, дзе на імшарыне кіліме жаўрэюць кроплі журавін, бы слёзы тыя, што згубілі сягоння ноччу журавы. Олег Мінкін, на маю думку, распачаў новую хвалю паэзіі чыстае красы ў нашай літаратуры. Яго з'яўленне заканамернае. Крызіс афіцыйнай ідэалогіі ў грамадстве прымушаў незатлумленае траскучымі лозунгамі пакаленне шукаць уласныя шляхі. Традыцыі намацваліся не сярод жывых, пазначаных пячаткаю брэжнеўшчыны, папярэднікаў, а сярод пачынальнікаў, ахвярнікаў нашай літаратуры, ідэі адраджэння нацыі. Таму такая моцная сувязь у Олега Мінкіна з Максімам Богдановичам, верш Максіму Богдановичу, цыкл «Наследаванне народнаму» ды іншае. Бадай што нікому з сучасных беларускіх паэтаў, як Олегу Мінкіну, не ўдаецца так згарманізаваць у вершах свае публіцыстычныя развагі. Гэтаму дапамагае ярка індывідуальны погляд паэта на з'явы рэчаіснасці, іх акрэсленае эстэтычнае ўспрыманне. Спачатку ён адчувае красу, бо такі лад ягонага светабачання. Першай і пакуль што адзінай кніжкай верша ў агульным зборніку «Крыло» 1985 год прыкметна вылучаўся сярод іншых Уладзімір Сцяпан. Прываблівалі ягоныя да дробязаў дакладныя, вытрыманыя заўсёды ў спакойных тонах вершы акварэлі. У гэтым адсутным стылі паэт працуе і ў апошні час. Зімовы сад, спляценні, скрыжаванні, заблытанасць штрыхоў і крэйды і вугля, крышталя ў шэрані халоднае мігценне на чорным дроце нерухомага галля. Фантастыка аснежаных абрысаў стварыла сну дакладны краявід, дыханне комінаў празрыстай рысай стаіць зімой умацаванае ў блакіт. Але цяжка вызначыць пакуль відочная запраграмаванасць ягоных вершаў, ці яна будзе спрыяць развіццю рацыянальнага, я б сказаў, халаднаватага асабістага шляху паэта, ці ўсё ж дазволіць яму ўнесці сваю спецыфіку ў настраёвую, непрадказальную, здаецца, і для аўтараў плынь чыстае красы. Іншая справа Едруся Кулін. У 1988 годзе ў калектыўным зборніку «Лагодны промень раніцы» выйшла ягоная кніжка «Лёс дзённага асвятлення». Тады ж у маладосціўскай кніжыцы тутэйшых «І надзея, і лёс, і ўспамін» была выдрукавана вялікая падборка вершаў Акуліна. Аб'яднаныя разам яны даюць цэльнае ўяўленне аб аўтары, найбольшыя знаходкі якога бачацца мне якраз на шляхах паэзіі чыстае красы. Едрусь арыентуецца пераважна на вобразна-зрокавае ўспрыманне сваіх вершаў. Пунцовы ветразь плыў па лесе, нібы святло свячы ў сутонні, пунцовы ветразь ліс на снезе, агонь блукаючы на волі. Плыві, прыгожы, покуль ветер тваіх слядоў не пакідае, і абмінуць здалей да свеце, дзе лёс ганчак цябе чакае.
Паэт свядома шукае хараство ў акаляючым яго жыцці, рэчаіснасць у яго перавіваецца з уяваю, і найлепш яму ўдаюцца карціны ўнутрана і знешне эстэтычна ўраўнаважаныя. Акрэсленасць цёмных ліній, завершанасць белых лілей, срэбнае зерне поўні лебедзям не здзяўбаць, у пяшчоце абвіўшы шыі, яны спяць. З маладзейшага пакалення, што аддаюць даніну чыстай красе, вылучаецца яшчэ Анатоль Дэбіш, адточанасцю слова, сугучнасцю рыфмаў, зычнасцю і звонкасцю верша. А вось імя Іны Тарасавай і зусім наўрад ці каму што скажа, хіба што згадае хто-небудзь яе па семінары ў Каралішчавічах. Пазалетасць пасля гомельскага філфака паехала яна настаўнічаць на Лоіўшчыну, пакінуўшы пасля сябе нізку прыгожых вершаў ва універсітэцкай газетцы, і прыходзяць на памяць радкі. Яшчэ зялёныя лісты не растаптаны, нібы крывавыя бінты ляжаць тюльпаны. Ці вось гэта? Гасла сонца, чырванелі, бляск вітрын і цум, парк, маўклівыя алеі, дзе спакой і сум. Ззяў на небе цёмна-шэрым сіняй плямай сош, гэта ў горадзе вячэрнім пачынаўся дождж. Ды незаўважныя яе вершы ў час гучнага трэску дзід, як не надта чуцён у агульным публіцыстычным хоры і голас больш сталых паэтаў чыстае красы. І часопіса ці альманаха свайго яны не маюць, а можа і не патрэбен ён ім. Часопіс гуртуе пры натуральным развіцці літаратуры, як правіла, школу, а ці ёсць у іх усведамленне аб'яднальнага пачатку сваёй школы. Мо яна ўзнікне ў Бярэсці, бо там Олег Мінкін і Анатоль Дэбіш, пабачым, але ж і раскіданыя па Беларусі, як і ім падобныя па ўсім свеце, пакланяюцца яны адзінаму Богу свайму чыстай красе, якая, па словах Антона Луцкевіча, быццам тыя Богдановічавы васількі ў жыце, аздабляе і ўзбагачвае жыццё, незалежна ад таго, ці ёй выяўлены нейкія карысныя з сучаснага пункту гледжання думкі. Бо краса, паводле справядлівага азначэння Максіма Богдановіча, сама ўжо ёсць спажытак дзеля душы. Часопіс «Беларусь», 1991 год. Калонкі ў газеце «Літаратура і мастацтва» надрукаваныя ў 1996-97 годах. Як я пачаў размаўляць? На пачатку 80-х, яшчэ студэнтам, я выбраўся ў падарожжа па Беларусі, каб пераканацца, ці не ўмерла яшчэ беларушчына на гэтай зямлі. Я быў прыемна здзіўлены і пад Калінкавічамі, і ў Камянцы, і пад Баранавічамі, і пад Гародняй жыве. Гаварылі шмат і добра, не надаючы гэтаму значэння, гаварылі, як дыхалі, як жылі. А я ўжо выхоўваўся ў іншамоўнай сям'і. Калі прыязджаў з горада ў вёску, цёткі, смеючыся, падладжваліся пад мяне і крыўляліся па-расейску. Змяніць нацыянальную свядомасць, нацыянальную культурную арыентацыю можна за адно пакаленне. Я спазнаў гэта на сабе, але да беларушчыны цягнула. Праўдзівы шок адбыўся ў мяне ў тую вандроўку пад Стоўбцамі. Цягаючыся па коласаўскіх маляўнічых мясцінах, я натрапіў на аўтобус «Кубанец», каля якога з выгодаю размясціліся, галёкаючы паміж сабою, тры сапраўдныя мастакі. Яны замалёўвалі прынямонскія краявіды. Я падышоў бліжэй з цікавасці паглядзець і здранцвеў. Яны гаварылі па-беларуску. Зразумела, калі нашыя універсітэцкія выкладчыкі, якія, выходзячы з аўдыторыі, адразу ж пераходзілі на расейшчыну. Гэта быў іхні хлеб. Спрабаваў размаўляць і я са сваімі сябрамі, але далей жаданняў справа не ішла, і больш аднаго дня мы не вытрымлівалі, збіваліся.
Гэтыя ж, пэўна, нічога з гэтага не мелі і гаварылі сведама, бо ясная справа, не з вёскі ж яны прыехалі сюды маляваць. Мы пазнаёміліся, я назваўся Саша, а Алесь, упэўнена перайначылі яны. Убачыўшы бляску в вачах, мяне захапілі ў Менск. Такім чынам Мікола Купава, апроч сваіх вядомых гравюр да сотых угодкаў Якуба Коласа, прывёз на спатканне з групкай менскай беларускай моладзі яшчэ аднаго гомельскага юнака. На ноч мяне размясцілі ў мастацкай майстэрні на другім паверсе, сярод карцін і фарбаў. Ужо лежачы на цвёрдай канапе, у прыцемку я ўзяў з паліцы кніжку ў мяккай сіняватай вокладцы і разгарнуў рунь Гарэцкага. Сапраўдных старых беларускіх кніжак дагэтуль у руках я яшчэ не трымаў. Зусім нядаўна Володя Сулкоўскі, смеючыся, згадваў пра гэтую начоўку ў ягонай майстэрні. Удзень мяне звялі з Вінцуком вячоркам, ён прывёў мяне на кватэру да сябе, дзе ўжо чакалі два сержукі, Сокалаў і Запруцкі. Праз 3 гадзіны размовы, падчас якой я сарамліва хаваў свае падраныя за месяц вандравання ў шкарпэткі, справа была зробленая. Як намагнічаныя часцінкі зліпаліся мы ў невялікія асяродкі, дапамагаючы адзін аднаму. З тых часоў я заўсёды і паслядоўна размаўляю па-беларуску, не таму, што маю з беларускай мовы хлеб, а таму, што стаў урэшце нармальным беларусам і спрабую захаваць і абараніць гэтую сваю нармальнасць. Лім 19 студзеня 1996 года. Я непрыкметны шэры чалавек? Абсалютная большасць беларусаў не настроеная супраць сваёй мовы. Чаму ж тады так хутка і масава яны адмаўляюцца ад яе? Я непрыкметны шэры чалавек, пісаў пра сябе Максім Богданович. Істотная рыса нацыянальнага характару беларуса быць такім, як і ўсе, не высоўвацца. Падаецца, што гэтая рыса належыць усім славянам, не ў прыклад італьянцам, грэкам ці немцам. Эміграцыя славянскіх нацыяў не перажывае далей за 3-е пакаленне, асімілюецца. Грунт для масавага супраціву асіміляцыі дае хіба што свая родная зямля. Паглядзім на чэхаў, славакаў, палякаў, балгар. Выстаялі, адрадзіліся, нягледзячы на шматвекавы прыгнёт. Паўсюдна размаўляць па-чэску, браць шлюб толькі з чэшкаю ці чэхам, вучыць дзяцей толькі ў чэшскай школе. Перад пагрозаю канчатковай асіміляцыі гэтыя правілы ведаў кожны чэх яшчэ 100 гадоў таму. У перашкодах дух расце, круціцца ў галаве нечы радок. Пераадолець дыскамфорт з-за іншае, чым у большасці моўныя пазіцыі можна, калі добра ўсвядоміць і ніколі не забываць, хто і на чыёй зямлі жыве. У нас з нашай беларускай мовай ёсць натуральная перавага, і мы не павінны яе хаваць. Мяне асабіста натхняюць прыклады іншых. Так заўсёды згадваю Міколу Стому, звышінтэлігентнага, далікатнага чалавека, які, як кажуць, мухі ніколі не пакрыўдзіць. Андрэй Федарэнка распавядаў, што бачыў неяк таго ў паліклініцы, калі Мікола спрабаваў штосьці даведацца ў рэгістратаркі, натуральна, па-беларуску. Тая незадаволена крывілася, бясконца перапытваючы, што? Мікола, тым не менш, не здаваўся і ціхенька, але настойліва спрабаваў дабіцца ў яе патрэбнага. Я так быў здзівіўся, апавядаў Андрэй. Тая грыміць над ім сваё што, а ён усё роўна па-беларуску. У мяне, дык у такіх выпадках не заўсёды стае цярпення. Не так даўно ледзь не зароўна ўсю краму, паўтараючы па 3-му разу касірцы 11, якая ўпарта аўтаматычна паўтарала за мною, хочачы прабіць 12. Аж сэрца сціснула. Добра, што хоць яна пасміхнулася, калі зразумела, чаго я ад яе хачу. Лім 26 студзеня 96 года. Нашыя бацькі.
На нашых бацьках, а часткова і на нашым пакаленні перарвалася ў асноўным беларускае слова. Для іх 50гадовых і старэйшых яна яшчэ мова бесперапынная, нават калі зараз яны і гавораць па-расейску ці на трасянцы. Мой бацька гаворыць па-расейску, і ягоная сям'я выехала, уцякаючы ад голаду, з калгаса перад вайною абжываць вызваленую Карэлію. Пасля разрабаванай калектывізацыяй Беларусі гэта быў рай. Там, на поўначы, яны перажылі вайну, і дзеці, абзавёўшыся сем'ямі, пачалі вяртацца на Беларусь толькі ў 60-х. Баба Марыя, нягледзячы на чвэрць стагоддзя жыцця ў Карэліі, сваёй мовы не змяніла, так і прагаварыла там па-беларуску. А бацька, вярнуўшыся, толькі навучыўся чытаць. Праўда, ён з такіх рускамоўных беларусаў, якія без усялякіх агаворак за Беларусь. Ён ніколі не пярэчыў маёй беларушчыне, а толькі падтрымліваў яе. Маці пражыла ў Карэліі меней, гадоў з 10, уцякала з вёскі праз вярбоўку ўжо ад пасляваеннай галадухі. Смеючыся распавядала, як толькі навучыўшыся чигірікаць, кпілі перадражнівалі тых з беларусаў, хто быў з новых перасяленцаў, не прызнаючыся спачатку, што самі таксама беларусы. Пасля таго, як вярнулася з бацькам і намі дзецьмі на Беларусь, чым долей жыла, тым болей проста на маіх вачах абсыпалася з яе руская мова, забываліся, знікалі расейскія песні, а спявалася толькі сваё. Гаварыла яна так, як гавораць на яе мазыршчыне, спеўна і прыгожа, і маё замілаванне мелодыкай нашае мовы, любоў да слова, ад яе ды ад яе маці, маёй бабулі Соні. У вёсцы ў яе я бавіў кожнае лета, бабуля ўвогуле па-расейску не ўмела. Светлагорск, дзе мы пасяліліся пасля Карэліі, быў всесаюзнай стройкай. Толькі ў нашым пад'ездзе жыла добрая траціна небеларусаў. Часам маці, вострая на язык, чуючы абгаворы беларускага, што пачало апошнім часам з'яўляцца і там, весела кідала сваім сяброўкам-суседкам: «Беларускія парадкі вам не падабаюцца? Нічога, прыйдуць нашыя беларусы да ўлады, яны вас усіх у 24 гадзіны адсюль павысяляюць». Тесть з цешчаю Злоева гаварылі, як яны кажуць, па-лоеўску. На 10 беларускіх слоў адное расейскае, а дзяцей ужо вучылі па-расейску. Тесть, які сканчаў школу яшчэ перад вайною, заўсёды падкрэслена казаў чаравікі, брыль, цукеркі. Але, як праўдзівы камсамолец-інтэрнацыяналіст 30-х гадоў і як праўдзівы камуніст, які ўсё жыццё на раённым узроўні нёс святло ідэй партыі ў народныя гушчы, мовы не любіць, хаця і гаворыць на ёй. Парадокс толькі не для нас, хто добра памятае ўсю падступнасць гэтых камуністычных ідэй. Іхняе пакаленне праэксперыментавала на сваіх дзецях, на ўсім наступным пакаленні, адарваўшы іх ад свайго роднага беларускага на карысць хімернай ідэі пра выхаванне новага савецкага чалавека, фактычна пазбавіўшы сваіх дзяцей нацыянальнай маралі. Зараз гэты савецкі чалавек, не маючы нічога святога за душой, цынічна рагоча, чуючы словы «радзіма», «мова», «дзяржава». Для яго яны пусты гук. Ён гатовы прадаць сваю зямлю хоць д'яблу, абы болей заплаціў, і ён ля ўлады. Ды ўсё роўна я рады бачыць цесця і чуць ягоную гаворку. Пры спатканнях падкрэсліваю сыну: маўляў, чуеш, і твой дзед размаўляе па-беларуску. Менавіта гэта ў ім нашае, праўдзівае, не штучнае, тое, што мы пастараемся захаваць. Лім 2 лютага 96-го года. Нашыя дзеці. Мой сын, якому зараз 7 гадоў, гадуецца беларусам. Было б няшчыра, калі б мы з жонкаю паказвалі сябе беларусаў, а сына выхоўвалі как все. Ёсць сярод гарадскіх беларускамоўных бацькоў і такія, што лічаць, націскаць з моваю на дзіця не трэба. Хай падрасце, тады само выбера мову. Як зазвычай іхнія дзеці гавораць па-расейску. Для мяне гэта значыць, што іх выхоўвае не сям'я, а асяроддзе, пакуль што неспрыяльная беларушчыне.
Я заўважыў, што дзеці такіх ненавязлівых бацькоў выразна камплексуюць з-за мовы. Для іх гэта праблема на псіхалагічным узроўні, бо яны не гавораць на мове бацькоў. У сувязі з гэтым я згадваю, як гады 2 таму з цікавасцю назіраў за сынам аднаго памерлага ўжо беларускага пісьменніка, які ў свой час пісаў пра Максіма Богдановича. Гэты сын, сказаўшы, што ён чалавек точнай навукі, без усялякіх прадмоваў прапанаваў купіць арыгінальныя матэрыялы па Максіму Богдановичу. Яны засталіся ў архіве ягонага бацькі, куды патрапілі за так ад сваякоў паэта. Матэрыялы гэтыя мы купілі ў музей, а я з прыкрасцю думаю, ну што ж гэта за беларускі пісьменнік, які сваіх дзяцей не мог навучыць беларускай мове, ды хоць 2 словы звязаць. Мой сын гаворыць па-беларуску, ён чытае толькі беларускія кніжкі. Дзякуй Богу, зараз, пакуль дзіця расце, можна сабраць прыстойную беларускую дзіцячую бібліятэчку. Ён ведае, хто такая Рагнеда і хто такі Вітаўт. Ён вучыць беларускія вершы і спявае беларускія песні, ходзіць у першы беларускі клас, у нядзельную беларускую школку пры касцёле і беларускі гурток па вывучэнні беларускага фальклору. Ён гуляе з беларускамоўнымі дзецьмі з сем'яў нашых сяброў. Пэўна, што гэта ўсё патрабуе высілкаў ад бацькоў, але інтэлектуальна-культурны абсяг, назапашаны па-беларуску, зараз цалкам дастатковы, каб выхаваць чалавека ад маленства і да сканчэння ВНУ на еўрапейскім узроўні. Для гэтага сёння ў нас ёсць усё. Мой сын ведае, чым беларусы адрозніваюцца ад расейцаў, і сам ужо разабраўся, хто агрэсар, а хто ахвяра ў расейска-чачэнскай вайне. Часам ён задае зусім дарослыя пытанні, да прыкладу: «Тата, а як зрабіць так, каб украінцы дапамаглі нам, калі раптам нехта нападзе на Беларусь?» Пэўна, што не ўсё так проста. У 4 гады ён самастойна, гуляючы з дзецьмі ў садочку, навучыўся расейскай мове, а мы з жонкаю добрых паўгода не ведалі пра гэта. Зараз яго не адарваць ад расейскамоўных мульцікаў Дыснея. З мовы на язык ён пераключаецца аўтаматычна. Моўнага тэрору ў нашай сям'і няма. Лепшы ягоны сябра – расейскамоўны хлопчык. Мы не робім праблем з расейскіх слоў, што праскокваюць у ягоным маўленні, заўсёды цярпліва папраўляем яго. Але ў нашай прысутнасці ён ніколі яшчэ не гаварыў па-расейску. Ён адчувае і ведае, што так не прынята. Невядома, што з яго атрымаецца пазней, але пакуль што мой сын гадуецца беларусам. Лім 16 лютага 96 года. Добрая вестка. 25 сакавіка 14 гадоў таму адзначалі мы ў лесе пад Менскам. Мы паставілі між хвояў на грудку самаробны бел-чырвона-белы сцяг, выпілі пляшку гарэлкі, праспявалі «Мы выйдзем шчыльнымі радамі». Адчуванне такое, што ў нас была свая, хоць і далёкая незалежнасць, прыемна хвалявала. У гэты дзень у 1918 годзе беларусы насуперак варожаму свету заявілі: ад гэтага часу Беларуская Народная Рэспубліка абвяшчаецца незалежнай і вольнай дзяржавай. Недалёка ад нас трашчала голле, няведама чаго ў гэты час бадзяўся па лесе нейкі чалавек, бярозавік збіраць яшчэ рана. 14 гадоў таму Беларусь была БССРаўскай, наперадзе не было ніякага прасвету. Родныя браты славяне з усходу і захаду зрабілі ўсё, каб нашая незалежнасць захлынулася ў крыві і згніла ў турмах. Дзякуй ім за гэта. Там у лесе Сокалаў выдурняўся, пачынаючы спяваць стары беларускі гімн, адвеку мы спалі і нас разбудзілі, а потым дадаваў, здаецца, сваё, пад сраку нам далі і спаць палажылі. Але ўсё роўна нашая купка моладзі палка жадала паслужыць Беларусі незалежнай. Што там мы, калі за яе ў апошняе стагоддзе ўжо дзясяткі тысяч беларусаў аддалі свае жыцці?
Прайшоў час, і дзякуй Богу, гэта ўжо не толькі нашае свята. Я заўсёды з унутраным задавальненнем і гонарам разглядаю агульнавядомы фотаздымак нашага першага ўрада Беларускай Народнай Рэспублікі. 9 беларускіх апосталаў вясёлым аптымізмам праменяць іхнія вочы, бялеюць каўнерыкі ў цывільных, пабліскваюць наваксаваныя боты ў вайскоўцаў. Я ўпэўнены, што даў бы ім Бог гэты 40-тысячны беларускі корпус, які быў сфармаваны на румынскім фронте, і яны пабудавалі б нашую мару, заможную незалежную Беларусь, але корпус да Беларусі не даехаў. Палова з апосталаў прыняла ад рук камуністаў пакутніцкую смерць, другая палова памерла ў выгнанні, улада перайшла ў рукі прайдзісветаў, а тут на фотаздымку проста нейкі ідэал, прыгожыя людзі з чыстымі і прыгожымі думкамі ды памкненнямі. 25 сакавіка гэта не толькі беларускае дабравесце. У гэты дзень анёл Гаўрыіл абвясціў Марыі пра тое, што яна абраная Богам за маці для Ісуса Хрыста. Не толькі гісторыя Беларусі, але і ўся гісторыя чалавецтва дзеліцца гэтым днём на дзве часткі. Стары запавет сустракаецца тут з новым, старая эра з новай. Здзейснілася тое, чаго так доўга чакалі і пра што казалі прарокі ў старым запавеце. Чалавек быў знесены да вялікай годнасці, таму што Бог стаўся чалавекам. І тое, што было, здавалася б, недасягальным ідэалам, запаветнай мараю, адбылося. Але доўгі час мала хто ведаў пра гэтую хвіліну і яшчэ менш верылі. 25 сакавіка звеставанне, дабравесце. Недарма на мове абрусителей гэта благая весць. Няхай жа сапраўды для іх яна будзе такой, а нам яна надасць веры і упэўненасці ў нашую светлую будучыню. Лім 22 сакавіка 96 года. Нашыя класікі. Пачалі ўрэшце выходзіць поўныя зборы твораў нашых класікаў, гэткія высачэзныя вяршыні розуму, пачуцця і прыгажосці. Летась убачыў свет апошні том з трохтомніка Максіма Богдановича. Чаго вартыя нашчадкі, якія не вывучаюць спадчыну сваіх геніяў, прызнаных нацыяй людзей? На тое існуе гістарычны вопыт, каб імкнуцца не рабіць адных і тых памылак. Цікава з гэтага гледзішча пагартаць публіцыстыку нашага паэта чыстай красы. Пішучы пра братоў чэхаў, Максім Богданович заўважае, што незалежнасць – гэта запаветная мара цэлага шэрагу славянскіх народаў. На прыкладзе чэхаў ён паказвае, як у барацьбе за сваю мову, адукацыю, нацыянальнае і грамадскае жыццё яны спынілі нямецкі напор. Праўда, немцы, якія жывуць у Багеміі і Маравіі, усімі сіламі імкнуцца ўтрымаць у руках панаванне, прыбягаючы дзеля гэтага да цэлага раду несправядлівасцяў, але чэхі ўсё ж дабіліся свайго, упарта змагаючыся, крок за крокам заваёўваючы новыя і новыя правы і саступкі, яны пераўтварылі сваю вобласць у краіну сапраўды чэшскую. А што ж беларусы ў дачыненні да расейскага напору, падумаем мы. Беларусь у гістарычным еўрапейскім кантэксце бачылася Максіму Богдановичу перадавым фарпостам заходняй Еўропы. Ужо на пачатку нашага стагоддзя ён разглядаў Вялікае княства Літоўскае як беларускую дзяржаву, у якой беларускае жыццё павінна было праяўляцца ў беларускіх нацыянальных формах. Максім Богданович мянуе гэты час залатым векам у гісторыі беларускай культуры, без вагання ўзвязваючы яе росквіт з дзяржаўнай незалежнасцю. Ён адзначае, што ўсё гэта, узятае разам, вылучала Беларусь на адно з першых месцаў паміж культурнага славянства, ставячы яе далёка наперадзе маскоўшчыны, тагачаснае славянскае глухмені, якая жывілася, як чужаедная расліна, духоўнымі сокамі Белай Русі. У 1915 годзе Максім Богданович біў званы, бачачы смяротную пагрозу для беларушчыны.
Агляніцеся, усё наша роднае, беларускае марнуецца, нішчыцца, знікае, бо яго забіваюць, яго прыглушаюць, ім пагарджаюць, а чужое пануе, пышаецца, мае сабе пашану і павагу. Хто вінаваты, тады ў 1915 годзе ён дакладна адказаў: «Жывём мы паміж палякаў і велікарусаў, народаў моцных, і маем шмат крыўдаў ад іх». Крыўды ад палякаў, можна лічыць, скончыліся, калі мы адгарадзіліся ад іх паўстагоддзя таму іншай дзяржаўнасцю і мяжою. Ад велікарусаў зрабіць гэта доўгі час не ўдавалася, хаця хто яго ведае, калі прыгледзецца да ўсіх тых авантур, у якія паслядоўна ўцягваў нас усходні сусед, можа і варта было паддзяліцца ад яго бетонным плотам, як кажуць, ад граху падалей. Праўда, і такая, якая яна ёсць сёння, нябачная, празрыстенькая мяжа, яна ўжо ўратавала нашых хлопцаў ад чачэнскае бойні. Ды не слухаемся мы сваіх класікаў, не чытаем, не маем сваіх арыенціраў і светачаў, і які ўжо раз жорстка расплачваемся за гэта. Беларусы, мы вялікі народ, нас 12 мільёнаў, шырока раскінуліся мы і спрадвеку жывём тут, пісаў Максім Богданович 80 гадоў таму. Колькі ж яшчэ нам трэба перажыць, каб мы ўрэшце ўсвядомілі і напоўніцу скарысталі з гэтага. Лім 5 красавіка 96 года. Прыйдзі, праўдзівая вясна. Даўно не было такой зімы, як сёлета. Адзін раз мы з сябрам нават выбраліся на паляванне. Свяціла сонца, аблокі лёталі, як птушынае пер'е, снег зіхацеў, як буйная чыстая соль. У лесе было поўна слядоў зайцоў, дзікоў, ласёў, а самі яны недзе спакойна качаліся ў снезе, пакуль мы, успацелыя, наўздагад тапталі снежны цалік вышэй калень. Памятаю з дзяцінства таксама снежную зіму. Я, малы, на вёсцы ў бабулі пайшоў калядаваць па хатах сваякоў. У самым апошнім двары я ўшчаміўся ў браму, замеценую снегам, і засеў, наплакаўся, змёрз, але потым выкарскаўся і сядзеў на печы ў гэтай хаце у стрыечнай прабабкі, адаграваўся, усцешана перабіраючы назбіраныя белыя дзясятачкі ды 15-кі і грызучы салодкія сушаныя грушы. У 50-х годах, распавядаў мой знаёмы, калі ён, русак, браў замуж слуцкую дзяўчыну, вяселле спраўлялі ў яе ў вёсцы. Снегу было столькі, што да суседзя ў хату хадзілі танчыць проста па сумётах панад плотам. Снежныя зімы ў нас рэдкія ды прыгожыя. Дзеці добра адчуваюць гэта, з разбегу, як бы так і трэба, кідаюцца ў сумёты, выкочваюцца ў снезе, прамакаюць наскрозь. Але пасля кожнай, нават самай працяглай снежнай зімы надыходзіць вясна. Нашыя класікі любілі параўноўваць з ёй адраджэнне беларускага народа. Дык ідзі да нас, жаданае, ідзі, раскатурхай нашу дрэму, абудзі, прасіў вясну Якуб Колас у 1912 годзе. Прайшло 3 пакаленні, і ў 1988 годзе Олег Мінкін напісаў: «Прыйдзі вясна, вярні нам славу і цеплыню далёкіх дзён, сарві з зямлі магільны саван, здымі са спячых душ заклён». Вось такая зацяжная ідзе ў беларусаў вясна, ці гэта яшчэ прадвесне. Адно, што можна пэўна сказаць, аглядаючы гэтую перманентную вясну народа з працяглымі лютымі прымаразкамі, спыніць нацыянальнае адраджэнне немагчыма. Яго можна запаволіць, ужыўшы гвалт, яго можна абылгаць, зняважыць, але чым вышэйшыя лёдавыя заторы, тым з гучнейшым трэскам яны развальваюцца ад веснавой паводкі. Той сёй з горыччу гаворыць, што сёння для беларусаў апошні шанс. Няпраўда, наш шанс – гэта нашая беларуская праца. Усё залежыць ад таго, наколькі рупліва і паслядоўна мы робім яе, ад таго, наколькі стане ў нас духу і цягавітасці. Пад ляжачы камень вада не цячэ.
Будем назапашваць сілы, умацоўваць набытае і з аптымізмам глядзець наперад. Нашая праўдзівая вясна яшчэ наперадзе. Лім 12 красавіка 96-го года. Знаёмыя вершы. У канцы 1995 года з'явіўся ў кнігарнях першы том поўнага збору твораў Янкі Купалы. У ім выдрукаваны вершы, якія паэт напісаў у 24-25 гадоў свайго жыцця. Вершы ўвогуле знаёмыя, але прачытаўшы іх наноў, адзначаеш надзвычайную сталасць думкі паэта для такіх гадоў. Я буду молиться и сердцем, и думами, распетою буду молиться душой, каб чорныя долі з мяцеліцаў шумамі ўжо больш не шалелі над роднай зямлёй. Гэтак пісаў Купала, думаючы за ўсю Беларусь, а сённяшнія ягоныя аднагодкі пакуль што яшчэ грукочуць у тазік. Моладзь сёння не надта хоча сталець і браць хоць якую там адказнасць на свае плечы. Яшчэ што ўражвае ў ягонай паэзіі бясконца і штораз багацце і нязмушанасць купалаўскай мовы, якую ён выслухаў у падменскіх, лагойскіх ваколіцах, акумуляваў і заспяваў на ёй, паказаўшы, што яму ўсё даступна, якая напеўная магутнасць, якая веліч звініць у купалавых радках. Играют сурмы боевые, вихор разнося ихний звон, и песни дивные такие, ад іх лятуць да ўсіх сторон. Які дзіўны старасветскі і таямнічы свет беларушчыны раскрывае ён, яшчэ не прайшло і стагоддзя, а ад гэтага свету засталіся адныя аскепкі. Ворагамі беларушчыны Купала называў тых асоб, якія выступалі супраць беларускай мовы ці зневажалі яе. Пагодзімся, што пра мінулы час не змяніў гэтае азначэнне, хоць бы і ворагі, узгадаваныя янычарамі, нараслі з-паміж свайго народа. Гладка чытаюцца польскія вершы Янкі Купалы, яны неяк больш стасуюцца з ягоным узростам. Беларускія вершы паэта неўтаймаваны выбух энергіі, польскія руплівыя вучнёўскія практыкаванні. Сярод знаёмых вершаў ёсць адзін і незнаёмы – верш «Кобече». Верш «Кобече» раней пры саветах не друкаваўся. Чаму? Бо галоўны герой яго – беларускі яўрэй, а гэта ж у нас заўсёды была далікатная тэма. Будем чытаць Купалу, нам не стае слоў прарока, но не ўчарашнія ж недавучкі будуць вучыць нас жыць. Толькі зараз дабудавалі другую вежу ў радашковіцкім касцёле, дзе некалі хрысцілі Купалу. Для гэтага спатрэбілася больш за 50 гадоў. Колькі ж гадоў спатрэбіцца нам, каб дабудаваць будынак беларушчыны, пачаты ў свой час Купалам і ягонымі паплечнікамі. Спраўдзім у нашага прарока, а ён сказаў: «Покинь манапуста на лёс свой наракать, скрозь слёзы скаргі сеять на зямлі. Нам трэба жыць і долю папраўляць, каб нас потомки з часам не клялі». Лім 24 мая 96-го года. Здубавецце. Сапраўдным бестселлерам года можна назваць новую кніжку Рыгора Барадуліна «Здубавецце». Паспрабуйце яе знайсці і набыць, і ў вас нічога не атрымаецца. У ёй Рыгор Іванович сабраў і не пабаяўся выдаць тую частку свайго вушацкага беларускага фальклору, якая багатая на мацюгі і датычыць двухсэнсоўных, часта фрывольных жыццёвых сітуацый. Трэба адразу адзначыць, што такі фальклор у жыцці беларуса быў да месца толькі пры пэўных выпадках, ці на вяселлях, калі таго патрабавала вясельная абраднасць, замешаная на яшчэ паганскіх рытуалах, ці падчас гуляння ў вячорак, калі тэмпература там уздымалася да адпаведнага ўзроўню. Прачытаўшы ўсё сабранае Барадуліным, можна яшчэ раз пераканацца ў тым, што беларусы праўдзівыя пераемнікі славянаў, калі браць пад увагу тое, што пра тых казалі старажытныя летапісы. Яны любяць незласліва пасмяяцца, маюць лёгкі незлапамятны характар, ды і ўвогуле вясёлая нацыя, багатая на разумныя галовы.
Гэта фальклор не толькі пэўнай сітуацыі, але і адпаведнага ўзросту. Пагодзімся, што тое, што здаецца вельмі смешным і цікавым у 18, у 60 ужо выклікае паблажлівую усмешку, такі ток жыцця. Што тычыцца арыентацыі ў часе, дык мяне найбольш уражваюць матывы яшчэ з прыгонных часоў. Вось ужо амаль 1,5 стагоддзя, як адмянілі прыгон, а песні пра дваровых запісваюцца яшчэ і зараз. Чытаючы гэтыя прыпеўкі, прыказкі ды показкі, разумееш усю марнасць патугаў русафілаў даказаць, што беларуская мова – гэта наречие суседняга языка. Іншая справа, што і нашыя занадта даверлівыя да расейскай прапаганды беларусы не лічаць беларускую мову за каштоўнасць, якую неабходна абараняць, захоўваць і перадаваць сваім дзецям. Пакуль жывая беларуская мова ў вёсках, датуль яна будзе блішчэць залатым россыпам народнай творчасці, і пакуль будуць жыць беларусы, датуль будуць утварацца смешныя сітуацыі ў нашым штодзённым жыцці. Варта, мабыць, не праходзіць, не зважаючы, а збіраць і запісваць пачутае, як зрабіў гэта Рыгор Іванович, няхай застаецца. Пры канцы варта адзначыць добрае арыгінальнае афармленне зборнічка, што выйшаў у паліфаксе Яўгена Будзінаса, які, на жаль, зрэдку, затое якасна друкуе і беларускія кніжкі. Лім 19 ліпеня 96 года. Нашая песня. Добра памятаю з дзяцінства, гадоў 25 таму, у вёсцы ў бабулі летам да суседскай маладой дзяўчыны прыходзіў хлопец з вёскі за 5 кіламетраў і спяваў на ўвесь голас, чакаючы яе на вуліцы: «Ой, там у полі, стеліцца ў полі туман». Голас у хлопца быў гучны і прыгожы, маладая суседка не спяшалася выскокваць з хаты, трымала характар, і ён цярпліва чакаў яе, праходжваўся, спяваючы адну і тую ж, мабыць, ягоную любімую песню. Неяк жа звязвалася яна ў яго з гэтымі спатканнямі. Трывожыла яна і маю дзіцячую душу, выклікаючы штосьці нязвыкла хвалюючае, і мне ўяўлялася, што калі я вырасту, у мяне таксама будзе дзяўчына, да якой я буду вось так хадзіць і спяваць пад вокнамі. Але пакуль я стаў дарослым, так ужо не спявалі. Мне ўдалося заспець, мабыць, апошняе пакаленне, якое спявала яшчэ на вуліцах свае беларускія песні. Дзяўчаты, пабраўшыся за рукі і ідучы па вуліцы, хлопцы пры вогнішчы. Была ўжо і тады расейская папса накшталт песні пра Колю трактарыста. Колосилось поле разгустое, наливались усики ауса, где-то за дярэўнею далёка девушек звенели голоса. Моя бабуля ніколі пры мне не спявала, але калі я попрасіў яе ўжо студэнтам, наспявала мне на касеты больш за 100 песень. І ў яе была адна такая ейная песня пра ўдаву, у якой снег ляжыць на пашы, калі ў іншых ён ужо расстаў. Яна спявала яе і плакала. А што зараз нашае гарадское пакаленне ўжо амаль не ведае песень сваіх бацькоў і бабуль. Зразумела, калі гэта жніўныя ці вясельныя, бо ўжо не так бяруць шлюб і жыта сярпамі амаль не жнуць. Але вось жа за сталом якая ж безліч гэтых застольных, бяседных, жартаўлівых беларускіх песень. Ведаю, мы іх добра наспяваліся ў групе, калі былі студэнтамі. За апошні год разы 3 даводзілася мне быць на розных вялікіх застольных бяседах, дзе сядзела ў асноўным моладзь, і калі справа даходзіла да песні, як на грэх, усюды адзінае, што спявалі больш-менш зладжана, была «Вот кто-то с горочки спустился». Расейская мас-культура пышна квітнее на нашых беларускіх палетках. Хаця з дзецьмі ўжо ёсць і па-іншаму, з прыемнасцю я сядзеў на калядным канцэрце ў класе свайго сына-першакласніка. Клас беларускі і выхавацелька-энтузіястка развучыла на каляды з дзясятак разнастайных беларускіх песень. Трэба было бачыць, з якой цікавасцю і як нязмушана спявалі іх дзеці. Упэўнены, гэтыя песні яны ўжо не забудуць.
Можа, мы і ўбачым калі-небудзь вялікую грамаду беларусаў, якая не будзе стаяць моўчкі, а здолее зладжана праспяваць магутны Божа ці пагоню. Варта было б, як гэта і робіцца ў нармальных краінах, усё музычнае выхаванне пабудаваць найперш на сваёй нацыянальнай музыцы, спевах, і тады гэта дало б плён, наша песня не памерла б. І самае істотнае, лепшую беларускую народную песню мусіць прапагандаваць радыё і тэлебачанне, каб яна там заўсёдна гучала і западала ў душу. Ды зараз у пашане ў нас базары, на якіх, мабыць, беларусам на чале з усенародна абраным варта было б зацягнуць: «Ой вы, девочки белорусские, не влюбляйтесь у расейских ребят, бо расейские ўсё і жанатыя у заблуждэнне прыводят дзяўчат». Лім, 26 ліпеня 96 года. Беларускія шахтёры. Моя хатняя бібліятэка перажыла 3 этапы напаўнення. Першы, калі я купляў усё беларускае, другі, калі я пачаў выбіраць тое, што было цікавым і патрэбным з гэтага беларускага, і трэці, калі я з цікавага і патрэбнага, вагаючыся, выбіраю самае-самае. У разрад гэтых кніжак нядаўна патрапілі і старажытныя шахтёры на Росі, калектыву аўтараў-археолагаў на чале з Міхасём Чарняўскім. Адзін з нямногіх старых рамантыкаў беларушчыны, Міхась Міхайлавіч, нават у такой далёкай ад белетрыстыкі навуцы, як археалогія, знаходзіць магчымасць зацікавіць чытача. У прыватнасці мы даведваемся, што, аказваецца, перадапошні ледавік Сожскі вырваў з марскога дна гіганцкія адорвені крэйды і, адступіўшы каля 200 тысячагоддзяў назад на поўнач, пакінуў іх на паверхні пясчана-жвіровых адкладаў. Якія грандыёзныя падзеі адбываліся некалі каля ракі Рось, сёння ж, дзякуй Богу, рака свабодна меандрыруе па поплаве. Чым жа прыцягнулі ўвагу археолагаў гэтыя адорвені крэйды? У іх на працягу 1000 гадоў людзі здабывалі крэмень для вырабу з яго прыладаў працы. Як вынік іхніх пошукаў засталіся крэмнездабываючыя шахты, месцы першаснай апрацоўкі крэменю, а таксама рэшткі паселішчаў старажытных людзей. Такі своеасаблівы рурскі басейн старасветчыны, як яго паэтычна называе Міхась Чарняўскі. Заўважыў, што гэты звычайны крэмень нашы старажытныя продкі здабывалі прыладамі, вырабленымі амаль выключна з рагоў высакароднага аленя. Мабыць, гэтае параўнанне з рурам невыпадковае, бо такія шахты існуюць ва ўсёй Еўропе, у Бельгіі, Англіі, Францыі, Польшчы. У Расіі іх няма, і гэта дае падставу Міхасю Чарняўскаму называць іх унікальным для ўсходняй Еўропы комплексам, а мне правесці мяжу ўсходняй Еўропы дзесьці там, за Хоцімскам. У кнізе апісваюцца самі шахты, тэхналогія апрацоўка крэменю, які карыстаўся вялікай папулярнасцю на Беларусі яшчэ падчас бронзавага веку і саступіў толькі жалезу недзе 3000 гадоў таму. Мабыць, нашае адставанне ад Еўропы пачалося яшчэ з тых часоў, як у нашых землях не знайшлося бронзы. Але, тым не менш, з крэменю, аказваецца, рабілі скрабкі, скоблы, цёслы, разцы, наканечнікі стрэлаў, скрэблы, нажы і сякеры. А сякеры, у сваю чаргу, былі дыскападобныя, авальныя, трапецападобныя, прамакутныя, дзідападобныя, з перахватам і міндалепадобныя. Чытаючы гэтую працу, радуюся за беларускую мову. Ну што можа сказаць наступная фраза рускаму чалавеку? На ўзроўні скляпення ў крэйдавым друзе калодзежа знойдзена кірка з аленевага рога з прасвідраванай адтулінай. Бойцеся, хто кажа, што беларуская мова – гэта дыялект расейскай. Самае непрыемнае ў кніжцы, як заўсёды, звязана з савецкай уладай. Так, прыкладна з 2000 шахт, якія дайшлі да нашага стагоддзя, 3/4 знішчыў цэментова-шыферны завод, які браў крэйду на сыравіну. На тэрыторыі хіленькага запаведніка застаецца каля 170 шахт, і ніводная з іх не музеіфікаваная, таму не дзіўна чытаць наступнае.
Большасць змесціва пахавання была ссунутая бульдозерам у адвал. Ёсць у расейскай мове такое устойлівае словазлучэнне «Іваны непомнящие», дык гэта, здаецца, пра нас. Лім 30 жніўня 96 года. Дзве душы. Вельмі часта душы нашых папярэднікаў адраджэнцаў раздвойваліся паміж палітыкай і культурай. Сяўцоў было мала, а працы як заўсёды. Прыгожа некалі выказаўся пра іх адзін літаратар. У адной руцэ яны трымалі меч, а ў другой пяро. Пацвярджэннем гэтага правіла з'яўляецца і жыццё Вацлава Ластоўскага, адной з самых цікавых і шматбаковых асоб нашага адраджэння. Перабіраючы неяк паперы з музея імя Івана Луцкевіча ў Віленскай акадэмічнай бібліятэцы, я натрапіў на некалькі ягоных недрукаваных вершаў, напісаных у 20-х гадах, адзін з якіх па сваім настроі нагадаў мне нечым лёс самога Вацлава Юстынавіча. Седзячы на эміграцыі ў Коўне сваю тугу і журбу па Беларусі, ён выказваў апасродкаваным чынам праз паэзію. Лепшыя сыны Беларусі былі расцярушаныя па свеце, а на радзіме панавала ятрылася бальшавіцкае сабачае вяселле. Гэта ўжо было. Дык вось ён, верш. Князь Расціслаў. Князь Расціслаў у зямлі чужой ляжыць на дне рачном, ляжыць у кальчузе баявой з паломленым шчытом. Дняпра падводныя красы гуляць і любяць з ім, і чэшуць воя валасы грабенцам залатым. Яго дарэмна дзень і ноч княгіня дома ждзе, павезла ладдзя яго проч, назад не прывязе. У гушчы лясной, у зямлі чужой, у рацэ яго прыпын, яму папы за упакой не справілі памін. Ды з ім падводныя красы, з ім дзеў вясёлых сты, і чэша воя валасы, і грэбень залаты. А як на бераг посвіст іх сівыя хвалі мчыць, кружыцца ў лесе жоўты лісць, яры пярун грыміць. Тады са сну на дне рачном раптоўна прабудзясь, вачамі мерклымі кругом паводзіць бледны князь. Жану малотку ён заве дармо, яго жана, праждаўшы марна цэлы год, з другім ужо яна. Заве к сабе і брата ён, яго абняць бы рад, ды почтам грыдняў акружон балюе дома брат. Заве ён полацкіх папоў вяліць сябе адпець, ды да айчызны слабы зоў не можа даляцець. І ён панік на ржавы шчыт, і зноў давечным сном паміж русалак цяжка спіць, адзін на дне рачном. Лім 27 верасня 96 года. Нашыя задачы. Неяк размаўляў я са сваімі старымі знаёмымі, я ведаў іх яшчэ зафанацелымі на беларушчыне студэнтамі, калі сам вучыўся ў аспірантуры. Гаворка зайшла пра нашую беларускамоўнасць, і я паўтарыў агульнавядомую, як мне здавалася, тэзу пра тое, што калі ты хочаш змяніць моўную сітуацыю на Беларусі, дык пачынай найперш сябе і будзь паслядоўным. Мае суразмоўнікі і сёння дастаткова актыўныя ў грамадскім жыцці людзі скептычна рассмяяліся, сказаўшы, што зараз ужо не талакоўскія часы. Я быў непрыемна ўражаны і нават крыху прыгаломшаны. А што змянілася, спытаўся я ў сябе. Бясспрэчная, здавалася б, для нас у свой час ісціна, аказваецца, у іх прайшла рэвізію. Мадэрнізацыя адбылася не на карысць беларускай мовы. А потым я згадаў іншых нацыянальна свядомых хлапцоў і дзяўчат з майго пакалення, якія пасля актыўнага ўдзелу ў беларускім маладзёжным руху 80-х, пасля апазіцыйнай партыйнай дзейнасці адышлі ад палітыкі і кінуліся ў бізнес.
Я паглядаю на тых, якім удалося ўзняцца, і з сумам адзначаю, што мала хто з іх захаваў нармальны нацыянальны грунт. Былыя беларускамоўныя фундаменталісты сёння актыўна карыстаюцца расейскаю моваю, апраўдваючыся для сябе, мабыць, тым, што гэтага патрабуе іхняе асяроддзе, іхні бізнес. Паверыў бы, калі б не было такіх, якія ўсё ж няўхільна не саступаюць, працуюць у беларускамоўным рэжыме, з энтузіязмам засвойваюць гандлёвую тэрміналогію, згадайма тыя ж кампутары і чакалядкі. І вось пра аднаго распавядаюць мне, што па-беларуску ён цяпер гаворыць толькі на вечарынках сярод бізнесменаў, расчуліўшыся пасля чаркі. А другая, маючы магчымасць выступаць у беларускамоўнай праграме па тэлевізіі, чэша па-расейску, толькі зубы пабліскваюць. Справа, здаецца, ўсё ж такі ва ўнутраных устаноўках, а яны паплылі. Непакоіць мяне трохі і сённяшняя залатая беларуская моладзь. Яны гавораць па-беларуску, для іх гэта нармальна. Яны ведаюць, як правіла, замежныя мовы. З'явілася патрэба, не тое, што ў свой час у нас, але яны лёгка збіваюцца з беларускай на расейскую, не лічаць гэта для сябе істотнай прынцыповай рэччу. Для іх мова больш інструмент, паказальнік свайго сацыяльна-палітычнага статуса, а не тая самакаштоўнасць, якая абавязкова павінна ляжаць у духоўным падмурку кожнага нармальнага беларуса. Стомленасць таго-сяго са старой гвардыі, як спявае Андрэй Мельнікаў, мабыць, усё ж такі не пра сябе. Колькі ж можна, мова ды мітынгі, мітынгі ды мова, а таксама недаспеласць моладзі, якая прыўзняла голаў папярэднія гады беларусізацыі і думалася, што паступова, натуральна яна даспее, не мусяць збіваць з тропу астатніх. Колькі можна пра адно і тое ж, столькі, колькі трэба, хоць усё жыццё. Ты, мой брат, каго зваць беларусам, роднай мовы сваёй не цурайся. Яшчэ некалі ўгаворваў беларусаў Алесь Гарун, не надта яны яго паслухалі, значыць, трэба працягваць. Нашая задача, якія б мы не былі разумныя, вывучаныя і мудрыя, адна — тлумачыць і даказваць 100, 1000, 10 мільёнаў 300 тысяч разоў элементарныя рэчы. Мова вышэй над усім, і не забывацца пра ўласны прыклад. Лім 18 кастрычніка 96 года. Сумныя сны. Памятаю пачатак снежня гадоў 5 таму, як каля чырвонага касцёла, тагачаснага дома кіно, галадалі вернікі. Так яны змагаліся за вяртанне святыні, як і цяпер, тады ішоў мокры снег, а яны сядзелі ў алюмініевых шезлонгах, апранутыя ў цёплыя паліто, шапкі і валёнкі, закутаныя ў поліэтылен, каб не прамокнуць, сталая кабета і юнак. Вернікі тады адваявалі касцёл, як добра, думаю я, інакш бы там зараз баляваў Юра Азаронак. А так цяпер вакол касцёла і ў ім інакшая аўра. Архангел Міхаіл на цвінтары насупраць гарсавета энергічна таўчэ дзідаю змея, на якім паблісквае цяжкая мядзяная луска. Гэтая сімвалічная выява барацьбы дабрыні са злом набалелая тэма ў жыцці нашай краіны. У сярэдзіне касцёла мармур, ляпніна, надпісы па-беларуску. Я ж спускаюся ў дольную залу, дзе ў тэатры аднаго акцёра з паэтычнаю паганскаю назваю «Зніч» ставіцца монаспектакль па вершах Янкі Купалы «Мне сняцца сны аб Беларусі». Цёмна-сінія раскладанкі хаваюць выступоўцаў, якія яшчэ рыхтуюцца. На сцэне крэсла з кінутым беларускім ручніком і скрыпка без струнаў. Вось спачатку гасяць, а потым зноў запальваюць святло, і на сцэну выходзіць Галіна Дзягілева, бярэ бясструнную скрыпку ў рукі і пачынае гаварыць. Голас акцёрскі — найвялікшы набытак тэатра, глыбокі і насычаны своеасаблівай трагічнай сілаю, маючы адметную афарбоўку, ён неадольна прыцягвае ўвагу. Я на выбар выпісваю радкі, якія гучаць са сцэны.
Ніколі не быў контррэвалюцыянерам і да контррэвалюцыі не імкнуўся. Залягла, як пасцель, лебядзіная бель. Гэта Купала. Вораг на свабодзе заўсёды небяспечны, а вось гэта Берман, наркам унутраных спраў Беларусі ў 30-х гадах. Монаспектакль скрозь сплецены з вершаў, якія гадзіну гучаць бесперапынна. Гэта складана і для акцёра, і для слухача. Недарма ўзнічы за яго бярэцца толькі сама спадарыня Галіна. Але з такім голасам ёй гэта пад сілу. Слухаючы яе, я пераканаўся, што найвышэйшае майстэрства акцёра-чытальніка палягае не ў тым, каб слушна вытрымаць рытм і інтанацыю. Галоўнае перадаць жар душы паэта, ажывіць сухія кніжныя радкі. Пацверджанне маіх слоў поўная цішыня сярод вучняў, якія заварожана назіралі за сцэнаю. Удала падкрэсліў майстэрства актрысы цымбаліст Алесь Лявончык, плетучы звонкую, як крынічная вада, нягучную мелодыю. Спектакль упершыню быў пастаўлены ў 89-м годзе. Праз вершы Купалы ў спектаклі закранаюцца тэмы адносінаў да беларускай мовы, годнасці беларуса, любові да бацькаўшчыны. Падаецца, што ён будзе актуальным яшчэ не адзін год. Лім 13 снежня 96-го года. Снежань. Конец года, зямля акрылася снегам, зацірушыла сівізною лясы. Мяккасць, напаўтанальнасць беларускай прыроды, пэўна, наклалі свой адбітак і на характар беларуса. Я думаў пра гэта некалі, стоячы на кургане Міцкевіча ў Наваградку і гледзячы на спакойны краявід дагледжанай і заселенай Наваградчыны. І зноў гэтыя думкі вярнуліся да мяне на заснежаным Мсціслаўскім замчышчы, гэткім жа стромкім і прыгожым, як і Наваградскае, і амаль з такім жа самым касцёлам унізе. Захапляльнае відовішча адкрываецца з яго. Тут узімку менш разнастайных фарбаў, больш дзікасці і змрочнасці ў прыродзе, але няма той рэзкасці і суровасці, як, напрыклад, на Урале. Мутнае светлае неба павольна пераходзіць на даляглядзе ў мяккую чысціню заснежаных палёў, і трывога не ўнутраная, а нібыта вонкавая. Здаецца, не здзівіўся б, калі б з насупленых лясоў зараз з гіканнем выскачыла татарская конніца. Я пераканаўся, каб агледзець прыгажосць нашай зямлі, трэба хоць на трошкі ўзняцца, і тады як бы яшчэ раз разумееш на відавочным і адначасна эмацыйным узроўні, што гэтая зямля на дзесяткі кіламетраў наўкол цябе айчына. Менавіта таму, здаецца, а не толькі дзеля абароны, нашыя ранейшыя сталіцы і Наваградак, і Вільня будаваліся на гарах, бо зямлю бароняць не толькі таму, што яна твая, але і таму, што яна хвалюе цябе і бярэ за сэрца сваёй прыгажосцю. Мсціслаў, дарэчы, некалі быў буйным ваяводскім горадам. Напамінкам аб гэтым нейкім цудам захаваныя і неўзарваныя муры старасветскіх камяніцаў, касцёлаў і цэркваў, большасць з якіх яшчэ чакаюць руку выратавання. Непадалёк занядбаны манастырскі комплекс 17 стагоддзя ў пустынках з цудадзейнаю крыніцай. Менавіта тут, у Мсціславе, добра разумееш, чаму Максім Богданович называў Беларусь фарпостам заходняй Еўропы. Дарога з Магілёва на Мсціслаў ідзе праз Чавусы. Паўсюль у гэтых гарадах, што ўгору, што ўніз на Падняпроўі, адзіны герб, поўная ці малая пагоня, рука з мячом, развернутым на ўсход. Бараніліся як маглі, але часам атрымлівалася, як некалі ў тым Магілёве, што браму перад ворагам адчынялі свае ж. Гісторыя мае ўласцівасць паўтарацца, толькі ўжо на іншым узроўні. Конец года, зямля супакоілася і спіць, здаецца, і краіна выдыхнула з цяжкім супакоем пасля бясконцай тузаніны 1996-го. Гэта як трывожны і цяжкі сон перадых, які хутка павінен перарвацца.
Ёсць хвіліны і, мабыць, самы час падводзіць рахункі, падумаць, паглядзець, што так, а што не, азірнуцца перад тым, як пайсці наперад. Спіць зацярушаны снегам Мсціслаў, спіць уся Беларусь, снежань. Лім 20 снежня 1996 года. На каляды. Эдуард Акулін на каляды. Містэрыя ў 4 актах. Мінск, беларуская каталіцкая грамада, 1996 год. Дзякуючы посткамуністычнай адлізе мы зараз маем некалькі сваіх народных дзяржаўных святаў. Адно з іх каляды. Гэта хіба ці не самае найрадаснае свята, якое літаральна за некалькі гадоў паўстала з небыцця, адрадзілася і заквітнела, пацясніўшы нават свецкі Новы год. Таму з'яўленне вершаванай містэріі Эдуарда Акуліна на каляды бачыцца справай натуральнаю. Апроч усяго, вядома, што сам паэт цудоўны артыст-батлеечнік. Ягоныя лялечныя спектаклі батлейкі, якія ён ладзіць у філіі музея Богдановича ў Менску ў беларускай хатцы, нікога не пакідаюць абыякавымі і маюць нязменна высокую міжнародную ацэнку. Праца над містэрыяй была для яго справай прафесійнага гонару. Містэрыя пераказвае традыцыйны батлеечны сюжэт аб нараджэнні Хрыста, але зроблена гэта вельмі жыва і цікава, з захапляльнай дынамікай, разнастайнай рытмікай, нечаканай вобразнасцю, добрай беларускай мовай, якой Эдуард Акулін валодае проста віртуозна. У гэтым сэнсе яго можна параўнаць хіба што толькі з Рыгорам Барадуліным. Мова паэта, лёгкая і мілагучная, адзін з найдаражэйшых набыткаў ягонае творчасці. Не зацягваючы дынаміку сюжэта містэрыі, разлічанай найперш для сцэны, паэту ўдаюцца і даволі глыбокія духоўныя філасофскія ремінісцэнцыі. Жыццё, як дым, плыве маркотна, знікаюць дні, лятуць гады, і па шляху ў незваротнасць узрост мінае малады. Душа ў слязах, душа як свечка, самотна плача па начох. Маўчыць падзорная сінеча, няўжо душу не чуе Бог? Выклікае замілаванне сцэна вітання маленькага Езуса беларускім дзіцём. А я з таго краю, дзе белыя гусі губляюць пярынкі між промняў аеру, о Божа, у сэрца маёй Беларусі вярні сваёй сілай каханне і веру. Каханне і вера яны ўратуюць, каханне і вера адродзяць народ мой. Натуральна, што гэтыя словы не маглі быць сказаны амаль 2000 гадоў таму, але ж не памылюся, калі адзначу іхнюю актуальнасць хаця б за апошнія 400 гадоў, бо толькі там, дзе ёсць свая дзяржава і хрысціянская культура, там існуе еўрапейская цывілізацыя. Містэрыя разышлася па Беларусі, і на гэтыя каляды ставіцца дзецьмі і ў Менску 2 трупы, і ў Баранавічах, і на Мёршчыне. Зазначу, што гэта каталіцкі варыянт містэрыі, які пры жаданні лёгка перарабляецца на праваслаўны манер. Лім 10 студзеня 1997 года. Адкуль наш род? Уладзімір Арлоў, адкуль наш род. Менск, выдавецкі цэнтр бацькаўшчына, 1996 год. Гадоў 15 таму я ўпершыню прачытаў патаемна перазнятую на фотаздымкі брашурку Ластоўскага «Што трэба ведаць кожнаму беларусу». І ўвесь гэты час я падсвядома чакаў з'яўлення такой сучаснай катэхізмоўкі па гісторыі, дзе вельмі проста, даступна і цікава былі б выкладзеныя асноўныя вехі тысячагадовай гісторыі беларусаў. І вось, здаецца, такая кніжка для кожнага беларуса з'явілася. У асобе Уладзіміра Арлова нашая культура мае надзвычай каштоўнае спалучэнне удумлівага таленавітага гісторыка і яшчэ больш таленавітага літаратара, таму кожную ягоную новую кніжку вершы пісьменніка асобная гаворка, я чытаю з асалодаю і задавальненнем.
Вось і ў новай сваёй кніжцы Арлоў натуральна спалучыў уважліва адабраныя гістарычныя факты з густоўнымі літаратурнымі ўстаўкамі, здольнымі сваёй маляўнічай нечаканасцю зацікавіць і разбудзіць фантазію маленькага чытача, а дарослага добра так павесяліць. Гартаючы ягоныя апавяданні для малодшых школьнікаў, я, напрыклад, даведваюся, што раней на Беларусі трапляліся такія вялікія самы шчупакі, што маглі перакуліць човен і самі злавіць рыбака. Для беларускіх юнакоў, піша Арлоў, наладжваліся выпрабаванні. Для таго, каб стаць мужчынам, яны павінны былі ўпаляваць тура, мядзведзя ці зубра, пераплысці раку і распаліць пад дажджом вогнішча. Аказваецца, што касцярэзы выразалі з косці грабяні, гузікі і шахматныя фігуркі, бо старажытныя беларусы надта любілі гэтую гульню, а майстры выкоўвалі незаменныя на вайне сякеры і мячы, прычым такія вострыя, што імі можна было галіцца. Гісторыя Беларусі – гэта гісторыя войнаў, піша ў прадмове да кнігі гісторык Пётр Лойка, і з гэтым пагаджаецца, гартаючы старонкі кнігі Арлова. Пісьменнік спрабуе комплексна і аб'ектыўна ацаніць вынікі нашага суседства з Расеяй. Гэтая ацэнка бязрадасная. Дастаткова нават паглядзець на ролю знакамітых расейскіх дзеячаў і герояў у беларускай гісторыі. Так, святы рускай праваслаўнай царквы князь Уладзімір, забойца князёў полацкай дынастыі і гвалтаўнік. Славуты расейскі цар Пётр I месяц пражыў у Полацку, але пакінуў па сабе страшную памяць, бо ўчыніў там крывавае злачынства, а знакаміты расейскі палкаводзец Сувораў заліў беларускую зямлю крывёю, таму для Беларусі Сувораў камандзір захопнікаў. Увогуле, нягледзячы на вышэй прыведзеныя цытаты, кніжка атрымалася аптымістычная і жыццесцвярджальная. Уладзімір Арлоў даводзіць нам, што Беларусь мае сваю адметную гісторыю, якой мы па праву можам ганарыцца. Лім, 17 студзеня 97 года. У бязмежную даль. У бязмежную даль кніга пра Максіма Богдановича, укладальнік Сергей Панізнік, Менск, выдавецтва «Асар», 1996 год. У серыі «Школьная бібліятэка» да 105-х угодкаў з дня нараджэння Максіма Богдановича выйшла кніга вершаў, артыкулаў і ўспамінаў, прысвечаных Богдановичу. Укладальнік яе Сергей Панізнік. Нягледзячы на тое, што кніга найперш разлічана на школьнікаў, яна атрымалася змястоўнай і цікавай і для больш шырокага кола чытачоў. Трагічнае жыццё і геніяльныя вобразы паэзіі Богдановича натхнілі не аднаго беларускага паэта, і гэтае судакрананне да аўры паэта спарадзіла сапраўдныя каштоўныя пярліны ў нашай паэзіі. Найперш тут трэба згадаць вершы Наталлі Арсеньевай, Уладзіміра Жылкі, Уладзіміра Караткевіча, ягоныя знакамітыя радкі. Ты сказаў нам, унукі з Карыны, дзе ваш гонар, моц і краса, ёсць у вас, як у іншых, святыня, не давайце святыні псам. А таксама нашых сучаснікаў Эдуарда Акуліна, Леаніда Голубовіча, Леаніда Дранько-Майсюка, Людмілы Рублеўскай ды іншых. Шкада, не трапіў у гэтую анталогію выбранага верш Олега Мінкіна ў Полацку, адзін з лепшых, на маю думку, вершаў паэта. І наадварот, трапляюцца тут і пэўныя недарэчнасці. Так Юрась Свірка пісаў у снежні 81 года, маючы на ўвазе толькі што адкрыты тады помнік паэту, ён слухае Менска гаворку, звыкаецца з ёй дарагой. Што меў на ўвазе паэт рускую гаворку, якая як паводка залівае Менск. Можна заўважыць, што калі ў 60-тыя, 70-тыя гады асноўнай тэмаю вершаванай Богдановічыяны быў Крым, дык у апошнія гады гэта вобраз пагоні.
Сярод артыкулаў, прысвечаных творчасці Богдановича, варта адзначыць ніколі не друкаваныя ў Менску бліскучы артыкул Антона Навіны, даследаванне Станіслава Станкевіча, а таксама цікавыя артыкулы Владзіміра Караткевіча, які з замілаваннем адзначыў, што Богданович ледзь не самая сімпатычная і родная постаць у гісторыі беларускай літаратуры. Ніла Гілевіча, Адама Мальдзіса, адно з найбольш удалых літаратуразнаўчых эсэ «Загадка Богдановича» Міхася Стральцова. Кніга дапамагае лепей усім нам усвядоміць тое, што Максім Богданович – гэта нашыя чыста беларускія гонары сумлення, і менавіта таму, як піша Геннадзь Бураўкін, ворагі ягонай бацькаўшчыны, а значыць і ягоныя, спярша замоўчвалі і ўсяляк прыніжалі ягоны дар, і яны пасля валасатымі пальцамі сталінскіх інквізітараў вырывалі ягоны партрэт і ягоныя вершы са школьных падручнікаў. Яны пяліся нацягнуць на ягоныя худыя плечы суконную робу нацыяналіста. Дык не будзем жа саромецца гэтай суконнай робы любові да нашае бацькаўшчыны, бо тое нам запавядаў наш Максім Богданович. Лім 24 студзеня 97 года. Беларускі гістарычны сшытак. Белорусские зашиты гістарычныя. Бяўысток, 1996 год, нумар 1. Ужо 4-й год, як у Беластоку выходзіць паўгадавік, матэрыялы якога прысвечаны гісторыі культуры беларусаў па абодва бакі мяжы і да якіх маюць доступ даследчыкі беларусікі, якія жывуць пераважна ў Польшчы. Маю ўвагу ў гэтай кніжцы прыцягнуў матэрыял, прысвечаны спрэчцы, якая разгарэлася вакол мовы казанняў у касцёле ў мястэчку Жодзішкі 26 красавіка 1925 года. Галоўная дзейная асоба ксёндз Вінцэнт Гадлеўскі, які ў тыя гады быў у Жодзішках ксяндзом-пробашчам. Як пісаў у пратаколе дазнання адзін з засаднікаў, спачатку тутэйшыя людзі непрыхільна глядзелі на казанні ксяндза ў беларускай мове, аднак дзякуючы моцнай агітацыі ксяндза Гадлеўскага людзі прызвычаіліся. Казанні казаліся таксама і па-польску, аднак пасля набажэнства, калі людзі выходзілі з касцёла. З павятовага стараства паведамлялі, што ўвогуле ў жодзінскай парафіі перад пробаствам ксяндза Гадлеўскага беларусаў было 15% насельніцтва, калі зараз, дзякуючы спецыяльнай агітацыі ксяндза Гадлеўскага, вырас ён больш за 60% насельніцтва. Абураныя асаднікі і спольшчаная шляхта ўзнялі гвалт. Была створана камісія з ксяндзоў, якая мусіла вызначыць мову казанняў у Жодзішках. 26 красавіка камісія прапанавала людзям падзяліцца у залежнасці ад таго, хто якую мову падтрымлівае, але, як сведчыць Мізура, католік-беларус, з-за таго, што паміж палякамі былі заўважаны людзі з іншых парафіяў, беларусы жадалі, каб іх выдалілі. На што, як адзначае Шэмбер, католік-паляк, ім адказалі: «Дык ідзі выведзі, калі ведаеш некага між намі з нетутэйшай парафіі». Беларусы ж па сведчанні жылкі католіка-паляка рушылі натоўпам з крыкам «Ура!» біць іх. Як дадае Мурашка, крычалі выкінуць палякаў з цвінтара, біць Войта, бо ён дзержыць за палякамі. Ксёндз Гадлеўскі звярнуўся да людзей: «Братцы-беларусы, супакойцеся». Але тут, як сведчыць Грыб, католік-беларус, нейкая асоба ў пенсне, якая стаяла збоку палякаў, пачала свістаць у паліцэйскі свісток, пасля чаго адразу ж прыбылі паліцыянты з тутэйшага пастарунка з карабінамі і прынеслі з сабой ручны кулямёт. Як сцвярджаў потым Жылка, католік-паляк, прыбыццё паліцыі было абавязковым, бо інакш дайшло б да бойкі з беларускага боку, які быў мацнейшы. Як піша далей у сведчанні Рэкіць, католік-беларус, закрыстыянін, пасля гэтага, ідучы да плябані, я спаткаў каменданта пастарунка, які спытаўся ў мяне: «А табе не дасталося па ілбе?» У адказ я спытаў у яго, што там такога сталася, на што ён адказаў: «А няхай іх халера ведае», і пайшоў у плябань.
У выніку гэтага рэферэндуму ксяндза Гадлеўскага пасадзілі ў турму, а беларуская мова ў касцёле больш не гучала. Лім 31 студзеня 97 года. Яшчэ адна вясна. Наталья Арсеньева «Яшчэ адна вясна», выбраныя вершы, укладанне і прадмова Аллы Сямёнавай, Менск, мастацкая літаратура, 1996 год. З беларускай інтэлігенцыі, якая нарадзілася на пачатку 20-го стагоддзя, мала каму ўдавалася пражыць поўнае жыццё. Усіх іх, як правіла, знішчалі маладымі. 25, 35, 40 – гэта сярэдні ўзрост нашых класікаў. А вось што мяне найбольш здзіўляе ў жыцці Арсеньевай, дык гэта яе нармальны, дай Бог ёй здароўя, ўзрост. Хоць кожны раз, калі думаю пра яе, прыходзіцца сябе пераконваць. Так, яна сучасніца Богдановича і нашая сучасніца. Некалі з 1914 па 1916 год яны, Арсеньева гімназістка, а Богданович ліцэіст, хадзілі па адной і той жа ўзбярэжнай Волгі ў Яраслаўлі і хутчэй за ўсё нават сустракаліся, не ведаючы, хто ёсць хто. Але сёлета мы будзем адзначаць 80 гадоў з дня смерці Богдановича. Калі думаю пра жыццё і творчасць Арсеньевай, у мяне заўсёды ўзнікае гэтая паралель з Максімам Богдановичам. Ён адарваны ад роднай беларускай стыхіі на тысячы кіламетраў, і яна руская па нацыянальнасці, якая таксама амаль не жыла на Беларусі. Якім цудам іх прыбіла да такога непрытульнага берага беларушчыны, і каштоўнасць іхняя для беларускай культуры гэтаксама выклікае паралелі. Чытаючы вершы Арсеньевай, заўважаеш, як тэма прыгажосці гэтага свету, эстэцкая, нават звышхваравітая адчувальнасць яе душы, якая спрабуе адбіць у вершаваных радках ледзь улоўныя нюансы красы, становіцца ўласнаю тэмаю паэткі ўжо на пачатку яе творчасці і дасягае вяршыні развіцця ў 30-х гадах. Хто ж бо ўцісне ў словы пустыя, чар нябёсаў адвечны і сталы? Пытаецца паэтка, заварожаная гэтым боскім светам. Яна любіла зачараванае царства Беларусь, а нас доўгі час прымушалі любіць беларускія лапці, у той час як лапці былі прызначаны для таго, каб у іх хадзіць. Але таксама, як і рускую паэтку Анну Ахматову, бальшавікі, калі надарылася такая магчымасць, скінулі Арсеньеву на зямлю. І спатрэбілася высылка ў галодны Казахстан, арышт мужа, блізкі подых смерці, каб яна ў акупаваным Менску, так як і Богданович у свой час да ягонай пагоні, далучыла бессмяротныя радкі: «Магутны Божа, уладар сусветаў, вялізных сонцаў і сэрц малых, над Беларусяй ціхай ветлай рассып праменне свае хвалы». Разлятаецца чароўны замак уласнага супакою, і ўжо надалей перад намі паэтка, якая бачыць свет такім, які ён ёсць. У лепшых сваіх творах яна недасягальная і непераўзыдзеная. Вяртанне Натальі Арсеньевай за апошнія гады ў кантэкст нашай літаратуры – гэта вялізная перамога і набытак для беларускай культуры, якой яна ніколі не здраджвала на працягу свайго доўгага, ды не, мабыць, усё ж такі нармальнага жыцця. Лім 7 лютага 97 года. Уладары вялікага княства. Вітаўт Чаропка, уладары вялікага княства, Менск, выдавецтва «Полымя», 1996 год. Своеасаблівым працягам кнігі Вітаўта Чаропкі «Імя ў летапісе» з'явілася новая кніга ягоных даследаванняў па гісторыі Беларусі. Унікальная з'ява, калі беларускія пісьменнікі Мікола Ермаловіч, Кастусь Тарасаў, Владзімір Арлоў і ў немалой ступені Вітаўт Чаропка зрабілі гэтую работу, далі звязны і лагічны дакументальны відарыс гісторыі Беларусі, што не здолелі зрабіць тысячы абкандыдачаных прафесійных гісторыкаў.
Вітаўт Чаропка ў сваёй кніжцы ідзе кастамараўскім шляхам, спыняючы сваю ўвагу на выбітных асобах нашай айчыны, і адначасна перад намі раскрываецца найцікавейшая і найзахапляльная панарама беларускага палітычнага і культурнага жыцця ў 16-17 стагоддзях. Добра валодаючы літаратурным словам, а таксама маючы выразнае пачуццё суперажывання да тэмы размовы, Чаропка літаральна ажыўляе сваіх герояў і перадае чытачу сваё захапленне гэтымі асобамі. Ды і як можна не паважаць і не захапляцца нашымі высакароднымі продкамі, кіраўнікамі старажытнай Беларусі, калі яны, як адзін, былі высокакультурнымі адукаванымі людзьмі. Так і Міхайла Глінскі, і Ян Караль Хаткевіч, і Януш Радзівіл, і Леў Сапега, ды іншыя асобы, пра якіх піша Чаропка, не адзін год пражылі ў Еўропе, вучыліся там ва ўніверсітэтах, вывучалі вайсковую справу, перш чым займалі рэальную ўладу ў сябе на радзіме. І тут, на Беларусі, яны баранілі незалежнасць нашай бацькаўшчыны і развітую, як нідзе, дэмакратыю і правы чалавека, як ні дзіўна гэта зараз гучыць. Яшчэ ў 16 стагоддзі адзін з уладароў Вялікага княства Мікалай Радзівіл Руды сказаў: «Мы, людзі вольныя, з усякім народам можам параўнацца сваімі вольнасцямі, пачцівымі заслугамі нашых продкаў, а калі хто хоча забраць у мяне волю, дык буду лічыць яго тыранам». Незалежнасць бацькаўшчыны і асабістая воля – асноўныя лозунгі, выпісаныя на харугвах беларускай сярэдневяковай гісторыі. Менавіта таму, падаецца, з гэтай сапраўднай гісторыяй ніяк не могуць пагадзіцца дамарослыя і прыйшлыя культуртрэгеры, выхаваныя на нянавісці да ідэй незалежнасці і дэмакратыі. Урэшце, з кнігі цікава было даведацца і пра Канстанціна Астрожскага, які перад знакамітай Аршанскай бітвай яшчэ ў 1500 годзе пад Дарагабужам адчайна вырашыў: «Мала ці шмат будзе маскавітаў, але, спадзеючыся на Божую дапамогу, біцца з імі, а без бою не вяртацца». І пра імператара Максіміліяна, які ў першай палове 16 стагоддзя зразумеў, што цэласнасць Літвы неабходна для карысці ўсёй Еўропы, вялікасць Расіі небяспечна. І пра рускага цара Васіля, які прысягнуў: «Пакуль конь мой будзе хадзіць і меч секчы, не даць спакою Літве». А ўсё гэта наша гісторыя, вывучэнне і асвятленне якой па сутнасці толькі пачынаецца. Лім 14 лютага 97 года. Еўропа з 1815 года да нашых дзён. Жан-Батыст Дюрасель, Европа с 1815 года до наших дён. Менск, Белорусский фонд Сороса, 1996 год. Як бы там ни хвалили великий и могучий, але все ж таки прыемна трымаць гісторыю Европы апошніх 2 стагоддзяў французскага прафесара Сарбоны, выдадзеную па-беларуску. І што б там ні казалі пра роўныя правы ў нас расейскай і беларускай моў, але да тых часоў, пакуль у нас не з'явяцца тысячы і тысячы падобных перакладных выданняў па-беларуску па ўсіх галінах чалавечых ведаў, надрукаваных за дзяржаўныя грошы, я буду сцвярджаць, што гэтыя роўныя правы падман. Цікавы ў гэтым гістарычным даследаванні падыход да падачы матэрыялу. Аўтар імкнецца да максімальнай аб'ектыўнасці, нават першакрыніцы размяшчае наперадзе даследавання, як бы кажучы: «Не верыце мне, чытайце, вывучайце крыніцы, якіх ён падае аж 1200 пазіцый». 19 стагоддзе ў Еўропе аўтар разглядае як стагоддзе нацыяналізму, спыняючыся на бясконцых нацыянальна-вызваленчых паўстаннях у Багеміі, Харватыі, Венгрыі, Італіі, Румыніі і гэтак далей.
Ён разглядае супярэчнасці прынцыпу легітымнасці манархаў, на якім была пабудавана старая Еўропа, з прынцыпам самавызначэння нацыяў. Ён піша пра тое, як Наполеон III марыў пра натуральныя межы Францыі і пра тое, як ап'янеласць нямецкага патрыятызму аб'яднала 350 нямецкіх дзяржаў у 39, і толькі ў 70-х гадах мінулага стагоддзя у адну дата стварэння яшчэ адной старой еўрапейскай дзяржавы Італіі 1870 год. У 20-м стагоддзі, як сцвярджае гісторык, еўрапейскае грамадства ўтрымлівала ў сабе разбуральны элемент, інтэрнацыяналістычны і рэвалюцыйны сацыялізм, якія і прывялі да дзвюх ягоных крайнасцяў камунізму і фашызму. Я, між іншым, даведаўся пра тое, што першае, што зрабіў Мусаліні, калі прыйшоў да ўлады, дык гэта змяніў канстытуцыю пад сябе, а адметную рысаю Гітлера ён лічыць адначасовае спалучэнне цвёрдага характару і абсалютную веру ў сваю дактрыну. Усё сказанае ім ён будзе выконваць, што б там ні здарылася. Аказваецца, мы, беларусы, нягледзячы на ўсе непрыемныя нечаканасці апошніх гадоў, не надта і выпадаем з агульнаеўрапейскіх працэсаў. Так, дэмакратызацыя Еўропы, якая пачалася, можна лічыць, з увядзення ў 1871 годзе ў Францыі усеагульнага выбарчага права, па-за краінамі былога сацлагера скончылася толькі ў 1974 годзе, калі былі зменены аўтарытарныя рэжымы ў Партугаліі, Іспаніі і Грэцыі. А незалежнасць Беларусі на фоне свежай незалежнасці яшчэ 15 еўрапейскіх дзяржаў, не лічачы Абхазіі і Чачні, дык і ўвогуле выглядае з'явай своечасовай. Професор Дюрасель на падставе аналізу двухвяковай гісторыі Еўропы прыходзіць да высновы, што свабода ў канчатковым выніку робіць палітычную сістэму больш жыццяздольнай. Застаецца шкадаваць, што такія кніжкі не дайшлі да нашых гістфакаў гадоў 25 таму. Лім, 21 лютага 97 года. Літаратура народаў свету. Літаратура народаў свету – хрэстаматыя дапаможнік для 10 класа сярэдніх школ Беларусі, укладальнік Лявон Баршчэўскі, Менск, Беларускі гуманітарны адукацыйна-культурны цэнтр, 1995 год. Калі размова заходзіць пра замежную літаратуру, сярэдні беларус не разгубіцца, ён адразу ж назаве Чэйза і Агату Крысці ці які-небудзь там 10-й том «Унесённых ветрам», што прадаецца ў раздроб у электрычках ці на шматлікіх кніжных развалах. Але што ж, і Чэйз, і Агата Крысці, і нават 10-й том «Унесённых ветрам», складзены за 2 тыдні ў Менску дзе-небудзь на Уральскай, гэта ўсё ж лепей, значна лепей за тое, што сярэдні беларус можа пачуць ці пабачыць на беларускім радыё ці тэлевізіі, таму, мабыць, і купляюць, каб забыцца. Але ж ёсць і іншая замежная літаратура, ёсць літаратура, якая здзіўляе сваёй сталасцю, мудрасцю і хараством, якая пераносіць чытача ў іншы свет, у іншае вымярэнне, выхоўвае ў людзей лепшыя чалавечыя якасці, дапамагае разумець і любіць гэты свет, а таксама стварае разнавектарнасць у культурным выхаванні чалавека, здымае рупна выхаваны ў беларусаў за 2 стагоддзі рабскі умоўны усходні рэфлекс. У чалавечым выхаванні праз вывучэнне замежнай літаратуры пажадана не пераскокваць, каб не выхоўваць пасярэдзіне Еўропы азіятаў у пэўным значэнні гэтага слова. І таму я літаральна з радасцю трымаю хрэстаматыю сусветнай літаратуры, складзеную вядомым беларускім перакладчыкам і грамадскім дзеячам Лявонам Баршчэўскім. Укладальнік, адбіраючы творы ў хрэстаматыю, спасылаецца на аўтарытэт Гёте, які да твораў сусветнай літаратуры адносіў самыя выдатныя творы нацыянальных літаратур, якія істотна спрыяюць культурна-духоўным кантактам розных народаў і маюць непераходнае для сусветнай літаратуры значэнне.
Сабраныя пад адну вокладку беларускія пераклады і любоўнай лірыкі Сапфо, і велічных одаў Гарацыя, і знакамітая песня пра Раланда, і боская камедыя Данте, і санеты Петраркі, і драматургія Шекспіра і Мальера, і проза Бальзака і Ажэшкі, па-першае, яшчэ раз паказваюць натуральнасць перакладаў неўміручых на беларускую мову і, адпаведна, ідыятызм усіх адваротных сцвярджэнняў, а па-другое, хоць на трошкі адхінаюць перад беларускім школьнікам покрыва, якое захінае такі невядомы для яго свет, як замежная літаратура. Паглядзеўшы на прозвішчы перакладчыкаў твораў з арыгінальных моваў, а гэта і сам укладальнік Лявон Баршчэўскі, і Рыгор Барадулін, і Васіль Сёмуха, і Зміцер Колас, Анатоль Клышка ды іншыя, на якасць гэтых перакладаў прыходзіш да высновы. На сёння ў нас склалася высокапрафесійная школа перакладчыкаў практычна з усіх асноўных моваў свету, але наколькі іхнія намаганні патрэбныя беларускай культуры, бачна па тым, як непрыкметна зніклі беларускія далягляды, затое нечакана буйна расквітнела рускамоўная всемірная літаратура, клопат дзяржавы відавочны. Лім 28 лютага 97 года. Супраціў. Юрка Відзьбіч, антыбальшавіцкія паўстанні і партызанская барацьба на Беларусі. Нью-Йорк, Беларускі інстытут навукі і мастацтва, 1996 год. У Амерыцы, дзякуючы рупнасці эмігранта новай хвалі Лявона Юрэвіча, выйшла навукова-даследчая праца вядомага беларускага пісьменніка на эміграцыі Юркі Відзьбіча. Само даследаванне было выканана яшчэ ў 1952 годзе, але ўбачыла свет толькі зараз. Аўтар паставіў за мэту сабраць усе матэрыялы, якія толькі можна было знайсці ў Амерыцы, што датычыліся перадваеннага змагання беларусаў з бальшавізмам. Сабраныя па пісьмовых крыніцах, а таксама па ўспамінах удзельнікаў і сведкаў гэтага супраціву, звесткі шмат у чым новыя. У кніжцы ідзе размова пра малавядомыя і зусім нязнаныя дагэтуль вяліжскае, нясвіскае, мірскае, дабранскае, панькоўска-будаўскае, бешанковіцкае паўстанні, пра барысаўскі галодны бунт і мсціслаўскую сялянскую дэманстрацыю ды іншыя паўстанні. Да гэтых матэрыялаў трагічнага супраціву беларускага народа з бальшавіцкай няволяй датыкнулася рука таленавітага пісьменніка, і яны чытаюцца як цікавы мастацкі твор. «Шапкі далоў, мы будзем гаварыць пра замучаных бальшавіцкай камунай», піша Юрка Відзьбіч і сапраўды распавядае пра тое, як у 1918 годзе паўсталі мабілізаваныя сяляне ў Вяліжы. «Нашых айцоў харчпадаткам душыце, нашыя маткі з голаду пухнуць, з нашай веры здзекуецеся, а мы мусім вас абараняць? Няхай камандзіры паміраюць за Леніна з Троцкім, а мы хадзем дамоў». Юрка Відзьбіч піша пра тое, як слуцкі зборны батальён у 19-тым годзе ў мястэчку Мір яшчэ да слуцкага паўстання, замест таго, каб пакараць местачкоўцаў за забойства 2 камісараў, перайшоў на бок жыхароў Міра і вёў бой 4 дні з палком чэкістаў. А таксама пра тое, як латышскія стралкі вялі на расстрэл вяліжскага партызана-гімназіста Адахоўскага, а ён спяваў песню паўднёва-афрыканскіх бураў. «Трансвааль, Трансвааль, зямля моя, ты ўся гарыш у агні», маючы на ўвазе Беларусь. І пра бешанковіцкае паўстанне ў 1930 годзе, калі больш за 500 сялян з сякерамі і віламі пайшлі на Бешанковічы бараніць сваю зямлю і дабро. Гэта было змаганне сякераў з кулямётамі, сялян расстралялі, а ў 1933 годзе была забастоўка рабочых у Барысаве супраць змянення нормаў выдачы хлеба. Тады сакратар угаворваў іх: «Верніцеся да сваіх асірацелых машын, на якіх вы куяце сусветную пралетарскую рэвалюцыю. Калі раней мы не даядалі на радасць буржуям, дык цяпер мы галадуем на страх ім». Абураныя работнікі схапілі яго і пацягнулі на раку Бярозу тапіць.
Пасля кожнага з гэтых паўстанняў распачынаўся страшэнны тэрор, і людзі гінулі сотнямі, тысячамі. Па ўсёй Беларусі, як піша Юрка Відзьбіч, ішла падводная вайна. Гэта калі карныя атрады рэвізавалі ў сялян падводы і ганяліся на іх за белымі бандытамі. Нават лірычныя песні складаліся пра антыбальшавіцкую партызанку. «Ходите, хлопцы, ў лес зялёны, зямлянка нас схавае там, матуля ноч нас абароніць, а бацька лес дасць волю нам». Прачытаўшы гэтую кнігу, можна зрабіць гэткую выснову, што нават самы жорсткі і крывавы тэрор не можа накінуць вечнае ярмо на народ. Некалі яно ўпадзе, але, пэўна, не само па сабе, а дзякуючы няскоранаму і вольнаму духу гэтага народа. Лім 21 сакавіка 97 года. Арыштаваны ў высылцы. Уладзімір Міхнюк арыштаваны ў высылцы. Дакументальны нарыс пра Алеся Дудара. Менск, Бел НДІ дакументазнаўства і архіўнай справы. 1996 год. Хочаце, я вам распавяду цікавую гісторыю пра беларускага паэта. Пачаў ён пісаць у 20-х гадах, далучыўся да беларушчыны ў гуртку «Беларуская хатка», дзе пад выглядам мастацкай самадзейнасці прышчаплялі любоў да гэтай беларушчыны і як мог імкнуўся мацаваць яе. Менавіта таму ён упарта адпіхваўся ад расейшчыны. Паэтам ён быў таленавітым і хлопцам энергічным, таму і стаў адным з кіраўнікоў маладняка. Як ён згадвае, у сярэдзіне 1926 года мы збіраліся выдаць сябрам маладняка новыя білеты. У гэтых білетах тэкст быў пададзены на беларускай і на французскай мовах. Гэта была ягоная задумка, толькі падалей ад расейшчыны, і чаго толькі ён так не любіў яе. Камсамольцам ён быў не надта каб заўзятым, яго нават выключылі з камсамола, бо не плаціў узносы, а яшчэ ён са сваімі двума сябрукамі, таксама пісьменнікамі, у знак пратэсту супраць фармальнай беларусізацыі беларускага універсітэта напісалі адкрыты ліст і пакінулі вучобу, хацелі ехаць вучыцца на Ўкраіну. А потым напісаў ён адзін верш, які быў асабліва папулярным у народзе і шпарка разыходзіўся ў рукапісах. Ды такі верш, што ім шчыльна зацікавілася ГПУ, гэта тое, што цяпер КГБ. А што было потым, угадалі, вобыск, толькі не трэба ніякіх паралеляў, гэта ж было так даўно. І вось у пратаколе за 1929 год читаем. Взято для доставки в Госполитуправление Белоруссии следующее: 19 стихов, вписанных на белорусском, и 3 письма. Поэта посадили у турму НКВД. Уладзімір Міхнюк, аўтар кнігі, нават не вытрымаў. «О, бедны мой народе, ты не меў сваіх следчых і пракурораў, і нават не меў сваіх катаў. Іншародцы над табой уладарылі, яны цябе і катавалі». І зноў жа не трэба ніякіх паралеляў, што было, тое было. Калі ў паэта органы запатрабавалі тлумачэнняў, дык ён аўтарства прызнаў і гэтак іранічна патлумачыў. Прад'яўлены мне верш напісаў я ў прошлым годзе ў сябе дома, будучы ў нятрэзвым стане. Дарэчы, усе свае тлумачэнні ён асмельваўся пісаць па-беларуску. Пакуль органы разбіраліся, вырашылі мераю паўстрымання супраць абвінавачанага абраць падпіску аб нявыездзе з горада Менску, аб чым і абвясціць. Не трэба ніякіх паралеляў, далей усялякае падабенства сканчаецца. Гэта не гісторыя пра сённяшняга Славаміра Адамовіча, а пра колішняга Алеся Дайлідовіча ці Дудара, такі ягоны псеўданім. Выслалі Алеся з Беларусі на 3 гады ў Смаленск, потым адзін з сачкомаў, так іх называлі тады, данёс. Некалькі членаў партыі, рэдактар савецкай Беларусі Чарот, Зарэцкі і Лючонак удзельнічалі ў развітальнай выпіўцы з прычынай высылкі Дудара на кватэры аднаго беспартыйнага нацыяналіста. А верш той называўся «Пасеклі наш край папалам», і былі там такія радкі:
За ўсходнім дэспатам царком мы бегаем на задніх лапках, Нью-Йорку грозім кулаком і Чэмберлена лаем трапна, не смеем нават гаварыць і думаць без крамлёўскай візы. Але досыць, не трэба паралеляў, не трэба. Лім 28 сакавіка 97 года. Якаб і Катарына. Лене Майерс-Куманс, Якаб і Катарына. Гісторыя для чытання, гуляння і думання. Менск, беларуская каталіцкая грамада, 1996 год. Калі Бог меў ногі, як мы, ён хадзіў бы босы, каб адчуваць пясок між пальцамі, халодны мох на камянях у ручаі, цвёрды бетон. Так паэтычна вядомая аўстрыйская дзіцячая пісьменніца Лене Майерс-Куманс праз дзіцячае ўяўленне спрабуе суаднесці духоўны свет з сучаснай еўрапейскай тэхнакратычнай цывілізацыяй. Босыя ногі Хрыста і цвёрды бетон, што можа быць больш неадпаведным, але гэта рэаліі нашага сённяшняга свету. Памятаем, як яшчэ на пачатку стагоддзя на Беларусі Бог хадзіў па іншых сцежках. У апокрыфе Богдановича босыя ногі Хрыста пакідалі на цёплым мяккім пыле дарогі сляды. І Максім Богданович яшчэ тады прадбачыў страшэнную небяспеку бездухоўнасці, якая неўзабаве на доўгія дзесяцігоддзі запануе на нашай зямлі. Але гора вам, піша ён, бо даўно ўжо затапталі вы іх. Зараз, калі беларускае грамадства разбурана і дэзарыентавана, калі яно змагаецца за элементарнае фізічнае і нацыянальнае выжыванне, духоўнае выхаванне як бы губляецца, адыходзіць на другі план, але відавочна, як няма нацыі без пачуцця нацыянальнай годнасці, так яе і няма і без веры ў Бога. Цяжка адрадзіць адно і пакінуць у занядбанні іншае. У дзіцячай аповесці Майерс-Куманс перад намі адкрываецца як бы іншы свет, грамадства, дзе ўсё ёсць, дзе вырашаны эканамічныя, сацыяльныя, палітычныя праблемы, тым не менш працягвае змагацца, а лепей сказаць, будаваць і даглядаць свой духоўны свет. І менавіта таму мяне не пакідае адчуванне, што людзі ў Якабе і Катарыне адна вялікая сям'я. У тым свеце прадаўшчыцы ў крамах не гырчаць, а пасміхаюцца, і звычайныя людзі без прымусу збіраюць і шлюць бясконцую гуманітарную дапамогу сюды, на ўсход. Не, гэта не беспраблемнае грамадства, і трохі смешныя гумарыстычныя гісторыі пра хлопчыка Якаба і ягоную сяброўку Катарыну паказваюць нам свет гэтых праблем і спробы іхняга вырашэння. Дзеці, яны паўсюль дзеці, і калі Якаб думае, гэтая Зузі дурная карова, але я ёй гэтага не скажу, дык гэта нам зразумела. Але нам, можа, не зусім зразумела, чаму ўсе дзеці ў гэтай кніжцы ходзяць у нядзельную царкоўную школку, чаму яны спавядаюцца і шчыра сам-насам размаўляюць з Богам. Між тым, як падаецца, праблема культурнага выхавання, выхавання чалавечнасці і дабрыні, асноў цывілізаванага грамадства, гэта найперш праблема выхавання рэлігійнага. Лім 7 сакавіка 97 года. Стодзівы. Анатоль Дэбіш, стодзівы, вершы, Менск, мастацкая літаратура, 1995 год. «Каханне і смерць» – так некалі назваў адзін з цыклаў сваіх вершаў Максім Богданович, і калі пра каханне ў нашай паэзіі напісана добра і шмат, дык вось тэма смерці не кожнаму паэту даспадобы. Калі б у мяне спыталіся адказаць адным сказам, што гэта за кніга ў Дэбіша, я сказаў бы «добрая кніга самотнага паэта пра смерць». Асоба паэта і лірычнага героя ў стодзівах непадзельныя. Ёсць тут нейкія радкі, вершы і нават трыпціх пра каханне, але гэта, падаецца, маскіроўка асноўнай ягонай улюбёнай тэмы самоты і смерці. Паэту самотна і няўтульна на гэтай зямлі, ягоная самота дасягае мяжы, бо нават недзе там, за спіною, цень мой блукае, не можа мяне адшукаць.
Не будзем аналізаваць прычыны гэтае самоты, але падаецца, недарэмна Дэбіш піша: «Мне б у лес да звяроў, мне б да птушак, мне б неба глыток». Дзе выйсце, паэт разважае: «Да Бога даляцець хацеў бы я анёлам, забыцца на жыццё, ды паламаны крылы». Застаецца адно — смерць, яна бачыцца яму ў прыродзе. Зімовых вечароў сняжок згусцелы, свет апрануў увесь у саван белы. У мастацтве рука яго выводзіць фарбы лета, маленькіх птушачак, рамонкі, твар дзяўчыны, а я чытаю на мальберце смерць. У вобразах рэальнасці чэрап счарнелы на мокрым пяску, Божа, адкуль гэты чэрап і кроў? Ва ўявах і па кутах там памерлых схаваныя твары. Смерць неадольна прыцягвае паэта. Штовечар іду я на клады, ад дому недалёка, каб аднаму пабыць у цішыні. Паэт баіцца яе: «Мой Божа, я малюся, каб вашае не ўбачыў я магілы, але не можа я дарвацца ад любавання ёй». Ляжыць нерухома на лаве ў святочным убранні, румянак на шчоках, усмешка застыла на твары. То ён адзін мярцвяк сярод жывых, то навокал яго, бы мёртвая рака, халодны плыў натоўп. Неаднойчы ён уяўляе сваю гвалтоўную смерць і ў снах. Мне сніўся сон, знянацку мне ўпілася ў плечы чужынца вострая страла, і ва ўявах і струменіцца кроў з маіх ран на імхі на дол вечаровы. Яго расстрэльваюць, ён сам развітваецца з жыццём. Звон разбітага шкла, ані енку, ні крыку, ля нямога пад'езда ляжу нерухома. Ці нечакана памірае, і раптам небасхіл хіснецца на імгненне і рухне на зямлю. Паэт перакананы, што ў смерці выратаванне. Збавення няма, апроч смерці ў жыцці, ад вечных пакут і штодзённага тлуму. Не толькі ён абірае смерць, але і смерць яго. Смерці выбраннік, ляжу я на пласе самотны. Яшчэ не народжаны, я ўжо памерлы. Урэшце яна стала неад'емнай часткаю ягонага я, дзе няма ўжо мяжы паміж смерцю і жыццём. А мо нічога не было, ні нараджэння, ані смерці? Што ж ісціна? Пытаецца паэт і адказвае: Бог і каханне і смерць. Ісціну сёння шукаюць не толькі паэты. Лім 14 сакавіка 97-го года. Праўдзівая гісторыя краіны хлудаў. Олег Минкин, «Праўдзівая гісторыя краіны хлудаў», аповесць, Менск, мастацкая літаратура, 1994 год. Памятаю цёплую чырвоную цэглу мірскага замка, і ўсярэдзіне на замкавым пляцы, паміж кветак і травы, стомленыя пасля раскопак і размораныя пасля абеду, мы ляжым і слухаем Олега Минкина, які прыехаў да нас у госці і чытае сваю гісторыю пра хлудаў. Гэта была сярэдзіна 80-х, камуністы тады былі яшчэ ў сіле, і ўсялякія літаратурныя меркаванні пра замену аднаго рэжыму другім здаваліся не больш, чым праўдзівай гісторыяй. Твор быў дапісаны аўтарам толькі ў 93-м, калі камуністы, здавалася, адышлі назаўсёды, і ўсялякія антыутопіі такім чынам страцілі свой сэнс. Але час ідзе, непрыкметная кніжка Минкина яшчэ там-сям ляжыць у кнігарнях, а я ўвесь час згадываю яе і аўтара, які здолеў стварыць не толькі хіба што адзіную ў сучаснай беларускай літаратуры антыутопію, якая адначасова з'яўляецца мастацкім творам высокай якасці, але і прадбачыць на нейкі час хаду грамадскага развіцця нашай хлудзіі.
Вось аднекуль з'яўляецца в Хлудзіі, маленькай краіне, агароджанай высокім парканам, цмок-калывок, які паставіў смеццярам дармовую бочку горкага палыну, за што яны далі яму шчырую клятву і прычасаліся адным грабянцом, што сімвалізавала ў смеццяроў еднасць поглядаў і поўную аднадушнасць. Дзякуючы смеццярам цмок-калывок прыходзіць да ўлады, інтэлігенцыю і апазіцыю пасылаюць капаць канал, каб злучыць адзіную в Хлудзіі сажалку саму з сабой. А новы ўрад вылучае новую праграму пафарбаваць паркан, якім краіна адгароджана ад усяго свету, у бэзавы колер, абвясціць непрымірымую вайну ўсяму, што знаходзіцца па-за парканам, а таксама, натуральна, павытурваць з краіны ўсіх іншаземцаў. І вось ужо пасля таго, як твор Мінкіным быў дапісаны, штосьці падобнае літаральна на нашых вачах адбылося і ў нас. Цікава чытаць кнігі прадказанні. Далей па сюжэце дыктатар Цмок быў зрынуты рухавымі з хіцерам-зміцерам на чале. Рухавыя былі легальнай апазіцыяй, якая існавала са згоды Цмока і атрымлівала ў яго заробак. Што ж адбудзецца ў нас у рэальнасці, як кажуць, пажывём, пабачым. А пакуль што да вышэй пададзеных фармулёвак, якія датычацца гэтай кніжкі, хочацца дадаць яшчэ адну. Выдадзеная мастацкай літаратураю мадэрнізаваным дарэформеным правапісам, кніга Мінкіна стала хіба што вяршыняй вальнадумства і беларускасці ў дзяржаўнай выдавецкай справе. А далей, як напісана ў Мінкіна, прыйшоў цмок-калывок, але кніжка ўжо выйшла і засталася. Кніжка мудрая і трохі сумная, бо што б там не адбывалася, а хлудам усяго толькі і трэба для шчасця, як трохі кахання, жменьку зорак над галавою, кроплю спагады. Лім 4 красавіка 97-го года. З жыцця Максіма. Архіўныя матэрыялы да жыцця і творчасці Максіма Богдановича. Літаратурны музей Максіма Богдановича, Менск, 1996 год, сшытак 1. Пару гадоў таму я звярнуўся да вядомага нашага беларускага пісьменніка з просьбаю перадаць чарнавік ягонай прадмовы да аднаго з богдановічаўскіх зборнікаў у музей Максіма Богдановича. Мяне вельмі ўразіў ягоны адказ, што гэтага чарнавіка ў яго няма, бо ён яго не захаваў. У гэтым плане Максіму Богдановичу пашанцавала, бо педантычным збіральнікам сямейнага архіва аказаўся ягоны бацька, ды і сем'і цётак нічога лішняга не выкідалі, як бы ведалі, што прыйдзе час і ўсе памяткі, звязаныя з Максімам, будуць тут, на Беларусі, сапраўдным нацыянальным скарбам. Менавіта на базе гэтага архіва з падключэннем іншых крыніц навуковымі супрацоўнікамі музея Максіма Богдановича распачата выданне перыядычных архіўных сшыткаў, якія ўтрымліваюць матэрыялы, што датычацца самога Богдановича, ягоных сваякоў, сяброў, блізкіх, знаёмых. Трэба заўважыць, што такое імянное перыядычнае выданне з'яўляецца першым у краіне, і яно ў перспектыве дапаможа лепей зразумець той свет, у якім узрастаў і гадаваўся Богданович як асоба і як творца. У першым архіўным сшытку змешчана адзінае надрукаванае апавяданне маці Максіма Марыі Богданович напярэдадні калядаў, а таксама найбольш поўная перапіска бацькоў Максіма Адама і Марыі Богдановичаў з 1891 па 1896 год. З яе за штодзённымі клопатамі і буднімі справамі мы даведваемся пра вялікую любоў, якая існавала паміж Адамам і Марыяй і якая сагравала іхніх дзяцей, бо ўсе асноўныя клопаты Адама былі пра сям'ю, а Марыі пра сваіх дзяцей. Збіраючыся на адпачынак да сваёй сястры Стэфы ў вёску Вязе, што пад Асіповічамі, Марыя Богданович, ці Марылька, як ласкава называў яе муж, піша яму в Гродно яшчэ з Менска: «Максим, как всегда, немножко вялый, и что теперь вот опять сидит здесь со мной, уставился в одно место и не шелохнется».
Ужо звязя яна пиша, что поместили они нас в лучшей обстановке. Все это Стефа такая добрая, клопа ни одного, а блох таки есть. И что детки едят хорошо, вот только плохо, что стали говорить по-белорусски, и иногда такое словечко выпалят, что хоть сквозь землю провались. И яшчэ про тое, что сейчас Максим задавил в кухне гусака, будет теперь от Франца. Адам зауважая у одним из листов, что вчера мне что-то взгрустнулось, видно, сказывается твое отсутствие и детей. А Марылька, в свою чергу, отказывая ему: «Я знаю, ты не поверишь, но когда я думала, что ты болен, и вдруг получила твои 2 письма, то мне даже дурно сделалось, ноги подкосились, и я скорее села на скамью». Завяршае сшытак комплекс дакументаў, якія датычацца сям'і Богдановичаў, а таксама некаторыя сямейныя фотаздымкі. Лім 11 красавіка 97 года. Праспект. Нямецкая прапаганда на Беларусі 1941-1944, выстаўка ў Берліне і Мінску, Берлін 1996 год. Вынікам памятнай выставы прапагандысцкіх плакатаў, выпушчаных падчас нямецкай акупацыі Беларусі, сталася, апроч усяго, выданне кнігі праспекта, у якой змешчана частка прыкладных матэрыялаў з гэтай выставы, а таксама друкуюцца некаторыя дакументы, якія дапамагаюць зразумець сутнасць нямецкай прапаганды на Беларусі. Выстава, асабліва цікавая і павучальная для беларускай моладзі, для якой апошняя вайна — гэта ўжо далёкая гісторыя, была пабудавана на кантрасце паміж прапагандысцкім плакатам тыпу «Нямецкі жаўнер ахоўвае цябе і тваю лепшую будучыню» і фотаздымкамі той рэчаіснасці з забітымі людзьмі і папялішчамі. Тым не менш, выстава зрабілася скандальнай. Яна не дабыла до конца вызначанага тэрміну і пад націскам ветэранаў была зачынена, хаця, як падаецца, іх прэтэнзіі былі толькі фармальнай зачэпкаю для забароны выставы, бо зусім нечакана, незалежна ад арганізатараў выставы, выявіліся паралелі між сродкамі працы, здавалася б, такіх розных прапагандысцкіх машын, ды і не толькі іх. Чым больш жорсткі акупацыйны рэжым усталёваўся на Беларусі, тым больш непраўдападобным ён паказваўся ў тагачасных агітацыйных матэрыялах. Пры нямецкай ахове можна только выйграць, сцвярджала прапагандысцкая ўлётка ў той час, як ішло планамернае рабаўніцтва і знішчэнне беларускага народа. Асноўным сродкам усталявання акупацыйнага рэжыму было поўнае падпарадкаванне беларусаў. Усе выступы грамадскіх асоб варожыя вермахту павінны быць падаўлены зброяй, а іх удзельнікі знішчаны. Чытаем мы ў сакрэтных дакументах, змешчаных на выставе. Усё гэта рабілася з той мэтаю, што здзяйсненне пакарання павінна паглыбіць эфект запалохвання насельніцтва. Для выканаўцаў навядзення парадку была і прадугледліва вырашаная праблема маральнасці. За дзеянні, якія салдаты вермахта ўчынілі адносна варожа настроенага цывільнага насельніцтва, яны не нясуць адказнасці. Праўда, гэта не выратавала іх пасля вайны. На паваенных працэсах, як сцвярджаюць выстаўленыя дакументы, было ясна падкрэслена, што спасылка на загад не можа быць апраўданнем злачынных дзеянняў. Вось жа цяпер застаецца толькі зрабіць некаторыя папраўкі на час, і стане зусім зразумелым, чаму ўлады прыкрылі гэтую выставу. Але выстава і кніжка «Праспект» падводзяць таксама і да іншых думак. Нямецкі народ, які сам прагаласаваў за Гітлера, а потым у выніку 5 рэферэндумаў надзяліў яго неабмежаванай уладаю, тым не менш здолеў аднавіць усе лепшыя свае якасці, мабыць, назаўсёды атрымаўшы прышчэпку ад нацыянал-сацыялізму. Так што не трэба сёння надта перажываць і за наш беларускі народ. У яго яшчэ ўсё наперадзе. Лім 18 красавіка 97 года.
«Толькі не гавары маёй маме». Адам Глёбус, «Толькі не гавары маёй маме», зборнік інтымнае прозы, Менск, сучасная літаратура, 1995 год. Прачытаўшы кніжку Адама Глёбуса, я падумаў пра тое, што ўсё ж такі ў беларускай літаратуры, у прозе ў прыватнасці, за апошнія 10 гадоў штосьці адбылося. Калі параўноўваць літаратурны працэс з плынню ракі, дык, здаецца, беларуская літаратурная рака зараз віхлянула ў бок са свайго звычайнага рэчышча і пацякла зусім не туды, куды яе несла раней. Традыцыяналізм ранейшай беларускай культуры, якую так удала кансервавалі і аберагалі ў сваіх творах пісьменнікі, вяскоўцы па паходжанні, няўмольна плытчэе, і адбываецца тое, пра што неаднаразова казалася раней. У літаратуру прыходзіць гарадскі беларус са сваёю сістэмай каштоўнасцяў і каардынатаў і прыводзіць туды такога ж самага, як ён, героя. Тым не менш, чытаючы Глёбуса, адзначаеш, што ў характары гэтага новага гарадскога беларуса можна знайсці шмат чаго знаёмага нам ужо з ранейшай нашай літаратуры. Вось ён бегае па Амстэрдаме і пакутліва шукае прыбіральню, думаючы, што і на вуліцы няёмка, і да прастытуткі не пойдзеш пытацца пра клазет, і адзінае ягонае выратаванне – гэта ягоны нумар у 5-зорачным гатэлі. А што зрабіў бы рускі на месцы гэтага беларуса, прачытайце Эдзічку Лімонава пра ягоныя прыгоды ў Нью-Йорку і стане зразумелай тая вялікая розніца паміж нацыянальнымі стэрэатыпамі паводзінаў нашых народаў. Якуб Колас прысвяціў цэлы раздзел паездцы дзядзькі ў Вільню, хаця ён і не пісаў там пра натуральныя патрэбы дзядзькі, бо гэта былі іншыя часы, але героі Коласа і Глёбуса падаюцца да болю знаёмымі, бо ў іх адзіны нацыянальны архетып, адзіная рэакцыя на вонкавыя раздражняльнікі. У гэтым, нягледзячы на ўсю навізну тэм у прозе Глёбуса, дзе мастацтва ў яго змешана з каханнем, секс з падарожжамі, а развагі пра Купалу з развагамі пра Гагена і Ван Гога, яны падобныя. Усё роўна, ці яны выязджаюць з вёскі і ўсё жыццё потым заваёўваюць горад, ці яны выязджаюць з роднага Менска, каб гэтаксама заваёўваць, да прыкладу, Амстэрдам. Яны, беларусы, застаюцца аднолькавымі, ім паўсюль прыходзіцца бараніць сваё далікатненькае беларускае «я», і нідзе яны не адчуваюць сябе лепей, як у сваім куце, ці гэта хата ў роднай вёсцы, ці гэта нумар у 5-зорачным гатэлі. Прайшло 100 гадоў, а што змянілася? Не люблю я места па-расейску горад, надта там цяснота і вялікі сморад, пісаў Багушевіч у дудцы беларускай, а вось герой Глёбуса сядзіць на аэравакзале ў Амстэрдаме, паглядае на нічыйны зялёны пакунак, які стаіць на суседнім крэсле, і разважае. Вось табе Адам Глёбус і Амстэрдам, зараз раздзярэ цябе выбухам на шматкі і акрамя выразнага радка ў некролагу «загінуў у Амстэрдаме», нічога добрага не будзе. Тым не менш, на прыкладзе творчасці Глёбуса мы бачым, што горад, як і ўвесь свет, не з'яўляецца бясспрэчна згубнай з'яваю для беларуса. Ён можа і павінен з'есці яе, ператравіць і застацца самім сабой. Лім 25 красавіка 97 года. Слоўнік. Тлумачальны слоўнік беларускай літаратурнай мовы пад рэдакцыяй Міхаіла Судніка, Мікалая Крыўко, Менск, беларуская энцыклапедыя, 1996 год. Люблю гартаць беларускія слоўнікі, заўсёды знаходзіш для сябе што-небудзь цікавае. Гэта як перабіраць зваленыя ў ворах рэчы, ніколі не ведаеш, якая неспадзяванка чакае цябе. У мяне нават ёсць сшытак, куды я выпісваю цікавыя словы з розных слоўнікаў. Я рэдка туды зазіраю, але думка пра тое, што гэты сшытак існуе, грэе маё сэрца. Таму і новы тлумачальны слоўнік я гартаў з цікавасцю. Увесь я яго не прагартаў, мяркую, што гэта прынясе яшчэ мне шмат цікавых хвілінаў, але зараз я хацеў бы падзяліцца сваімі назіраннямі.
Пачну са здзіўленняў, аказваецца, што кабыла – гэта самка коня, а кавамолка – тое, што і кафямолка. Ніколі б не дадумаўся, што калготкі – гэта трыкатажны выраб у выглядзе панчох, вывязаных разам са штанамі. А даўнейшая барацьба з нацыянал-дэмакратызмам у мовазнаўстве чамусьці не закранула слова «калёквіум». Я парадаваўся за аўтараў слоўніка, якія так аператыўна адгукнуліся на тое, што абхазы сталі асноўным насельніцтвам Абхазіі, але вось праблема з жонкамі індзейцаў і індыйцаў трохі ўсхвалявала мяне, бо тут атрымліваецца поўная неразбярыха, і ўсе яны індыянкі. Часам і адна літара шмат што значыць. Так, селітэр – гэта будзе буйны брыльянт, а салітёр – доўгі плоскі чарвяк. Падпарадкоўваючыся жалезнай логіцы структуры слоўніка, побач аказаліся словы «расіст» і «расіянін». Але вось што найбольш мне спадабалася, дык гэта гучныя беларускія найменні прафесіяналаў сваёй справы: ваўчатнік, голубегадовец, мармуроўшчык, цвікар. І безумоўна, што слоўнік беларускай літаратурнай мовы не мог абысціся без такіх слоў, як латочына, што азначае нізкае, часта забалочанае месца, ці сабачуга – гэта вялікі сабака. Пасля сабачугі я, натуральна, паглядзеў дакладнае значэнне самца сукі, але, на жаль, яго там не знайшоў, затое вычытаў іншае сапраўды беларускае літаратурнае слова «каблаграма», што азначае тэлеграму, перададзеную па падводным кабелі. Увогуле склалася ўражанне, што аўтары слоўніка маюць вялікі пасіўны запас усялякай беларускай лексікі, але з-за таго, што самі ў паўсядзённым жыцці не карыстаюцца беларускай мовай, таму і не адчуваюць жывога беларускага слова. З гэтай прычыны і не маюць сінонімаў у слоўніку такія словы, як казначэй і выстаўка, жэмчуг і наручнікі, кухня і камп'ютар. Хачу запярэчыць складальнікам слоўніка і сказаць, што касцёл – гэта не польская назва каталіцкага храма, а ксёндз – гэта не польскі каталіцкі святар, і што ніводзін чалавек, які размаўляе на беларускай літаратурнай мове, не будзе называць цвік гваздом, а ёгурт ягуртам. Шкада, што складальнікі слоўніка не ведаюць, што такое пагоня, і добра, што яны не ведаюць, што такое снід, але, мабыць, беларускай мове без гэтых слоў ужо не абысціся. Лім 2 мая 97 года. Гімназія ў Брэсце. Михаил Мантвилов. Русская гимназия в Бресте на Буге. 1919-1939 годы. Издательство НИМ. Брест-Минск. 1996 год. Якіх толькі цікаўнасцяў не было на нашай зямлі. Вось аказваецца, як я даведаўся з гэтай кніжкі, пры паляках у Брэсце на працягу ўсяго часу польскай акупацыі існавала руская гімназія. Больш за 100 гадоў расейскай прысутнасці на Беларусі пакінулі ў Брэсце вось такі аскалабак імпершчыны. Аўтар аб'ектыўна гаворыць пра тое, што выхаванцы яе былі ў асноўным карэннымі жыхарамі, але спрабуючы абгрунтаваць даволі няпэўнае права на існаванне гімназіі, аўтар, сам выхаванец гэтай гімназіі, прыводзіць у доказ нават фізіка-геаграфічны аспект. Брэст і яго вобласць – гарманічная частка сярэднярускай раўніны, заходняя акраіна яе. Ён відавочна перабірае, калі гаворыць, што тут той самы, што і ў Расеі, жывёльны і раслінны свет, забыўшыся ці не заўважыўшы зубра. Чым жа займалася руская гімназія ў Брэсце? Аўтар шчыра піша: усе 20 год свайго існавання яна выхоўвала давераную ёй моладзь у рускім нацыянальным духу, у любові да Расеі, да рускага народа і яго культуры. Асноўнай ідэяй выхаваўчай работы гімназіі была ідэя адзінай і непадзельнай Расеі.
Парадаксальна, але такая расейская дзейнасць гімназій на беларускіх землях была выгадная палякам, пра што зноў жа шчыра піша аўтар. Польскі ўрад трываў да пары да часу гэты рускі нацыяналізм гімназіі як пэўнае супрацьяддзе супраць сепаратысцкіх плыняў украінцаў і беларусаў у дадзеным становішчы больш небяспечных з пункту гледжання палякаў, чым неабгрунтаваныя мары рускіх нацыяналістаў аб адраджэнні вялікай Расеі. Пэўных поспехаў у працы па русіфікацыі беларусаў можна лічыць гімназія дасягнула. Так, напрыклад, рускае таварыства моладзі ў Польшчы узначальваў выпускнік берасцейскай рускай гімназіі з ісціна рускім прозвішчам Трыбух, а фінансава дапамагаў выданню гэтай кніжкі епіскап бастонскі РПЦ за мяжой Мітрафан Зноска. І тым не менш, апісваючы палітычныя зацікаўленні гімназістаў, аўтар вымушаны прызнаць, што большасць з вучняў задавальнялася мясцовым і нават местачковым патрыятызмам. І болей за гэта, у 1927 годзе польская паліцыя раскрыла сярод вучняў рускай гімназіі камуністычную ячэйку, ці то беларускай грамады, ці то проста КСМСБ. Увогуле, лёс нацыянальнай гімназіі, у якой не была зацікаўлена дзяржава-маці, у дадзеным выпадку савецкая Расея, быў даволі незайздросны. З сумам згадваеш пры гэтым нашыя сучасныя беларускія школкі ў Вільні, класы ў Вісагінасе, Рызе, беларускую адукацыю на Беластотчыне. Калі тут, на Беларусі, супраць беларускай школы поўным ходам ідзе сапраўдная узаконеная вайна, ім там цяжка. Ворагі беларушчыны добра разумеюць, хочаш знішчыць нацыю, забяры ў яе нацыянальную адукацыю. Калі ж гэта зразумеюць і самі беларусы? Лім 9 мая 97 года. Шыпшына і ружа. Людмила Рублеўская «Застаюся», Віктор Шніп «Выкраданне Еўропы», Менск, выдавецтва «Тэмікс», 1996 год. Калі два паэты збіраюць свае вершы пад адной вокладкай кнігі, дык у чытача заўсёды ёсць спакуса параўноўваць гэтыя вершы, вызначаючы, чые лепшыя, а чые горшыя. Але ёсць і выключныя выпадкі, вось як у гэтай кніжцы, калі паэты муж і жонка, тады параўнанні наадварот становяцца цікавымі, хаця б таму, што вершы пісаліся ў адной кватэры. Ёсць штосьці супольнае ў гэтых вершах, амаль як у дзяцей з адной сям'і. Не матывы, бо пішуць яны пра рознае, і не стыль, бо пішуць яны па-рознаму, і не паэтычны настрой, бо ён таксама ў паэтаў адрозны, а хіба што агульны дух творчасці, агульныя погляды на сённяшняе жыццё, якое за апошнія гады прынесла беларускай інтэлігенцыі столькі спадзяванняў і расчараванняў. Аптымістычная вера ў разумны і нават мудры беларускі народ змянілася рашучым разуменнем разнароднасці і неадназначнасці гэтага народа. Яны спачываюць і поўняць дамы юрлівымі снамі ды храпам, піша Людмила Рублеўская. «Моя айчына, ты моя магіла, як каменем мяне ты прыдушыла», глядзіць Віктор Шніп шырока раскрытымі вачыма на тое, што робіцца навокал. Але паэты жывуць не толькі ў сённяшнім сумным свеце, і вось тут у іх у кожнага свой сусвет. Увогуле падаецца, што для Рублеўскай сучаснасць у яе паэзіі гэта тое, з чым чалавек мусіць прымірыцца, бо ён, на жаль, не выбірае час свайго нараджэння. Менавіта таму яна змушана жыць у гэтым часе, хадзіць у краму, адводзіць дзяцей у садок і рабіць па інерцыі ўсё тое, што робіць сённяшняя кабета. Але ў сваіх марах, у сваіх вершах яна жыве ў іншым часе і ў іншым вымярэнні. У сваёй творчасці ёй прыносіць найвялікшую асалоду вяртацца ва ўтульную для яе эпоху шляхецкага рамантызму. І вось яна размаўляе з пані, якая
якая за вышываннем каляровым бавіць час у залачоных крэслах, а таксама з невядомай паэткай, якая не хацела жыць як усе, а інакш не выходзіла, пэўна. Вось яна ходзіць па манаскай келлі, прыслухоўваецца да сябе і не адчувае ні тугі, ні страху, адно жаданне, каб застацца тут. Яна прыглядаецца да шыпшыны, і сумны настрой, характэрны для яе паэзіі, выплёскваецца з верша і заваблівае чытача. Мой дзікі агеньчык, запалены Богам самім, у белыя рукі паненак трапляеш ты рэдка. Калі Людміла Рублеўская любіць шыпшыну, дык Віктару Шніпу болей падабаецца ружа, якая ў яго застылы выбух святла, да якога злятаюцца пчолы. І зорка ў паэта гэта ружа, ля якой, як матылі, лётаюць людскія душы. Лепшыя вершы Шніпа – гэта вершы самастойныя, непадказаныя, хай сабе і ўдалымі формастварэннямі іншых паэтаў, найбольш арганічна падпарадкоўваюцца яму класічныя вершаваныя формы. Быць прафесійным паэтам у наш час няпроста, але лёс паэты, нават калі зноў бізунамі заплоцяць, як піша Рублеўская, сабе не выбіраюць. Лім 16 мая 97 года. Сюжэты посцілак і ручнікоў. Михаил Кацар, беларускі арнамент, ткацтва, вышыўка, Менск, беларуская энцыклапедыя, 1996 год. Хуткасць, з якой тэхнакратычная цывілізацыя знішчае традыцыйную культуру беларусаў, проста неверагодная. І, можа, не было б так крыўдна, калі б гэтая беларуская традыцыйная культура была беднай і неразвітой. Аднак, з аднаго боку, нам вельмі пашанцавала, што ў нас такая культура, але з другога боку не пашанцавала, што працэс яе імклівага знікнення і кардынальнай змены ў 20 стагоддзі прыпаў на камуністычнае панаванне. У выніку сістэматычнага даследавання яе не рабілася, і таму з'яўленне вось такіх прац успрымаецца як нейкі нечаканы цуд. Михаил Кацар не толькі падае больш за 500 прыкладаў тканых і вышываных узораў, не толькі дае сэнсавае тлумачэнне да кожнага з іх, але аповед свой разнастаіць песнямі, паданнямі, успамінамі людзей, якія дапамагаюць лепей зразумець кантэкст існавання гэтага віду беларускай культуры. Ткацкія і вышываныя ўзоры на кашулях, посцілках і ручніках – гэта сапраўдная піктаграфічная пісьменнасць, якой карысталіся беларусы ў старажытнасці. Як казала аўтару кнігі адна 85-гадовая ткалля, усё, што я бачыла ў жыцці, што рабіла, як мучылася, весялілася, любіла хлопцаў, выходзіла замуж, як мы будавалі дом, кахалі адно аднаго, усё гэта я расказала ў сваіх работах. Сотні і сотні паняццяў перадаюць геаметрычныя і раслінныя ўзоры ды іх спалучэнні. Большая частка з іх маюць карані яшчэ ў паганскай міфалогіі беларусаў. Тут мы сустракаем узоры сонца і зямлі, як асновы ўсяго жывога ў свеце, узоры маці-радзіцельніцы, святога дрэва, ярылы, жыценя, волата і радуніцы, узоры мужчыны і жанчыны, дзіцяці і людской душы, узоры дажбога і багача, абярогаў і капішча. Цэлыя піктаграфічныя паганскія сюжэты разгортваюцца на посцілках і ручніках нашых бабулек, і дзякуй аўтару, які паспеў запісаць інфармацыйны змест гэтых малазразумелых на сённяшні дзень пісьмёнаў. Наколькі актуальнай уся гэта інфармацыя была яшчэ на пачатку гэтага стагоддзя, сведчаць, напрыклад, аповеды аўтару пра старца-песняра Арсена, які спяваў песні, у якіх праслаўляліся сонца і маці-зямля. Быў ён у секце сонцапаклоннікаў, каля на роўлі было ў яго капішча з крыніцай, свяшчэнным дубам, алтаром. Прыходзілі хворыя, старац лячыў іх крынічнай святой вадой, агнём і замовамі.
Паганская міфалогія арганічна спалучалася ў беларусаў з хрысціянствам, і цікава, напрыклад, чытаць такія развагі беларускай сялянкі. Ярыла любіць, калі яго вышываюць на ручніку і вешаюць у царкве на абраз. Але ўсё мінае ў гэтым свеце, і наколькі мы, беларусы, будзем цікавыя для сусветнай культурнай супольнасці і для нас саміх, залежыць ад рупнасці ды ініцыятывы сённяшніх пакаленняў. Лім 23 мая 97 года. Моя зямля. Моя зямля, жывапіс беларускіх мастакоў, альбом, складальніца Валянціна Трыгубовіч, Менск, часопіс мастацтва, выдавецтва Сімон, 1996 год. Трымаю ў руках прыгожы мастацкі альбом, складзены са слайдаў з карцін, назапашаных у часопісе мастацтва. Углядаюся ў карціну на вокладцы альбома, аўтар яе, на жаль, нідзе не пазначаны, цёмны лясок, рэчка, палі, дарогі. На першым плане маленькія фігуркі людзей, якія ці то скірдуюць стог, ці то з вінтоўкамі ўзбіраюцца на жоўты ўзгорак. А можа быць, яны падзелены, думаю я, двое скірдуюць, а трое з вінтоўкамі праходзяць паўз іх і ідуць да рэчкі. Можа, дзе-небудзь непадалёк ляжыць трубаправод, і карціна адразу набывае сучасны змест. На ёй як бы адбітая і мінулае, і сучаснасць, і будучыня гэтай зямлі, якая пакуль што яшчэ наша, мая, але гэта не значыць, што навечна. Я гляджу на дом і хлявы на карціне Апалінарыя Гараўскага, якія так нагадваюць фальварак у Рукуцёўшчыне, што аднаўляецца зараз. Я гляджу на аб'едзеныя хвосцікі маліны і на пабітыя плямкамі яблыкі ў кошыку на карціне Івана Хруцкага, на вернікаў, якія кленчаць пад блакітным небам перад драўляным вясковым касцёлам на карціне Фердынанда Рушчыца, і адчуваю, што гэта сапраўды моя зямля. Някідкія бляклыя фарбы ў нашай прыроды. Толькі ў траўні на тыдзень-два яркая зеляніна і аквамарынавае неба круцяць галаву, а так паўтаны, паўколеры, паўцені. Дасканала адчуў і адбіў душу беларуса праз прыроду Вітольд Бялыніцкі Біруля. Я гатовы бясконца ўглядацца ў ягоныя шматлікія варыянты беларускага пейзажу, і мне падаецца, што там разгад беларускага характару. Гартаю альбом далей, вось шляхам жыцця Пётры Сергеевіча, якая ніколі не падабалася мне з-за свайго безвыходнага настрою. Няўжо гэты магутны, але прыбіты беларус, які цягне торбу, а ніколі не расправіць плячэй. А вось пейзаж Язэпа Драздовіча здаецца геніяльна простым і дасканалым. Гартаю далей, і вока спыняецца на халодным рацыянальным Менску Мая Данцыга, шэрая кубатура дома ўрада і ржавыя ад бруднага снегу дарогі і мост – ідэальнае месца для самагубцы. Мой дом Васіля Сумарова – апафеоз развітога камунальнага сацыялізму. Недарма над адным пад'ездам двухпавярховага драўлянага барака завісае чырвоны сцяг, а над другім шыльда вуліца Беларуская, 37. Увогуле, слайды падабраныя даволі густоўна, і далей можна спыняцца калі не на кожным, дык праз аўтара. Нягледзячы на вонкавую адметнасць у манеры пісання, ад размытасці Ягора Батальёнка да фатаграфізму Валерыя Шкарубы, ёсць нейкае няўлоўнае падабенства ў творах беларускіх мастакоў сярэдняга веку. Свой адбітак, мабыць, наклала школа мастацкай акадэміі. На гэтым тле асобна вылучаюцца творы беларускіх мастакоў-замежнікаў. Моя зямля, мастакам як нікому іншаму наканавана апяваць яе прыгажосць, бо, як пісаў Максім Богданович, нашто каласы, калі няма васількоў. Лім 30 мая 97 года. Мае ўспаміны. Юліяна Вітан-Дубейкаўская «Мае ўспаміны», Вільня, 1994 год.
Доўгі час адно, што мы маглі прачытаць у беларускай літаратуры з мемуараў, гэта былі ўспаміны партызанскіх камандзіраў пра апошнюю вайну, якія нагадвалі зводкі інфармбюро, і, на жаль, за імі часта не было бачна людзей. Таму выдрукаваныя апошнім часам успаміны і Адама Богдановича, і Івана Насовіча, і Ларысы Геніюш, і Юліяны Менке, такое было дзявоцкае прозвішча Юліяны Вітан-Дубейкаўскай, чытаюцца як сапраўднае адкрыццё. Успаміны апошняй тым болей каштоўныя, што яны закранаюць пачаткі беларускага адраджэння і прысвечаны ў асноўным узаемаадносінам аўтаркі з лідарам беларускага адраджэння, пачынальнікам беларускай справы Іванам Луцкевічам. Сама Менке паходзіла з тутэйшай нямецкай сям'і, бацька яе быў гандляром і здолеў даць ёй добрую мастацтвазнаўчую адукацыю. Яшчэ ў гімназіі яна вучылася разам з Алаізай Пашкевіч, цёткай, і разам з сястрою, аднакласніцай Алаізы, ананімна падкормлівала тую булкамі. Да беларускага руху Юліяна Менке далучылася праз знаёмства з Іванам Луцкевічам, якое завязалася на глебе зацікаўлення мастацтвам, а потым перайшло ў глыбокае і шчырае каханне. Успаміны даюць шмат цікавых фактаў з палітычнага жыцця беларусаў у 1915-1919 гадах і ў прыватнасці апісваюць палітычную дзейнасць Луцкевіча, які бачыў выратаванне Беларусі і беларусаў як народа толькі ў незалежнасці. Жыва і цікава апісвае гэта аўтарка. Вось яны разам з Іванам Луцкевічам назіраюць, як адступаюць з Вільні расейскія войскі. Іван, паказваючы на бясконцыя абозы, казаў: «Вось гэта часткі нашых ланцугоў адпадаюць». Іван Луцкевіч быў не толькі тэарэтыкам, але і практыкам беларускай справы. Так, пасля адступлення расейскіх войскаў ён кіраваў стварэннем беларускай лятучай дружыны для абароны Вільні ад рабункаў. І тады, 80 гадоў назад, перад беларусамі стаялі тыя самыя праблемы, як і цяпер. Так, у 1915 годзе цётка хадзіла запросам па раёне, каб адшукаць беларускія сем'і і заклікала бацькоў запісваць дзяцей у гэтыя школы. Асабістае жыццё закаханыя Іван і Юліяна адкладалі на далейшыя, больш спакойныя часы, якія так усё і не наставалі. Іван Луцкевіч натужыў усе сілы, каб падрыхтаваць варункі новага, лепшага ладу ў родным краі. Ён працуе ў палітыцы, у школьніцтве, рупна збірае беларускі музей. Ужо ў тыя часы у Луцкевіча выспела выдатная геапалітычная ідэя Балта-Чарнаморскага саюза. Як ён захапляў сваёй ідэяй, што трэба рабіць хаўрус народаў ад мора да мора, ад Балтыкі да Чорнага мора, каб стварыць абаронны вал супраць захопніцкіх намераў суседзяў ад захаду і ўсходу. Але сухоты з'ядалі ягоныя сілы. Іван Луцкевіч зусім не клапаціўся аб сваім здароўі, дыягназ дактароў быў несуцяшальным, і Юліяна Менке ахвярна апекавалася ім усе апошнія гады ягонага жыцця аж да астатняй хвіліны, якая наступіла ў жніўні 1919 года ў Закапаным. Каханне Юліяны і Яся, як ласкава называла яна яго, уражвае і кранае сваёю сілаю, вернасцю і адданасцю адно аднаму. Прыемна, што беларускую справу пачыналі высакародныя і шляхетныя людзі, якія самааддана рабілі яе з чыстымі думкамі і светлымі сэрцамі. Лім 6 чэрвеня 97 года. Круглы год. Круглы год. Хоку беларускіх паэтаў. Менск. Літаратура. 1996 год. Як піша Владзімір Адамчык у прадмове да зборніка вершаваных трохрадкоўяў, кніга Хоку беларускіх паэтаў была падрыхтаваная яшчэ ў 1986 годзе, але з'явілася на свет толькі праз 10 гадоў.
Для сучаснай беларускай паэзіі гэта немалы час, і можа таму ў параўнанні з паэтычнымі хітамі бумбаўлітаўцаў гэты зборнік нагадвае стары і добры рок-н-рол. Урэшце ён для майго пакалення стары і добры, а для старэйшых, узгадаваных на класічным ямбе і харэі, гэткая паэзія ў беларускай літаратуры дзіва дзіўная. Але прадбачлівы Владзімір Адамчык, каб падкрэсліць пераемнасць і даўнюю мадэрновасць беларускай паэзіі для неабазнаных, пачынае зборнік з хоку Максіма Танка, добры мадэрн, які ўсё 20е стагоддзе не можа зачапіцца за выпетраную сацрэалізмам беларускую паэтычную глебу. Каб панізіць яго яшчэ на адно пакаленне, згадваю Максіма Богдановича: «Мілая, згадай, веяла цёплай вясной, і вішні цвілі». Ох, гэтая вішня! У японцаў гэта вобраз, за якім схаваны цэлы пласт японскай культуры. І таму Максім Богданович пазначае свае вершы з японскага, а Максім Танк згадвае яе ў кантэксце японскіх рэаліяў. Над Фудзіямай драконы бліскавіцаў, цвіце сакура. А вось ужо ўсе астатнія спрабуюць механічна прышчапіць вобраз вішні на беларускую глебу, забываючы на тое, што ў нас ёсць толькі адна вядомая зялёная вішня, якая з-пад кораня выйшла. «Пялёсткі вішняў праляталі па рачулцы з майго дзяцінства», піша Владзімір Арлоў. «Сад занядбалы, дол у пялёстках вішань, ветраны вечар», уторыць Уладзімір Сіўчыкаў. «Белая вішня, узляцела сініца, сыплецца шэрань», працягвае Віктар Шніп. Адам Глёбус спрабуе свядома пазбегнуць вішнёвай тэмы ў сваіх найбольш шматлікіх у зборніку хоку, дарэчы, на маю думку, найбольш адметных і цікавых, і нават калі першы радок аднаго з ягоных хоку пачынаецца з асацыятыўнага «квітнее сліва», дык ужо ў наступных радках ён перапрашае «О, не-не, падалося, навокал шэрань». Шэрань, шэры, любімы колер у хоку Адама Глёбуса, і гэта надае ім нацыянальны каларыт, хаця часам і Глёбус зводзіць тонкі пачуццёвы свет хоку да звычайнага беларускага. «Сліва на стале, побач востры нож ляжыць, зараз сліву з'ем». Гэтаксама, як і вішню, любяць беларускія аўтары хоку вобразы ракавінкі, слімака, матылька, кветкі, лісця і дрэваў. Тэма ўзаемадачыненняў з прыродаю адна з асноўных тэмаў гэтых хоку, пра што, зрэшты, ніколі не стамляешся чытаць. Для адкрытай і непасрэднай душы беларуса-славяніна, якая звыкла не стрымліваць свае эмоцыі, лаканічныя і змястоўныя хоку выклікаюць на пачатку пэўнае неўразуменне, што і пра што ж там чытаць у гэтых 3 радках на 17 складоў. Але калі яму патлумачыць правілы гульні, як гэта робіць у прадмове Владзімір Адамчык, ён сцішваецца, углядаецца, прыслухоўваецца і пачынае смакаваць. Лім 13 чэрвеня 97-го года. Адзінокая зорка. Лера Сом, «Одинокая зорка», Менск, мастацкая літаратура, 1996 год. Ніколі не чуў, як спявае Лера Сом, і гэта спрошчвае маю задачу. Я гляджу на яе тэксты да песняў і вершы, і ў мяне не ўзнікае ніякіх асацыяцый. Вельмі часта словы аўтарскай песні, спалучаныя з музыкаю, набываюць нейкую самастойную магічную сілу, шматзначнасць і выразнасць, што ўвогуле цяжка паддаецца апісанню. Часта радкі, праспяваныя пад гітару, уздзейнічаюць на людзей значна мацней, чым проста вершы. Таму ў аўтарскай песні заўсёды прыхавана спакуса ўлады над слухачом. Я, схаваны ад гэтых чараў за сваім няведаннем, спакойна гартаю кніжку Леры Сом, якая, як спрактыкаваная вястунка, абяцае не крыўдзіць, не шкодзіць нікому учэпістым словам, а значыць і мне.
Лірычная гераіня Леры Сом пакідае ўражанне чулай і кволай істоты, якая часам і можа ўсклікнуць у адчаі: «Наша светлае слова чужацкую хеўру заб'е», але яна сама не верыць у гэта. І яе рытарычнае пытанне, ці навучуся жыць пад сонцам адзіноты і быць супроць, калі ўсё наваколле за, вырашаецца ў яе, так бы мовіць, па-жаноцку традыцыйна. Яна баіцца і не жадае глядзець праўдзе ў вочы і паддаецца жыццёвай плыні, хаця і фіксуе непрыдатную для свайго кволага я інфармацыю. Іду калідорам, бліскучым, бясконцым, кручастым. Бягучыя стрэлкі на сценах каля паваротаў паказваюць тупа туды, кіравацца туды. Мой родны, возьми, завяжы ты мне вочы, каб я не зважала на тых вестуноў на кірунку. Хада па жыцці з завязанымі вачыма стварае ў лірычнай гераіні Леры Сом шмат ілюзіяў, сярод іх ілюзія самастойнасці. Я ведаю, у гэтым свеце рэальная толькі я, з якой вынікае яшчэ адна ілюзія адзіноты, аднаго з асноўных матываў у вершах паэткі. Яна хоча навучыцца ў зоркі яе адзіноце, яна ідзе адна заўсёды, у яе мая сяброўка адзінота. Ілюзія адзіноты выклікае ў яе жаданне знайсці яшчэ некага, таму яна адчувае, што, магчыма, у свеце ёсць яшчэ адзіны, няхай адзіны чалавеча, з якім магчыма разуменне. А гэта, у сваю чаргу, выклікае эратычныя трызненні. Вядзём прыстойна доўгія размовы, і кожны ходзіць па сваім баку. Ды толькі я прысніла сон учора, што пра мяжу забыў ты і прыйшоў, і я забыла і цябе сустрэла, абдымкамі і нашых пацалункаў было без ліку. Натуральна, што пачуццё адзіноты, цемры выклікае ў яе і прагу смерці. Праўда, яна не ўпэўненая ў гэтым. Я часта хачу памерці, а зрэдку хачу спяваць. Але яна за асалодаю, характэрную для слабых істотаў, вяртаецца да гэтых думак зноў і зноў. Кроў змяшаецца ў ванне з попелам цыгарэты. Так уяўляе яна прыгожую смерць. А хто ж вінаваты ў праблемах слабой кабеты? Толькі не яна, інакш яна не была б жанчынаю. Там, на небе, я за ўсё спытаю з цябе, Божа. І яна падрабязна пералічвае, за што збіраецца з яго спытаць. Кволая лірычная гераіня Леры Сом ідзе па гэтым жыцці, не спадзяючыся калі-небудзь і куды-кольвек дайсці. І дарога з Вільні на Полацак вось адзінае, што не скрадзена. Нам не трапіць ніколі ў Полацак, нам ніколі не ўбачыць Вільню. І чаму толькі нас, чытачоў, так прываблівае гэты шлях? Лім 20 чэрвеня 97-го года. Пад стрэхамі прашчураў. Александр Лакотка пад стрэхамі прашчураў. Менск, полымя, 1995 год. Александр Лакотка, адзін з самых дасведчаных спецыялістаў па беларускай народнай архітэктуры, які пэўны час працаваў у музеі народнай архітэктуры і побыту, выпусціў кнігу, дзе дае рэтраспектыўную карціну драўлянага будаўніцтва на Беларусі, пачынаючы ад старажытных часоў да нашых дзён. Аб'ём даследавання, а гэта каля 400 старонак са шматлікімі фотаздымкамі і схемамі, не дазваляе аўтару падрабязна спыняцца на нейкіх канкрэтных галінах драўлянага дойлідства. Што можна распавесці, напрыклад, пра шляхецкае гняздо, так называецца адзін з раздзелаў даследавання на 25 старонках, і таму аўтар літаральна тэлеграфным стылем са шматлікімі і ДТП і ГД паказвае агульную карціну уладкавання жыцця беларуса, тым не менш выдаючы масу цікавага абагульненага матэрыялу. Кніга з'яўляецца неацэнным дапаможнікам для музейшчыкаў, якія займаюцца рэстаўрацыяй сядзібных комплексаў, а ў звычайнага чытача, які жыў ці бываў у беларускай вёсцы,
Фотаздымкі прычолкаў, падрубаў, пералазаў, азяродаў, брамаў і студняў выклікаюць настальгічныя і сентыментальныя ўспаміны. Аўтар мае добрую ўласцівасць ушляхетніваць, здавалася б, зусім бытавы і някідкі, на першы погляд матэрыял, які ўспрымаецца як сапраўдны скарб матэрыяльнай культуры беларусаў. А ў мяне адны толькі назвы гэтых філёнгаў, трамаў, шалёвак, штандараў, светачаў і мастоў выклікаюць ціхае задавальненне. Карыстаючыся выпадкам, хачу дапоўніць працу Лакоткі цікавым матэрыялам, пра які ні ў водным даследаванні па беларускай народнай архітэктуры чытаць не даводзілася. Ён захоўваецца ў музеі Максіма Богдановича, у лісце, сасланага на той час у Саратаў Вацлава Ластоўскага да Адама Богдановича ад 16 чэрвеня 1934 года ідзе размова пра жалезныя хаты на Беларусі. Вацлаў Ластоўскі: «Я сцвярджаю, што той са старажытных пісьменнікаў, які распавядаў сваім землякам, сучаснікам сваім пра вісячыя сады на поўначы і пра жалезныя пабудовы, быў правы. Кожны з нас, убачыўшы падобныя пабудовы і падобныя сады, будучы на ягоным месцы, унёс бы ў сваё апісанне падобную цікавостку. Пра старажытнасць жалезных пабудоў дакументальна вядома, што ў 15 стагоддзі, як і цяпер, адно з прадмесцяў Вільні насіла назву «Жалезная хатка». Я не думаю, што віленская жалезная хатка была першай прарадзіцельніцай падобных хатак на ўсёй прасторы краю. Наадварот, мне здаецца, што гэты будаўнічы матэрыял мог быць вядомы чалавеку раней ужывання жалеза для вырабу з яго прыладаў. Гэтая старажытнасць адносная, як і ўсё пад месяцам. Да гэтага ліста Ластоўскім быў прыкладзены фотаздымак такой жалезнай хаты, на адвароце якога напісана «Від хаты з балотнай руды, сяло Тарасаўка Веткаўскага района, 8 чэрвеня 1929 года». Фота Жылахоўцава. У гэтай мясцовасці такія пабудовы не рэдкасць, ёсць вёскі, дзе напалову жалезныя пабудовы. І яшчэ дапіска «Просьба вярнуць». Па нейкай прычыне Адам Богданович гэты здымак гаспадару не вярнуў, дзякуючы чаму ён і захаваўся. Так што поле дзейнасці для даследчыкаў беларускай народнай архітэктуры яшчэ цікавае і вялікае. Лім, 27 чэрвеня 97 года. Архіўная кніга. Архіўная кніга, аўтар-укладальнік Лявон Юрэвіч, Нью-Йорк, 1997 год. З сумнага працэсу эміграцыі беларускай свядомай інтэлігенцыі за мяжу, бо зараз тут у Беларусі, дзе ідзе змаганне за нацыю, як ніколі патрэбны кожны чалавек, ёсць і прыемныя выключэнні. Вось з'ехаў некалькі гадоў таму ў Амерыку малады і мала каму вядомы тады аспірант Лявон Юрэвіч, але не разгубіўся, адразу выплыў у славянскім аддзеле Нью-Йоркскай публічнай бібліятэкі і з няўтаймаванай заўзятасцю з году ў год выдае салідныя тамы твораў беларускіх пісьменнікаў у эміграцыі са сваімі прадмовамі і каментарыямі. Нагадаю, што гэта творы Владзіміра Дудзіцкага, 94 год, Міколы Целіша, 95, Юркі Відзьбіча, 96, і вось архіўная кніга. Можна казаць пра пэўныя метадычныя недахопы ў гэтых выданнях, але яны марнеюць у параўнанні з навізною і аб'ёмам літаратурнага матэрыялу, змешчанага ў іх. У архіўнай кнізе Юрэвіч падае разгорнутыя жыццяпісы беларускіх пісьменнікаў, якія паволі лёсу апынуліся ў эміграцыі. Уладзіміра Дудзіцкага, Хведара Ілляшевіча, Уладзіміра Клішевіча, Уладзіміра Сядуры-Глыбіннага, Міколы Вярбы, а таксама іхнія творы, знойдзеныя ў беларускіх архівах і перыёдыках у эміграцыі. Падсумоўвае кожны раздзел грунтоўная бібліяграфія твораў пісьменніка. Асобна падаюцца ў кнізе лісты Юркі Відзьбіча, у пэўным сэнсе бацькі літаратурнага аб'яднання на эміграцыі Шыпшына, які шмат для каго з беларускіх пісьменнікаў за мяжою выступаў як мудры і разважлівы крытык і дарадца.
Матэрыялы да біяграфіі пісьменнікаў, а таксама шчодра размешчаныя лісты, успаміны даюць уяўленне пра жыццё беларускіх літаратараў як пра найцікавейшы жыццёвы працэс, дзе змяшалася ўсё, і трагедыя асабістага лёсу, і няпэўнасць ва ўласнай будучыні, і боль за Беларусь, і творчыя планы, і звычайныя пісьменніцкія амбіцыі. Чытаючы кнігу, адчуваеш подых праўдзівага літаратурнага жыцця, якое імкнуліся арганізаваць беларускія пісьменнікі за мяжою. Вось Юрка Відзьбіч піша ў Канаду Алесю Змагару. Увогуле, у нас тут, у Амерыцы, апошнім часам паміж беларускімі літаратарамі наладзілася сяброўская еднасць. Нераўназначныя таленты пісьменнікаў, творы якіх змешчаны ў архіўнай кнізе, бясспрэчна таленавіты Владзімір Дудзіцкі, які пісаў «Сціскаюць хвалі пеністыя мора маіх чаўноў скрыпучую тугу, а я кладу паволі на ваду драбніцы ўцех і смоль тугую гора». Суседзіць з менш таленавітым, але шчырым працаўніком у беларускім асветніцтве Хведарам Ілляшевічам. Адкрыццём для мяне была лірыка малазнанай у нас Вольгі Таполі, якая магла б вырасці ў таленавітую паэтку, калі б не з'ехала ў падсавецкую Беларусь. Шчыра гучаць словы малітвы Міколы Вярбы, які ад усіх эмігрантаў прасіў: «Божа всемагутны уладар наш, ты вывеў народ твой Ізраіля з зямлі егіпецкай. Мы просім цябе, выведзі ты і наш шматпакутны народ з ярма камунізму». Цікавыя і каштоўныя згадкі з лістоў Юркі Відзьбіча пра літаратурнае жыццё ў Беларусі ў 30-х гадах, ягоныя ўспаміны пра ўзвышша і тавіз, таварыства аматараў выпіць і закусіць. Ацэньваючы працу Лявона Юрэвіча, можна казаць пра унікальнасць архіўнай кнігі для беларускага літаратура і архівазнаўства, бо нічога падобнага ў Беларусі яшчэ не робіцца. Лім 4 ліпеня 97 года. Каханне пад акупацыяй. Славамір Адамовіч. Каханне пад акупацыяй. Вершы. Менск, 1996 год. Не памылюся, калі скажу, што Славамір Адамовіч сёння адзін з самых папулярных беларускіх паэтаў. Вось і гэты зборнічак паэзіі, які літаральна мільгануў перад вачыма, прыйшлося прасіць у аўтара, бо не дакупіцца. О парадоксы беларускага літаратурнага жыцця! Паэт, сведамы беларус і нацыяналіст, стаўся вядомым дзякуючы вершу, напісанаму па-расейску. Але ў гэтым і заключаецца сакрэт Адамовіча, які прывёў яго ўрэшце да папулярнасці, бо асноўнае, што характэрна для вершаў гэтага зборніка, як, мабыць, і для ўсёй паэзіі апошніх гадоў Славаміра Адамовіча, у чым ён сам урэшце і прызнаецца, гэта маленькі сцёб. Няма, пэўна, такой тэмы ў чалавечым жыцці, дзе б паэт не сцебануўся. Жаданне шакіраваць, паралізаваць чытача, уразіць тэмаю верша, абурыць урэшце паводзінамі лірычнага героя — любімыя сродкі Славаміра Адамовіча ў паэзіі. Ён піша антымаральныя вершы, наязджаючы, напрыклад, на бясспрэчны інстытут каталіцкага касцёла цэлібат, ці на іншы ўжо грамадскі інстытут на сям'ю, ці з гонарам заяўляе: «Я палюбіў цябе, дзяўчо, маніякальна, табе 13, а мне ўжо 33». Часам ён за салодаю смакуе антыэстэтычныя нюансы ці сам свядома праграмуе іх. Цяжка з гэтага зрабіць сапраўдную паэзію, і Славамір Адамовіч хіба што не здолеў пераканаць мяне ў адваротным. Вось, апяваючы ў одзе жаночыя вусікі, ён піша: «Пад рымскім носам чорны вус блішчыць у сонечным святле. Як быццам бы гэта не кабета, а які-небудзь кірасір. Вось такім чынам, правяраючы ў вершах сябе, адмоўна сведчыць Васерман, я ажываю». Паэт адначасова правярае і чытача, ягоную здольнасць успрымаць паэтычны сцёб, і не больш таго. Можна казаць пра больш ці менш удалыя практыкаванні ў сцёбе Славаміра Адамовіча, бо, паўтаруся, няма такіх тэм, якія былі б забароненыя для паэта.
Можна паціснуць плячыма, чытаючы чарговую варыяцыю на тэму арганісткі. Можна смяяцца, уяўляючы КДБшніка і паэта, які горача пераконвае каханку: «Пакуль ён стаіць за дзвярыма, мы будзем з пружынай рыпець». Можна проста пасміхнуцца, чытаючы пагрозы паэта: «Калі ты здрадзіш мне аднойчы, ад гэтай здрады атрымаўшы так многа асалоды, я ўспомню, дзе ляжаць набоі». І пра сур'ёзныя, нават трагічныя рэчы метадычнага знішчэння беларускай культуры, дзяржавы, незалежнасці, а каго зараз з беларускай інтэлігенцыі яны не хвалююць, якое адбываецца на нашых вачах, паэт таксама піша са сцёбам. Ён ведае, хто ў гэтым вінаваты, як урэшце ведаем і ўсе мы, але людзям з цвёрдым каркам і чэрствым сэрцам, як напісана пра такіх у Бібліі, любы гумар не даспадобы. Сярод сцебанутай паэтычнай руды ёсць у гэтым зборнічку і золата паэзіі. І я стаю, чакаю каханую, боты мае юхтавыя прыемна рыпяць. З задавальненнем чытаю я. Я прыйшоў, ты рабі, што трэба, расцалуй, альбо прагані, альбо выплаві з мяне срэбра на сваім залатым агні. І гэта добра, найлепшы твор у зборнічку, як мне падаецца, паэма «Алжыр». Мы не баімся арыштанскай робы, мы за радзіму робім гэты крок. Піша Славамір Адамовіч. Пагодзімся, нават калі гэты крок зроблены ў форме паэтычнага сцёбу. Лім 11 ліпеня 97 года. Незалежна і заможна. Валерый Шаблюк, сельскія паселішчы верхняга Панямоння 14-18 стагоддзяў, Менск, беларуская навука, 1996 год. Вясною гэтага года п'яная кампанія на машыне збіла гісторыка і археолага Валерыя Шаблюка, і яго не стала. Лёс быў несправядлівы да яго поўнага творчых сіл, сціплага працаўніка на беларускай ніве, але вось гэтая кніжка, вынік шматгадовых археалагічных і гістарычных даследаванняў Шаблюка, яшчэ паспела з'явіцца пры ягоным жыцці. Я люблю чытаць кніжкі па беларускім сярэднявеччы, можа быць таму, што было яно ўдалым для беларусаў, якія мелі сваю дзяржаву, былі незалежнымі і, як вынік, жылі арганізавана і заможна. Вось і Валерый Шаблюк, у прыклад звычайнай гаспадаркі баярына, чалавека служылага стану, які ў іерархічнай грамадскай сістэме позняга сярэднявечча знаходзіўся паміж сялянствам і шляхтай, пералічвае ягоную нерухомую маёмасць: хата, клець, стайня, 2 хлявы, лазня, павець, пякарня, гумно, клуня і асець. У сярэдняй гаспадарцы селяніна ў 16 стагоддзі было 2-4 валы, 2 каровы, 1-2 кані, 10 свіней, 12 авечак, цяляты, куры, гусі, качкі. Адным словам, можна было жыць. Апісваючы быт сельскіх паселішчаў у сярэднявеччы, Шаблюк прыводзіць нямала цікавых звестак. Так у паселішчах дзярэчынскага маёнтка ў сярэдзіне 18 стагоддзя кожны селянін павінен быў пасадзіць вакол сваёй сядзібы вербы. У эстэтычных і супрацьпажарных мэтах, а хаты на Валожыншчыне ў сярэднявеччы называлі пякарнямі. Аказваецца, што найбольш распаўсюджаным у 17 стагоддзі было круглае аконнае шкло, там, дзе яно было. Дыяметр яго быў 10-12 сантыметраў, і мацавалася яно ў алавянных рамах. Ужо здавён нашыя продкі разводзілі рыбу ў сажалках, і найбольш папулярным быў усё той самы карп. У ранейшых беларусаў быў развіты гонар за сваю дзяржаву. Адным з найбольш распаўсюджаных матываў выяваў на кафлях быў герб вялікага княства літоўскага пагоня. З археалагічных знаходак на сярэднявеччы амаль заўсёды найбольш цікавыя гэта кафля, якая з'яўляецца сапраўдным мастацкім дасягненнем беларусаў. Бясконцая колькасць раслінных узораў, геральдычных, рэлігійных сюжэтаў складае сапраўдную галіну беларускага старажытнага мастацтва.
Але сярод знаходак Шаблюка прыцягваюць увагу і гаршчочкі ўмяшчальнасцю на 150-200 міліграмаў. Цікава, для чаго яны выкарыстоўваліся, і гаршкі пад кветкі з затуленымі пасярэдзіне. Ужо тады беларусы ўпрыгожвалі сядзібы хатнімі кветкамі і гліняныя скарбонкі, а вось пілі нашыя продкі з кілішкаў з цёмна-сіняга і зялёна-бураватага шкла. Адпаведным, дзіўным для нас колерам выглядалі і налітыя ў іх трункі. Любілі ранейшыя беларусы ласавацца і дзічынай. Як высветліў Шаблюк, найчасцей на іхні стол трапляў дзік, а найрадзей зубр. Ацэньваючы гандаль беларусаў са светам, Валерый Шаблюк пагаджаецца з Уладзімірам Пічэтам, які яшчэ ў 1928 годзе напісаў, што да канца 15 стагоддзя заходні напрамак замежнага гандлю ўсяго Вялікага княства Літоўскага становіцца пануючым. Мабыць, таму так добра і жылі. З праекцыяй на сёння раблю выснову ўжо я. Лім 18 ліпеня 97 года. А гэта ж выбранае. Максім Богданович, выбраныя творы. Менск, беларускі кнігазбор, 1996 год. Сустрэў мяне не так даўно адзін з аматараў паэзіі Максіма Богдановича, задаволена паказаў новы аднатомнік ягоных выбраных твораў, а потым выказаў наступныя заўвагі. Занадта падобны ён па сваёй структуры ўкладання на папярэдні акадэмічны трохтомнік, і тое, што было дарэчы ў акадэмічным выданні, не надта пасуе да больш папулярнага аднатомніка. Чаму аказаліся раскіданымі па розных месцах вершы з міфалагічнымі сюжэтамі, напісаныя прыкладна ў адзін час? Чаму, напрыклад, верш «Змяіны цар» падаецца на старонцы 48, а другі верш з такой самай назваю, які развівае адну і тую ж тэму і быў выдрукаваны раней за першы, змешчаны толькі на старонцы 127? Чаму так тэматычна неахайна падаюцца вершы, выдрукаваныя ў адзін год, калі творы з міфалагічным сюжэтам перабіваюцца творамі з сацыяльнай тэматыкай? Чаму пераклады паэта ёсць аж у 3 розных месцах выбранага, наколькі зручна з-за гэтага шукаць іх і карыстацца імі? Таму, мабыць, адказаў я, што ў выбраным ёсць святая карова. Гэта вянок, змест якога ў вялікай ступені ўклаў нават не паэт, а Вацлаў Ластоўскі, аднак тут ён не падаецца як апошняе непарушнае слова Максіма Богдановича. Вось таму, дапаўняю, у розных месцах выбранага апынуліся і вершы з цыкла «Места», і адзін з лепшых вершаў з гэтага цыкла «Касцёл святой Анны ў Вільні». Апроч таго, храналагічны прынцып размяшчэння твораў без уліку тэматычнай еднасці вершаў прыводзіць да адчування падобнага наязду на возе па выбітым бруку «дыр-дыр-дыр». А як вось ты, даследчык творчасці Максіма Богдановича, ставішся да рускамоўных вершаў паэта, спытаўся ў мяне гэты знаёмы. Я адказаў, што гэта не толькі мая думка, пра гэта казалі і іншыя літаратуразнаўцы ў розныя часы, што рускамоўныя вершы Богдановича значна слабейшыя за беларускія. Яны ўяўляюць цікавасць адно толькі для даследчыкаў, і іх увогуле не варта было змяшчаць у выбраных творах, так як даўно ўжо не змяшчаюць у выбраным польскамоўныя вершы Янкі Купалы і рускамоўныя Якуба Коласа. Трэба было тады распачынальнікам беларускага кнігазбору даваць творы Яна Чачота ў арыгінале, польскія па-польску, а беларускія па-беларуску, ці ўрэшце перакладаць рускамоўныя вершы Богдановича на беларускую мову. А чаму ж тады яны тут з'явіліся, здзівіўся мой знаёмы. Ды, мабыць, таму, адказаў я, чаму ў выбраным Богдановича з'явіліся зусім недарэчныя тут артыкулы «Паэзія гениального ученого» пра Ламаносава і «Адзінокий» пра Лермонтова, хаця амаль уся астатняя публіцыстыка і літаратуразнаўчыя працы, пададзеныя ў выбраным,
паслядоўна закранаюць беларускую тэматыку, бо некаторыя беларускія працаўнікі працягваюць савецкую завядзёнку, здаецца, што гэта ў іх ужо ў крыві, паказваюць сваю надзвычайную талерантнасць, калі толькі нязгодніцтва, перадусім расейскім, нават калі гэта супярэчыць усялякай логіцы. А можа, гэта на іх так паўплываў сённяшні палітычны момант. Мы, беларусы, заўсёды баяліся некага пакрыўдзіць, не дай бог чхнуць не ў той бок, і лепей пагаджаліся быць пакрыўджанымі самі. А народ даўно ўжо жорстка і проста сказаў, што на пакрыўджаных ваду возяць. Лім 25 ліпеня 97 года. Вятрыска з радзімай краіны. Янка Золак, вятрыска з радзімай краіны, збор выбраных твораў. Менск, выдавецтва Белладі, 1996 год. Як адзінокія птушкі вяртаюцца на Беларусь пасля выгнання сваімі кнігамі паэты-імігранты. Вось і творчасць яшчэ аднаго з іх, Антона Даніловіча, паэтычны псеўданім якога Янка Золак, стала даступнай беларускаму чытачу. Падчас вайны ён працаваў настаўнікам у школе, журналістам у слуцкай газеце, афіцэрам-асветнікам у беларускай краёвай абароне, дзеля чаго і вымушаны быў пакінуць Беларусь, як ён кажа ў інтэрв'ю з укладальнікам гэтай кніжкі Леанідам Пранчаком, з палітычных меркаванняў. Іншага шляху ў беларускіх патрыётаў на той час не было. Тыя з творчай інтэлігенцыі, якія апынуліся пад акупацыяй і выехалі, пасля паверылі абяцанкам і вярнуліся ў падсавецкую Беларусь, паэты Леанід Случанін, Тодар Лебяда, Вольга Таполя прамым ходам ехалі ў бальшавіцкія канцлагеры. На чужыне Янка Золак шмат пісаў, уваходзіў у літаратурнае аб'яднанне беларускіх пісьменнікаў Шыпшына, друкаваўся ў эмігранцкіх выданнях, сам надрукаваў 2 тамы ўласных твораў і доўгі час марыў, каб вершы дайшлі да радзімы. Ягоныя вершы ўрэшце дайшлі, яны выразна падзяляюцца на 2 часткі, як да слова і жыццё самога аўтара, вершы, напісаныя на Беларусі падчас вайны і на эміграцыі. Янка Золак, хіба што як ніхто з беларускіх паэтаў, якія пад акупацыяй працавалі на незалежную Беларусь, быў паэтам антыбальшавіцкага адраджэння бацькаўшчыны. Беларусь перадусім асноўная ідэя і эстэтычны матыў ягонай тагачаснай творчасці. Буду змагацца з вятрамі, біцца на смерць да крыві, дэкларуе паэт. Ён быў так апантаны Беларусю, што нават вершы пра каханне, якія гэтаксама займаюць значнае месца ў ягонай творчасці, выглядаюць другараднымі і арнаментальнымі на тле ягоных грамадзянскіх і патрыятычных твораў. На выгнанні ж акцэнты ягонай творчасці паступова змяняюцца, матывы барацьбы становяцца больш прыглушанымі, набываюць эпічны пачатак. Гэта, да прыкладу, вершы, прысвечаныя слуцкім паўстанцам 25 сакавіка. Затое больш моцна выяўляюцца матывы лірычнай любові да бацькаўшчыны і праблемы асабістага шчасця. Павышаецца і паэтычнае майстэрства Золака. Прозаладь, золото, пурпур, бляском холодной росы, ветер под ноги мне шпурнуў, на, паспрабуй сабяры. Экспрэсіўна піша паэт у 52-м годзе. Янка Золак, хоць і жыве ўжо больш, чым паўстагоддзя за межамі Беларусі, але ўсё ж такі жыве нашымі праблемамі. У 80 гадоў ён піша: у грудях пачуццяў бура, у галаве ад думак ветругі, звар'яцела Беларусь і з дуру на сябе надзела ланцугі. Усё маё жыццё ў маіх вершах, кажа паэт, а ўсе ягоныя вершы, хай яны пераважна някідкія і даволі простыя, як жыццё простага чалавека, належаць Беларусі. Лім 1 жніўня 97 года. Беларускае студэнцтва на чужыне.
Барыс Рагуля, беларускае студэнцтва на чужыне, Лондон, Канада, Нью-Йорк, 1996 год. Калі пачынаеш аналізаваць сённяшнюю сітуацыю ў беларускім грамадстве і спрабуеш даць адказ на пытанне, чаму здарылася тое, што здарылася, дык прыходзіш да абгрунтаванай высновы, што інакш не магло быць, бо нельга з гразі вылепіць кулю. Так, інакш не магло быць, занадта старанна праполваліся беларускія грады. Вось тыповая перадваенная сітуацыя. Барыс Рагуля, студэнт-медык Віленскага універсітэта, мабілізаваны ў польскае войска падчас сусветнай вайны, уцякае з нямецкага палону і вяртаецца ў родную Любчу. Прыходзяць саветы, у Любчы адчыняюць рускую школу. Ён пытаецца ў дырэктара «Чаму?». У адказ «А вы што, нацыяналіст?». А праз месяц арышт, менская амерыканка і смяротны прысуд. Было яму тады 20 гадоў. Такой меркаю саветы ацэньвалі любоў да беларушчыны. Барысу Рагулю пашанцавала, расстраляць яго не паспелі, пачалася вайна, пасля якой ён апынуўся ў эміграцыі сярод сотняў тысяч беларусаў, якія ўдосталь накаштаваліся камуністычнага хлеба і не жадалі вяртацца ў падсавецкую Беларусь. Моладзь хацела вучыцца, хлопцы ды дзяўчаты меркавалі, што іхнія веды ўрэшце прыдадуцца бацькаўшчыне. Ініцыятыўны Барыс Рагуля дамаўляецца ў нямецкім універсітэце горада Марбарга аб прыёме беларускіх студэнтаў, і неўзабаве там пачынаюць вучыцца каля 30 сяброў. Тут закладаецца адна з першых беларускіх студэнцкіх арганізацый на чужыне. Неўзабаве цяжкія эканамічныя ўмовы прымушаюць студэнтаў шукаць месца вучобы па-за межамі Нямецчыны. Дзякуючы таму ж нястомнаму Барысу Рагулю такое месца знаходзіцца ў Бельгіі, у каталіцкім універсітэце ў горадзе Лювене. Дэмакратычныя парадкі універсітэта дазвалялі вучыцца ў ім людзям розных хрысціянскіх канфесій, і хутка амаль уся беларуская грамада з Марбарга, а таксама беларуская моладзь з іншых краін свету перабраліся ў Лювен. Як сведчыць аўтар кніжкі, беларускім студэнтам удалося наладзіць актыўнае грамадскае жыццё. З дапамогай кампазітара Міколы Равенскага, запрошанага імі на сталае жыццё ў Лювен, быў створаны беларускі хор, які прапагандаваў беларускую культуру па ўсёй Европе, абуджаў беларускіх эмігрантаў цікавасць да ўласнага нацыянальнага жыцця. Дастаткова сказаць, што з лювенскай студэнцкай грамады выйшлі такія вядомыя беларускія дзеячы на эміграцыі, як Вітаўт і Зора Кіпелі, Янка Запруднік, Павел Урбан, Вітаўт Рамук ды іншыя. На жаль, ва ўспамінах не знайшла асвятлення адна з малавядомых гераічных старонак беларускай эміграцыі. Гэта засылка беларускіх разведчыцкіх груп у савецкую Беларусь у 50-тыя гады. А між тым адзін з лювенскіх студэнтаў Цімох Вострыкаў патрапіў у такую групу і быў дэсантаваны ў Налібоцкую пушчу, а потым на 15 гадоў патрапіў у ГУЛАГ. Большасць са студэнтаў-беларусаў на чужыне на працягу жыцця не адышлі ад беларускай справы і як маглі стараліся працаваць дзеля незалежнасці бацькаўшчыны. Іхняе жыццё не было марным. Расце новая беларуская моладзь, якой трэба будаваць свой лёс, маючы дастойныя прыклады з ранейшых беларускіх пакаленняў. Лім, 15 жніўня 97 года. «Отдай асалоду Богу». Ларыса Романова «Отдай асалоду Богу». Менск. Мастацкая літаратура. 1997 год. Першая кніга паэта. Разважаючы над асаблівасцямі сённяшняй беларускай жаночай паэзіі, прыходзіш да высновы, што паэткі значна болей за паэтаў схільныя адыходзіць ад рэальнага свету. Хіба ніводная з іх ужо не можа напісаць так, як у свой час напісала цётка «Бомба-трах Сяргею шматы».
І тут ёсць пэўная небяспека, размытасць думкі, яе, так бы мовіць, непрадуманасць хаваецца за вэлюмам прыгожых слоў, якія падаюцца паэзіяй, але адрозніваюцца ад яе гэтаксама, як клубок ад карціны, радкамі Ларысы Раманавай «О гэты дождж, о гэта слота», калі размыты ўсе абрысы лесу, можна акрэсліць крэда сучаснай беларускай жаночай паэзіі. Такія практычныя і рацыянальныя ў жыцці, у паэзіі жанчыны раптам губляюцца, ніякавеюць, становяцца далікатнымі і легкадумнымі, і Ларыса Раманова тут не выключэнне. Паэтка спрабуе разважыць хрысціянскімі катэгорыямі, але яна не рупіцца пра іх дакладнасць. «Будзеш спаць, як не спаў і анёлак», піша яна, не задумваючыся, а ці спіць анёлак увогуле. Свой верш яна можа параўнаць з Богам, які схаваўся па-за белай сцяной аблокаў. Гэтая, на першы погляд, асацыятыўная недакладнасць, аказваецца, мае сваю логіку, якая вынікае са спрэчкі паэткі ў вершы з Богам і д'яблам. Больш за ўсё чалавечае слова значыць, бо ўсё існае толькі тут. І нават назва зборніка не пераконвае нас, бо з лёгкасцю паэтка мяняе бязгрэшнага анёла на гаспадара пекла. Але і зямны свет не прыцягвае яе ўвагі, і цягнецца жыццё зямное, як нейкі жарт, як штось дурное. Ах, няўтульна на свеце і горка, усклікае яна ў іншым вершы, і больш таго, яна не любіць гэты зямны свет і назірае ў сне, як будзе рушыцца неба, захлынецца ў полымі свет. А што, як нясонныя ўявы, перадае самыя патаемныя жаданні чалавека? Рэальнасць, якая ўвасабляецца нават усяго толькі ў слове, не задавальняе яе. Ані на воднай мове не магу сказаць тое слова, якое хачу, душа акамянелай птушкай падае ў вір. І вось там, у віры мараў, крозаў і містыкі, паэтка знаходзіць сябе і сваіх герояў, там яе свет, там яе другое сапраўднае жыццё, таму і русалка-тапеліца, якая, калі падплывае да берага, спявае так светла і жаласна, ці не самая любімая яе гераіня. «Я сню твой сон», уяўляе паэтка і бачыць той вырай, куды імкнецца яе душа. Сады аж светяцца налівам спелым, арэхі на галлі, і тыя ж пекныя суніцы на зямлі і пчолкі ў старых вуллях. Вось яе сапраўдны свет сну. Паэтку няўмольна цягне туды, там яна пачуваецца лепей за ўсё, і гэты ўяўны свет дапамагае ёй пераадольваць праблемы рэальнага жыцця. «Я жыву цяпер у тонкім шоўкавым сне, дзіўна так неяк ведаць, хутка не будзе мяне. У гэтым свеце цені кладуцца далей за месяц, там усё зразумела і проста, у садзе растуць камяні, і матылі не любяць святла». Ён насычаны нейкім дзіўным наркатычным водарам, які пераўтварае звычайнае дрэва, і яно цень скідае з самога сябе, і цень гэты адзіны мой госць. Які гэта дзіўны горад, здзіўляецца паэтка, разглядаючы свой свет мараў і фантазій, а разам з ёй здзіўляемся і мы. Лім 22 жніўня 97 года. Гульні, забавы, ігрышчы. Гульні, забавы, ігрышчы. Складальнік Алесь Лоска. Менск. Беларуская навука. 1996 год. Беларуская народная творчасць. Упершыню найбольш поўны збор беларускіх гульняў пад адной вокладкай сабраў фалькларыст Алесь Лоска, купляючы чарговыя тамы серыі «Беларуская народная творчасць», я заўсёды з прымхлівасцю паглядаю на іх. Што гэта, цагліны ў помнік нашай славы ці ў капец над памерлай нацыяй?
А цагліны гэтыя важкія, на падвалінах з якіх любая нацыя з задавальненнем будавала б уласны культурны космас, любая, ды толькі пакуль што не беларуская. Вось і ў гэтым томе сабрана 602 разнастайныя беларускія гульні. Я гартаю яго і думаю, што цалкам нармальна ў нашае нацыянальнае паўсядзённае жыццё упісаліся б гульні, звязаныя з каляндарнымі святамі, сямейна-абрадавыя гульні падчас вяселляў і хрэсьбінаў. Развівалі б спрыт, увагу і цікаўнасць дзіцячыя гульні, такія як костачкі ці каменьчыкі, якія паходзяць ад старажытных часоў і маюць за сабой не 1000 гадоў. Асаблівую увагу прыцягнулі гульні з інвентаром, кажучы па-простаму, з прыладамі. Бо менавіта з падобных гульняў павырасталі ўсе сучасныя футболы і хакеі, а кожная паважаючая сябе нацыя культывуе да ўсяго і адметныя нацыянальныя гульні такога кшталту. Ці не загульваліся мы ў дзяцінстве да цемраў пікара, распрацаваная і ўнармаваная сістэма якога магла б даць цудоўны від нацыянальнага спорту? А тыя ж крэглі і рухі, апісаныя ў кніжцы, не саступаюць расейскім гарадкам. Чытаючы пра мячык, які называецца яшчэ елкай і палянтам, можаш уявіць, што гэта не менш цікава за бейсбол і ў агульных рысах адпавядае яму. А катанне кола было нечым сярэднім паміж рэгбі і амерыканскім футболам. Кожны можа падумаць, а ці можна з гэтага штосьці зрабіць, але не будзем забывацца на тое, што, напрыклад, усімі любімы футбол па сваёй сутнасці гульня абсалютна простая і заключаецца, нагадваю, у тым, што 20 чалавек ганяюць мячык туды-сюды, ды справа ў спрыце, захапленні, заўзятасці, майстэрстве. Гульні дапамагаюць чалавеку жыць. Але вернемся да нацыянальных гульняў. Кідаюць жа немцы пустыя бочкі з-пад піва, а шатландцы цяжкія камяні, і паназіраць за гэтым збіраюцца поўныя стадыёны. Зараз вось расейцы прыдумалі рускі бой. Чым горшыя беларусы? Мабыць, горшыя, бо не цэнім і не любім свайго, і як тыя даверлівыя і наіўныя абарыгены за бліскучае люстэрка і за пляшку рому гатовыя прадаць усё, што заўгодна. З сілавых відовішчных гульняў у кнізе кінуліся ў вочы дужанне на крыж, а таксама перацяжкі, якія нагадваюць японскую барацьбу сумо. Нехта можа засумнявацца, а ці так ужо абавязкова цягнуць у нашыя тэхнакратычныя камп'ютарныя стагоддзі розныя старажытныя беларускія забаўкі. Трэба, калі хочам заставацца беларусамі. На пачатку стагоддзя любімы вучань рамакрышны Вівеканда абвяшчаў амаль што паўмільярднаму індыйскаму народу: зрабіцеся самымі заходнікамі з заходнікаў у ідэях роўнасці і волі, у сваёй працаздольнасці і дзелавітасці, і ў той самы час індусамі да мозгу касцей у сваёй рэлігійнай культуры і светаўспрыманні. Беларусаў дзясяткі разоў меней, таму, мяркую, гэтыя словы яшчэ ў большай ступені датычацца і нас. Лім 29 жніўня 98 года. Кніга, якая ёсць. Уладзімір Падгол. Куля для прэзідэнта. Менск, 1997 год. Даводзілася мне чытаць кнігі ў розным выглядзе, і старажытныя фаліянты, пераплеценыя ў скуру, і маленькія кнігі памерам з пазногаць, кнігі, надрукаваныя на добрай глянцавай паперы і на таннай газетнай. Але прагрэс імкліва ідзе наперад, і вось ужо ходзіць па руках кніга Уладзіміра Падгола ў выглядзе камп'ютарнай дыскеты, у якую аўтар мае мажлівасць час ад часу ўносіць праўкі, якія яму даспадобы. Ёсць некалькі такіх дыскетаў, вось вам і пачатковы наклад. Кніга, трэба адзначыць, грунтоўна адрэцэнзавана. Сярод рэцэнзентаў і Васіль Быкаў, і Рыгор Барадулін, і Алесь Марачкін. Рэцэнзенты не толькі прафесійныя пісьменнікі, але і мастакі, і медыкі, і фізікі. Такое шырокае кола рэцэнзентаў дазваляе жанр твора, які можна акрэсліць як фантасмагорыя ці антыутопія, дзеянне ў якой сугучна палітычнаму жыццю нашага часу.
Таму, мяркую, рэцэнзентаў у гэтага твора будзе столькі, колькі і чытачоў, бо ўсе мы бачым, што робіцца на нашых вачах, і, чытаючы кнігу Владзіміра Падгола, нават незалежна ад сваёй волі будзем пагаджацца з аўтарам ці не, будзем горка смяяцца ці сумна ківаць галавой, так, гэта з намі, гэта ў нас. Пэўны час, як і пэўны лад жыцця, патрабуе пэўнага жанру. Што ж там фантасмагарычнага можна сёння напісаць пра тую Польшу ці Літву, ці пра палякаў і літоўцаў? Ды нічога, а пра нас кепская казка, благі сон. По беларускай мове топчуцца бліскучымі туфлямі расейскія палкоўнікі, працягваюць тлуміць ачмурэламу пасля саветаў народу галаву, і таму прароцтвы аўтара, калі справа пойдзе так і далей, не падаюцца зусім нереальнымі. Из белорусского языка оставить только слово «батька», из русского изъять слова «ОРТ», «НТВ», вместо них ввести слова «БТ», «БТР». Разнастайная моўна-стылёвая структура твора, вымысел мяжуецца з праўдай, стыль сухога дакумента ці газетнага паведамлення імкліва пераходзіць у рыфмаваную прозу. Беларуская мова змяняецца на расейскую, ангельскую, трасянку, а лірычны аповед на жорсткі сцёб. На адной старонцы твора апавядаецца пра шчырае лірычнае каханне князя да ягонай жонкі, а на другой даецца апісанне герба саюза дзвюх дзяржаў, у якім крепасць саюза сімвалізіруюць калючая проволока, изящно обвивающие венки из колосьев. Згадаем, што 1984 Оруэлла узнік як рэакцыя на камунафашысцкія дыктатуры падчас 40-х гадоў, выспа Крым Аксёнова на таталітарны Брежнеўскі саюз 70-х, а вось ці стане куля для прэзідэнта дастойным помнікам нашай эпохі, нашага беларускага жыцця, пакажа час. А пакуль што пачатак існавання твора, першыя ўрыўкі з якога надрукаваныя ў віцебскай газеце «Выбар» і былі канфіскаваныя ў рэдактара Барыса Хамайды Амапам, паказвае, што гэтае жыццё будзе бурлівым і цікавым. Лім 5 верасня 97-го года. Пакутнік за веру і бацькаўшчыну. Тацяна Продька. Жыццё мітрапаліта Мельхіседека. Менск. Тэхналогія. 1996 год. У жыццях і лёсах асобных людзей вельмі часта адбіваецца гісторыя ўсяго народа, краіны. Жыццё мітрапаліта Мельхіседека яшчэ адно пацвярджэнне гэтаму. Айцец Мельхіседек у свецкім жыцці Міхаіл Паеўскі нарадзіўся ў сям'і беларускага праваслаўнага святара, царкоўнага гісторыка, краязнаўцы Льва Паеўскага. Па тагачаснай сямейнай традыцыі ён паступіў у семінарыю, а затым як здольны вучань і ў праваслаўную акадэмію, падчас вучобы ў якой прыняў манаскі пострыг. Пачатак ягонага паслушання ў Магілёве – гэта і пачатак ягонай імклівай святарскай кар'еры. У 28 гадоў ён ігумен брацкага богаяўленскага манастыра ў Магілёве. У 29 гадоў пераведзены ў Бялыніцкі манастыр для годнага супрацьстаяння ксяндзу Казнадзею, які рупіўся тут пра адраджэнне каталіцкай парафіі. У 30 гадоў ён архімандрыт, а яшчэ праз 6 гадоў епіскап Таўрыцкі, у 39 гадоў Мельхіседек, епіскап Ладажскі, вікарый Пецярбурскі, і толькі бальшавіцкі пераварот спыніў ягонае ўзыходжанне ў РПЦ. У 1918 годзе ён вяртаецца ў Беларусь на пачатку ў чыне епіскапа Слуцкага, вікарыя Менскага, але неўзабаве становіцца менскім епіскапам. Сямейнае выхаванне ў духу тутэйшасці, павага да гісторыі Беларусі, асабістая абазнанасць і ўсведамленне сябе беларусам у анкеце ГПУ за 1927 год епіскап Мельхіседек у графе «Нацыянальнасць» уласнаручна напісаў «беларус». Прывялі епіскапа разам з іншымі патрыятычна настроенымі святарамі-беларусамі да думкі пра ўтварэнне беларускай аўтакефальнай царквы.
У чэрвені 22 года з'яўляецца адозва, падпісаная епіскапам, у якой ён абвяшчае: захоўваючы еднасць у духу веры і любові з цэрквамі расейскай і украінскай, пакідаючы ў недатыкальнасці дагматы і строга трымаючыся кананічнага богаслужбовага парадку, праваслаўная царква ў Беларусі, якраз таму, што яна беларуская, жадае з гэтай веры ісці ўласным шляхам. У выніку 10 ліпеня 1922 года была абвешчана аўтаномія беларускай царквы, а епіскап Мельхіседек аб'яўлены мітрапалітам. Царква пачала актыўна працаваць дзеля духоўных і нацыянальных патрэб народа. Камуністам таксама была непатрэбная беларуская царква, пра што зноў-такі ў Маскву пісаў сакратар Багуцкі. Асабліва заўзятае правядзенне беларусізацыі царквы можа мець адмоўныя вынікі. Мы лічым, што са святарамі велікарусамі і наогул з уплывам велікарускім нам лягчэй будзе змагацца і хутчэй можна будзе трымаць іх на повадзе, чым беларускіх нацыянальных папоў. Мітрапаліт і сам выступае па-беларуску, менавіта таму ў 1924 годзе па сфабрыкаванай справе яго назаўсёды высылаюць з Беларусі ў Расію, дзе ён па чутках, атручаны ГПУ, памірае падчас службы ў 1931 годзе. Але беларуская аўтакефальная царква, якая мела больш за 400 прыходаў, праіснавала да 1937 года, не ідучы на згоду з сергіянцамі, што і стала прычынай поўнага знішчэння яе кліру ў 1937 годзе. Тым не менш, ідэя духоўнага нацыянальнага служэння свайму народу застаецца ці не адзінай перспектыўнай ідэяй для сучаснай праваслаўнай царквы. Лім 12 верасня 1997 года. Духоўная літаратура. Святая Францішка Саль Філатэя, Гродно 1995 год. Антонія Бареллі, Фатімская вестка, Менск 1997 год. Святая Тэреза ад дзіцяткі Езуса, Дзве душы, Гродно 1997 год. Езус сярод нас, малітоўнік для дзяцей, Менск 1997 год. У маёй хатняй бібліятэцы адна паліца спецыяльна адведзеная духоўнай рэлігійнай літаратуры па-беларуску. Ёсць тут выданні праваслаўныя, каталіцкія абодвух абрадаў і пратэстанцкія. З асаблівай увагаю назіраю за гэтымі выданнямі, бо па ўздзеянні на маральнае, духоўнае станаўленне чалавека з рэлігійнай літаратурай не можа параўнацца нішто. Чаму так важная духоўная літаратура па-беларуску? Ды хаця б таму, што чалавек, які чытае новы запавет, ці штотыдзень карыстаецца беларускім малітоўнікам, ці спявае беларускую рэлігійную песню, ніколі не будзе пагарджаць і брыдзіцца гэтай мовай, бо пры яе дапамозе ён звяртаецца да Бога і размаўляе з ім. Аўра святасці міжволі кладзецца і на мову. З задавальненнем я аглядаю, як шчыльна застаўленая гэтая паліца. Па гэтых кніжках можна беспамылкова вызначыць і стаўленне да беларускага духоўнага слова розных хрысціянскіх канфесій. Так, пратэстанцкія выданні па-беларуску не вызначаюцца пэўнай паслядоўнасцю і хутчэй за ўсё залежаць ад ініцыятывы асобных прасвітараў ці вернікаў гэтых цэркваў. Параўнальна няшмат і праваслаўных выданняў, якія амаль усе выходзяць з асяродка брацтва трох віленскіх мучанікаў і беластоцкіх праваслаўных беларусаў. На жаль, не атрымала свайго працягу выданне асобных частак Бібліі ў беларускім перакладзе, якое распачала праваслаўная царква яшчэ ў 91 годзе, а вось грунтоўны пераклад новага запавету і псалмоў, выкананы на высокім узроўні Васілём Сёмухам, Менск 95 год, з'явіўся з благаславення архіепіскапа беларускай аўтакефальнай праваслаўнай царквы Мікалая. Грэка-католікі адразу пачалі адраджэнне сваёй царквы як царквы, апранутай у беларускую нацыянальную вопратку, таму і выдавецкая актыўнасць іх, нягледзячы на адносную нешматлікасць вернікаў, вялікая.
Бадай усё, што выдаецца уніятамі, выходзіць па-беларуску. Як адзін з цікавых іхніх праектаў можна назваць выданне пачатку старога запавету «Кнігі роду, быцця» у перакладзе Ўладыслава Чарняўскага, Менск, 97 год. А бясспрэчную перавагу па колькасці беларускіх выданняў трымае рыма-каталіцкі касцёл, універсалізм і інтэлектуальны ўзровень мясцовай эліты якога дазволіў вельмі хутка вызначыцца з асноўнай моваю выданняў на карысць беларускай. Некалькі выдавецкіх асяродкаў, толькі 3 з іх у Менску, штогод выпрадукоўваюць дзясяткі тысяч асобнікаў малітоўнікаў, катэхізмаў, спеўнікаў, часопісаў і календароў. Асобна адзначаю пераклады класічнай каталіцкай еўрапейскай літаратуры, сярод якіх вышэй праанатаваныя выданні Філатэі і дзеяў душы. Тым большай павагі заслугоўвае выдавецкая дзейнасць касцёла на Беларусі ў параўнанні з адносінамі да беларускай кнігі афіцыйных уладаў, цынічная палітыка якіх прывяла да катастрафічнага змяншэння выдання беларускіх кніжак у дзяржаўных выдавецтвах, у той час, як яшчэ вялікі Вальтэр адзначаў, што па адносінах дзяржавы да кнігі можна меркаваць пра разумовыя здольнасці яе кіраўнікоў. Лім 19 верасня 97 года. Гарт з успамінаў пра саюз беларускіх патрыётаў, глыбокае паставы 1945-1947 гады. Менск, наша ніва, 1997 год, архіў найноўшай гісторыі. Ужо даводзілася пісаць пра тое, што сваю гісторыю ў гэтым стагоддзі мы будзем вымяраць не савецкімі пяцігодкамі і ўчынкамі кіраўнікоў, а ахвярнасцю людзей у самыя жорсткія часы на карысць Беларусі. Кніга ўспамінаў пра беларускую пасляваенную глыбоцкую і пастаўскую моладзь добры ўклад у гэтую праўдзівую гісторыю Беларусі. Выхаваныя ў духу беларускага патрыятызму ў беларускіх школках, паадкрываных у вайну старэйшай беларускай інтэлігенцыяй, яны адчулі натуральную патрэбу супраціву русіфікацыі, якая праводзілася ў Беларусі ў пасляваенны час. Рускія выкладчыкі ў глыбоцкай і пастаўскай педвучэльнях адкрыта пагарджалі беларускай мовай, не жадалі яе вучыць, зніжалі за адказы на ёй адзнакі. У выніку паўстала падпольная беларуская арганізацыя, якая ставіла за мэту прапагандаваць незалежнасць, нацыянальную сімволіку, бараніць беларускую мову. Як піша ва ўспамінах кіраўнік глыбоцкай арганізацыі Васіль Мядзелец, сэнс нашага згуртавання мы бачылі ў заўсёдным адчуванні свайго абавязку думаць пра Беларусь, дзейнічаць на карысць Беларусі, беларускай справы. Арганізацыю хутка выкрылі, і больш за 40 яе ўдзельнікаў, яшчэ фактычна дзеці, атрымалі ад 10 до 25 гадоў зняволення. Літасці не было нікому. Так 16гадовая Ліна Бароўка з глыбокага атрымала 10 гадоў зняволення і была даведзеная да такога стану, што амаль увесь свой тэрмін адбыла ў інваліднай брыгадзе. Леў Бялевіч будаваў МАЗ, а Людміла Краснадубская, арыштаваная цяжарнаю, нарадзіла ў турэмнай бальніцы, была адпраўлена ў лагерную калонію маці і дзіцяці, якая месцілася ў Хальчы пад Гомелем, і ад недаядання страціла там свайго першынца. Не ўсе яны вярнуліся з лагера. Як піша Антон Фурс, мы не мелі маладосці, яна была бессаромна распята на калючым дроце, але мы не шкадуем ні аб чым. Пры чытанні гэтай кнігі ў мяне ўвесь час узнікалі параўнанні. Вось зараз, пасля кароткай адлігі беларускага адраджэння пачатку 90-х, дзеці гэтай адлігі спрабуюць супраціўляцца татальнай русіфікацыі, якая абрынулася на нашыя галовы. Тыя пастаўскія і глыбоцкія юнакі і юначкі пад пагоняй і бел-чырвона-белым сцягам прымалі прысягу на вернасць Беларусі, а сённяшніх стаўбцоўскіх хлопцаў абвінавачваюць у тым, што яны вывешвалі ў горадзе нацыянальныя сцягі і пісалі на сценах «Жыве Беларусь».
Тым было па 16-18 гадоў і гэтым Алексею Шыдлоўскаму 18, а Вадзіму Лапковічу 16. Тых катавалі пры допытах, выбівалі паказанні і тут збіваюць у жодзінскім СІЗА. Алексея Шыдлоўскага за тое, што абвясціў галадоўку так, што ён трапляе ў турэмную бальніцу. Справу тых вёў сам Берыя, і справа гэтых таксама вядзецца па тэлефоне з Менска. Сваякоў тых прымушалі даваць паказанні, а за адмову жорстка каралі. І жонку Шыдлоўскага вось ужо 4-й раз запрашаюць у КГБ на размову, выціскаюць паказанні супраць мужа, пагражаюць таксама пасадзіць. А маці Лапковіча за тое, што адмовілася даваць паказанні супраць сына, пракурор Стоўбцаў адмаўляе ў спатканні з ім. У 1947 годзе Глыбоцкіх і Пастаўскіх пасадзілі за Беларусь. Мінула паўвека, і ў нашыя дні Стаўбцоўскіх і Менскіх таксама саджаюць за Беларусь, так што гарт мае добрую перспектыву працягу. Лім 26 верасня 97 года. Гісторыя злачынства. Светлана Алексеевич, «Чернобыльская молитва», Москва, издательство «Остожье», 1997 год. Беручы ў рукі гэтую кніжку, я шчыра прызнацца ставіўся да яе з пэўным недаверам, што новага, асабліва гомельцам і магілёўцам, можна сказаць пра Чарнобыль. У кожнага з нас ён свой, але, як і кожная ўсенародная трагедыя, ці то вайна, ці то якая іншая катастрофа, чарнобыльская трагедыя неабдымная. Да ўсяго яна яшчэ бясконца расцягнутая ў часе, і параўнаць яе можна хіба што са шматгадовым выгнаннем габрэяў, якое назаўсёды ўвайшло ў гісторыю і кроў габрэйскага народа. Цяпер беларусы і Чарнобыль, мабыць, таксама звязаны навечна. Вось і ў гэтай кніжцы пра, вобразна кажучы, уласны зубны боль я знайшоў шмат чаго цікавага і кранальнага. Для творчай манеры Святланы Алексеевич прысутнае жаданне знаходзіць і паказваць бясконцыя варыянты самага-самага, таго, што як магнітам прыцягвае людзей, каханне і смерць, з чаго па сутнасці і складаецца жыццё чалавека. Жыццё людзей, якія наўпрост дакрануліся да Чарнобыля ці жывуць у ягоным полі прыцягнення, кардынальна змянілася, бо гэта жыццё людзей, якія дакрануліся да смерці, разумеюць яны тое ці не. Асабістыя ўражанні ў гэтых споведзях, сабраных аўтаркай, мяжуюць з грунтоўнымі абагульненнямі. Так былы дырэктар Інстытута ядзернай энергетыкі Васіль Несцярэнка называе гісторыю Чарнобыля гісторыяй злачынства. Аварыя здарылася ў грамадстве, дзе працавала КГБ, таемны вышук, глушыліся заходнія галасы, тысячы табу, партыйных і вайсковых таямніц. У грамадстве, якое прывучылі слепа падпарадкоўвацца, бязмежна верыць свайму кіраўніцтву. Калі яшчэ раз рване, адбудзецца тое ж самае, прагназуе ён. Мы ўсё яшчэ сталінская краіна. Байцы партыі гналі людзей на першамайскія дэманстрацыі і самі часам кідаліся на амбразуры. Калі я злачынца, дык чаму я забіваў уласнае дзіця, апраўдваецца адзін з першых сакратароў, які стаяў на першамайскай дэманстрацыі разам з дачкою. Ведаў, а стаяў, монстры кіравалі даверлівым народам. Я верыў, інжынер з 20гадовым стажам, добра знаёмы з законамі фізікі. Я ж ведаў, што з гэтых мясцін трэба сысці ўсяму жывому, хоць бы часова, але мы добрасумленна праводзілі замеры і глядзелі тэлевізар. Што ўжо казаць пра простых людзей? Вясковых людзей болей за ўсіх шкада, яны нявінна пацярпелі, як дзеці, заўважае адна са спавядантак. Няма сэнсу пераказваць споведзі гэтых простых людзей, бо яны як незагойныя раны, і аўтарка па-майстэрску перадала іх, і ў кожнай такой балючай кроплі адбіўся цэлы сусвет, які варта перажыць кожнаму асабіста. Мы звыкліся з Чарнобылем так, як звыкаюцца з памерлым, які доўга ляжыць у хаце.
І добра, што з'яўляюцца такія кнігі, якія заўсёды нагадваюць нам і ўсяму свету: не спіце, будьце людзьмі. Шкада, што кніга ўбачыла свет па-за межамі Беларусі, але, пэўна, ёсць на гэта свае прычыны, і ці не пра гэтыя прычыны будзе напісана наступная кніга пісьменніцы. Лім 3 кастрычніка 97 года. Вялікдзень. Ірына Богданович, Вялікдзень, вершы. Менск, беларуская каталіцкая грамада, 1993 год. Цікава часам пагартаць не стары яшчэ зборнік вершаў, на які чамусьці, калі ён выйшаў, так і не з'явілася рэцэнзія, і зборнік, адразу прызнаюся, добры, і паэтка вартая, а вось ніхто так і не напісаў. Таму я з задавальненнем выпраўляю гэты хіб у нашым літаратурным працэсе, бо кожны тады можа падумаць, а на што пісаць і выдавацца, калі нават на добрыя зборнікі і ніякай рэакцыі. Я гартаю яго ўжо каторы раз, і ў мяне ўзнікае ні з чым не параўнальнае пачуццё асалоды і эстэтычнага задавальнення ад паэтычнага свету, створанага аўтаркай, пра што б яна не пісала. Прыемная літаратурнасць вершаў Ірыны Богданович, душу якой кранае аўтограф Эпімаха Шыпілы, дробных літарак прыгожы ланцужок, якая пазнае па крыптанімах і псеўданімах блізкіх і даўно знаёмых мне людзей, якая ўрэшце чытала Біблію і можа нязмушана выкарыстаць біблейскі вобраз: «Я сню, што я прыйшла Марыяй Магдаленай і не знайшла цябе ў труне, распяты край». Прыемная любоў паэткі да Вільні, а хто са сведамых беларусаў не любіць Вільню, гэты дзівосны старадаўні горад, горад старых пажоўклых балонак, гэтыя муры здаўна ўлюбёнай Вільні, малюнак сэрцу дарагі, дзе ў дворыку старым, дзе выгляд запусцення і забыцця царуе, стаім і мы. Прыемная і асабістая шчырасць Ірыны Богданович, якая просіць Усявышняга: «Господзе, душу маю крані, ласкаю світальнага пагляду, над сабой тваю прымаю ўладу, і слабую ты мяне ў прынадах і спакусах дня абарані». Яна добра ведае свае слабасці, але гэта ж зноў прыемныя слабасці жанчыны. Я ізноў, мітуслівая пані, паддаюся прынадам, спакусам. Гэты вэрхал жыццёвы заманіць, зачаруе мядовым прымусам, ад яго адлучыцца не змога. І натуральна, што ў такой жанчыны жаданы мужчына — гэта князю мой светлы, ці рыцар самотны, ці вершнік з забароненага герба. І хаця ў асабістым жыцці яна, як сама прызнаецца, з тых, што не ўмее паляваць, я з тых, каго заўжды палююць, але грамадзянскі яе розум востры і дакладны, мусіш, хоць і не надта прыемна, пагаджацца з паэткай, што фарысеі мелі толькі адзін і нядрэнна аплочаны клопат, навучалі аб краі, што гэта задворак Расеі. І таксама хочацца разам з ёй верыць, што край усё ж прадмесце Еўропы. Жаноцкая няўпэўненасць урэшце аказалася ведушчаю, і тады, калі ўсе спявалі гімны разумнаму беларускаму народу, які раптоўна ўскочыў у цягнік незалежнасці, паэтка ціха з жалем заўважала: «О, якою жабрачкай глядзіся, айчына мая!» У характары жанчыны вагацца і сумнявацца, гэтыя сумневы не замутняюць чыстай плыні вершаў Ірыны Богданович, краса якіх у празрыстасці і жаноцкасці. Лім 10 кастрычніка 97 года. Авантурнік Сімпліцісімус. Ганс Якоб Крыстофель фон Грімельсгаузен. Апісанне жыцця аднаго дзіўнага шалапута. Менск. Мастацкая літаратура. 1997 год. Калі літаратурная праца ў Беларусі зараз справа няўдзячная, бо ў цане толькі прыдворныя пісьменнікі, ды і тых не надта каблашчылі, то што ўжо тады казаць пра перакладчыкаў?
Яны, на погляд некаторых аматараў беларушчыны, што дарваліся да дзяржаўнага стырна, увогуле займаюцца варожай дзейнасцю. Не каб прывучыць беларусаў да думкі, што без великага і магучага нам нікуды, як гэта робяць, напрыклад, тыя з беларускіх пісьменнікаў, што працуюць у новаствораным часопісе «Всемирная літаратура», дык гэтыя яшчэ і перакладаюць на беларускую творы сусветнай літаратуры. Вось да такіх дзівакоў адносіцца і перакладчык Васіль Сёмуха, які ўласным прыкладам паказвае, што трэба рабіць у сённяшняе бясчасце. Працаваць, не сядзець, склаўшы рукі, каб, калі загляне сонца і ў нашае аконца, найбольшы і найтрывалейшы быў той падмурак, на якім узнімаецца будынак беларушчыны. Васіль Сёмуха перастварыў па-беларуску вядомы нямецкі сярэдневяковы раман Грымельсгаузена. Я недарма ўжыў гэтае слова «перастварыў», таму што пераклад Сёмухі нешта большае за звычайны літаратурны пераказ. Перакладчык літаральна пераапрануў складаны па структуры і моўнай матэрыі барокавы твор у беларускую вопратку. Можа, таму даўнія падзеі 30гадовай вайны ў Нямецчыне, як і лёс галоўнага героя твора Сімпліцысімуса, падаюцца нам прынамсі не чужымі. Вёску прастадушнага хлопчыка Сімпліцыя паліць банда жаўнераў-валацугаў, сам ён трапляе на пэўны час на выхаванне да пустэльніка, які закладае ў ім хрысціянскія дабрадзействы, а потым жыццё выносіць яго ў вялікі свет, дзе па канонах тагачаснага еўрапейскага барокавага рамана надзвычай хутка мяняецца жыццёвая сітуацыя. Лёс перакідвае Сімпліцыя з аднаго варожага стану ў другі, то даючы яму нечаканае багацце, то імгненна адбіраючы яго. Сімпліцый мяняе прафесіі, знаёмых, сяброў і ворагаў, жонак і каханак, аказваецца то ў цёплай Францыі, то ў дрымучай Расіі. Усе гэтыя прыгоды, тым не менш, не прыносяць шчасця герою рамана, і ён, паспытаўшы ў гэтым свеце ўсяго, чаго можна, вырашыў адысці ад ягоных вабаў у пустэльню дзеля спазнання самога сябе. І сапраўдным прысудам штодзённай мітусні гэтага свету, які і сёння гэтаксама не выпускае душу чалавека са сваіх абдымкаў, гучыць развітанне Сімпліцыя са светам, пачатак якога не ўтрымліваюся не працытаваць. «Бывай, свеце, бо нельга на цябе не спадзявацца, не абаперціся. У доме тваім ужо знікла мінулае, з рук сплывае цяперашняе, а будучае не прыходзіць ніколі. Самае трывалае валіцца, самае моцнае рассыпаецца пылам, і самае вечнае канчаецца. І ты, мёртвы сярод мёртвых, і за ўсе стагоддзі не дасі нам ані хвіліны жыцця. Бывай, свеце, бо ты бярэш нас у палон і не вызваляеш, ты вяжаш нас і не развязваеш, ты засмучаеш і не суцяшаеш, ты рабуеш і не аддаеш на рабаванага. І няма ў цябе радасці без маркоты, міру без нязгоды, любові без злосці, спакою без страху, паўнаты без нястачы, гонору без заганы, маёмасці без нячыстага сумлення, стану без незадаволенасці і дружбы без фальшу. Лім 17 кастрычніка 97 года. Гісторыя эканамічнай думкі. Андрэй Дэні. Гісторыя эканамічнай думкі. Менск. Тэхналогія. Беларускі фонд Сораса. 1996 год. У серыі «Адкрытае грамадства», якая выходзіла за сродкі фонду Сораса, паспелі ўбачыць свет самыя разнастайныя кнігі з эканамічнай, гістарычнай, палітычнай еўрапейскай думкі. Выглядалі яны трохі дзіўнавата ў кантэксце дзяржаўнай палітыкі русіфікацыі і, мабыць, з'явіліся адной з прычынаў закрыцця фонду. Дэмакратыя ў Беларусі за папярэднія гады паспела трывала знітавацца з беларушчынай, і таму цяпер, калі церпіць дэмакратыя, разам з ёй церпіць і беларушчына. Вось і пра гэтую беларускую кніжную серыю мы гаворым, прынамсі зараз, у мінулым часе.
Але ўжо сёння можна сказаць, што навізна тэмаў, якія ахапіла вышэйзгаданая серыя, а ў сувязі з гэтым і нетрадыцыйныя пошукі перакладчыкаў, пакінулі прыкметны след у беларускай культуры, у развіцці сучаснай беларускай мовы, паказалі яе практычна неабмежаваныя магчымасці. Слухаючы часам развагі тутэйшых і наезжых культуртрэгераў пра неразвітасць беларускай мовы, міжволі пачынаеш думаць пра беднасць іхніх мазгавых звілінаў. Бо ж лагічна вынікае, што мова, якая па сваёй структуры, граматычных, лексічных, сінтаксічных магчымасцях сярод еўрапейскай палітры моў нічым у горшы бок не вылучаецца, не можа быць асабліва кепскай ці асабліва беднай. Пра гэта яшчэ 100 гадоў таму сказаў для ранейшых асталопаў Францішак Багушевіч: «Мова нашая ёсць такая ж людская і панская, як і французская, альбо нямецкая, альбо іншая якая». Размова можа ісці толькі пра незапатрабаванасць беларускай мовы, пра яе свядомае заціранне і прыніжэнне. Вось я разгортваю наўгад гісторыю эканамічнай думкі і яшчэ раз пераконваюся, што пісаць па-беларуску можна пра ўсё. З цікавасцю я даведаўся з кнігі, што Томас Мор, бацька утапічнага сацыялізму, быў канцлерам англійскага каралеўства і падчас спрэчкі Генры VIII з папам асудзіў караля за адыход ад каталіцтва, адмовіўся ад канцлерства, быў кінуты ў турму і пакараны смерцю. А Тамаза Кампанела, камуніст сярэднявечча, на пачатку быў законнікам, потым замысліў аддзяліць Калабрыю ад Іспаніі, каб пабудаваць там камуністычнае грамадства, за што 27 гадоў адсядзеў у вязніцы, дзе і напісаў свае асноўныя філасофска-палітычныя і літаратурныя творы. Кніга гэтая нават для непрафесіянала дае ўяўленне пра эканоміку як пра навуку, якую трэба шанаваць, старацца авалодаць ёю, абыходзіцца з ёю асцярожна і ўдумліва, а не імкнуцца згвалтаваць яе. Бо за насміханне валадароў над яе законамі мусіць расплачвацца сваім дабрабытам увесь народ. Лім 24 кастрычніка 97 года. Цікавая кніжка. У беларускім батальёне не ўладаючыя беларускай мовай у падафіцэры не прайзводзяцца. З цыркуляра беларускага батальёна ў літоўскім войску. У Беластоку ў 1995 годзе пабачыла свет надзвычай цікавае гістарычнае даследаванне вядомага беларускага гісторыка, які жыве ў Польшчы, Олега Латышонка, «Беларускі фармацыя войсковая». Цэлая змагарная эпоха даўжынёю ў 7 гадоў з 1917 па 1923 год ахоплена ім, калі беларусы са зброяй у руках адчайна прабіваліся да незалежнасці. Савецкія гісторыкі старанна імкнуліся сфальсіфікаваць нашую праўдзівую гісторыю, і ў тыя гады, паводле іх, па беларускіх лясах гойсалі адно бандыты. У той час, як Олег Латышонак падрабязна распавядае пра беларускі вайсковы рух у 1917 годзе, цэнтральную вайсковую раду, якая прычынілася да ўтварэння БНР, вызваленне Менска ад бальшавікоў у лютым 18 года беларускімі атрадамі, пра беларускія палкі ў Менску і горадні, беларускія вайсковыя адзінкі ў літоўскім войску, пра беларускую вайсковую камісію, пра змаганне беларускага войска Станіслава Булак-Балаховіча, а таксама пра збройны супраціў першай слуцкай брыгады стральцоў і пра беларускую партызанку ў першай палове 20-х гадоў. Савецкім гісторыкам было што хаваць. Аказваецца, тысячы і дзясяткі тысячаў беларусаў змагаліся супраць расейскага панавання, савецкай улады і камуністаў, жадаючы быць гаспадарамі на сваёй зямлі. Формы гэтага змагання былі разнастайныя, але, на жаль, не было моцнай палітычнай арганізацыі, якая б здолела аб'яднаць збройны незалежніцкі рух у адзінае цэлае, не было матэрыяльнай і фінансавай падтрымкі еўрапейскіх дзяржаў. З гэтага даследавання я з цікавасцю даведаўся пра Койдынаўскую незалежную рэспубліку, якая ўтварылася ў лістападзе 20-го года і праіснавала 4 дні.
Я даведаўся, што ўпершыню бел-чырвона-белая адзнака ў вайскоўцаў беларусаў была зацверджана 11 снежня 1917 года і што зараз я жыву ў той частцы Менска, якая ў лютым 18 года кантралявалася польскай камендатураю, а працую на тэрыторыі, якая была пад кантролем беларускіх вайсковых атрадаў. Я з замілаваннем гляджу на фотаздымак беларускіх вайскоўцаў, што на вокладцы кніжкі, светлымі поглядамі пазіраюць яны на нас, на цэшках праглядаюцца замглёныя ад часу пагоні, беражліва распрастаны ляжыць на каленях наш сцяг. Пасля прачытання даследавання ў мяне склалася перакананне, што нашы продкі спрабавалі зрабіць немагчымае ў выключна неспрыяльных для Беларусі умовах. Падаецца, што іхнія нашчадкі значна больш рахманыя і баязлівыя. Сённяшняе ж беларускае войска, якое стаіць на нашых землях, па духу якое хочаш, толькі не беларускае. Чым толькі ў школе і ў ВНУ нам не забівалі галовы. Вось жа, пачытаўшы такое даследаванне, пачынаеш разумець, гэта наша праўдзівая гісторыя. Лім 25 кастрычніка 1996 года.